зараз дасылаць гэтыя але калі ж хаціце, каб гэтыя каментары былі агучаны, мабыць, ці мадэратары канферэнцыі, ці нашым вядомцамі, маім калегай, Каверні, то калі ласка, дасылайце гэтыя каментары на платформу ці ў аплікацыю «Новая Беларусь». Як гэта робіцца? Калі у вас ёсць аплікацыя, то заходзіце там на канферэнцыю і можете долучацца да розных панеляў, пісаць свае каментары. Частка з іх будзе выведзена на экран, калі адбудзецца панель, частку з іх выдадуць мадэратары, а частку з іх я пераадрасую нашым гасцям, удзельніцам і удзельнікам. Калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, калі ласка, пераходзіце па спасылцы ад гэтай трансляцыі. Калі вы знаходзіце Беларусі, выкарыстоўвайце, калі ласка, VPN. Рыхтуйце свае пытанні і будзем назіраць разам. Сябры, мы робім усё, каб пратэставаць нашу тэхніку, наш эфір і таксама падрыхтаваць нашых удзельніц і удзельнікаў. Таму, калі ёсць нейкія памылкі ці непаладкі, калі ласка, таксама пішыце, гэта будзе падтрымліваць наш эфір. А я нагадваю, што свае пытанні вы можаце дасылаць, калі пачнуцца панелі і канферэнцыя у аплікацыі «Новая Беларусь». Калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, калі ласка, выкарыстоўвайце спасылку пад гэтай трансляцыяй на канале Светланы Ціханаўскай. Пераходзіце па ёй, але выкарыстоўвайце VPN для вашай бяспекі. Ну, а мы пачнем задаваць нашыя пытанні. Як разумееце, яны будуць больш такія нефармальныя, мабыць, нейкія і цяжкія. Зараз знойдзем, пачнем з моладзі. Выбачай, sorry. Чаго чакаеш ад канферэнцыі? Чакаю, што не стане гаршэй, чым было. Вось. А якая тэндэнцыя? Вось першая, другая канферэнцыя. На гэтай ужо шмат пытанняў, шмат панеляў, але ці рэлевантныя вось гэтыя тэмы, якія будуць абмяркоўвацца? Па сутнасці так, але будзе цікава паслухаць, таму што, як па мне, вось гэта пытанне экспертнасці, якое апошнімі часамі шмат падымаецца, яно, канешне, і актуальна для гэтай канферэнцыі, таму што не ўсе спікеры, як па мне, якія будуць выказвацца, маюць экспертызу для таго, каб выказвацца і каб гэта было, напэўна, цікава слухаць. Але я думаю, што і з гэтым справімся. Тут галоўнае, каб гэта ўсё не замыкалася на тых людзях, якія удзельнічаюць у панелі, каб мы тут ужо разам усё неяк сапраўды абмеркавалі. Так, зразумела, вось у вас ёсць магчымасць задаваць пытанні, таксама каментаваць. Калі вам нехта не падабаецца, калі ласка, пішыце. Калі падабаецца, стаўце вашыя падабайкі. Некалькі словаў, якую арганізацыю прадстаўляеш, калі, мабыць, нашы гледачы могуць не ведаць. Так, я з фракцыі Каардынацыйнай рады моладзевы наступ, таксама з моладзевага блока, а яшчэ з Беларускай нацыянальнай моладзевага савета рада.
І зовуть себе, ну давай уже самопіяр. Да, і зовуть мене Ліза Прокопчик, підписуйтесь. Дякую вялікі, підписуйтесь так само на наш канал, як кажуть ось гэты маладыя блогеры. Іду яшчэ шукаць якіх-небудзь людзей, якія адкажуць. Ну, мабыць, Яўген. Вітаю. Прывітанне. Яўген Магда, прадстаўнік Украіны ў нашай гэтай такой новай Беларусі. Мне падаецца, гэта добра, калі ёсць вось такая Украіна в нашай Беларусі. Калі ласка, скажыце, чаго чакаеце ад канферэнцыі? Вы ўжо дзяліліся сваім меркаваннем, што можа адбыцца, што не можа, але для вас асабіста, як ад прадстаўніка Украіны, што вам цікава і чаго хацелось бы? Мені цікаво побачити нових людей нової Білорусі. Тому що якщо не буде процесу оновлення, то в принципі буде складно розраховувати на те, що щось буде рухатись вперед. Це раз. Друге, я чекаю відвертої розмови, тому що білоруські демократичні сили зараз, буквально зараз, влітку, отримали там низку ударів. І від того, як вони демонструють свою готовність на них відповідати, я думаю, залежить їхнє майбутнє. Просто я не думаю, що зараз вже треба готуватися до ювілею, що буде наступного року, 5 років 2020 року. Треба говорити про те, які є конкретні дії. Це не означає, що треба розкривати всі карти. Ми ж прекрасно розуміємо, що у Лукашенка достатньо потужні спецслужби, і Росія з ним грає в цих питаннях. Це все ясно. Але треба бути проактивними, а не реактивними. Тобто, тим більше, що у білорусів не лише партизанські традиції, але й імідж IT-нації і імідж людей активних, небайдужих, і багато досвіду самоорганізації. От його б треба показати можливо і тут на конференції, і в подальших діях. Ёсць такое больш нефармальнае пытанне, гэта пра досвед украінцаў, якія ўжо зараз праз гады навучыліся даваць такую зваротную сувязь сваёй дзяржаве, сваім медыа, сваім прадстаўнікам. Калі каментуюць, гавораць, што падабаецца, што не падабаецца. Беларусы ў гэтым больш такія сціплыя, мы ўсё ж такі, гэта нашы, будзем іх падтрымліваць. Гэта не нашы, таму дрэнна. Як вось навучыцца даваць гэты такі зварот, свабодны зварот, зваротную сувязь? Треба просто, як кажуть, жити на свої гроші і жити власним розумом. І я думаю, що це дозволить достатньо багато питань одразу вирішувати. Бо якщо ми будемо говорити, що давайте робіть так, чи давайте робіть інакше, то це буде не зовсім правильно. Я як хочу сказати, моя послідовна позиція, я достатньо залучений в білоруський контекст. Але я не вчу білорусів, як їм жити. Тобто я готовий розповідати про український досвід, готовий його транслювати, готовий ним ділитися. Але от сказати, робіть як українці, ні, ми не родичі, ми сусіди. Я вчора про це говорив, що нам, можливо, треба провести ще низку соціологічних досліджень, як медичних аналізів, щоб довести, що ми не сіамські близнюки, а сусіди, які просто мають 1084 кілометри спільного кордону, і цей кордон має бути для нас місцем, через яке, як через сито проходить найкраще, все погане затримується. Дякую вялікі, дякую, Яўген. Дякую. Яшчэ будзем шукаць, з кім зможам абмеркаваць нашу канферэнцыю. Гэта будзе адбывацца на кожнай паўзе, каб вам было, не ведаю, ці можна ў гэты час сказаць, што каб было цікава, але каб вы маглі свае пытанні рэалізаваць і даслаць, праз мяне, ці праз нашага вядоўцу, ці праз нашых мадэратараў. Таму, калі ласка, назірайце, зараз яшчэ зададзім нейкія пытанні. Пойдзем глядзець, хто чаго чакае. Звяртаю вашу ўвагу, што вось гэтая канферэнцыя. А пойдзем сразу за культуру. Вітаю, Сергей. Мы ў прамым эфіры, ўжо канферэнцыя ідзе. З вас вядома пра культуру. Пра культуру і пра справаздачу. Першае пытанне, якое прыхадзіла ў анкетах зваротнай сувязі. Калі ласка, справаздачцеся за тое, што произошло ў культуры. Гэта было пытанне да Аліны Коўшык, як да прадстаўніцы кабінета. Рада таксама
ці, мабыць, я памыляюсь, што гэтая арганізацыя, яна атаясамлівае сябе таксама з кабінетам, гэта частка культурнай палітыкі кабінета і офіса Ціханаўскай. Ну, мы супрацоўнічаем, у прынцыпе, з усімі палітычнымі сіламі дэмакратычнымі, потому что культура – гэта тое поле, дзе можна паразумецца. І, ў прынцыпе, культура – гэта пра ўсіх нас, таму тут няма ніякіх ворагаў, ці супернікаў, ці канкурэнтаў, ці апанентаў, таму што гэта тое, што павінна нас прыміраць. Што да вынікаў па культуры, зараз мы якраз фінішуем вялікі праект з дацкім інстытутам культуры і Еўракамісіяй Art Power. Ось зараз адбываецца непасрэдна да 6 жніўня апошні конкурс на мабільнасць. Таму, калі хтосьці хоча кудысьці з'ездзіць, каб павысіць кваліфікацыю, атрымаць новыя сувязі, то яшчэ не позна запоўніць заяву. На жаль, запыт велізарны, сродкаў не хапае. Это вечная праблема ўсіх конкурсаў, у прынцыпе. Недзе парадку больш за 12 мільёнаў еўра, калі вось такі агульны бюджет усіх заявак, пададзеных нам за 2 гады, пры магчымасцях у 10 разоў меншых гэта закрыць. Таму для тых, хто падаваў праекты і не атрымаў станоўчага адказу, просто парада не адчайвацца. Гэта не значыць, што ваша ідэя кепская, гэта значыць, што просто трэба спрабаваць яшчэ. Гэта, як я не ведаю, з паступленнем ва ўніверсітэт, калі вы пра нешта марыце атрымаць нейкую спецыяльнасць, і з першага раза не атрымліваецца, значыць, трэба спрабаваць яшчэ. Давайте, добра, калі гэтыя праекты, якія знаходзяцца ў еўразвязе, на выездзе, то зразумела, што гэтыя людзі могуць самі шукаць нейкія сродкі. Што датычыцца праектаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, мабыць, вы можаце, не называя праекты, вядома, не называя нават тэму праектаў, расказаць, як адбывалася вось гэтая супраца з тымі праектамі, якія былі прадстаўлены з Беларусі, атрымалі гэтую падтрымку. Ці не было такіх праектаў? Я акурат на канферэнцыі буду разважаць наконт пераадолевання гэтага разрыву, скажем, паміж беларусамі па абодва бакі мяжы, таму што ён все ж такі адчувальны праз рэпрэсіі, праз санкцыі, праз пэўны інфавакуум унутры Беларусі. Але тым не менш, мы разглядаем Беларусь як адзіную культурную прастору, і ў гэтую прастору намагаемся ўцягнуць безумоўныя людзей з Беларусі і заклікаем таксама беларускіх людзей, якія робяць праекты тут, за мяжой, думаць пра ўключэнне тых людзей, якія ўнутры Беларусі ў якасці дызайнераў, фатографаў, мантажораў і гэта далей. Што да канкрэтных фактаў, то, конечно, праекты публічна мы не называем, але парадку паловы праектаў, якія атрымалі грант і выйгралі конкурс, за гэтыя 2 гады яны так ці інакш звязаны з Беларусю, альбо цалкам каманды ўнутры Беларусі нешта робяць, альбо там ёсць людзі з Беларусі. То бок гэта значная лічба, і мы спадзяемся, што калі конкурсы будуць далі, то гэтая лічба будзе павялічвацца, таму што мы зацікаўлены ў тым, каб беларусы па абодва бакі мяжы прыдумвалі нешта разам. І апошняе, гэта больш пра такую паралель з дзяржаўнай культурнай палітыкай, якая ёсць і была заўсёды, калі дзяржаўнае такое, тое, што падабаецца дзяржаве, падтрымліваецца грашыма, тыя, хто зарабляе сам, піша свае песні, дасылае на стрымінгі, зарабляе на карпаратывах, тыя як рабілі свой асабісты шоу-біз. Як у гэтай сітуацыі зараз, я так разумею, падтрымліваюцца нацыянальна арыентаваныя культурныя праекты, але мы бачым, што некаторыя гурты на то, каб запісаць свой альбом ці зрабіць свой кліп, яны либо гэтыя выдаткі асабістыя, либо робяць нейкія зборы. Як вам падаецца, якой можа быць гэта візія зараз, што рабіць камерцыйным, папулярным і тым, хто не можа зарабляць саму культуры, і як гэта можа быць у новай Беларусі? На цяпер у нас ёсць толькі ресурсы на тое, каб стварыць нейкае поле магчымасцяў, безумоўна, яно мізэрнае. Калі параўноўваць бюджэты, якія ёсць у нас на культуру і ў іншых краінах, то гэта, безумоўна, вялікая розніца. Наконт таго, як гэта павінна выглядаць, гэта тэма для вялікага абмеркавання, таму што залежыць, што і калі адбудзецца, але, безумоўна, мы зараз вывучаем вопыт іншых краінаў, як там фінансуецца культура, якім чынам працуюць культурніцкія арганізацыі, як падтрымліваюцца творцы, таму што, в прынцыпе, каб прывесці да камерцыйнага поспеху, таксама трэба стварыць умовы для маладых творцаў, каб яны раскрыліся.
Безумоўна, ёсць іншыя прыклады, і гэта выдатна, калі артысты прабіваюцца самі, але, на жаль, такіх прыкладаў менш, чым магло бы быць пры стварэнні такога адэкватнага поля магчымасцяў для паездак, для стажыровак, для адкрыцця новай аўдыторыі, для нейкіх тэхнічнага ўдасканалення і так далей. Таму працы ў нас вельмі шмат. Добра, мы яшчэ ўбачым, дзякуй вялікі, мы яшчэ ўбачым Сергея на 4-й ці 3-й панелі. Вы можете таксама паглядзець праграму. Зараз мы яшчэ пашукаем таго, з кім зможам пагаварыць. А вы, калі ласка, ужо можете дасылаць свае пытанні ў гэты чат. Таксама даваць сваю зваротную сувязь. Ці добра вам слыхаць, ці, мабыць, вельмі гучна, ці, мабыць, вельмі шмат людзей і гасцей. Ну добра, ну давайте, не проходите уже. Калі ласачка, чаго чакаеце ад канферэнцыі, глядзелі ли праграму і, мабыць, ёсць нейкія заўвагі, чаго не хапае на гэтай канферэнцыі, якога пытання? Дзень добры, не хапае пытання такога, калі же мы пачнем сапраўдную працу па тым, каб аб'яднаць нас усіх і зрабіць такую супольнасць, каб мы маглі рабіць ужо законы свае нейкія дзеянні, якія будуць направляць нас на нашу перамогу. Законы якога асяроддзя? Гэта мы ўсё яшчэ пра Беларусь на яе тэрыторыі, ці неяк будзем разумецца адзін з адным вось тут, калі мы ўсё ж такі не ў Беларусі? Вось, калі мы тут, нам трэба рыхтавацца да таго, калі зменіцца ўлада ў Беларусі, калі мы яе зменім самі, бо мы народ, мы беларусы, і калі мы зменім гэту ўладу, мы павінны ўжо быць гатовыя весці каго весці? Людзей. Рабіць, каб ўжо былі законы ў нас на сельскае хозяйство, там, на промышленность, на все, каб мы уже были готовы до усяго, каб рабіць Беларусь нашу яшчэ лепей. І плюс яшчэ я бы добавил бы опыт западных наших коллег и американских, и китайских таксама, каб зрабіць там налоги, можа, якія-нибудь податки уменьшить для инвестиций в других краін, каб могли люди приезжать в нашу краіну и вести гроши. Зачем у Дубай? Да, навошта у Дубай вести гроши, калі можна гэта ўсё ў Беларусі зрабіць? Ну добра, гэта добры, дзякуй вялікі, гэта добры настрой. Як вы бачыце, у нас розныя удзельнікі, удзельніцы, ёсць тыя, хто будзе рабіць справаздачу пра тое, што зроблена, ёсць і тыя, хто вось выказвае свае думкі і неяк, ну, мабыць, фантазуе аб тым, як яно будзе у Новай Беларусі, ці, мабыць, падказвае, як трэба працаваць. Мы ўжо вельмі хутка распачнем нашу канферэнцыю. Калі ласка, пратэстуйце свае аплікацыі, паглядзіце, ці працуе у вас сайт. І самае галоўнае, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, калі ласка, выкарыстоўвайце VPN і дбайце пра сваю бяспеку, не забывайце пасля прагляду пачысціць, сделать бяспечным вашу прастору прасмотра. Гэта будзе адбывацца вось так. Вы памятаеце, вы не першы раз глядзіце гэты стрым, таму я спрабую заўсёды знайсці для вас розных гасцей. Калі ласка, мы ўжо хутка распачнем нашу канферэнцыю. Калі вы видите кого-то з гасцей, якія вам ужо падабаюцца, а вось, ну все, Барыс, вы самі гэта зрабілі. Калі ласка. Трансляцыя там ідзе, да? Да, гэта трансляцыя. Мы вось... Ну, давайте ўжо. Галоўнае пытанне гэтага года і такая прэтэнзія ва ўсім
вінаватыя журналісты. Калі рада балатавалася, выбіралася, журналісты недастаткова працавалі. Потым журналісты парушалі нейкія непісаныя этычныя законы, таму што, напрыклад, калі мы гаворым пра палітвязню, пра іх сем'і, мы можам выкарыстоўваць толькі свой гэты либо досвед, либо сваю эмпатыю. Раскажыце, як прайшоў гэты год для БАШ, асацыяцыі журналістаў, і, мабыць, ёсць нейкія цікавосткі, якія чакаюць нас ужо ў новым сезоне, нягледзячы на тое, што вельмі цяжка. Мы можам сур'ёзна размаўляць ці лепш жартаваць? Як вам падабаецца? Мы на канале Святланы Ціхановскай і на Маланцы, але вы можете сур'ёзна, а потым маленькі такі нейкая цікавостка. Глядзіце, пра выбары в Координацыйную раду можна колькі заўгодна казаць. Ужо дадзена ацэнак безліч розных, але то, што гучыць у пабліку, і то, што ёсць насамрэч, мне здаецца, это две вялікія рэчы. Мне здаецца, што дзякуючы медыйшчыкам ввогуле людзі ведалі пра гэтыя выбары. Можа быць, у некаторых палітыкаў ёсць прэтэнзіі, але як прафесійны журналіст я скажу, што это хутчэй неўменне некаторых асобных палітыкаў працаваць з медыа. Проста досведу няма. Блокі, якія ўжо дасведчаныя палітычныя, яны класна супрацоўнічалі. У Еврараду там з Белсатам літаральна кожны дзень кагосьці ў эфіры запрашала. Поэтому я бы сказал, што дзякуючы медыям адбыліся выбары. КР так ці не, і так это першая спроба, мне здаецца, яна даволі паспяховая, калі в плане колькасці. Конечно, яна так сабе рэпрэзентатыўная, але хай пра это спрачаюцца палітычныя аналітыкі і там, не знаю, іншыя людзі. На мой погляд, першы блін такі, які ёсць. Я бы, як казаў яшчэ перад всім, на мой погляд, варта было падтэрмінаваць выбары на паўгода і даць магчымасць кандыдатам, блокам ввогуле пракамунікаваць, раскруціць гэту сітуацыю. Адыдзем ад выбараў. Медыа за гэты год, я бы сказал, ситуация пагоршылася в плане фінансаў, на жаль. Мы тут все трох прысутныя, цудоўна это разумеем. Я ведаю, што многія калегі прыехалі асвятляць гэту канферэнцыю за ўласныя грошы. То есть мы дайшлі, на жаль, да сітуацыі, калі у рэдакцыі нават няма грошай аплаціць дарогу на канферэнцыю сваім супрацоўнікам. Это не гаворыць пра што мы ввогуле канец і все закрываецца. Гэта гаворыць пра тое, што журналістам яшчэ складаней, яшчэ больш прафесійна прыйдзецца працаваць і прыходзіцца ўжо цяпер, змагаючыся не толькі з ціскам ўнутры краіны, народных, на сем'і, на сваіх блізкіх, але і змагаючыся за кожную фінансавую, хаця б дробную падтрымку. Журналісты робяць выдатны, якасны прадукт. Вот чым адрозненне медыйнай прасторы ад палітычнай, я бы так сказаў, што медыа захавалі сувязь з беларускай аўдыторыяй. Палітыкі, можа быць, не заўсёды. Часам это палітыка сярод уехавшых. У нас, у медыйшчыкаў, мы кожны з нас па Google аналітыцы у ўласнага сайта бачыць, што нас чытаюць внутры краіны, нас абмяркоўваюць внутры краіны, можна адкрыць каментары на ўсіх нашых пляцоўках, паглядзець. Гэта важна захаваць. Страцім сувязь з аўдыторыяй, мы станем хваляй эміграцыі, чарговай хваляй эміграцыі, которая з'ехала і прапала. А мы хочам заставацца не эміграцыяй, а людзьмі, которые працуюць дзеля Беларусі і ствараюць сэнсы для Беларусі і дапамагаюць беларусам унутры краіны заставацца ў павестцы і атрымліваць інфармацыю. Нашы гледачы напісалі, што хочуць, каб я гаварыла, хто перад вамі. Вось гэта Барыс Гарэцкі, старшыня, так, старшыня? Намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, шэры кардынал медыаполя. Раз кардынал, тады вось гэтае пытанне, як гэтую сувязь захоўваць, ведаеце, зараз кожны першы, мне падаецца, ўжо не другі, гэта экстрэмісцкія матэрыялы ці экстрэмісцкае фарміраванне, і ёсць героі сярод нашых гледачоў у краіне, якія глядзяць, якія дбаюць пра бяспеку, але ўсё ж такі глядзяць і не хочуць адрывацца ад нас. Што рабіць з астатнімі, якія першыя могуць і не ведаць, што гэта экстрэмізм, а другие не хотят про эту бяспеку так дбать и клопотиться? Насамрэч, мяне натхняюць людзі, которые
не хочуць дбаць пра бяспеку, а працягваюць глядзець. Мы робім, все медыйшчыкі робяць шмат высілкаў для таго, каб ананімізаваць герояў, ананімізаваць нейкія гісторыі, але падаць іх, зрабіць для чытачоў магчымасць доступа з Беларусі. Ну, кожнае медыа, яно штодзённа воюе з гэтым, тому што мы разумеем, калі у карыстальнікаў Беларусі няма магчымасці зайсці на сайты і прачытаць інфармацыю, то тады няма сэнсу існавання такога медыа. Вось. Але мяне вельмі натхняюць людзі ўнутры краіны, которые все это працягваюць рабіць, карыстацца і абароненымі каналамі. Вот зноўку такі тут вялікае адрозненне таксама палітыкаў ад журналістаў, што яшчэ ў 21 годзе, калі мы вымушаны былі масава выязджаць, мы все ў рэдакцыях пачалі думаць пра бяспечныя каналы перадачы інфармацыі. Зрабіць для чытача так, каб чалавек, который вот глядзіць эту трансляцыю зараз у Менску, мог падзяліцца з Белсатам, ці з Бажам, ці з Зеркалам важнай інфармацыяй і пры гэтым застацца ў бяспецы. Мы гэта працуем над гэтым з 21 года, кожная рэдакцыя над гэтым б'ецца. Дзякуючы гэтаму у нас на старонках кожны дзень ёсць інфармацыі з Беларусі. Дзякую вялікі, будзем працягваць. Дзякую за ваши каментары. Дзякую вам за вашу працу. Дзякую. Калі ласка, далучайцеся да канферэнцыі. Вітаю. Вітаю. Вось такія каментары, яны бываюць розныя. У кожнага свой густ. Мы таксама з вами пойдзем у залю, там яшчэ паглядзім, ці ёсць у нас тыя, хто хоча з намі паразмаўляць. А калі не хоча, то прыйдзецца, таму што такая уж моя функцыя для вас. Сёння, калі ласка, пішыце. Гэта добрыя каментары. Вы можаце гэты эфір карэктаваць. Калі дрэнна слыхаць ці вельмі гучна, калі мы не разумеем, хто перад намі зараз, таму, калі ласка, пойдзем, паглядзім, як гэта адбываецца, тое, чаго вы не бачыце, але тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, ці тыя, хто працуе зараз з месцу, можа далучыцца да нас у эфіры і глядзець, як усё адбываецца. Калі ласка, давайте паглядзім, хто далучыўся да нас. Вельмі шмат людзей. Я нават зраблю пасля справаздачу, колькі людзей прыйшло на гэтую канферэнцыю. Гэта ўжо трэцяя канферэнцыя. Першая была ў 22 годзе ў Вільні. Год таму яна была ў Варшаве, мы зараз зноў у Вільні, і я хачу заўважыць, што людзей нашмат больш. Ну, добра, мы папалі вось на гэтыя перагаворы. Калі ласка, ну, пойдзем. У беларуса, калі няма вось такога шляху, мы пойдзем іншым шляхам, таму, калі ласка, далучайцеся да нас. Ну, паглядзім, хто можа з намі паразмаўляць. Вітаю. Вось мы і сустрэліся. А давайте сюды. У нас яшчэ ёсць час. Ну, калі ласка, вы ведаеце, якое пытанне асноўнае. Чаму сышлі, не задаю гэтае пытанне? Раскажыце пра тую арганізацыю, якую уже пачынаеце будаваць. І я хачу падкрэсліць, што вельмі прыемна, што вы на канферэнцыі, вы не пазбягаеце яе, і што вы разам з намі. Да, гэта і была ідэя прыехаць сюды, пабачыць за тымі людзьмі, якія з'яўляецца асноўнай часткай дэмакратычнага руху, бо для мяне гэта патэнцыйныя партнёры. Я б хацеў, каб новая ініцыятыва, якая называецца Агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, каб мы рабілі сваю справу разам з астатнімі удзельнікамі дэмакратычнага руха, бо тыя мэты, тыя задачы, якія мы ставім перад сабой, гэта еўраатлантычная інтэграцыя для Беларусі, яны вельмі амбітныя, вельмі складаныя, яны, конечно, запатрабуюць, каб мы рабілі гэтую справу разам. Ну, у некалькі словах ўсё ж такі пра то, як гэта можна расшыфраваць, бо, ну, напрыклад, тыя, хто ходзіць на такія канферэнцыі, мабыць, могуць здагадвацца, але ёсць людзі, якія глядзяць нас раз у год вось на гэтай канферэнцыі. Што гэта такое і чым будзеце займацца? Фактычна мы тут кажам пра геапалітычны выбар для Беларусі. Мы бачым, што тыя адносіны, якія рэжым Лукашэнкі выбудаваў з Расіяй, яны сталі вельмі небяспечнымі для нашай краіны, для нашага грамадства, дзяржавы, для нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. І ёсць усведамленне таго, што менавіта еўрапейскі выбар для Беларусі можа стаць тым месцам, дзе мы захаваем і сваю незалежнасць, дзе мы мацуем сваю нацыянальную ідэнтычнасць
З гэтым трэба працаваць. Трэба працаваць і з нашымі партнёрамі за мяжой, але таксама і размаўляць з беларусамі, каб яны больш ведалі пра Еўропу, пра еўрапейскі звяз, пра тыя магчымасці, якія чакаюць Беларусь у гэтай супольнасці. Я кажу таксама пра палітычны дыялог з НАТО, з Паўночна-Атлантычным альянсам, як галоўным фактарам стабільнасці і міру ў Еўропе. Ужо гэты палітычны дыялог распачаўся, нам трэба напоўніць яго практычнымі крокамі. Гэта можа быць і абмен інфармацыяй, гэта можа быць і сумесны ўдзел у мерапрыемствах, каб менавіта ўдзельнікі Паўночна-Атлантычнага альянса лепш ведалі сітуацыю Беларусі і прымалі тыя крокі, якія будуць адэкватныя нашым праблемам. Ну, ведаеце, было такое пытанне, яно прыходзіла ў зваротную сувязь і да Святланы Ціханаўскай форуму, да канферэнцыі. Яно і да вас, таму што вы гаварыце пра гэтую сувязь з Еўропай, але людзі задаюць пытанні па-руску, па-расейску. Кто вам сказал, что люди хотят в Европу, что у нас евроориентированная страна, если многие исследования показывают, ну понятно, это не на 9 миллионов, показывают, что люди все-таки привязаны к России и желают интеграции по некоторым, там кто-то в культуре, кто-то в дорогах, кто-то в экономике. На чым базуецца гэтая ваша гіпотэза? Ну, найперш я скажу, што ніхто не будзе Беларусь сілком цягнуць у новыя саюзы. Гэта рабіў Лукашенко з Беларусю, калі ён цягнуў у саюз з Расіяй. Мы такого рабіць не будзем. Але мы таксама разумеем, што на сённяшні дзень адносіны з еўрапейскім звязам і з нашымі еўрапейскімі суседзямі Літвой, Латвіяй, Польшай, ну і далей, Эстонія, Словакія, Чэхія, яны проста недапушчальна кепскія. А мы губляем у гэтым сэнсе. Патэнцыял гэтых адносінаў вельмі вялікі. І ў эканоміцы, і ў сацыяльнай сферы, і ў знешняй, і ў пытаннях бяспекі. Нам трэба аднаўляць гэтыя адносіны, нам трэба лепш разумець, я б сказаў бы, проста правільна разумець тое, што адбываецца ў гэтых краінах, і выбудоўваць нармальныя сувязі найперш са сваімі суседзямі, не з Кітаем, не з Індыяй, не з Інданезіяй, а найперш паляпшаць іх з тымі краінамі, якія сёння знаходзяцца побач з намі і заўсёды будуць з намі. Таму гэта працэс, які запатрабуе, конечно, наше лепшае разуменне таго, што такое еўрапейскі звяз, якія ён можа выгоды прынесці беларусам, але рашэнне па тым, каб Беларусь далучылася да еўрапейскага звязу, конечно, будзе прымаць беларускі народ. Дзякуй вялікі, дзякуй за ваши каментары і плённай працы. Дзякуй. Ну, сябры, ужо хутка. Я ведаю, што вы хаціце ўжо далучыцца да эфіру, але трэба, шаноўныя пані, калі ласка, не праходзьце. Вось такі у нас эфір, такая палітычная канферэнцыя. Ну, вы ведаеце, мы робім усё, каб вы усвядомілі, хто гэта, што адбываецца, і робім гэта неяк з харызмачкай, так? То есть петь будзем. І петь, і плясаць. Зробім усё. Вось усё тое, што вы робіце ў дзеле гнёта, ўсё тое, што вы робіце для таго, каб яго падтрымліваць. Раскажыце, як зараз выглядае сітуацыя. Калі ласка, прадстаўляйцеся, бо нашы гледачы хочуць ведаць, хто гэтыя шыкоўныя пані, чым займаюцца. Прывітанне, меня зовут Марыя Колесова-Гудзіліна, я прэзідэнтка Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека. І моя калежанка Ганна Мацієўская, польская юрыстка беларускага паходжання, партызанка. Вось, перш за ўсё, привет, Андрей, привет, Гнёт. Да, привет, Гнёт. Я надеюсь, што ён гэта паглядзіць. Так, ён гэта адслежвае. Зараз сітуацыя выглядае так, што ён зараз на хатнім арышце. Яго знялі з Інтэрпола, але гэта ніяк не дапамагае, таму што ў Беларусі з Сербіяй ёсць двухбаковае пагадненне. Яго зараз трымаюць усё так жа. Ён усё так жа з'яўляецца палітзняволеным. Чакаем апеляцыйнага суда, і гэта ўсё так жа, нічога не змянілася, зараз усё так жа цяжка, таму што ёсць магчымасць, 50, я не ведаю. Ну, карацей, ёсць магчымасць, таму што вельмі цяжка, няма гарантыі, што яго не экстрадуюць, і гэта можа адбыцца ў любой час. Яго таксама могуць завесці ў турму з гэтай хаты, з хатняга арышту перавесці апять у турму і гэтак далей. Вельмі цяжка. Таму у скорым часе Андрей апублікуе спасылку на збор. Вось, і мы хацелі вас папрасіць падтрымаць гэты збор, таму што калі Андрей не будзе ў стане аплаціць кватэру ў Белградзе, а просто паверце, што кватэра ў Белградзе каштуе больш, ніж кватэра ў Варшаве, нават у цэнтры. Альбо ў Вільні, так. Таму, калі ласка, падтрымайце, бо калі ён не аплаціць кватэру, то ён проста будзе мусіць з'ехаць у турму ў Сербію. Гэта
яшчэ больш негатыўна будзе сказвацца на яго і здароўі і таксама як бы нашых шансах, каб яго адтуль выцягнуць. Ну слухайце, трэба таксама пра яго больш казаць, калі у вас ёсць магчымасць, тых, хто глядзіць. Калі ласка, можна яму напісаць у інстаграме, у фейсбуке. Так, падтрымаць яго. Ён супер. Ну вось я разумею, гэта могуць зрабіць тых, хто Беларусі. Гэта не экстрэмісцкія сеткі, ведаем, не ведаем. Вось, калі ласка, калі вы ў Беларусі і выкарыстоўваеце VPN у гэтай трансляцыі, калі ласка, берыце Instagram, пішыце гнёту і пішыце, каб ён трымаўся і будзем трымацца разам, так? Так, публікуйце інфармацыю, дзякуй вялікі. Запрашаю да залі, а то там ужо чакаюць людзей. Калі ласка, мы з вами таксама ўжо другая наша спроба прайсці ў зал. А дзе можна сесці, як думаеш? Вітаю. Мы будзем працягваць з вами працаваць у эфіры пасля першай панелі, таму калі ласка, дасылайце свае каментары. Я нагадваю, што вы можете выкарыстоўваць аплікацыю «Новая Беларусь», калі гэта для вас бяспечна. Калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, калі ласка, пераходзьце па спасылцы пад гэтай трансляцыі і пішыце свае каментары на платформе «Новая Беларусь», якая з'яўляецца для вас бяспечнай, але, калі ласка, выкарыстоўвайце VPN і пасля зрабіце ўсё для сваёй бяспекі. Калі вы нас глядзіце, калі ласка, не адыходзьце сваіх камп'ютараў, не паказвайце, што праісходзіць. Калі вы нас слухаеце, таксама, калі ласка, глядзіце, каб за вамі ніхто не назіраў. Дзякуй вялікі, што вы з намі, і мы скора распачнем. Ну, вось бачыце. З хвіліны маўчання у памяць аб усіх тых, хто аддаў сваё жыццё за нашу з вамі свабоду. Дякую. У 2020-м беларусы зрабілі выбар. Мы былі ўпэўненыя, што неўзабаве пабачым новую Беларусь. Тады мы не ведалі, які доўгі шлях наперадзе. Але нягледзячы на ўсё, мы годна спраўляемся з новымі выклікамі. Сёння наша краіна апынулася на раздарожжы. Ці стане Беларусь ізгоем, сатэлітам Расіі, ці ўсё-ткі часткай еўрапейскай сям'і народаў? Гэта залежыць ад нас з вамі. Год таму мы заявілі аб сваім еўрапейскім выбары, і нашы заклікі падтрымалі ў еўрапейскіх сталіцах. Мы шукаем новых саюзнікаў, будуем новыя альянсы, дапамагаем Украіне, заклікаем адрозніваць беларусаў ад рэжыму, а Беларусь ад Расіі. Мы дабіваемся, каб не апусцілася новая жалезная заслона, каб візы выдаваліся, а межы былі адкрытыя. Мы адстойваем інтарэсы беларусаў, змагаемся за кожнага і кожную, дакументуем злачынства рэжыму, змагаемся за вызваленне палітвязняў, працягваем супраціў. Мы ўмацоўваем нацыянальную ідэнтычнасць, бо культура і адукацыя – фундамент для пабудовы дэмакратычнай краіны. І таму мы рэалізавалі буйныя праграмы і мерапрыемствы ў сферы культуры, якія аб'ядноўваюць дыяспару і людзей унутры Беларусі, падтрымліваюць нацыянальную ідэнтычнасць беларусаў. Арганізавалі дзясяткі выстаў, паказаў фільмаў, прэзентацый кніг, арт-перфомансаў і мітынгаў. Забяспечылі больш за 400 стыпендый для беларускіх студэнтаў для навучання ў ВНУ ЕС. Дабіліся выкладання беларускай мовы ў школах замежжа. Стварылі інтэрактыўную мапу беларускіх гісторыка-культурных мясцін. Мы кожны дзень адчуваем салідарнасць і ўзаемадапамогу.
Яны сталі асноўнымі рухавікамі ўмацавання нашай супольнасці. Дапамагаем палітвязням. Ад марафонаў салідарнасці да персанальных збораў і падтрымкі сем'яў зняволеных. Ладзім зборы беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне. Судзейнічаем легалізацыі беларусаў за мяжой. Эвакуюем людзей, якім небяспечна заставацца ў Беларусі. Дапамагаем пацярпелым праз службу «Адно акно». Мы сутыкаемся са знешнім ціскам, правакацыямі, спробамі нас раскалоць і запалохаць, каб пасеяць разлад паміж намі і спыніць барацьбу. Але мы вучымся слухаць і паважаць адно аднаго, будаваць новыя сувязі і ствараць актыўную і адказную супольнасць. Мы зразумелі, што менавіта ў еднасці наша сіла. Мы не здаёмся, нягледзячы на цяжкасці, і вырашаем нават самыя складаныя канфлікты. Падмурак нашай працы – людзі. За мінулы год мы зрабілі шмат важнага для нашай будучыні. Мы разам будуем новую Беларусь. Нягледзячы на перашкоды, беларусы і беларускі па-ранейшаму застаюцца незалежнымі, згуртаванымі і мацнейшымі за любыя абставіны. У 2020 годзе мы зрабілі выбар. І дзякую ўсім, хто ад яго не адмовіўся. Мы запрашаем на сцэну нацыянальную лідарку Беларусі, кіраўніцу аб'яднанага пераходнага кабінету, спадарню Святлану Ціхановскую. Калі ласка. Дарагія сябры, калегі, вітаю ўсіх удзельнікаў канферэнцыі «Новая Беларусь-2024». Вітаю прадстаўнікоў незалежных медыа і НДА, актывістаў і экспертаў, валанцёраў і блогераў, аднадумцаў і нашых калег. Вітаю шаноўных дыпламатаў, амбасадараў, прадстаўнікоў Літвы і Еўразвязу, нашых шаноўных міжнародных партнёраў. Вітаю прадстаўнікоў незалежнага дэмакратычнага руху, усіх, каму неабыякавы лёс Беларусі і беларусаў. А таксама цешуся нашым гледачам, хто далучыўся да нас ужывую і онлайн. Я гляджу ў зал і бачу вашыя вочы і разумею, што тут няма ніводнага чалавека, хто супраць Беларусі. Няма ніводнага, хто не хацеў бы свабоды для нашай краіны. Я ведаю, што вам цяжка. Цяжка тым, хто у Беларусі. Цяжка і мне. Але я таксама ведаю, што вы не спыняецеся. Не спыняюся і я. І сёння маё першае галоўнае слова – гэта «дзякуй». Я хочу адзначыць, як шмат мы зрабілі за гэты час і за гэты палітычны год. Зразумела, што атрымалася не ўсё, але атрымалася дакладна немала. І я падкрэслю, што атрымалася ў нас гэта толькі таму, што мы падтрымлівалі адно аднаго і робім гэтую працу супольна. Сёння сярод нас шмат людзей, з якіх можна браць прыклад, якімі можна ганарыцца і якімі можна натхняцца. Такіх, як Вольга Гарбунова, з яе камандай, якая запусціла службу «Адно акно». Такіх, як Павел Сапелка і Кацярына Дзейкала, якія з камандай «Вясны» і БХК дапамагаюць рэпрэсаваным. Такіх, як Тацяна Гацура-Яворская, якая запусціла і кіруе рэабілітацыйным цэнтрам «Ланка».
такіх як Вольга Зазулінская, Андрэй Стрыжак ці Алексей Лявончык, якія запусцілі службу хуткай гуманітарнай дапамогі. Такіх як Алеся Буневіч ці Ася Булыбенка, палітвязанкі, якія выйшлі на волю і адразу уключыліся ў працу. Такіх як Ірына Маклін, Александра Мамаева, Дмітрый Вассерман і іншыя прадстаўнікі народных амбасад, якія запусцілі праект «Пашпарт.орг» і дапамагаюць беларусам, што апынуліся ў выгнанні ці без дакументаў. Такіх як Аліна Коўшык ці Сергей Будкін, заступнікі беларускай культуры. Альбо Наталья Задзяроўская, якая стварыла музей вольнай Беларусі ў Варшаве. Такіх як Павел Латушка, які разам з камандай НАУ дакументуе злачынствы рэжыму, каб рэшце прыцягнуць яго да адказнасці. Такіх як Александр Міленкевіч, які не стамляецца нагадваць, што будучыня Беларусі ў Еўропе. Такіх як Артур Вакараў, плакаты якога вы сёння можаце бачыць на сценах. Такіх як Лена Жываглот і сумленныя людзі, якія спрабуюць дагрукацца нават да самых абыякавых. Такіх як Анжэліка Мельнікава ці Стася Гліннік, якія ўзялі на сябе кіраванне ў Каардынацыйнай радзе. Альбо каманда Белпол, якія першымі расказалі пра раскошныя палацы рэжыму і правялі дзёрзкую акцыю па ўсёй Беларусі напярэдадні без выбараў. Такіх як Андрэй Павук, які сваімі званкамі не дае спакойна спаць лукашэнкаўскім чыноўнікам. Сябры, у мяне ёсць сказаць нешта пра кожнага і кожную з вас. Але час нашай канферэнцыі абмежаваны, і яшчэ раз дзякую кожнаму і кожнай за вашу працу. Але я асабіста ўдзячная і асабліва ўдзячная тым ініцыятывам, якія дапамагаюць палізняволеным. Перадаюць туды іх любімыя рэчы, ежу, паштоўкі, сродкі гігіены і касметыку. Многія не ўяўляюць, як могуць за кратамі урадаваць каляровыя шкарпэткі ці новая памада, а нашыя палізняволеныя разумеюць. Я ўдзячная і тым, хто змагаецца за вызваленне нашых родных з-за кратаў. Пару дзён таму, калі адбыўся абмен закладнікамі паміж Расіяй і ЗША, многія з нас спадзяваліся, што мы пабачым сярод імён Марыю Калеснікаву, Анджэя Пачобута ці Ігара Лосіка. Я ўпэўнена, што сёння мы яшчэ будзем вяртацца шмат да гэтай тэмы, але папярэджваючы ўсе пытанні, я адкажу. Мы не ведалі і не ўдзельнічалі ў працэсе гэтых перамоваў, каб паўплываць на іх вынікі. Але сам факт такога абмену з'яўляецца важным прэцэдэнтам, які мы спрабуем выкарыстаць у перамовах пра вызваленне Беларусі ў будучыні. Гэта таксама магчымасць звярнуць увагу ўсяго свету на сітуацыю Беларусі і сітуацыю з беларускімі палітвязнямі. Тут сёння з намі шмат дыпламатаў, якія працуюць з Беларусю. Для іх, як і для нас, тэма вызвалення палізняволеных з'яўляецца прыярытэтам. І я ўпэўненая, што мы разам зможам знайсці спосабы і механізмы, каб выцягнуць нашых людзей з турмаў. Дарагія сябры, дык дзеля чаго мы сёння ўсе сабраліся? Калі казаць пра місію, то мы тут дзеля таго, каб вярнуць Беларусь беларусам. Каб вярнуць беларусам права вырашаць, як жыць, дзе жыць, а не існаваць і баяцца. Калі казаць пра практычны аспект, то сёння, канешне, перад намі стаіць шмат задач і у першую чаргу абмеркаваць стратэгію дзеянняў на 2025 год. Як мы будзем дзейнічаць падчас чарговых безвыбараў? Што яшчэ мы можам зрабіць, каб выцягнуць людзей з турмаў? Як не дапусціць жалезнай заслоны і дапамагчы беларусам у выгнанні? Як узмацніць сувязь паміж беларусамі ўнутры краіны і тымі, хто выехаў, паміж грамадзянскай супольнасцю і палітыкамі? Як захаваць незалежнасць, умацаваць нацыянальную ідэнтычнасць,
не дапусціць, каб Беларусь стала суцяшальным прызам для Пуціна. Перад намі шмат выклікаў і пытанняў, на якія мы сёння паспрабуем пашукаць адказы. Сённяшняя канферэнцыя – гэта таксама і выдатная магчымасць пабачыцца з аднадумцамі і ў добрым сэнсе апанентамі, абняцца, падзяліцца болем і радасцю, фейламі ці поспехамі. Я неаднаразова чула, што многіх з вас часам ахоплівае стома, абыякавасць альбо расчараванне. Кагосьці перыядычна, некага часцей. Што ж, мои дарагія сябры, гэта нармальна. На тое мы і людзі, каб спытваць розныя эмоцыі і перыяды. Але трэба памятаць, расчараванне і дэпрэсіўныя эпізоды не назаўжды. Галоўнае не збочваць забранага шляху, працягваць рухацца далей да супольнай мэты. Часам можна і паскардзіцца, часам і падыскутаваць карысна, але пасля зноў выдыхайцеся, мірыцеся і, паціснуўшы руку адно аднаму, ідзіце далей поплеч. Мы заўжды павінны памятаць, што адна з мэтаў рэжыму нас пасварыць. Офіс, кабінет, каардынацыйную раду, шматлікія арганізацыі, нават нашых жаўнераў на фронце і ў падполлі. Памятайце пра гэта, калі захочаце кагосьці пакрытыкаваць ці паскардзіцца мне на сваіх калегаў. Хтосьці кажа, а вось яна, а вось ён, а я скажу так, мы, толькі мы і толькі разам. Толькі калі мы разам, рэжыму не выпадзе нас зламаць ці зняверыць. Не атрымаецца перагарнуць старонку, пакуль нашая радзіма паняволеная. Пакуль у кіпцюрах рэжыму жыўцом знішчаюць нашых палізняволеных. Пакуль не рэабілітавалі ўсіх рэпрэсаваных. Пакуль не пакараны кожны кат. Пакуль эвакуяваныя і зняволеныя землякі не маюць магчымасць прыехаць на пахаванне родных альбо наведаць могілкі блізкіх. Апошнім часам шмат абмяркоўваецца тэма рэсурсу. Дзе браць сілы? Як не ўпасці ў дэпрэсію? Як пазбавіцца адчування, што наша справа і наша барацьба губляе сэнс? Першае, трэба заўважаць станоўчае і не абясцэньваць зробленае. Нам спрабуюць убіць у галаву, што ўсё развальваецца, што людзі заходзяць, у кабінеце сварацца, Координаційная рада не може домовиться, что на Заходе про нас забыли и ничего не робится и там. А робится ж насамрэч шмат. Я жадаю вам, каб вы дзяліліся поспехамі з іншымі сваімі паплечнікамі і хваліце аднаго ў рэшце рэшт. Другое. Нельга стаяць на месцы. Нават самыя маленькія крокі маюць значэнне. Волонтерить, запускать инициативы, долучаться до акций солидарности с Беларусью, допомагать Украине, размаўлять по-белоруску, падтрымліваць наших палізняволеных и их семьи, наших добраахвотников. Калі дапамагаеш іншым, то у твоим жыцці, у твоих учынках, у бяссонных ночах, месяцах, а часам и годах безвыходных з'яўляецца сэнс. Гэта складана, але гэта мацуе адчуванне, што ўсё недарэмна. І я так ганаруся намі, беларусы, што мы такія. Такія смелыя, нязломныя, годныя. Я ганаруся тым, на што мы здольныя талакою. Перамога не здараецца раптоўна, а без еднасці не бывае супольнай працы. Я хочу звярнуцца да кожнага. Мы зможам дасягнуць нашых мэтаў толькі калі мы будзем рухацца разам. Толькі ад нас залежыць,
у якой краіне нам жыць і ў якую краіну нам вяртацца. Дзякуй за тое, што не апускаеце рук, за тое, што верыце. Разам мы ўсё адолеем. І так, сёння, 3 жніўня у Вільні, я абвяшчаю канферэнцыя «Новая Беларусь 2024» адкрытай. Плённай працы. Жыве Беларусь! Нацыянальная лідарка Беларусі, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Светлана Ціхановская. А цяпер прывітальнае слова старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвілы. Дорогие участники конференции «Новая Беларусь» 2024 года у Вильни. От имя Рады Белорусской Народной Республики вітаю всех вас и жадаю плону у вашей працы. Вы собрались у час, когда свет, магчыма ўпершыню, апынуўся пад рэальнай пагрозай глобальной войны. Падштурхнуў свет да бездані Путин. І Лукашенко, які абавязаны Крамлю уладай, усяляк яму ў гэтым дапамагае. Беларусь ператворана ў плацдарм, адкуль Еўропе пагражаюць ужо ядзернай зброяй. Беларускі народ у самой Беларусі не мае магчымасці выступіць супраць такога дзікунства, бо ён пад прыгнётам нечувальных у новейшай гісторыі рэпрэсій, і нашыя думкі сёння з тымі тысячамі смелых беларусак і беларусаў, якія плоцяць за свой патрыятызм самым дарагім, што ёсць у чалавека, свабодай. Мы думаем пра тых, хто, нягледзячы на бязлітасныя рэпрэсіі, імкнецца ў Беларусі захаваць годнасць, сумленне, беларускае слова. Мы солидарныя з тымі мужнымі ваярамі, беларускімі добраахвотнікамі, якія змагаюцца са зброяй у руках з расійскім агрэсарам ва ўкраіне. І дзякуй усім, хто ім дапамагае. І сярод палітвязняў, і сярод тых, хто робіць беларускую справу ў Беларусі, і хто ваюе за Украіну, а значыць і за Беларусь, ёсць тыя, каго Рада БНР ушанавала сваімі ўзнагародамі. На жаль, сёння мы не можам назваць усе іхнія імёны у мэтах бяспекі іх ці іх сем'яў. Дарагія сябры, пад уплывам Масквы рэжым Лукашэнкі знішчае беларускія нацыянальныя каштоўнасці, ліквідуе беларускія школы, паліць беларускія кнігі. І ў такім становішчы роля беларускай дыяспары, усіх нас і кожнага з вас, хто сёння сабраўся ў Вільні, павялічваецца шматкроць. Бо калі сёння за права беларусаў людзьмі звацца, церпяць пакуты у лукашэнкаўскіх турмах нашыя героі, было б недаравальна, каб, знаходзячыся ў вольным свеце, беларусы не клапаціліся пра тое галоўнае, што адрознівае нас ад іншых народаў, нашая беларушчына, уключна з мовай. Давайце ўсе будзем памятаць пра гэта. У гэтыя дні свет сочыць за алімпійскімі гульнямі у Парыжы. Беларусы і беларускі дзесяцігоддзямі дамагаліся на алімпіядах выдатных вынікаў. Іх імёны назаўсёды увайшлі ў гісторыю сусветнага спорту. Я добра памятаю тое адчуванне шчасця, якое перажывала разам з беларусамі Канады, ды пэўна і ўсяго замежжа, калі ўпершыню беларускія спартоўцы на алімпіядзе ў Лілегамеры выступалі і перамагалі пад бел-чырвона-белым сцягам. Сёння лукашэнкаўскі рэжым пазбавіў спартоўцаў гонару прадстаўляць сваю краіну. Але не маючы магчымасці радавацца алімпійскім спартовым поспехам, мы захапляемся патрыятызмам
і прынцыповасцю тых спартоўцаў і спартовак, якія выступілі супраць гвалту рэжыму на бацькаўшчыне. Такімі як алімпійская медалістка Александра Герасіменя, якую Рада БНР уганаравала медалём ордэну пагоні. На гэты год прыпала сумная лічба – 30 гадоў панавання Лукашэнкі. 3 дзесяцігоддзі здзеку над нацыяй, зневажання людскіх правоў, свабоды слова. Гэта чорныя старонкі ў беларускай гісторыі. Але на 2024 год прыпаў і іншы юбілей, які нагадвае нам пра прыклад чалавечай годнасці, вернасці праўдзе і адданасці беларускаму народу. Я кажу пра 100годдзе Васіля Быкова. Ведаю, што шмат хто з вас падтрымаў заклік Рады БНР годна адзначыць юбілей нашага нацыянальнага генія і шчыра дзякую вам за гэта. У 1994 годзе, у дні, калі завяршаўся нядоўгі перыяд адноснай свабоды і надыходзіў змрочны час, Васіль Быкаў сказаў такія словы. Беларусь не знікне, калі не скорыцца чужой сіле. Яшчэ разгорне свой жыццёвы патэнцыял і здзейсніць на боскай зямлі сваю людскую місію. Дык памажы вам, Гасподź. Жыве Беларусь! Шановне господарство, яшчэ раз вітаю вас на канферэнцыі «Новая Беларусь». Ведаеце, калі один мой сябра даведаўся, што я буду тут удзельнічаць у этой канферэнцыі, он кажа, с прэзідэнтам на адной сцэне пастаіш. Я кажу, не, з прэзідэнтам ніколі не стаяў, не збіраюся, з нацыянальнай лідаркай гэта з вялікім задавальненнем. Дзякую вам вялікі, спадарыня Святлана. Я таксама хацеў падзякаваць усім, хто тут прысутнічае, таму што кожны з вас, і я ведаю, гэта цяжка, кожны дзень бароніць каштоўнасці, якія мы можам лічыць галоўнымі каштоўнасцямі для любога нармальнага чалавека, любой нармальнай еўрапейскай краіны. Я ведаю, гэта цяжка, сапраўды ведаю, але не апускайце рук. І за гэта вам таксама вялікі дзякуй ад мяне і ад усіх журналістаў, таму што вы кожны дзень з намі. Дзякуй, сябры. Ну і час ідзе, таму я, каб не адкладаць, адразу паспрабую дапамагчы вам не згубіцца ў тым, што тут будзе адбывацца. Нас чакаюць некалькі панеляў, дзе удзельнікі гэтых панеляў паспрабуюць адказаць на пытанні, якія лічу на сённяшні дзень з'яўляюцца галоўнымі для кожнага беларуса, дзе б ён не жыў, за мяжой ці ў краіне. Это не мае значэння ніякага. 4 панелі. Таксама сёння вы можете задаць пытанні нацыянальнай лідаркі Беларусі Святлане Ціхановскай, і яна адкажа на іх. Яшчэ нас чакае прэзентацыя платформы 2025. Это сумесная стратегія дзеянняў Дэмсілаў на наступны 2025. Такі важны год. Год чарговых прэзідэнцкіх выбараў. Ведаем. Вельмі важна. Ось такая кароткая праграма, ну а што важна адзначыць, нас можна глядзець онлайн. Трансляцыя вядзецца ў Ютубе на канале Святланы Ціхановскай. Таксама на YouTube-канале Маланка Медыа. І яшчэ, вельмі важна, нас можна, на эту канферэнцыю можна глядзець на аплікацыі на платформе «Новая Беларусь». І там, вось гэта самае важнае, і для вас таксама, і там у кожнага гледача ёсць магчымасць онлайн не толькі глядзець, але і задаваць пытанні удзельнікам панелі, удзельнікам канферэнцыі. Пазней тут з'явіцца спецыяльны QR-код, на які вы можете навесці свой телефон, і далей там усё вельмі проста. Зразумела? Зразумела. Мы, зразумела, чакаем вашых пытанняў, ну, таму што это жывы дыялог. Для гэтага мы тут сёння і сабраліся. Ну а зараз давайте откроем
першую панель. Адказы дэмакратычных сіл на ключавыя выклікі. Як пераадолець тэндэнцыю да з'яўлення разрыву паміж беларусамі і дэм-сіламі, людзьмі ўнутры краіны і тымі, хто, на жаль, быў вымушаны яе пакінуць. Я ўжо казаў пра гэта. Выбары 2025. Як не даць перагарнуць старонку? Як абараніць незалежнасць Беларусі? Як рэагаваць на магчымую эскалацыю вайны ці ўвогуле ўцягванне ў яе беларускага войска? Вось на гэтае пытанне паспрабуюць знайсці адказ удзельнікі першай панелі. Мадэрыраваць гэтую панель будзе Фёдор Паўлюченко, галоўны рэдактар Reform News. Я запрашаю яго на сцэну. І адразу удзельнікі панелі. Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціхановскай. Калі ласка. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета, кіраўнік Народнага антикрызіснага ўправлення. Анжеліка Мельникова, спикерка Координаційной рады. Станислава Глинник, вице-спикерка Координаційной рады. Алена Живоглот, кіраўніца громадской организации «Сумленные люди». И Андрей Ягоров, чалец Координаційной рады, представник фракции «Белорусы». Калі ласка, займайте месцы. И я спадзяюся, что на экране может зараз з'явіцца той самый QR-код. Так ці інакш, калі ён з'явіцца і калі мы пабачым каментары ад тых, хто нас... А вось, калі ласка, мы ўжо іх бачым. Убачылі сябе? Мы не бачым. Я прашу, спадар Фёдор, час ад часу звяртайце ўвагу на экран. Таму што гэта жывая размова, жывая гутарка, можа камусьці, ну вось у тую самую хвілінку спатрэбіцца адказ на нейкае пытанне. Просто звяртайце час ад часу ўвагу на экран, каб быть разом з нашими глядачами так само. Мы пачинаем. Так, дякую за дапамогу, за прэзентацыю. Уже не буду прадстаўляць удзельнікаў, толькі адзначу тых, хто глядзіць нас праз YouTube, хто спрабуе даслаць сваё пытанне праз платформу «Новая Беларусь». Калі ласка, калі вы ў Беларусі, карыстайцеся VPN-ам, каб гэта было для вас бяспечна. Ну і караценька пра правілы, як гэта будзе ўсё выглядаць. Кожны ўдзельнік дыскусіі атрымае 6 хвілін на прэзентацыю, выказванне, і далей мы паспрабуем удакладніць пазіцыі нашых удзельнікаў. Першы, калі ласка, Франак Вячорка. Добрый дзень, дарагія сябры. Дзякуй вялікі замежным дыпламатам, якія далучыліся, і прадстаўнікі літоўскага МЗС. Сёння Беларусь сапраўды на раздарожжы, як было паказана ў відэа. Сітуацыя замарозілася. Мы вельмі моцна залежым ад геапалітычнага кантэксту і ад вынікаў вайны ва ўкраіне. Абсалютна крытычна, каб Украіна перамагла. Вітаем амбасадара Кізіма, які разам з намі тут. І я думаю, што гэта той прыярытэт, які чырвонай ніткай павінен быць у нашых галовах. Але разам з тым мы бачым, што сітуацыя і ва ўкраіне таксама не развіваецца дынамічна. Як бы нам хацелася, Украіна стрымлівае расійскую пагрозу. Але гэта ўсё вядзе да таго, што замарожваецца сітуацыя ў Беларусі, і Лукашэнку гэты статус-кво задавольвае. Таму наша задача гэта статус-кво памяняць з мінуса на плюс, трымаць Лукашэнку пастаянна пад ціскам, не даваць яму перагарнуць старонку ў 25-м годзе. Гэта тое, што ён хацеў бы, каб замарозіць сітуацыю з палітвязнямі, каб проста яна сышла з павесткі, каб нават не падымалася пытанне нейкага абмену з удзелам беларусаў. Іх няма. Паводле Лукашэнкі гэта тэрарысты, экстрэмісты, а не палітвязні. І наша задача гэта утрымаць і павялічыць прысутнасць Беларусі ў міжнароднай дыскусіі на міжнародным парадку дня. А для гэтага нам патрэбна, безумоўна, працаваць і на міжнародным поле, але для гэта трэба і актыўнасць беларусаў. Немагчыма быць у міжнародным полі, калі няма дзейнасці ўнутры краіны і няма актыўнай дзейнасці беларускай супольнасці за мяжой. Таму для дэмакратычных сілаў самае важнае гэта аб'яднанне і падключэнне кожнага, уключэнне беларускіх дыяспар, ініцыятываў дапамогі, праваабаронцаў, безумоўна, тых, хто працуе ў інфармацыйным полі. Калі мы будзем у павестцы, тады прасцей будзе вырашаць і пытанні легалізацыі, і пытанні з візамі, і пытанні з вызваленнем нашых людзей.
тады не будзе становіцца пытання, дык трэба закрываць межы для беларусаў ці не, трэба ўводзіць бан ці не. Таму што апошнія 4 гады вось гэты месседж, што беларусы не рэжым, ён умацаваўся. Але калі мы яго не будзем падтрымліваць, калі мы не будзем паказваць, што мы іншыя, як гэта зрабілі, напрыклад, каліноўцы ва ўкраіне, паказваючы ўкраіне, што Лукашенко і беларусы это розныя рэчы, то яно будзе забывацца, таму што 20-й год ужо ў прынцыпе забыты. Зараз ужо ніхто не памятае пра нашыя пратэсты, згадваюць фоткі, аль хто, што, дзеля чаго, ужо закрылася іншымі падзеямі, які адбываюцца ў свеце. Таму нам трэба новыя поспехі, новыя дасягнення. Нам трэба новыя рэчы, якімі можам абазначыць сваю суб'ектнасць. Беларускім дэмакратычным сілам, а значыць усёй дэмакратычнай супольнасці, трэба захаваць і умацаваць суб'ектнасць, каб з намі лічыліся, каб мы былі не на стале, а за сталом перамоваў, каб да нас прыслухоўваліся. І я думаю, што гэта задача для ўсіх нас, не толькі для Святланы Ціханаўскай і аб'яднанага пераходнага кабінета, а для кожнай ініцыятывы. Але працуючы над міжнароднай павесткай, не забываць на беларускую павестку, ёсць неабходнасць у стварэнні інстытутаў, якія будуць і вырашаць надзённыя праблемы, але і таксама дастаўляць дапамогу тым, хто працягвае супраціў унутры краіны, альбо хто рэпрэсаваны і не можа працягваць супраціў, бо зняволення. І таму вельмі важна заўтрашняя прэзентацыя гуманітарнага фонду, міжнароднага гуманітарнага фонду ў падтрымку палітвязняў. Лічу, што гэта вялікім дасягненнем. Конечно, хацелася б, каб такія праекты былі на розныя групы, і на добраахвотнікаў, і на культурныя ініцыятывы, але мы пачынаем з нечага. Важная інстытуцыялізацыя дэмакратычных сіл. Тое, што сёння мы чакаем, што рэшце будзе падпісаны пратакол аб узаемадзеянні асноўных дэмакратычных структур. Гэта дасць яснасці і нам, дэмакратычнай супольнасці, і міжнародным партнёрам, з кім размаўляць, хто прадстаўляе Беларусь, і каб гэта не быў Лукашенко. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Наступны, калі ласка, Павел Латушка. Добрый день, шановные спадарыні і спадары. Я хотел бы пачаць з ацэнкі той ситуации, в якой мы знаходзімся. На жаль, мы павінны казаць, рэальны стан рэчаў не можа нас задавальняць. Ёсць агульная дэматывацыя як унутры Беларусі, так і па-за межамі Беларусі у грамадскім руху беларускім. Так, ёсць аб'ектыўныя і суб'ектыўныя прычыны. Адна з іх – гэта 4 гады. 4 гады мы дасягнулі таго выніку, да якога мы пачалі ісці ў 2020 годзе, а шмат хто значна яшчэ і раней. Зразумела, што ўзрастаюць рызыкі. Калі мы кажам пра ўнутраны стан, тут ясная сітуацыя. Сёння арганізаваць нейкі пратэст, актыўную дзейнасць немагчыма, бо гэта будзе мець вельмі негатыўныя наступствы. Калі мы кажам пра дыаспоры, то тут таксама ўзнікае рызыка, звязаная з бяспекай. Калі мы пачынаем баяцца нават хадзіць на акцыі ў падтрымку палітзняволеных, мяне трохі засмуціла сітуацыю ў Варшаве, калі мы праводзілі разам з некалькімі ініцыятывамі акцыю ў падтрымкі беларускіх палітзняволеных, і на гэту акцыю прыйшло бадай жа 15-20 асобаў. Гэта таксама, калі мы пачынаем зараз кагосьці крытыкаваць, давайте пачынаць з самого сябе. Давайте проста прыходзіць на гэтыя акцыі. Калі нам штосьці перашкаджае, калі мы баімся, давайте апранаць маскі, акуляры, але прыходзіць і падтрымліваць менавіта тое пытанне тых людзей, якія з'яўляюцца нашымі героямі. Зразумела, што ў выніку мы маем недахоп кадраў, гэта праблема, і недахоп кадраў звязаны з недахопам рэсурсаў, бо шмат хто з беларусаў, хто дзейнічае ў грамадска-палітычных ініцыятывах, яны пераходзяць проста ў бізнес, бо плоцяць лепш, гэта не стварае дадатковых рызыкаў, можна нават час ад часу ездзіць у Беларусь і проста не адчуваць такого прэсінгу, які адчуваюць тыя, хто працуюць менавіта ў грамадска-палітычным руху. Трэці факт – гэта праблема з саюзнікамі. У нас шмат саюзнікаў, але вельмі мала партнёраў. У нейкім сэнсе гэта прадэманстравала і сітуацыя апошніх дзён, хаця тут звязана было гэта хутчэй з тым, што дамоўленасць ішла паміж спецслужбамі Расіі і Злучаных Штатаў Амерыкі, і наўрад ці мы былі бы ў стане паставіць нашае пытанне, але ўсё ж такі мы павінны канстатаваць, у нас шмат
саюзнікаў, якія гатовы зрабіць з намі здымкі, паціснуць рукі, але пазней забыцца адразу пасля гэтай сустрэчы. Таму важна фарміраваць спіс партнёраў, і таму мы таксама прапаноўваем падчас гэтай канферэнцыі прыняць адпаведны дакумент, дэкларацыю аб стратэгічным знешнепалітычным партнёрстве ці дзейнасці на знешнепалітычнай арэне. Я магу прывесці прыклад таксама адказнасці. Калі мы на працягу гадоў збіраем доказы, апрацоўваем інструменты, падаем нашым саюзнікам, бо мала хто з іх яшчэ партнёр гэтай матэрыялы, разумеючы, што ўсе інструменты па прыцягненню да адказнасці знаходзяцца ў іх руках, яны не выкарыстоўваюць гэтыя інструменты. Таму настаў час да нашых партнёраў звярнуцца з пытаннем, ці гатовы яны скарыстацца з тых інструментаў, якія знаходзяцца не ў нашых, а ў іх руках, каб прыцягнуць Лукашэнку і яго памагатых да адказнасці за злачынствы супраць беларускага народу, супраць украінскіх дзяцей. Бо калі не наступіць адказнасць, ніколі не пераможа дэмакратыя. Што тычыцца выбараў 2025, без выбараў ці электаральная кампанія. Галоўнае, мы павінны даказаць усім, што гэта не быў выпадак, это не была случайнасць тое, што адбылося ў 2020 годзе. Яны хочуць даказаць адваротнае, што Лукашенко зноў мае падтрымку. Наша задача менавіта даказаць, што ўжо ніколі Лукашенко не падтрымае беларускае грамадства. Байкот – гэта той метад, які вельмі патрэбны і вельмі адпавядае інтарэсам рэжыму. Бо для рэжыму падчас электаральных кампаній цішыня з'яўляецца самым лепшым падарункам, які мы можам зрабіць. Таму мы не павінны дазволіць ім правесці выбары спакойна. Нам трэцяя задача перад намі – гэта выйсці за ядро. Мы павінны зразумець, што за апошнія гады, за 4 гады, нават за 5 у наступным годзе з'явіцца 300, 400, 500 тысяч маладых людзей, якія ніколі не бралі ўдзел у выбарах. І нам трэба дайсці да іх з павесткай, палітычнай павесткай таксама. Нам трэба раскалоць ядро, якое не гатова, можа, нас падтрымаць, але думае, ці падтрымаць Лукашэнку. Нам трэба звярнуць увагу, што галасаваць за злачынцу, галасаваць за Лукашэнку – гэта шлях у нікуды, гэта шлях да здрады нашай дзяржаўнасці, нашага грамадства. Таму мы выступаем за палітызацыю грамадства, але бяспечную палітызацыю грамадства. Мы выступаем за тое, каб галасаваць супраць усіх. Галасаванне супраць усіх не прывядзе да адміністратыўнай ці крымінальнай адказнасці ў адносінах тых, хто будзе падтрымліваць дадзены падыход. Палітычныя выбарчыя кампаніі – гэта заўсёды максімальны ўзрост грамадскага зацікаўлення. Таму мы не маем права адмовіцца ад гэтай сітуацыі і не скарыстацца менавіта з таго, што стварае сама сістэма, скарыстацца менавіта з моманту арганізацыі выбараў. Я стаўлю перад сабой пытанне, а можа стаўлю перад усімі намі, ці гатовы мы адмовіцца ад дзейнасці, ці гатовы мы сказаць, все скончана, мы становімся на калені перад Лукашэнкам, просім прабачэння, прызнаём і прэзідэнту. Я, Павел Латушка, ніколі гэта не зраблю. Я буду працягваць змагацца. Я заклікаю ўсіх тых, хто мае волю, характар, працягваць змагацца. Дзякуй. Дзякуй. Анжеліка Мельникова, калі ласка. У меня, конечно, громкий голос, але я ж спикер. Треба мець громкий голос, так? Ну, бачите, як. Можна все ж таки поправить, нет? Добра. Добрый день, поважаныя удзельнікі, удзельніцы і ўсе тыя, хто глядзіць нас онлайн. Дякую арганізатарам за тое, што ў нас ёсць магчымасць сустрэцца, папрацаваць разам і проста паглядзець адно аднаму ў вочы. Яшчэ падчас падрыхтоўкі да гэтай канферэнцыі было шмат сказана маімі калегамі аб тым, што мы павінны рабіць і што мы ўжо робім для таго, каб адказаць на ключавыя выклікі. Напрамкі, якія асабіста я бачу прыярытэтнымі, гэта перш за ўсё праграмы вызвалення палітвязняў, эвакуацыі, рэабілітацыі, дапамогі палітвязням, добраахвотнікам, іх сем'ям. Гэта таксама лабіяванне палітыкі адкрытага цывілізаванага свету для беларусаў. Адназначна, не жалезнай заслоне. Гэта праграмы мабільнасці для нашых студэнтаў і прафесіяналаў. Гэта і сістэмнае вырашэнне праблемаў беларусаў за мяжой.
Гэта абарона нашых інтарэсаў. І, канешне ж, гэта праекты па нацыянальным адраджэнні і культуры. Усё гэта адказы на тыя выклікі, якія заўсёды для нас стварае рэжым Лукашенка. Безумоўна, мы будзем і далей працаваць над гэтымі праграмамі, мы будзем іх развіваць, каб у першую чаргу выратаваць жыцці нашых людзей, аказаць дапамогу, развіць патэнцыял, захаваць культуру і спадчыну. У праграме, вось яе трымаю, тут у панелі пералічаныя 4 ключавыя выклікі. Але думаю, што кожны з нас у гэтай залі мог бы іх дапоўніць. Я не буду гэтага рабіць. Я толькі скажу, што іх будзе больш, калі мы не будзем дзейнічаць праактыўна. Калі мы будзем дзейнічаць па большай частцы рэактыўна. Бо самы лепшы адказ на кожную з гэтых ключавых праблемаў – гэта перамагчы рэжым Лукашенка. Вось і праўда, возьміце любы гэты ключавы выклік, задайце пытанне, і адказ будзе ліквідаваць рэжым Лукашэнкі. Не будзе яго, не будзе ніводнага з пералічаных выклікаў. Як гэта зрабіць? Вось вы зараз глядзіце на мяне і думаеце, што ж яна, гэты малады палітык, зараз тут можа выдаць. Так, у мяне няма досведу па звяржэнні дыктатур. Падыміце, калі ласка, руку ў залі, у каго ёсць пазітыўны досвед звяржэння 30-гадовых дыктатур. Ёсць, но толькі ў Тацяны Мартынавай ёсць. У мяне няма. Я думаю, што ў большасці таксама няма. Разумееце? Але вось я хачу разам з вамі знайсці гэтыя рашэнні і прайсці гэты шлях. Ведаеце, я гадоў 5 займалася кікбоксінгам, і я думаю, што ўсе разумеюць у гэтай залі, што трэба рабіць, каб перамагчы суперніка, у нашым выпадку ворага. Трэба не толькі абараняцца, трэба яшчэ і наносіць удары, і шукаць балявыя кропкі, і біць па іх. Гэта мы павінны ствараць выклікі рэжыму. Што гэта? Як казаў ужо мой калега, гэта палітычная ізаляцыя, недапушчэнне легітымацыі, ціск. І тут я вялікую ролю аддаю нашым партнёрам. Таму што сам-насам мы не справімся. Мы вельмі удзячныя за падтрымку, яна ёсць, але часам патрэбная і палітычная воля. Гэта таксама і праца з дзяржслужачымі, з бізнесам, з атачэннем Лукашэнкі. Гэта не ўсім відавочна, але яны стаміліся, і мы працуем на раскол эліт. Гэта таксама і прыцягненне да адказнасці за злачынствы супраць беларускага народа і міжнародныя злачынствы. Гэта і нарошчванне ваеннай моцы. Гэта і нарошчванне моцы ў сферы бяспекі, праграмы добраахвотнікаў і кіберпартызан. Гэта антыпрапаганда. І мы павінны стварыць тут рэальны, магутны інфармацыйны фронт. І таксама гэта стварэнне пазітыўнай павесткі. Усе ўжо стаміліся, людзі хочуць чуць, што канкрэтна мы прапануем для краіны, для новай Беларусі. Мы павінны не толькі рыхтаваць праекты законаў, але і простай людской мовай расказваць аб іх беларусам і тлумачыць, чаму еўрапейскі выбар гэта для іх асабіста і для іх сямей. Гэта развіццё, бяспека і дабрабыт. Можна мяне, вядома, дапаўняць, гэта, канешне ж, не ўсё. Але ўсё роўна хтосьці скажа, ай, у вас няма плану, вы блефуеце, дзе канкрэтны план? І прапаганда таксама заўсёды кажа, ай, у іх няма выразнага плану. Хай так і думаюць. Ведаеце, у спарынгу не папярэджваеш свайго суперніка аб удары. Ніхто у здаровым розуме не стане раскрываць усе свае дзеянні. Таму нешта можна казаць у паблік, а іншае не. Я часта чую, ведаеце, у вас пастаянны раскол, канкурэнцыя, вы не зможаце ў такім разабраным выглядзе адолець рэжым Лукашэнкі. Ну, адназначна, мы павінны мінімізаваць гэтыя бульбаспрэчкі, памятаючы пра нашу агульную мэту. Але я вельмі прашу ўсіх не нагнятаць. Трэба выразна адрозніваць бульбаспрэчкі ад здаровай дыскусіі.
у дыскусіі, у канкурэнцыі ідэй і сэнсаў нашая сіла і сіла дэмакратыі. Напрыклад, каму трэба, каб у КР усе роўненька падымалі ручкі за тое, што ім спусцілі зверху? Ну дык гэта лукашэнкаўскі сход. Ён вам патрэбны? Мне не. Гэта маўклівыя прызначэнцы, якія проста звязаныя агульным ланцугом. Мы не павінны такога дапусціць. Калі ўжо перайшла да КР, тут яшчэ хвілінку, я ведаю, мне Стася одну сваю спрэзентавала, таму што ў мяне 7 хвілін, а ў Стасі 5. Яна сказала мне ёсць яшчэ паўхвілінкі. Дык вось, калі я ўжо пачала казаць пра каардынацыйную раду, паважанае гаспадарства, мы яшчэ ў самым пачатку шляху. Не судзіце нас строга. Кадэнцыя КР 2 гады, адпаведна і мая. Ну, як бы ніхто не хоча трымацца за гэтыя пасады вечнасць, калі ты, канешне, не Лукашенко, так? Вядома. Але я ўпэўнена, што за гэты час можна многае паспець, каб ганарыцца сваімі вынікамі. Дык што я ўрэшце прапаную? Каб не толькі адказваць на выклікі, але быць праактыўнымі ў моцнай пазіцыі. Нам трэба кансалідавацца. Як казаў Генры Форд, сабрацца разам гэта пачатак, трымацца разам гэта прагрэс, а працаваць разам гэта поспех. У 20-м мы сабраліся, я вельмі ганаруся, што зараз мы трымаемся разам, гэта рэальна прагрэс, але трэба і працаваць. Давайте не будзем змагацца адзін супраць аднаго, будзем кожны рабіць сваю справу, працаваць для беларусаў і Беларусі. І сфокусуемся на адной нашай мэце. Біць па ворагу. Няхай кожны шукае гэтыя балевыя кропкі, шукае новае, і разам мы пакладзем рэжым на абедзве лапаткі. Тады і выклікі знікнуць усе самі сабой. Дзякуй. Стася Гліннік, калі ласка. Дзякуй вялікі, шаноўныя калегі, шаноўныя беларусы, беларускі. Я хацела б вылучыць асноўныя выклікі, якія патрабуюць нашай сумеснай увагі, нашай рэакцыі, а таксама акрэсліць, як адноўленая коардынацыйная рада магла б дапамагчы па гэтых накірунках. Галоўны выклік – гэта вызваленне закладнікаў. І тут я маю на ўвазе не толькі палізняволеных, а таксама і палонных добраахвотнікаў. Беларусь не стала суб'ектам у абмене палізняволенымі, які мы назіралі пазаўчора. Беларускія добраахвотнікі Тромблі і Клешч ужо больш за 2 гады не трапляюць у спісы на абмен. Мы, вы, усе навокал абураныя і задаюцца пытаннямі. Ці можам мы мець суб'ектнасць у такіх перамовах? У абмене такога фармату не. Нам некага запрапанаваць узамен нашых палонных. Ці можам мы абраць адзіны падыход у накірунку іх вызвалення? Так, можам, але гэта мусіць быць комплексны падыход, які ўлічвае і палітычны, і гуманітарны трэкі. Стратэгія ціску на рэжым ці любыя ўмовы да вызвалення? Што гэта за ўмовы? Хтосьці хоць раз чуў, каб рэжым агучваў умовы вызвалення, з кім трэба пайсці паразмаўляць? Калі я чую, што дэмсілы мусяць весці перамовы з рэжымам, я спрабую зразумець, ці той, хто гэта кажа, разумее, што ў дыялогу удзельнічаюць 2 бакі. І адначасова з тым мы бачым вынікі стратэгіі ціску, калі пасля апошняга пакету санкцый былі адпушчаныя людзі. У Коардынацыйнай радзе пытаннямі палонных будуць займацца 2 адпаведныя камісіі па пытаннях палізняволеных і па нацыянальнай бяспецы. Мы запрашаем усіх зацікаўленых далучацца да гэтай працы, і разам мы будзем шукаць адказы на нашыя галоўныя выклікі і на самыя цяжкія пытанні. Другі выклік – гэта захаваць адзінства напярэдадні выбараў 25-го года. І я тут падкрэсліваю, не стаць адзінымі, а захаваць тое адзінства, якога мы ўжо дасягнулі. Падчас гэтай канферэнцыі будуць прадстаўленыя некалькі дакументаў, якія фіксуюць нашыя агульныя мэты і размяжоўваюць сферы адказнасці дэмакратычных сілаў. Хтосьці скажа, зноўку нейкія пустыя паперкі падпісалі, і што? Ну вось за кожнай такой паперкай сталіць вялікі камунікацыйны працэс, дзе мы сядаем за перамоўны стол і дамаўляемся. І менавіта праз гэта выбудоўваецца наша супраца, наша сумеснае дзеянне.
Я спадзяюся, мы не згубім тое адзінства, якое дасягнулі апошнім часам. Трэці выклік не даць стварыць жалезную заслону паміж людзьмі ў Беларусі і цывілізаваным светам. Мы бачым, як рэжым спрабуе заляваць нас, як межы становяцца менш пранікальнымі для беларусаў. Мы павінны працягваць барацьбу за тое, каб людзі ў Беларусі мелі доступ да свабоднага перамяшчэння, да адукацыі, каб працаваў гуманітарны калідор. Адказам на гэты выклік можа быць супраца з міжнароднымі партнёрамі на ўсіх узроўнях. Мы ў Коордынацыйнай радзе гатовыя працаваць на парламенцкім узроўні з групамі сяброў Беларусі праз еўрапейскія партыі, праз Еўрапарламент і парламенцкую асамблею Рады Еўропы. Пасумесна выпрацаваных з нашымі партнёрамі на кірунках. Нам патрэбная шырокая адвакацыйная кампанія, да якой можа далучыцца кожны і кожная. Пытанне Беларусі мусіць быць на павесткі дня. Ну і чацвёрты выклік – гэта данясенне бачання будучыні Беларусі пасля рэжыму для ўсяго беларускага грамадства. Калі мы гаворым пра перамогу дэмакратычных сіл, мы павінны ясна разумець, што гэта не проста змена ўлады, а глыбокая трансфармацыя грамадства. Мы павінны падрыхтавацца да таго, каб надаць Беларусі новы вектар развіцця, які будзе ўключаць рэформы ва ўсіх сферах жыцця, ад сістэмы правасуддзя да эканомікі і адукацыі. Гэта патрабуе ад нас яснага плана, дзеянняў і пастаяннай працы з беларусамі як унутры краіны, так і ў дыяспары. Што ж, Коордынацыйная рада плануе правесці грамадскія слуханні па ўсіх ужо створаных дакументах дэмсілаў, такіх як Канстытуцыя Новая Беларусі, стратэгія пераходу да Новай Беларусі, канцэпцыя кампенсацыя шкоды рэпрэсаваным, канцэпцыя зялёнай эканомікі, дарожныя мапы дэмакратызацыі сярэдняй і вышэйшай адукацыі, а таксама ініцыяваць распрацоўку тых рэформаў, канцэптам і стратэгій, якіх не хапае. Коордынацыйная рада – гэта шырокае кола арганізацыі ініцыятываў, выдатнае месца для каардынацыі і выпрацоўкі супольных стратэгій. Акрамя падрыхтоўкі да будучыні мы будзем уздымаць самыя цяжкія пытанні сённяшняга дня. Мы плануем правесці слуханні па пытаннях санкцыйнай палітыкі, па сцэнарах перамогі, па эфектыўнасці адукацыйных праграм і стыпендый, па вызваленню закладнікаў і іншых тэмах. Заклікаю прымаць праактыўны ўдзел і далучацца да абмеркаванняў. Шаноўныя калегі, я шаную кожнага і кожнага, хто ёсць у гэтай зале і хто дагэтуль не апусціў рук і робіць кожны дзень штосьці для Беларусі. Паглядзіце адзін на аднаго. У нас часта в нашай працы ўзнікае такое жаданне дзеля вялікіх мэтаў апусціць рукі і не займацца малымі справамі. Але менавіта ў нашай кожнадзённай справе менавіта ў тым, што мы з вами тут паміж сабой знаходзім і будуем менавіта тую будучую Беларусь, якая нас усіх чакае, менавіта ў гэтым і ёсць наша моц і наш шлях да перамогі. Паглядзіце на ўсіх вакол сябе і падзякуйце, што вы ёсць, бо без вас і нашых аднадумцаў унутры ў Беларусі не было б будучыні. І быў бы толькі адзін шлях – у Расею. Дзякую вам за ўвагу і жыве Беларусь! Жыве! Дякую. Алена Живоглот, калі ласка. А у меня працуе? Працуе. Паспрабую дадаць штосьці, не паўтараць усё, але ў выпадку з Паўлам Павловичем Латушка не атрымаецца. Я слухала і думала, мы не дамаўляліся аб прамове, але і можа гэта таму, што мы не дамовіліся ў 2024 годзе падчас выбараў. Але прамова Павла Павловича пра тое, як рэагаваць на так званыя выбары, уся суполка сумленных людзей, думаю, што радавалася таму. І наша панель гучала так, каб мы паразмаўлялі пра ключавыя выклікі. І я засяродзілася на першых дзвюх пытаннях, як пераадолець тэндэнцыю да з'яўлення разрыву паміж беларусамі і дэмсіламі, беларусамі ўнутры краіны і тымі, хто выехаў, і выбары у двух косцях, выбары 25-го года. Першае, мне падаецца, што час ідзе і разрыв не з'яўляецца, разрыв расце паміж дэмсіламі і беларусамі расце, і гэта сумна, але гэта нармальна, гэта лагічна.
І дымсілы я тут разумею ў шырокім сэнсе, не толькі паміж палітыкамі і беларусамі. Дымсілы як НДА, медыа, палітыкі, экспертная суполка. І што рабіць, каб гэты разрыў не рос, трэба рабіць нешта карыснае для беларусаў. І мы ўсе робім, і ўсё, аб чым казалі мае калегі, калежанкі, мы ўсе робім гэта дзеля будучай незалежнай дэмакратычнай Беларусі, каб забяспечыць яе незалежнасць, прыблізіць гэты транзіт да дэмакратыі. І тут працу я падзяліла так груба на некалькі напрамкаў. Гэта міжнародка, Франак паведаміў ужо ўсё тут хіба што, і іншыя калегі. Гэта адвакацыя інтарэсаў беларусаў на міжнародным узроўні і лобінг. Другое, я так гэта называю гуманітарны трэк у такім шырокім сэнсе, гэта такая дапамога цяпер і зараз, гэта дапамога палізняволеным, гэта стыпендыі студэнтам, гэта вываз, эвакуацыя беларусаў з краіны, гэта гадаваць, то бок гэта тое, што матэрыяльна ў шырокім сэнсе. І трэці напрамак гэта такая праца на мэту у адкладзены доўгатэрміновы перыяд. І тут я маю на ўвазе развіццё грамадзянскай супольнасці, грамадзянская адукацыя, вучыцца развіваць суполкі, рыхтаваць кадры, рыхтаваць лідараў, захоўваць і развіваць культуру, канешне ж. І ўсё гэта важна для беларусаў унутры краіны, важна для тых, хто вымушаны быў з'ехаць з краіны. Але ж я хацела б засяродзіцца, бо гэта мой фокус, і бо я лічу, што гэта мусіць быць фокусам для дымсілаў Беларусі ў 24-25 годзе. Гэта беларусы ўнутры краіны, гэта грамадзянская супольнасць у Беларусі. І тут, гледзячы вочы праўдзе, як на беларускай кажуць, што нам застаецца? Мы не можам паўплываць на жыццё беларусаў унутры краіны зараз. На жаль, Лукашенко ўплывае у большай ступені, чым мы, дэмакратычныя сілы. Але ж мы можам працаваць з грамадскай думкай. І гэта павінна быць нашым фокусам. Будзем сумленнымі, сёння мы не можам спыніць рэпрэсіі, на жаль, у краіне, але мы можам спыніць тых, хто пачынае прымаць тое, што адбываецца, гэтую лукашэнкаўскую рэчаіснасць за норму, нармалізаваць тое, што адбываецца. І гэта мусім рабіць мы, не толькі медыа, але ўсе дымсілы ў гэтым шырокім сэнсе, умацоўваць грамадзянскую супольнасць зараз і дзеля будучай незалежнай Беларусі. Грамадства, якое захоўвае надзею, якое у момант, калі гэтае в акно магчымасцяў прыйдзе абярэнне папуліста, дыктатара, якое здолее зрабіць тыя перамены, на якія мы ўсе працуем зараз. І каб падтрымліваць такую усвядомленую, крытычна думаючую грамадзянскую супольнасць, я б вылучыла два прыярытэты. Першае – гэта барацьба з прапагандай і дэзінфармацыяй. І, па-другое, рэагаванне на так званыя выбары, бо гэта тое, што адрознівае 25-й год ад цяперашняга года. І я разумею, што так нашу стратэгію ад 2020 года мы работаем на тое, каб палітызаваць, каб застацца ў фокусе для беларусаў унутры краіны, каб беларусы не імкнуліся нармалізаваць беззаконне, каб абараняліся ад прапаганды, каб разумелі матывы рэжыма. І, на жаль, рэчаіснасць беларусаў сёння такая, і мы не можам іх пакінуць сам-насам з гэтым палітычным шоу рэжыма, з так званымі выбарамі, і пад бомбардзіроўкай гэта ўжо крыжаваны агонь рускага міру і беларускай прапаганды. І
Калі мы кажам вось пра гэту не перагарнуць старонку, хвілінка, так? Я часта чую і рэагаванне, да, пра актыўныя дзеянні, ці рэактыўныя, ці мы мусім рэагаваць на павестку рэжыма, калі казаць пра выбары 25-го года, так званыя выбары. Я б казала, што гэта не фокус на дзеяннях рэжыма, гэта фокус на беларусах унутры Беларусі. Тое, аб чым казаў Пал Палыч, колькі моладзі вырасла. І тут трэба, Эфрана казаў, што міжнародка ўжо забывае пра тое, што было ў 20-м годзе. Але, на мой погляд, важна і тое, што прыняць той факт, што тая моладзь, якая падрасла, якая не была на выбарчых участках у 20-м годзе, яна не тое, што не ведае пра Зянона Пазняка ці Александра Міленкевіча. Шмат хто з іх не ведае, што робіць Святлана Ціханаўская дзеля беларускага народу. І выбары, так званыя выбары 25-го года, гэта наша магчымасць пашырыць кола прыхільнікаў дэмакратычных зменаў Беларусі, выкарыстоўваць павестку, інфраструктуру, гэтае шоу ад Лукашэнка, каб працаваць з тымі, хто сёння ў краіне. І я кажу пра тое, каб уцягнуць у палітычную і асветніцкую кампанію максімальна шырокае поле беларусаў, каб даць магчымасць выказацца, што мы не згодныя з дзеяннямі рэжыму Лукашэнкі, не даруем і не забываем злачынстваў рэжыму, пабудаваць новыя і падтрымаць ужо існуючыя сувязі паміж людзьмі, паміж палітычнымі структурамі і беларусамі таксама, і быць гатовымі да дзеяння пры рэзкай змене сітуацыі пры нечаканай падзеі. Бяспекі ў краіне няма ні для кого, я гэта таксама разумею, і нам важна берагчы кожнага чалавека, але любы пасільны ўдзел дае больш выніку, чым апатыя і чым прыняццё. Таму мы мусім стымуляваць гэтыя дзеянні і не байкатаваць, не ігнараваць тое, што адбываецца ў краіне. Алена, час уже. Дзякуй. Калі ласка, Андрей Ягоров. Дякую, паважаныя калегі. Я, канешне, буду гучаць тут значным дысанансам з усімі папярэднімі дакладчыкамі, але маючы, скажем, прывілей быць у апазіцыі сёння ўнутры каардынацыйнай радзе, не далучаючыся да кіруючай большасці, якая сёння аб'ядноўвае большасць каардынацыйнай рады, аб'яднаны пераходны кабінет і офіс Святланы Ціханаўскай, якія падзяляюцца больш як ясную адну стратэгію, мы можам заняць такую больш крытычную пазіцыю. Я думаю, што гэтая ўнутраная крытыка гэта нармальная сітуацыя для дэмакратычных сілаў, увогуле для развіцця дэмакратычнага працэса ўнутры саміх дэмакратычных сілаў. Як ужо адзначалася шмат кім з дакладчыкаў, што сітуацыя ўвайшла ў доўгатэрміновую стадыю зменаў, але, здаецца, мы несур'ёзна адносімся да таго, што гэта значыць. Гэта значыць, што мы не можам выкарыстоўваць падыходы, якія кажуць, што паднаціснем яшчэ і вось яно зменіцца. Мы не можам чакаць гэтых зменаў у бліжэйшай кароткатэрміновай перспектыве, і слоган «будзем рабіць больш» і для зменаў гэтыя змены наступяць, ён не можа працаваць. Трэба думаць на доўгатэрміновыя перспектывы, і гэтыя доўгатэрміновыя перспектывы сёння магчыма распаўсюджваецца на 10 і болей нават гадоў. Сённяшняя сітуацыя стратэгіі дэмакратычных сіл не адпавядае гэтай доўгатэрміновай сітуацыі. Мы знаходзімся ў пэўным сэнсе крызісу уласнай стратэгіі, бо папярэдняя стратэгія, якая сёння агучваецца на гэтай панэлі, дзе мы будзем накопліваць нашыя рэсурсы, падтрымліваць грамадзянскую супольнасць, дэлегітымазаваць рэжым, прыцягваць да адказнасці, узмацняць ціск і санкцыі, павялічваць магчымасць
прызнання і легітымацыі саміх дэмакратычных сілаў на міжнародным узроўні. Усё гэтае, тое, што ёсць спадчынай 2020 году, відавочна не працуе. За гэтыя гады мы сталі значна далей ад сітуацыі магчымых зменаў і значна далей па ўсіх мэтах, якія ставіла гэтая стратэгія. Ресурсаў стала менш, перш за ўсё чалавечых ресурсаў. Выбары ў каардынацыйную раду паказвае, што палітычнае поле звузілася да дзесяткаў тысячаў староннікаў пераменаў у Беларусі. І гэта наша рэальнасць. Дэлегітымацыя рэжыму не адбылася. Калі мы паглядзім на сітуацыю ўнутры Беларусі, легітымнасць гэтага рэжыму ў вачах саміх беларусаў расце, і гэта таксама наша рэальнасць. Прыцягненне да адказнасці, мы не маем ніякіх рэсурсаў і магчымасцяў прыцягнаць да адказнасці. Ціск і санкцыі не прывялі да эканамічнага абвалу рэжыму, ён стабільны і ў пэўным сэнсе нават мае рэсурсы эканамічнага росту, да чаго гэта прывяло да ізаляцыі і ускладнення сітуацыі незалежнасці Беларусі і росту залежнасці Беларусі ад Расіі. Міжнароднага прызнання дымсілаў у сэнсе таго, як мы хацелі, прызнання ў якасці альтэрнатыўнага ўраду з боку іншых краінаў не адбылося. Канешне, мы маем поспехі і дасягненні, такі як стратэгічны дыалог з Злучанымі Штатамі, уваход у сістэмныя працэсы кааперацыі з Еўрапейскім Саюзам, арганізацыямі Савета Еўропы, але калі мы паглядзім на рэальныя працэсы, кшталту, напрыклад, абмену палітзняволенымі, як гэта было зроблена Украінай і недаўна Злучанымі Штатамі і Германіяй, гэта адбываецца без нас у гэтай сітуацыі. Таму я думаю, што працяг гэтай стратэгіі, ён, калі мы робім гэта некалькі гадоў, і гэта прыводзіць да хутчэй супрацьлеглых вынікаў, якія ў нас спадзяванні тое, што калі мы працягнем гэта рабіць, гэта прывядзе да нейкіх зменаў. Я думаю, што нам трэба радыкальна мяняць стратэгічныя падыходы. Парадокс сітуацыі заключаецца ў тым, што не толькі мы не маем суб'ектнасці, і беларускі палітычны рэжым мае аслабленую суб'ектнасць, і ён шукае магчымасцяў падвышэння сёння гэтай суб'ектнасці, і гэтая суб'ектнасць можа ў пэўным сэнсе даць яму перамоўныя стратэгіі. У адрозненне ад Паўла Латушкі, які не хоча абмяняць дэ-факта прызнанне гэтай сітуацыі, якая склалася ў Беларусі, дзеля чаго-небудзь, я б прызнаў легітымнасць у пэўным сэнсе таго, што адбываецца ў Беларусі, я б абмяняў прысутнасць, напрыклад, еўрапейскіх паслоў у Беларусі, калі гэта дазваляе вызваляць палітычных вязняў у масавым парадку і рухаць сітуацыю ў Беларусі да больш спрыяльнай для дзейнасці грамадзянскай супольнасці. Я думаю, што ўсе нашы рэсурсы сёння, якія ёсць у дэмакратычных сілаў, трэба скіраваць на прыярытызацыю пытання вызвалення палітычных вязняў і зрабіць пытанне вызвалення палітычным вязням галоўнай умовы любога супрацоўніцтва і перамоваў, якія могуць быць з рэжымам. Калі гэта перамовы аб чым угодна, аб чым заўгодна, дзе рэжым шукае падвышэння гэтай суб'ектнасці. Мы бачым, што ён гэта робіць, трэба даць ему мажлівасць гэта рабіць, але з умовай вызвалення палітычных зняволеных. Я думаю, што апошні тады тэзіс вельмі каротка, што на сённяшні час нам таксама трэба сканцэнтравацца не столькі на спробах зрабіць што-небудзь з палітычнай мабілізацыі ў Беларусі, дызрапціць выбары, якія ёсць хутчэй, трэба заняцца сабой. Пытанне выбараў сёння ў 25-м годзе мы нічога не зробім з гэтай сітуацыі, хутчэй трэба іх ігнараваць альбо ісці ў такі крэатыўны тролінг. А уласна працуючы з сабой, мы мусім звяртаць увагу на две рэчы. Гэта стварэнне масавага руху ў дыяспараў і арганічная праца і ўзмацненне культурнага супраціву. Дякую. Дякую. Выбачайце, я яшчэ не папярэдзіў, будзе яшчэ адзін спікер, які не будзе ўдзельнічаць у дыскусіі, але арганізатары прапанавалі яму таксама выказацца. Гэта Сергей Будкін, кіраўнік Рады культуры. Калі ласка, Сергей. Да, вітаю ўсіх. Я на некалькі хвілін парушу гендерны баланс.
каб выказаць свае думкі, назіранні, прыклады адносна вельмі важнай тэмы, якая заяўлена на гэтай панэлі, тэма разрыва. Паколькі гэта адзін з прыярытэтаў нашай працы, то у мяне ёсць канкрэтныя думкі, і я ў спадзеве на тое, што гэтая размова працягнецца ў кулуарах, асобна на іншых працоўных сустрэчах. Просто выкажуся і буду чакаць рэакцыі, таму што калі мы не будзем працаваць з гэтай тэмай, то нічога не варта, в прынцыпе, наша дзейнасць. Безумоўна, мы разглядаем Беларусь, трактуем Беларусь як адзіную культурную прастору, без нейкіх межаў, але тым не менш, гэтая тэндэнцыя разрыву, яна назіраецца, відавочна на гэта ўплывае і пэўны інфармацыйны вакуум, і санкцыі, і вайна, і рэпрэсіі ўнутры Беларусі. Але як зрабіць так, каб гэты разрыв пераадолець? Хіба што самае простое, што прыходзіць, умацоўваць сувязі, нейкім чынам працаваць з людзьмі ўнутры, каб уцягваць іх у гэтую прастору, каб у гэтую прастору кожны мог зрабіць свой унёсак і, адпаведна, з гэтай прасторы нешта ўзяць для сябе. Тут, напэўна, будзе 4 думкі, такі максімальна хуткі. Першае, гэта важна беларусаў унутры Беларусі ўцягваць у праекты беларусаў за мяжой. Я недавно размаўляў з калегам унутры Беларусі, які робіць вельмі шмат значных справаў якраз на культурныя прасторы. І задаў ему пытанне, чым мы можам быць карысны. В прынцыпе, я гэта пытанне пастаянна задаю людзям з Беларусі. І ён кажа, добра было б, каб вы былі тэхнічным хабам для беларусаў унутры, то бок, каб можна было звяртацца па паслугі. Можа, хто не заўважыў, але ў Беларусі зараз фармуецца фактычна наноў трэці сектар. Прыходзяць новыя людзі, утвараюцца нейкія сувязі, пра якія нельга было памысліць до 2020 года, але бракуе, шчыра кажучы, спецыялістаў. Проста ад тэхнічных нейкіх супрацоўнікаў, фатографаў, дызайнераў, СММшчыкаў, да стратэгаў, да ментараў, да экспертаў. І людзі адчуваюцца трошкі самотна ў гэтай сувязі ўнутры Беларусі. І гэты рух павінен быць адваротны, то бок мы павінны ўлічваць людзей ўнутры Беларусі, людзі ўнутры Беларусі павінны ўлічваць нас у сваіх праектах. Другая думка, гэта пастаянны дыялог, пошук тых тэмаў, якія нас аб'ядноўваюць. Гэта прамаўленне, безумоўна, будучыні, таму што, у прынцыпе, кожны, хто вызначае сябе беларусам, з ім ёсць пра што размаўляць. І гэтая сфера размовы можа быць пакуль нават бяспечная, то бок мы можам казаць пра асобы, пра падзеі, якія нас яднаюць, з выхадам ужо на цяперашнія выклікі і на размову пра будучыню Беларусі, якую мы бачым. Прыклад такой дзейнасці, мы думаем пачаць працу над абмеркаваннем, стварэннем канона беларускай культуры, каб зразумець, што можа аб'яднаць людзей у гэтай сітуацыі. Не прывёў прыклад пацверджання першага тэзіса. У нас працуе праграма Art Power. Прыблізна палову праектаў, які падтрыманы ёй, так ці інакш звязаны з Беларусю. Гэта праекты ўнутры Беларусі, якія рэалізуюцца, альбо змяшаныя, то бок з улікам людзей з Беларусі. Калі будуць наступныя конкурсы, мы будзем яшчэ больш настойліва прапаноўваць творцам, артыстам, менеджерам, куратарам улічваць тое, што ўнутры Беларусі людзі гатовы падключацца так ці інакш да гэтых дзеянняў. Трэці тэзіс – гэта стварэнне новых брэндаў, стварэнне новых цэнтраў прыцягнення, цэнтраў сілы, накіраваных на захаванне беларускай культуры за мяжой, якія таксама могуць працаваць як хабы, як месцы для стажыровак, для тых, хто прыязджае з Беларусі, а ў будучыні стаць часткай краінавай інфраструктуры. І такіх прыкладаў ўжо багата. Я маю на ўвазе новаствораны такі інстытут кнігі, напрыклад, інстытут беларускага тэатра, кінаакадэмія, Беларуская рада культуры, рэшт. Гэта все можа працаваць у Беларусі, а зараз гэта стварэнне мадэляў, праверка іх на нейкай практыцы. Это тое, што не дазваляе нам губляць час. І рэшце, чацвёрты тэзіс якраз пра не губляць час, што, в прынцыпе, кожны беларус павінен прысвяціць гэты час для самаўдасканалення, для прафесійнага развіцця, для таго, каб быць, уласна кажучы,
карысным для Беларусі. Гэта таксама можна рабіць тут і цяпер, гэта таксама можна рабіць людзям, які ўнутры Беларусі. У нас зараз будзе першы выпуск школы арт-менеджмента. Большасць людзей там якраз з Беларусі, і яны будуць рэалізоўваць свае праекты ўнутры Беларусі. Гэта поле вельмі шырокае, таму што адукацыя гэта важна, і тут ужо гучала гэтая думка, што не хапае кадраў, не хапае спецыялістаў, не хапае проста людзей, якія думаюць стратэгічна і могуць апісаць нейкую стратэгію, план, праект весці і гэтак далей, а гэта, безумоўна, спатрэбіцца. Таму трэба захочваць з'яўленне такіх структураў. Гэта Акадэмія новай дыпламатыі, гэта школа палітычных даследаванняў, тое, што прыйшло на розум зараз. Ну, у рэшце рэшт, важна памятаць, што кожны можа зрабіць свой унёсак, не губляць час, пастаянна шукаць ідэі разам з беларусамі ўнутры. Дзякуй. Ну, мы будем паскарацца, у нас есть пытанне, скарыстаюся магчымасцю мадэратара і пракаментую інфармацыю пра тое, што думаюць беларусы наконт перавыбараў Лукашэнкі ці пераназначэння Лукашэнкі. Інфармацыя ад, зараз хвілінку, ад Геннадзя Каршунова, гэта даследаванне Цэнтра новых ідэй і ініцыятывы народнага пытання. 27% продэмакратычна настроеных беларусаў, яны лічаць, што трэба байкатаваць выбары. Каля 17 заклікаюць галасаваць супраць усіх, заклікаюць да галасавання за адзінага кандыдата ад дэмакратычных сіл 7%, заклікаюць да актыўных дзеянняў па зрыву галасавання 11,5%, заклікаюць да актыўных дзеянняў пасля выбараў 4%, ні да чаго не заклікаюць, не трэба нічога рабіць, 15,7%. Калі ласка, можа, хтосьці пракаментуе з удзельнікаў? Я хацела. Сярод грамадства, якое жадае дэмакратычных змен у краіне. Так, гэта не ўсе беларусы, гэта продэмакратычныя беларусы, якія жывуць у Беларусі і па-за межамі. Мне падаецца, гэта вельмі важны момант, і пра тое, што казаў, напрыклад, Сергей Будкін, пра ўсталёваць сувязі, рабіць сумесныя праекты, гэта ўсё яшчэ пра бабл дэмакратычна настроеных беларусаў унутры краіны з тымі, хто выехаў, і пра рэагаванне на так званыя выбары. Моя прамова была якраз пра тое, каб пашырыць наш бабл і выйсці з яго, пашырыць кола прыхільнікамі дэмакратычных зменаў. Бо тыя людзі, хто сярод дэмакратычна настроеных, сапраўды, навошта ім ісці на ўчасткі, бо яны ведаюць, што будзе адбывацца, яны ведаюць пра нелегітымны рэжым, яны ведаюць пра Святлану Ціхановскую і Паўла Латушка. А колькі тых, хто не дэмакратычна настроены, за іх умы, за іх сэрцы мы і змагаемся зараз. Бо прайшло ўжо 5 гадоў, на той момант пройдзе 4 гады, прапаганда працуе вельмі добра. І яны не ведаюць, чаму мы лічым, што гэта нелегітымны рэжым. То бок, вось гэты срэз сацыялагічны пра тых, хто сабіраецца, што рабіць, ісці на ўчасткі ці ставіць супраць усіх, на мой погляд, важна выйсці з гэтай аўдыторыі і пайсці да тых, хто яшчэ не ведае, што рабіць, не разумее, чаму мы кажам, што ён нелегітымны і што мы тут робім усе. Таму мне цікавей працаваць з тымі, хто не дэмакратычна настроены, як працаваць на іх, як камунікаваць з імі, каб мы дапамагалі ім разумець, што хоча прапаганда, якія мэты рэжыму, каб мы былі карысныя для іх, тлумачыць ім, вось што нам застаецца. Дякую. Ёсць яшчэ адказы? Думкі на гэты конт? Я могу сказаць, што пакуль няма супольнай пазіцыі, што рабіць у дзень так званых безвыбараў. Сітуацыя можа памяняцца да гэтага часу, невядома, які будзе фармат гэтых выбараў, і трэба быць эластычнымі, быць гатовымі хутка рэагаваць. Адназначна мы ўсе пагаджаемся, што выбары незаконныя, іх няма, яны не павінны быць прызнаныя ні міжнароднай супольнасцю, ні Лукашэнкам, і нельга дазволіць Лукашэнку перагарнуць старонку, як ён кажа. Але вот гэтыя варыянты дзеянняў, як Андрэй Агора прапанаваў ігнор ці байкот, які падтрымлівае бальшыня нашага актыву, ці супраць усіх, які больш праактыўна ўключае людзей, трэба зараз іх усе мець на стале и быть готовыми по разных сценарах працаваць у залежнасці ад развіцця ситуации. Дякую. Я хотел тут запярэчыць Франуку и сказать, что я здзіўлены такой ацэнкай, што ён гатовы падтрымаць падыход Андрэя Ягорова, які просто нам усіх сказаў, што трэба
стварыць новую стратегію. При этом один пункт этой новой стратегии ён назвал – признать Лукашенко. Я не готовы признать Лукашенко. Я не готовы погодиться с тем, что той человек, який здзейсніў злачынства, даваў загады забіваць мирных беларусаў, які катуе ў беларускіх турмах беларусаў, які знішчае нашу дзяржаўнасць, нашу незалежнасць. Я не готовы признать яго прэзідэнтам Беларусі і ніколі не пагаджуся. Калі Андрэй Ягораў готовы гэта зрабіць, то ён нам сёння гэта агучыў. Вось у нас і ёсць розніца ў падыходах. Ягораў за прызнанне Лукашэнкі. Я катэгарычна супраць прызнання Лукашэнкі. Метады у нас будуць, зразумела, розныя. Дзякую. Дзякую. Тут начал. Сьогодні мусить заставили. О, дякую. Спікерку без... Алло. Дякую. Так все ж таки мене включать? Не можна мені мікрофон тоді? Все? А, все, зрозуміло, вокол шпіони. Добре. Я вот что хотела сказать. Я погоджуся з Альонай. Ми разом колись працювали у мирний час ще у Білорусі, і коли я працювала у Кока-Колі, то Лена была нашим контрагентом, які для нас робили рекламні акції, і ми тоді так само казали об тим, що не треба працювати з реджекторами, так, а треба працювати з тими, хто ще такі не ведає, що ще робити, так, піць ту Кока-Колу ці ні. Тут, звісно ж, це не питання, ми тут не продаємо газіровку, але вось гэта пашырэнне аўдыторыі, гэта вельмі важная рэч. Калі мы пачнем працаваць з тымі, хто яшчэ, як кажуць калегі і кажа вось спадар Павел Латушка, тая моладзь, якая ўжо зараз падрасла і можа быць нашым электаратам, вось з ёй трэба працаваць. Але пытанне як? Вось як знайсці гэтыя шляхі і выйсці па-за кола гэтага нашага бабла? Тут я пагаджуся з Андрэем Егоровым у частцы яго выступу, дзе ён кажа пра движение, гэта рух большасці, так? Але вось ёсць пытанне, як гэты рух, аб якім уже так шмат казалі, і шмат хто яго ініцыяваў, праматаваў, як яго пачаць, у прынцыпе, зрабіць яго маштабным. Таму моя прапанова, вось, уласная, я прапаную неяк стымуляваць думку моладзі, у тым ліку, аб тым, як нам мабілізаваць беларускае грамадства. І вось я б прапанавала такую прэмію, можа быць, мы яе зробім у наступным годзе, нават не можа быць, а так і будзе. Думаю, што афіцыяльна мы б аб ёй аб'явілі, там, напрыклад, 1 снежня, на тое, на самую лепшую думку па мабілізацыі беларускага грамадства. Як зрабіць вось гэты рух, які мы такімі пазламі як бы ініцыявалі, у адзін моцны рух. Можа, гэта павінна быць нейкая платформа, мета-вселенная. А для чаго агульны моцны рух? Для таго, каб вось выйсці з гэтага бабла, а да сябе прыцягнуць яшчэ больш моладзі, выбарнікаў і яшчэ больш аўдыторыі, таму што мы ў сабе ўжо закрыліся. Бачыце, правільна сказаў нават і Андрэй, што вось выбары ў каардынацыйную раду гэта паказалі. У нас мала людзей, якія ўвогуле ідуць, нават пайшлі, гэта адданыя людзі, гэта мужныя людзі, там 257 чалавек. Коротка, ваш адказ, што рабіць у 25-м годзе з перавыбарамі Лукашэнкі? З перавыбарамі Лукашэнка, калі казаць пра каардынацыйную раду, то вось у нас было агульнае пасяджэнне, ёсць запіс. У нас некалькі фракцый высказалася за тое, каб гэта быў не байкот, а актыўнае дзеянне. Каб гэта было, вось як прапануе спадар Павел Латушка, каб гэта было, як найменей супраць усіх. Але я кажу, што трэба стымуляваць людзей на вось гэтую мабілізацыю. Я, уласна, магу прапанаваць стварыць фонд, у які пакладу сама $10 000 са свайго кармана. І я заклікаю бізнесменаў нашых, беларускіх, у каго ёсць магчымасць, калі ласка, давайце скінемся ў такі фонд і зробім прэмію для тых, хто прыдумае для нас, як рэагаваць на такія вось рэчы. І мы яе абавязкова зробім. Прабачце, калі ласка, засталося 2 хвіліначкі, не больш. 2 хвіліначкі. Они уже за вас проголосовали в Координационном совете. Дякую вялікі. Я хацела адрэагаваць на рух большасці, пра які нам усім так марыцца ўвесь час. Мы ўвесь час чуем пра рух большасці. Весь час нам прыводзяць прыклады польскай салідарнасці і пра тое, як мы ж усе ўсё ж такі мусім у выніку аб'яднацца, мы ж такія ўсе неаб'яднаныя. Па-першае, такія рухі не ствараюцца з замежжа,
з палітычных сцэнаў такія рухі ствараюцца гарызантальна і знутры сыходзяць. Толькі так мы можам, магчыма, калі-небудзь у Беларусі будзе нейкі рух большасці, і ён будзе створаны ўнутры Беларусі. Мы адсюль можем рабіць тое, што мы можам рабіць. Мы можам зрабіць, канешне, новую платформу дыяспоры, якіх існавала ўжо там 5, 6, 7, 8. Можна класна рабіць гэта ў новым дызайне, там, ствараць, не ведаю, новыя івэнты. Але калі мы кажам пра нейкую супрацу стратэгічную, то недастаткова проста сабрацца ў адным месцы, каб нас было шмат. Мы гэта пабачылі ў 2020 годзе таксама. Таму давайце ўсё ж такі неяк планаваць стратэгічныя дзеянні доўгатэрміновыя і каб не разгубіць тое, што мы маем ужо, а не думаць пра тое, што мы калі-небудзь збярэм стадыён. Дякую. Спадарства, я прашу прабачэння, але мы ўвогуле не маем часу ўжо. У нас 2 хвілінкі яшчэ ёсць, я бачу час. Як? Ужо? Не, перабольшылі вы ўжо, не? Апошняя хвілінка і ўсё. Дайте Караміновай задаць пытанне. Наколькі я разумею, у нас пасля дыскусіі ёсць яшчэ магчымасць 20 хвілін адказваць на пытанні з зала. На жаль, ужо няма, таму што неяк незапланаванага. Сергей Будкін выступіў, добра, дякую. Прабачце, з зала можна пытанне, канешне. Здравствуйте, Татьяна Коробенкова, журналистка, бывший Белопан, теперь Позерк. У меня 2 связанных между собой вопроса. Как так получилось, что такая важная тема, как политзаключенные, которую все называют приоритетной, на этой конференции обсуждается не то, что не на 2-й или 3-й панели, даже не в первый день, а во 2-й день, когда внимание к конференции заметно снижено. И второй вопрос. После того, что произошло в четверг, планируют ли Демсилы, офис, кабинет, Координационный совет в принципе пересматривать свою стратегию общения с западными партнерами? Потому что в четверг стало очевидно, что эта наша стратегия настолько провальная, что немецкие партнеры, которые отдавали Красикова, даже не вспомнили про Машу Колесникову, которая жила в Германии 12 лет. Как так вышло? Спасибо. Я могу паспрабаваць адказаць, калі мікрафон не ўключыць, на другое пытанне. Першае пытанне гэта да арганізатараў, чаму гэта пытанне политзняволенных поставлено на другой день. Отвечая на второй вопрос. Первое, мы должны четко понимать, что эта договоренность была между ЦРУ, ФСБ и СВР. Все. И разговор велся только между 2 спецслужбами. Байден лично убеждал Шольца, в том числе и Камила Харрис, убеждала его для того, чтобы он сделал то, что сделала Германия. Поэтому мы не были включены в этот процесс. И надо не забывать, что несколько буквально дней до этого было освобождено 19 белорусских политических заключенных. Мне так же болит, как и вам. Мне очень болит то, что в этом обмене нет белорусских политических заключенных. Но также болит и полякам, когда вчера я отвечал в эфирах всех ведущих польских телеканалов на вопрос, почему был выдан Пабло Гонсалес, Павел Рубцов, агент российской СВР, действовавший под прикрытием испанского журналиста на территории Польши, задержанный, арестованный, в отношении которого велось уголовное дело. Он был выдан польскими властями, и польские власти не смогли добиться освобождения Анджея Почобута. Такой же вопрос можем адресовать американскому правительству. Почему гражданин США и Беларуси Зинкович, который находится в тюрьме, не был выдан в рамках этого обмена? Потому что, еще раз говорю, речь шла, если уже так откровенно, обмен между сотрудниками спецслужб. В этот список были включены дополнительно еще ряд политических деятелей российских. Больше никто не включался, это были абсолютно секретные, закрытые переговоры. Мне болит, но это должно болеть всем тем, кто так часто ездит, в том числе в Германию, кто пребывает в этой Германии больше, чем Павел Латушко во всех заграничных командировках. И тот человек, который сейчас меня слышит, я думаю, понимает, о ком я говорю. Почему этот человек критикует сейчас нас, они спросят у себя. Если я езжу в Германию, забираю все награды, которые принадлежат не мне, почему я не вышел на этот контакт? Почему немцы не поставили вопрос белорусских политических заключенных? Дякую. Шановне господарство, дякую велике. Пробачте, але увогуле не маємо часу більше. Панель скончилася. Федор, дякую вам за модерацію. Дякую усім глядачам, які задавали питання, тому що це
як мне падаецца, самыя вясёлыя. І зараз кава-пауза, 15 хвілін, не болей, і зноў збіраемся ў гэтым зале. А тыя, хто, можа быць, хоча ў прамым эфіры высказацца, калі ласка, падыходзьце, у нас ёсць, эфір не скончваецца. Падыходзьце, Кацярына Раецкая працуе онлайн, і выказвайцеся на здароўе. Дзякуй вялікі. Сябры, мы працягваем задаваць пытанні. Мы бачым, што іх ужо шмат у нашых чатах. Зараз, канешне, хацелася бы яшчэ нагнаць тых спікераў, якія працавалі ў першай панелі, але таксама будзем задаваць нашы вопросы і гасцям і удзельніцам. Зараз ідзем іскаць, бо гэтыя пытанні не паспелі задаць у гэтай зале. Калі ласка, ідзем разам. Ідзем разам. То бок вы прапануеце мне уступіць? Добрага дня. Шановныя сябры, вы ведаеце, ёсць такія пытанні, якія дакладна патрэбна задаваць па прозвішчах, ёсць пытанні, якія такія агульнага тыпу, таму будзем спрабаваць. Зараз, мне падаецца, нам патрэбна некалькі часу для таго, каб нашы спікеры дасяглі нейкай дамоўленасці, бо такі напружаны быў момант. Пойдзем зараз з вами паразмаўляем з іншымі нашымі гасцямі. Вось такі прамы эфір. Калі у вас ёсць некія падказкі, ну добра, вось я ўжо знайшла ўсё. Гэта Марына таксама далучаецца, калі ласка. Вераніка, раскажы, хто ты, чым займаешься, і будзе пытанне. Я Вероника, я координаторка инициативы «Вольные». Мы помогаем бывшим политзаключенным в адаптации, ресоциализации, всем, чем можно, помогаем, стараемся их адаптировать. Опа, так вот перед камерой все прошли. Вось было пытанне, чаму пра палітвязняў будуць гаварыць у другі дзень, ці другаснае гэта пытанне, і вось так. І чаму ніхто не рабіў нібыта нічога для гэтага абмену. Вядома, што ўсе думаюць пра Машу, ўсе думаюць пра Алеся, нашага лаўрэата Нобелеўскага, але як вось супольнасць былых палітвязняў ацэньвае гэтыя крокі, у якіх беларуская супольнасць не змагла нічога зрабіць? Я скажу сразу, мы занимаемся, конечно же, адвокацией бывших политзаключенных. Конечно, мы работаем с этой категорией, но я точно не могу брать на себя ответственность говорить за сообщество бывших политзаключенных. Я уверен, там сколько людей, столько мнений по поводу обмена и по поводу вообще легитимизации режима и легитимизации. Это то, что звучало сейчас на панели. Поэтому, наверное, я могу говорить от себя даже, не как даже от представительницы организации. Почему так произошло? Наверное, Павел Тушко чуть четко озвучил. Если бы была информация хоть какая-то об этих переговорах, я уверена, что была возможность бы включить туда белорусов или как минимум лоббировать этот момент. Не знаю, это грустно, это точно очень сильно расстраивает, но на самом деле мы видим прецеденты, если он есть, это значит, что по этому принципу можно действовать и с белорусами в том числе. Понятно, что можно много говорить обменный фонд, есть он или нет и так далее, но как будто бы мы уже видим, что такое возможно, это значит, что можно об этом общаться, говорить и так далее. Вот. Почему политзаключенный второй день? У меня нет, если честно, приоритизации по дням. Кто-то смотрит сегодня, кто-то завтра, больше-меньше. Мне кажется, люди будут смотреть те темы и те панели, которые им интересны. Тем, кому интересна тема политзаключенных, кто болеет за это, а это буквально все. Я думаю, завтра с удовольствием и подключатся, и придут, и включатся в диалог. Поэтому я не думаю, что это вопрос приоритизации, это всего лишь вопрос расстановки времени и тайминга. Калі глядзець на былых палітвязняў, либо палітвязняў, якія зараз за кратамі, што вы зараз у гэтым годзе, а не раней такое фантазійнае, могуць зрабіць людзі ў Беларусі дзеля сем'яў палітвязняў, для былых палітвязняў, каб гэта было бяспечна? Говоря правду, партизанщина.
это единственное, что нас спасет. В Беларуси, внутри Беларуси люди нуждаются в помощи. И бывшие политзаключенные, и те, кто находится в заключении, их семьи. Мы всегда ищем контакты людей, которые могли бы помочь, начиная от финансов, передать какие-то деньги, как-то передать, собрать продукты, привезти, помочь и так далее, заканчивая тем, что просто людей, которые могли бы морально поддерживать тех, кто находится внутри, семьи и прочее. То есть единственное, что можно делать, это стараться выбирать инструменты, которые для вас наиболее безопасны. Но если вы чувствуете в себе силу, что, ну вот кажется, что я могу здесь немножко, да, где-то проявить активность, было бы супер. Потому что на самом деле людей внутри Беларуси, конечно, которые помогают, не хватает. Это супер оправдано, все прекрасно понимают риски, но, к сожалению, мы не справимся без тех, кто внутри. Дякую вялікі за вашу працу, трымайцеся, падтрымлівайце таксама ініцыятывы беларускія, падтрымлівайце адзін аднаго. Зараз мы з вами працягваем. Усё ж таки я на одну хвилиночку. Хотела яшчэ, каб была твоя каліжанка спікерка Анжеліка, але добра, давай так, будзеш як віцэ-спікерка гаварыць пра вось гэтую такую жаночую гунпару, якая нібыта нечакана атрымалася, як две жанчыны, і гэта ўсё ж такі протапарламент. У Еўропе такога не шмат. Як рэагуюць вашыя калегі-мужчыны і ці няма вось гэтага такого ўнутранага патрыархата? Дзве дзяўчыны будуць ад нашага імя гаварыць нешта. Я не адчуваю, шчыра кажучы, ніякага ўнутранага патрыархату. Тут, канешне, трэба таксама Анжеліку спытаць, бо мы штодзень не працуем разам. Я працую са Светланай, там патрыархату няма. Таму у тебя добры досвед. Ну, ведаеш, ёсць такія плёткі ці такія меркаванні пра тое, што вось Анжеліка, спікерка каардынацыйнай рады, яна з каманды «Латушка», таму вось ён яе неяк даслаў. Але ёсць далей яшчэ адзін узровень. Тады Святлана Ціхановская і офіс даслалі Стасю Гліннік, каб адна другую каардынавалі, кантралявалі, чтобы ніхто вось гэтую моц, нікуды моц гэтая не дзелась. Ну, хутчыць, канешне, гучыць лагічна, але ў нашым выпадку, калі ведаць, як гэта ўсё выглядае знутры, канешне, досыць фантастычна. Я не ўяўляю сябе, як мы адзін аднаго маглі б кантраляваць. У нас з Анжелікай добрыя адносіны. Мы не былі добра знаёмыя да гэтых выбараў, але зараз бачна, што ў нас добрая камунікацыя. Ну і вельмі проста мы дамаўляемся па большасці пытанняў, калі ў чымсьці не згодныя, таксама там хоць збіраемся і неяк мы абодзве зараз спрабуем, у нас новая мэта з'явілася, мы спрабуем уцягнуць усіх, хто там сам сябе называе меншасцю ў Коордынацыйнай радзе, каб даць ім больш прасторы і больш працы. Мне здаецца, што тут няма што казаць, што хтосьці на кагосьці цісне, там хтосьці кімсьці кіруе. Ведаеце, проста мы ж усе павінны разумець, што гэта не сапраўдны орган улады, да? То ж там, няма... Ведаеце, калі ёсць выбары, то людзі хочуць, каб былі сапраўдныя уласцительніцы гэтага ўсяго. Давай так, наколькі ён не сапраўдны? Наколькі он прота? Вось адказвае як віцэ-спікер. Ён яшчэ нават не прота, гэта кандыдат у прота. Там, дзяліць няма што. Вось я ўвесь час здзіўляюся, адкуль нас набралася столькі людзей, 280 чалавек, на тое, каб праз публічны хейт, крымінальныя артыкулы, праз усе абвінавачванні прайсці удзельнічаць у выбараў на 80 неадплатных месцаў працы. Это абсолютное волонтерство. Мы збираемся, тому что нам цікаво адным з адным размаўляць і будаваць нейкія доўгатэрміновыя стратэгіі, так? І, такія прэтэнзіі да нас тут у гэтым, нібыта мы сапраўды кіруем дзяржавай і там трымаем бюджэт і выпрацоўваем законы, якія зараз дзейнічаюць. Ведаеш, у чаце агульным было пытанне, куды дзеліся грашыма, якія лічыла Коордынацыйная рада, калі КР, гэта хто дасылаў гэтае пытанне, куды дзеліся грошы, якіх не было?
Я б хацела паглядзець арыгінал пытання, бо я, шчыра кажучы, не разумею, пра якія грошы ідзе гаворка, але гэта не сакрэт. У Коардынацыйнай радзе у сакратарыяце ёсць там 2,5 чалавекі, якія атрымліваюць вельмі невялікі заробак. На сённяшні момант не атрымліваюць, дарэчы. Мы шукаем, як прызагнуць гэтую магчымасць. Ніводны з дэлегатаў і не спікер, не віцэ-спікер, спікерка, віцэ-спікерка, прабачце, тут удакладню, ні кіраўнік сакратарыята не атрымліваюць заробак. Дзякуй табе, дзякуй за твой час. Ну што, вось ужо па Коордынацыйнай радзе мы правялі такое маленькае удакладненне, бо былі гэтыя пытанні, вы бачыце, што мы іх таксама задаем, таксама стараемся удакладніць для вас нешта, што вас інтарэсуе. Калі ласка, выкарыстоўвайце VPN, калі глядзіце канферэнцыю, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі. Зараз паглядзім. Ну, давайте ж. Ну, а что робить? Ну, кто-то повинен про медиа нам рассказывать. Поважанные экстремисты, поважанный медахолдинг, Маланка медиа, калі ласка, расскажите про себе, каб наши гледачи ведали, дали про працягненне. Павел Марынович, Маланка медиа и президент, бо так у Польши повинны называться, стрімінгові платформи усіх білоруських медіа «Беларусь Tomorrow». Все ж таки у гэтых складаных абставінах беларускія медыа гэта, наверное, той ланцуг, які сёння звязвае беларусаў не толькі ў Беларусі, но і замежжы. Гэта тое, хто зараз сёння на канферэнцыі даносіць да беларусаў тую вялікую працу, якую робяць беларусы замежжа. Тыя планы, якія сёння строяцца на канферэнцыі, вельмі важны, бо гэта аб'ядноўвае нашы ўсе сілы на тое, каб Беларусь хутчэй стала дэмакратычнай і вольнай. Але калі медыа абмяркоўваюцца і зараз гэта ўсё пра тое, што няма грошаў, шмат выдаткаў, гэта пра тое, што ўсе рэдакцыі змяншаюцца і колькасць кантэнту змяншаецца. Зразумела, што выжывуць толькі мацнейшыя, але ці ёсць, мабыць, нейкае абмеркаванне сярод медыяў розных, што рабіць далей? Ці кожны сам насам, і, мабыць, Вераніка Цапкала была права, што нам патрэбна нейкае міністэрства СМІ. Ну, ўсё ж такі СМІ гэта СМІ, і тым больш, што беларускія СМІ працуюць, дэмакратычныя СМІ працуюць уже не першы год у такіх цяжкіх умовах. Канешне, мы звяртаемся да кабінету Светланы Ціхановскай аб тым, каб ўсё ж такі СМІ і праблема палітычных вязняў сёння падымалася на ўсіх сустрэчах. Но, тым не менш, беларускія СМІ працуюць даже ў гэтых умовах цяжкіх. Мы, конечно, можем казаць аб сваём цяжкім становішчы, но працу сваю не спынім, бо мы ўсе жадаем вярнуцца ў краіну і працаваць у Беларусі. Дзякуй вялікі, дзякуй. Вось гэта натхняльна. Мне падабаецца, калі гэта натхняльна. Спадзяюся, вам таксама падабаецца. Хацела я яшчэ для вас знайсці Анжаліку Мельнікаву. Калі будзе такая магчымасць, я гэта зраблю. А вось ёсць яшчэ адна спікерка. Выбачаюся. Пытанне для нашага стрыму, гэта той жа стрым, які ідзе зараз на канале. Пытанне да стрыма, вось сёння ўжо было пытанне пра тое, што чаму палітвязняў будуць там у другі дзень абмяркоўваць гэтую сітуацыю. Якіх вось панеляў і дыскусіяў не хапае? Чаго заўсёды там 3 гады либо на гэтай канферэнцыі, чаго не хапае і што павінна быць у такой нашай новай Беларусі, калі мы яе так называем? Мне здаецца, што заўсёды будзе нечага не хапаць, на жаль. Для мяне, напрыклад, важна было б не столькі, каб было ўсё, таму што гэта немагчыма аб'ектыўна 2 дні, колькі каб мы прынамсі гэта прызнавалі і прынамсі давалі хаця б нейкі
некую мажлівасць агучыць, што окей, мы зараз да гэтага не ідзем, але мы ведаем, што ёсць вось такое пытанне, таму што я разумею, што са сваёй оптыкай я заўважыла ўжо некалькі момантаў, але мне няма нават магчымасці гэта размясціць у прасторы, таму што зараз не да гэтага, і тады я не магу адчуць сябе часткай гэтага працэсу, я не магу адчуць, што мы заадно і што мы разам, нягледзячы на тое, што са сцэны ўвесь час кажа толькі пра гэта мы разам. А па-другое, што мне б вельмі хацелася, мне ўсё-такі б хацелася больш канкрэтыкі ў плане і шчыра больш, што мы зрабілі, таму што пра гэта чамусьці мала кажуць, і гэта вельмі лёгка абясцэніць тады, калі мы не фіксуем. Глядзіце, прайшло вось гэта, нават вы зараз панель, што будзе ў 25-м годзе. А як было былым разам? Мы зрабілі так і так, што мы можам зрабіць зараз? І мы прапануем канкрэтныя дзені, таму што пакуль што часцей за ўсё мы расплываемся на нейкія класныя падтрымліваючыя словы, типа давайте будзем разам, давайте, але што разам? А яно не працуе, і праз 4 гады мы ўбачылі, што інтарэс падае, што людзі разгубленыя, што людзі не хочуць актывізавацца, і я разумею чаму. Таму ніколі не хопіць часу на ўсё, але заўважаць усё і даваць прастору хаця б столькі, але ўсяму вельмі, усяму я маю на ўвазе важнаму, гэта вельмі важна. Я ведаю, калі не памыляюся, ты працавала ў камандзе Ольгі Карбановай, так? Так, я была з ёй. Так, вось, напрыклад, з гэтага досведу, як павінна выглядаць вот эта справаздача, напрыклад, прадстаўніцы кабінету? Супер. Мне здаецца, што мне не надта спадабалася сама працэдура справаздачы перад Каардынацыйнай радай, таму што ідэя класная, але трошку гэта выглядала як да дырэктарку на дыван, на кавёр, да? Але тое, як якраз такі прадстаўніцы кабінета гэта зрабілі, мне вельмі спадабалася, і мне здаецца, што вось гэта было вельмі супер. То бок тады і Вольга, і астатнія прадстаўніцы насамрэч расказалі, што яны зрабілі за год. Я была ў яе камандзе як валантэрка, і я была ў камандзе клопату, і ў камандзе марафону, то бок я не была часткай яе каманды ў кабінеце, я не была ў кабінеце, таму я не ведала ўсяго. І мне, напрыклад, самой было вельмі цікава паслухаць усіх прадстаўніц, таму што гэта насамрэч была справаздача. Мы зрабілі вось гэта, і калі дастаюць вось такую папку і кажуць, вось гэта мы таксама зрабілі, ты прынамсі можаш зразумець, што была праца. Але трэба безумоўна разумець, што вялікая колькасць працы не можа быць агучаная. І гэта вельмі цяжкае пытанне, таму што з аднаго боку я разумею людзей, якія хацелі б ведаць, з другого боку я разумею, чаму некаторыя рэчы не могуць быць агучаны, а на іх часам траціцца нават больш за ўсё часу. Таму у любым фармаце, не такім, мабыць, школьным, як это здарылася год назад у КР, але ў любым фармаце проста ўвесь час казаць, мы зрабілі тое, каб людзі прынамсі бачылі, што гэта насамрэч ідзе час, і ты гэты час выдаткоўваеш, таму што я ўбачыла, што ў кабінеце, у офісе, у КР я не мела дачынення, таму не магу сказаць, але прынамсі ў кабінеце людзі працуюць, і працуюць шмат, але на паверхні вельмі мала, і таму я разумею незадаволенасць людзей, а што вы там увогуле сядзіце робіце. Мабыць, больш просто не справаздачацца. Празрыстасці. Празрыстасць ёсць, хутчэй больш агучваць. А з-за таго, што іх вельмі шмат працы, у іх нават часу не хапае за ўсё агучваць і казаць, мы робім гэта, каб людзі маглі гэта, пабачыць і памацаць. Дзякуй табе вялікі, дзякуй. Вы зразумелі, які сёння ў меня калега. Працуе как это ад усёй сваёй душы. Зараз мы ўжо будзем працягваць. Калі будзе час, то я яшчэ, мабыць, кагосьці для вас смагу знайсці, але можам рухацца да залі, мабыць, кагосьці знойдзем. Ці пішыце вы свае каментары, ці каментуеце вы панелі. Вось гэта ўсё цікава. Колькі ідзе панель, столькі я чытаю вашы і смешныя, і менш смешныя, нейкія вельмі цяжкія, вельмі цікавыя пытанні. І таксама каментары, якія пішыце з Беларусі, гэта ў самае сэрцейка. Шаноўныя сябры, мы зноў паспрабуем. Я ўжо не ведаю, ці трэба нам ідці ў залю, але добра, зараз паспрабую. Паспрабуем Паўла Латушку вам знайсці, калі гэта атрымаецца.
Таксама вы можете дасылаць сваю зваротную сувязь па панелях. Мабыць, калі пытанні вашы не былі агучаны, то мы паспрабуем іх агучваць вось у гэтых перапынках. Чакаем хвіліначку. Чакаем хвіліначку. Пакуль нашыя спікеры вырашаюць пытанні, не ведаю, як гэта зрабіць карэктна для вас, але было цяжкае пытанне пра мабілізацыю беларусаў, пра то, які ёсць у нас план Б. Вітаю, Пал Павлович. Было пытанне, яно датычыцца гэтай панелі, мне падаецца, вы можете як намеснік кіраўніцы кабінету, няма заказчыка, таму да вас. Ці ёсць у кабінета і ў Дэмсілаў нейкі план на той час, калі можа быць уведзена мабілізацыя і калі вось гэтая кропка вайны калі беларусы могуць выкарыстоўвацца як ваенная сіла? Вось такое было пытанне. До гэтага часу гэта выклік для нас. Я думаю, что мы, на жаль, не можем сцвярджаць, что мы падрыхтаваны на гэтую ситуацию. Таму я спадзяюся, что бліжэйшым часам, менавіта сёння і заўтра, будуць прыняты таксама адпаведныя сістэмныя і кадравыя рашэнні, якія дазволяць нам вельмі уважліва дакрануцца да гэтай праблемы і выпрацаваць алгарытм дзеянняў. І я думаю, што тыя змены, якія адбудуцца ў кабінеце, я не хацеў бы зараз загадзя казаць, давайте дачакаемся другой паловы канферэнцыі, яны якраз такі будуць дэманстраваць, што мы ў гэтым кірунку хочам прыняць рашэнні і каб мы былі гатовы на гэтую сітуацыю. Было яшчэ пытанне, таксама гэта і тэма першай панелі, пра жалезную заслону. Вы ведаеце рэжым як ніхто іншы, і вы ведаеце псіхалогію і тых, хто там працуе, Лукашэнкі і там Рыжанкова. Ці можа быць такое, што рэжым увядзе жалезную заслону сам са сваёй стороны, скажа, нікуды вы не едзеце, беларусы? Так, я думаю, што мы павінны асэнсаваць усё тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, тыя праблемы, якія тычацца беларусаў. Гэта віна не дэмакратычных сілаў, гэта віна Лукашэнкі, які распачаў вайну супраць беларускага народу, які падтрымаў вайну супраць Украіны, які вядзе вайну супраць суседніх краінаў Еўрапейскага Саюза. Менавіта гэты чалавек адказвае за ўсе гэтай праблемы. Бо зараз мы бачым такую вельмі дзіўную тэндэнцыю. Калі мы пачынаем як беларусы, у нас гэта прынята, самі сабе крытыкаваць, мы ў гэтым вінаваты і ўжо забываемся, што стала першай прычынай. Так вось менавіта Лукашэнкі стратэгія з'яўляецца закрыць беларусаў у паўночнай Карэі, у цэнтры Еўропы. А мы павінны гэтаму супрацьдзейнічаць. І, конечно, нам, як дэмакратычным сілам, баліць, калі прымаецца рашэнне, напрыклад, нельга ўязджаць на аўтамабілях з беларускай рэгістрацыяй у Латвію. І таму мы пішам адпаведныя просьбы, мы сустракаемся і адразу рэагуем на гэтую сітуацыю. Калі нам, прабачце, у Брюсселі заяўляюць, што не будзе ўводзіцца такіх захадаў, а пазней мы чуем, што яны ўводзяцца. Гэта пытанне таксама да нашых партнёраў, гэта пытанне да камунікацыі з імі. Так, гэта выклік для нас, але першая прычына хто? Першая прычына Лукашенка. Чаму яны зачыняюць мяжу? Таму што, на жаль, шмат дыверсій, актаў сабатажа адбываецца на тэрыторыі Польшы. Калі мне міністрка замежных спраў Латвіі прама казала, што была спроба уезду грамадзяніна Беларусі з правам на жыхарства ў Латвіі са зброяй у аўтамабілі. Яна мне сказала некалькі тыдняў да прыняцця гэтага рашэння. Яна не агучвала, што будзе рашэнне прынята, але як бы папярэджвала, што гэта выклікі, якімі сустракаюць з гэтай краіны. Так давайте прадставім сябе гісторыю. Вось два прэзідэнты зараз пачнуць казаць еўрапейскіх краінаў: мы нанесем ядерны тактычны удар па тэрыторыі Беларусі. Мы пачнуць міграцыйную вайну супраць Беларусі. Як будзе рэагаваць у Беларусі Лукашенко? Паспрабуем паставіць на другі бок. Але гэта не значыць, што мы з гэтым пагаджаемся. Гэта не значыць, што мы выступаем за закрыццё межаў. Наадварот, мы павінны рабіць усё, каб мабільнасць была, візы выдаваліся, каб людзі маглі камунікаваць з Еўропай. Гэта наша задача. Дзякуй вялікі, дзякуй за вашу працу, дзякуй вашай камандзе. Така не было. Але я прапаную размаўляць не лозунгамі, а вельмі прагматычна і не мець ілюзій. Калі заходнія краіны уводзяць санкцыі, яны выдатна разумеюць, што часткова ізалюецца і народ гэтай краіны. А для нас наша праеўрапейскасць мусіць увесь час падмацоўвацца. І ізаляцыя беларусаў, яна не толькі з той прычыны,
что санкции уводятся супраць Лукашэнкі. Изоляция таксама з той причины, что есть внутренние проблемы краінаў. И для кожнай краіны, для кожнага палітыка на Захадзе самое галоўнае – это бяспека сваёй краіны. А паколькі мы сатэліт галоўнага агрэсара сённяшняга, паколькі няма межы паміж Расіяй і Беларуссю, безумоўна, перш за ўсё хочацца ізаляваць увогуле гэтую граніцу, тым больш, што на ёй адбываюцца такія падзеі з мігрантамі, на якіх забіваюць польскіх жаўнераў. Таму вельмі важна тлумачыць заходнім партнёрам, наколькі для нас важна максімальна не ізаляваць беларускае грамадства, асабліва яго актыўную частку, вырашаць праблему візаў, а яна таксама не толькі з прычыны вайны, яна з іншых прычынаў. Гэта праблема візаў у Польшчы, гэта польска-польская ўнутраная вайна, там много ёсць іншых праблемаў. Я думаю, што для нас самае галоўнае, апошняе скажу, каб быць большымі аптымістамі, быць большымі прагматыкамі, ставіць рэальныя задачы, каб потым не пасылаць голову попелам, што мы гэта не зрабілі, тое не зрабілі. Прытым час мяняецца, і задачы могуць быць розныя. А так, увогуле, я абсолютный проевропеец не тому, что мне так приснилося, а я знаю, что мы походим з Европы и повинны ісці туды не тому, что там лепш, а тому, что повинны вяртацца до того, скуль мы выйшлі. Вялікі дзякуй, спадар Александр. Спадар Анатолій, ваше бачанне дачыненняў беларусаў з Еўропай, так? Як у сітуацыі санкцыяў і вайны нам захаваць адчыненымі дзверы для беларусаў, а зачыненымі для Лукашэнкі? Вітанне ўсім. Я так разумею, што трэба паставіць дыягназ. І ў мяне тут няма такіх прыемных для нашага вуха адказаў. Я б акрэсліў 3 праблемы, якія існуюць. Першая – гэта адсутнасць агульнага выпрацаванага адказа на пытанне. А якой бы мы хацелі, каб нашы партнёры ў замежжы ўспрымалі Беларусь? Адказ на гэта пытанне ёсць у кожнага ў нас. Але агульнага, супольнага адказу няма. Калі няма, то Захад сам фармулюе адказ на гэтае пытанне. Яно выглядзіць так. Беларусь – гэта прастора, якая цалкам кантралюецца Пуціным і з якой сыходзяць пагрозы. Калі ёсць пагрозы, то ў адказ жалезная заслона, Берлінскі мур. Я хацеў бы, каб мы фіксавалі нейкія нашыя прапановы пратакольна, таму я думаю, што тым, хто адказвае за стратэгію і ў кабінеце, і ў каардынацыйнай радзе, і іншых палітычных структурах, выпрацавалі супольны адказ на гэтае пытанне. І з ім мы пайшлі да нашых стратэгічных партнёраў і хаўруснікаў. Другая праблема. Нам не хапае сістэмнасці. Мы працуем як пажарная каманда. Туды не пусцілі, там адмовілі, тут дапамажыце. Бяжым, спяшаемся, тушым. Ёсць попыт, это другая прапанова, на праекты, на прапановы, якія дазваляюць зменшыць колькасць вось гэтых самых пажараў. Не тушыць кожны дзень, а прапановаць такія праекты рашэння, якія іх зменшаюць. І трэцяе, мы вярнуліся ў 2019 год, калі ў інфармацыйнай прасторы сярод грамадскасці, грамадзянскай супольнасці дамінавала дэфініцыя «вы». Ну, калі вы скінеце Лукашенка? Ну, калі вы адчыніце межы? Ну, калі вы вырашыце канкрэтныя нашыя пытанні? 2020 год быў фактычна адзіным, калі дамінавала «мы». Таму наша агульная задача, каб быць паспяховымі на міжнародных арэнах, нам трэба вярнуць вот эту дэфініцыю «мы». Гэта зноў жа якраз выклік для ўсіх нас, для грамадзянскай супольнасці. Выпрацуем, мы пераможам. Калі не, калі мы застанёмся ў гэтым фактары «вы», то ў нас заўсёды будзе столькі, колькі змесціць адна аўдыторыя аднаго памяшкання. Дякую, спадар Анатолій. Спадарня Роза Торбекова. Раз. Слышно, да? Пробачьте, я не
Я не упевнена у своїй білоруській мові, я час від часу її користаюся, але насамрэч зараз я буду розмовляти більше по-русски, тому що вельми мало часу, я боюсь, я хвалююсь, що я не вельми добре їм скористаюся. У меня сейчас будет два тезиса. Первый тезис – Беларусь – это не черная дыра. Второй тезис – это необходимость выстраивания баланса между секьюритизацией и европеизацией. Ну вот второй тезис немножко звучит так академически, сейчас я растлумачу, да. Что касается первого тезиса, эта фраза, это крик души буквально, который я услышала, который услышала не только я, но и все, кто участвовал в конференции БИМ в Варшаве, это конференция доноров, где было зачитано эссе человека, активиста, который все еще в Беларуси. И это был посыл нам, кто здесь. Пожалуйста, сделайте все для того, чтобы на нас не смотрели, как на черную дыру, на тех людей, которые остались в Беларуси, и на саму страну. Поэтому Беларусь – это не черная дыра. Проблема заключается в том, что наши новости, то, о чем мы все время говорим, относительно репрессий, политзаключенные — это вообще как бы топ-тема наверху, я даже не буду сейчас ее затрагивать. Мы все время говорим о той деградации, о тех проблемах, о тех ужасах, которые творятся в Беларуси. И тот крик души, который я услышала там, да, относительно того, что как же вы про нас-то забываете? Вы же делаете сейчас из Беларуси черную дыру, вы в этом принимаете участие. И я действительно задумалась, я этот вопрос адресую не только аудитории, не только нашим политическим акторам, не только нашим НГО, но я его адресую и себе. Что я сделала для того, чтобы наши партнеры воспринимали Беларусь не как черную дыру? К сожалению, хочу сказать, не так много мероприятий, в том числе экспертных, мы проводим для того, чтобы этот тезис действительно укреплялся. Что там все еще есть жизнь, да? Там все еще люди борются, там существуют не только репрессии и так далее и тому подобное. Есть, вот это, мне кажется, очень важный тезис, который я бы хотела, например, поддержать, и у меня есть по этому поводу инициатива, в первую очередь связанная с инициативой историков, чтобы мы это обсуждали как раз именно в экспертной исторической среде. И я надеюсь, что этими выводами воспользуются наши политические акторы, которых я призываю побольше читать все-таки экспертные papers. Второе, что касается баланса между секьюритизацией и европеизацией. Тут мое обращение к нашим уважаемым партнерам. К счастью, как раз рядом со мной сидит амбассадор Артур Михальский, с которым мы знакомы уже достаточно давно, по нынешним меркам даже слишком давно. И еще до выборов 2020 года мы встречались с подаром амбассадором, не только с вами, но и с Игорем Кизимом, с подаром амбассадором с Украины, но и с подарами Швеции и Литвы. Я памятаю то, как мы с вами зустрікалися у Мінську на разных дипломатичных прийомах, на разных экспертных мероприемствах. И это моя не рекомендация даже, это в определенном смысле подсказка может быть. Я ведаю, як вам складана зараз убеждать свое правительство. Спадарня Нюрза, пробачте, у нас скончивается час. Так, я понимаю, но я должна расшифровать. Что такое секьюритизация? Секьюритизация – это то, что мы сейчас с вами наблюдаем в качестве реактивной политики стран Европейского Союза на те угрозы, которые исходят с территории Беларуси. Как то? Закрытие погранпереходов, все, что касается сегодня с автомобилями, что касается визовой политики и так далее и тому подобное. Это все называется секьюритизация. Это становится частью внутриполитической жизни Польши, Литвы, Латвии, Эстонии и даже Германии. Это то, с чем нам придется считаться. Второе, а вот чего не хватает? Мне кажется, не хватает выстраивания этого баланса. Секьюритизация versus европеизация. То есть необходимо убеждать не только белорусов, но и в первую очередь европейцев и особенно соседей в том, что европейские белорусы и европеизация белорусов это тоже является мерой безопасности.
Помните политика соседства? Вот об этом я и говорю. Поэтому мне кажется, что аргументом для того, чтобы убеждать, чтобы не опускался железный занавес в разных формах, видах, инструментах и так далее, а он опускается. Он опускается. Давайте не будем на это закрывать глаза. Важным аргументом будет как раз выстраивание баланса между секьюритизацией и европеизацией белорусов. Дякую за увагу. У нас на хвилинку зник сигнал, так, это викликала некоторі реакції емоційні в залі. Я сподіваюся, що в Білорусі нас бачать, що в Білорусі є сигнал. YouTube в Білорусі працює, захочу глядеть з території Білорусі праз VPN, і під посилкою на відео є посилка на прикладання нової Білорусі, воно так само доступне у інтернет-крамах і на Apple, і на Android. Коли ласка, користайтеся, тому що під кінець дискусії, сподіваюся, застанеться час на питанні з залі і на питанні з онлайну. Спадару амбасадар, як гэтую ситуацию дачынення беларусаў падчас войны, падчас, коли Європейський Зв'яз уводить санкції, падчас, коли Польща веде свою замежную політику, так, дачынення до Беларусі у гэтай цяжкай ситуації, як гэтыя праблемы бачыць у польскім міністэрстве замежных справаў, як іх бачыце вы, як амбасадар, як польскі амбасадар? Дякую вялікі сябры за запрашэнне спадарня прэзідэнт. Вельмі рад бачыць вас усіх. Тут, канешне, гэта зараз гэта вельмі складаная праблема, і толькі што мы слышалі, как спадарня Роза сказала про эту дилемму секюритизация и европеизация. Пробачте, я так само перейду на русский, хотя, як ведаеце, усе я прихильник белорусской мовы, але не усе смогу хутка сказать. Так, я думаю, что в Польше было и до сих пор сохраняется это такое глубокое сознание, что европеизация – это самое главное для белорусов. Мы же давным-давно уже проводим такую политику, довольно либеральную политику. И поскольку считаем вас, белорусов, ну, нашими, не только нашими соседями, но так само людьми, які нам близькі, мы говорим на мовах, які тоже вельми близкие. Так и понимаем, это самое главное, мне кажется, мы понимаем, что белорусы – это белорусы, это не русские. Это есть два разных народа. Для нас это абсолютно очевидно. Но вы правильно заметили, конечно, что сейчас проблема серьезная. Я думаю, что то, что я скажу, может быть, вы не будете задоволены, может быть, вы хотели услышать нечто другое. Но проблема действительно существует. Трудно ожидать, что в современных условиях войны, гибридной войны так само, чтобы не было никаких последствий. И я хочу сказать, что визы, они постоянно выдаются. Проблема, конечно, заключается в том, что их мы выдаем меньше, а спрос растет. Спрос растет каждый год, каждый месяц. И удовлетворить эти потребности сейчас крайне складно по многим причинам. И по причине того, что у нас нет консульского стафа, как вы видите, оно вельми обмежованное количество людей. И, конечно, так само этот вопрос безопасности, он очень такой серьезный. Процедуры строгие, они, может быть, длиннее. Но я думаю, что нам нельзя, я хочу это сказать тоже, прислушиваясь к предыдущим панелям, нам нельзя забывать, кто за все это отказный, кто вообще все это сделал. Вы знаете, я наблюдаю, что есть замечательная супольность здесь в зале.
и между вами, и спадарня президент несколько раз это повторяла, что разом можете, вы уже перемогаете в каком-то глубоком смысле, поскольку вы разом сделали этот выбор европейский и так дальше. Но ожидать, как я сказал, что в этих условиях нынешних будет так само, как было ранее, но немножко нереалистически. И главное, мне кажется, чтобы мы не... Это не значит, что мы не протягиваем нашу працу для того, чтобы опять было легче. Это тоже поймите. Не про все говорится публично. Я думаю, что в этих обстоятельствах, в каких мы находимся, это тоже понятно, что не все говорим публично. Но давайте не теряем с поля нашего движения того, кто за все это отказывает, как я сказал, кто ответственный за все это, что происходит. Если мы начнем друг к другу, прежде всего, которые все в данной обстановке, и вы, и мы, делать, как бы сказать, вот этот цель нашей, как бы сказать, или атаки, или, не знаю, или там резкого разговора, или критики, мы, может быть, ну, где-то губляем этот самое важное, еще раз повторяю, кто за все это отказывает. Спадор амбассадор, великий дякую. У нас еще будет максимум. Это важно. Несколько секунд. Еще хочу сказать, мне кажется, что важно, прислушиваясь к предыдущему панелю. Номера, автомобили с белорусскими номерами. Вы знаете, санкции, конечно, тоже нам надо себе отдавать отчет, что невозможно сделать такие санкции, которые бы только исключительно ударили по режиму и в никоем случае не ударили по обществу. Но мы провели консультации. Спадарня Тихановская была в Польше. Мы разговаривали тоже с переходным кабинетом. Мне кажется, что нам получилось с одной точки зрения имплементацию сделать этих санкций, с другой точки зрения, сделать их так, чтобы они были как можно легкие по отношению к гражданам. И последняя фраза уже. Надо нам разуметь одну важную вещь, что в нынешних обстоятельствах ожидать того, что мы сможем удовлетворять все потребности, это немножко нереалистически. Не для того, и не поэтому, что мы этого не хотим сделать. Но я думаю, что это... Так, великий дякую, спадар амбасадор. Я нагадаю, що ми мусимо триматися часових рамок, тому що нас тут шмат, 7 спікерів, а часу мало. Це година. Ми всі бачили, як на попередній панелі не вдалося цього зробити. Будемо імкнутися, щоб залишився час на питання з онлайн-форми, со стріму, а так само з залі. Я передаю слово спадарні Олександрі Мамаєвій. Як з пункту гледження білоруських діаспор, народних амбасадорів, білорусів, які живуть у Європейському Союзі, як вам бачиться ця проблема? Коли ласка, 2 хвилини. Дякую вялікі за запрашэнне, за магчымасць выступіць. Канешне, беларуская дзяржава зараз такая вельмі унікальная з кропкі гледжання міжнародных стасункаў, таму што, мабыць, гэта адзіная, якая замест таго, як шукаць сябе сяброў і абараняць інтарэсы сваіх грамадзянаў за межамі краіны, робіць адваротнае. Яна забараняе нам атрымліваць пашпарты, яна забараняе нам галасаваць на выбарах, яна пазбаўляе беларусаў грамадзянства, міграцыйны крызіс на межах, захоп самалёту. Мы разумеем, што для Еўрапейскага звязу мы выглядаем як вельмі небяспечнае суседства. І зразумела, што у Еўрапейскага звязу ёсць зараз выбар. Што зрабіць? Самае простае рашэнне, так, гэта жалезная заслона, проста адгарадзіцца ад гэтых праблемаў, але самае простае рашэнне амаль ніколі не бывае правільным. І зараз мне падаецца, Еўрапейскаму звязу і нашым суседзям трэба распрацаваць стратэгію доўгатэрміновую адносінаў да беларусаў і да Беларусі і вырашыць,
Што мы хочам? Ізаляваць беларускую нацыю і ператварыць яе ці тое, што ад яе застанецца ў ворагаў, ці паспрабаваць іх перацягнуць на свой бок. Без гэтай стратэгіі мы разумеем, што ёсць толькі стратэгія Расіі. Але гэта асіміляцыя, гэта знішэнне беларускай нацыі і ўключэнне нашай краіны ў склад Расіі. Што можа зрабіць Еўрапейскі звяз? Я разумею, што гэта зараз цяжка выглядае, але гэта адваротнае. Па-першае, гэта адкрыць межы для беларусаў. Я разумею, што цяжка выдаваць візы. Адмяніце іх. Зрабіце без віз для грамадзян Беларусі. У дэкларацыі аб вступленні Беларусі ў Еўрапейскі звяз, якую мы прынялі на канферэнцыі год таму, гэта было пазначана як відавочнае пацверджанне таго, што Еўрапейскі звяз падтрымлівае беларусаў, гэта адмена візавага рэжыму. Пытанне бяспекі адразу паўстае. Окей, мы не можам увесці санкцыі супраць усіх преступнікаў, але каб абезапасіць еўрапейскія краіны, можна ўвесці чорныя спісы персон нон-грата, куды ўключыць дзяржчыноўнікаў, губопікаў, паліцыянтаў, тых, хто даказана фальсіфікаваў выбары, прапагандыстаў, дзяржслужбоўцаў, якія праводзілі рэпрэсіі і гэтак далей. Гэта ўсе тыя людзі, якіх беларусы лічаць злачынцамі. І гэта будзе такой альтэрнатыва. Я разумею, што гэта цяжка зрабіць, але я б вельмі хацела, каб гэтая думка прагучала ў публічнай прасторы і каб мы атрымалі адказ ад Еўрапейскага звязу, ці гэта наогул магчыма. Другое, гэта дапамагаць уладкоўвацца ў краінах Еўразвязу тым беларусам, якія ўжо зараз там. Выехала па розных падліках каля паўмільёна, каля 250 000 знаходзяцца на тэрыторыі Еўрапейскага звязу. І трэба зразумець, што на міжнародную ахову, напрыклад, падалося ад 25 до 30 тысячаў, то есть каля 10%. Александр Калявска, 10-15 секунд. Зараз палітыка Еўрапейскага звязу — гэта падавайцеся на міжнародную абарону. Але што стане, калі 250 000 падасца на міжнародную абарону? Беларусаў не трэба статус, яны хочуць працаваць, плаціць падаткі, і яны становяцца рэзідэнтамі краінаў ЕС, якія павінны за іх таксама несці адказнасць, як за сваіх падаткаплатнікаў. І таму мне падаецца, што значна прасцей і значна танней і значна дальнабачней вырашыць праблемы з легалізацыямі, з пашпартамі, прызнаваць патэрмінаваныя пашпарты для мэтаў легалізацыі, выдаваць больш лёгка пашпарты замежнікаў, трэвел-дакументы, прызнаваць пашпарт для вас будзе новай пытанне Беларусі. наступнае пра пашпарты, так што яшчэ паспеем. Прабачце, мушу. Спадар Валер Мацкевіч, вы як прадстаўнік Коордынацыйнай рады і аб'яднанага пераходнага кабінету, ваше бачанне гэтай праблемы. 2 хвіліны, калі ласка. Дякую. Ну, па-першае, вітаю ўсіх. Дзякуй за магчымасць, што мы тут сабрались. Найперш, магчымасць падыскутаваць, выказаць адзін аднаму сваё меркаванне, розныя меркаванні, дзесьці паспрачацца, але і прыйсці да агульных высноваў і працаваць разам далей. Я разумею, што мы тут разам мы жывем у парадыгме з той аксіомай, што Беларусь — гэта найперш беларуская супольнасць грамадзянская, гэта тая большасць беларусаў, якая прагне пераменаў, і мы мусім разумець таксама, што у Еўропе не ўсе прачынаюцца з такім разуменнем дасюль. Канешне, дзякуючы той працы, якую мы ўжо правялі, і палітыкум, і СМІ, і грамадзянская супольнасць многіх еўрапейскіх краінаў падзяляе гэтае паняцце беларусаў і рэжыму Лукашэнкі. Але тут яшчэ шмат што трэба зрабіць. У тым ліку шмат што нам трэба яшчэ зрабіць у дачыненні да грамадскай думкі ўнутры Беларусі, што да стаўлення да Еўрапейскага звязу. І мы разумеем, якія мільярды сёння інвестуе расійская і рэжымная прапаганда для того, каб працаваць з грамадскай думкай у Беларусі. І тут, што я хацеў бы зазначыць. Пры кожнай кансультацыі з нашымі замежнымі партнёрамі мы расстаўляем такім чынам акцэнты, каб усе тыя захады у дачыненні рэжыму, у тым ліку і санкцыйныя ініцыятывы, яны найперш датычны былі толькі інтарэсаў рэжыму.
гандлю, тое, што ўзмацняе рэжым, тое, што дае яму быць пэўным актарам, быць карысным для сваіх хаўруснікаў, Расіі, Кітаю і гэтак далей. Каб Беларусь не стала праз час, як то кажуць, севернай, паўночнай Карэі. І гэта зараз рабіць няпроста, але зразумела, што наш асноўны аргумент заключаецца ў тым, што калі мы сёння пацерпім у мабільнасці беларусаў, ці тое, пра што мы сёння паўтараем на кожнай з панеляў пра жалезную заслону, то зразумела, што ў расійскай прапагандзе будзе больш шансаў паўплываць на настрой беларусаў. І для нас вельмі важна, каб мы не атрымалі праз пэўны час антызахадныя настроі сярод грамадзян Беларусі, ці прынамсі не настолькі зацікаўленыя меркаванні ў будучым у еўрапейскай інтэграцыі. Але пры гэтым я хочу засяродзіць нашу увагу, што мы мусім з паразуменнем ставіцца да нацыянальных інтарэсаў і нацыянальнай бяспекі краін-суседзяў. Господар Валера, 15 секунд. Так, мы сёння жывем не проста ў тым, што Лукашенко гэта той, хто ўчыніў гібридную агрэсію на мяжы, гэта не толькі той, хто пасадзіў самалёт з еўрапейскімі грамадзянамі, але гэта і той чалавек, праз якога сёння ў Еўропе, у тым ліку, гараць пэўныя гандлёвыя цэнтры, учыняюцца пэўныя сітуацыі, якімі можна назваць тэрактамі, і мы разумеем, што нам усё складаней адвакатаваць інтарэсы беларусаў. Але мы, вышукваючы новыя метады, разам, я перакананы, не будзем спыняцца ў гэтым і будзем мець эфектыўны вынік. Господар Валер, вялікі дзякуй. Владимир Остапенко. Господар Владимир, вы досведчены дыпламат, так? Ад нядаўняга часу выконваеце абавязкі альтэрнатыўнага міністра замежных справаў. Да гэтага часу вы кіравалі прадстаўніцтвам дэмакратычных сілаў у Брюсселі, так? Як вы, як чалавек, які жыццё сваё прысвяціў на працу ў дыпламатыі і таксама ведае кухню брюссельскую, як вы бачыце гэтую праблему? Наколькі вось рэальна аддзяліць беларусаў ад Лукашэнкі, так, каб беларусы менш тэрпелі, а Лукашенка больш? Вітаю всіх удзельнікаў канферэнцыі. Маю гонар падзяліцца сваімі думкамі з вами. Дзякуй за пытанне. У адрозненне, можа, ад маладога пакалення, людзі майго пакалення сталі жывымі сведкамі вельмі істотных падзеяў на кантыненце еўрапейскім, якія змянілі сітуацыю кардынальна. Распад Савецкага Саюза, стварэнне Еўрапейскага Саюза, рэформы краін цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, 3 хвалі пашырэння ЕС, стварэння новай еўраатлантычнай сістэмы бяспекі. Усё гэта закранала і інтарэсы незалежнай Беларусі. Я памятаю, з якім энтузіазмам мы пачыналі рабіць першыя крокі ў еўрапейскім напрамку. Але, на жаль, з 1994 года Лукашенко пачаў праводзіць яўную антыеўрапейскую палітыку у поўнай адпаведнасці з яго тэзісам, што ён свой народ за цывілізаваным светам не павядзе. Ён абсалютна ігнараваў адчыненыя дзверы Еўрапейскага Саюзу і ўсе магчымасці наладзіць супрацоўніцтва з еўрапейскімі партнёрамі. І таму мы сёння павінны адзначыць, што Беларусь знаходзіцца ў вельмі складаным становішчы. Чаму? Таму што гэта адзіная краіна ў Еўропе, якая не з'яўляецца членам Савета Европы. І з гэтага пункту гледжання, Роза, гэта чорная дзіра на мапе Европы. Да? Это адзіная краіна в Европе, якая прымяняе смяротнае пакаранне. Это адзіная краіна в Европе, якая не мае дагаворных базавых адносін з Еўрапейскім Саюзам. Это адзіная краіна в Европе, грамадзяне якой патрабуюць візы для того, чтобы по этой Европе падарожнічаць. Потому что все наши соседи уже маюць безвізавыя рэжымы і маюць... Акрамя расейцаў все-таки. Ну, я Россию до Европы не отношу в этом контексте. Да. Гэта адзіная краіна в Европе, якая не падтрымлівае нацыянальную мову. І, можа, на жаль, last but not least, это адзіная краіна в Европе, якая мае рэальную рызыку страціць свой суверэнітэт і незалежнасць. Это наши обставины, это вынікі 30-гадовай диктатуры Лукашенко. Это тое дно, куды мы прыйшлі
і той адноты, якого мы павінны адштурхнуцца, каб пачаць наш шлях наверх. І таму я лічу вельмі істотна, жыццёва важным для існавання Беларусі вось тое рашэнне, якое мы прынялі год таму на канферэнцыі аб еўрапейскім выбары. І зразумела, што поспех гэтага геапалітычнага выбара з аднаго боку залежыць ад дэмакратычных сілаў, ад іх інстытутаў, ад нашай працы, але гэта тое, што Анатоль назваў «вы». А з іншага боку, гэты выбар і поспех гэтага выбара залежыць ад кожнага беларуса і кожнай беларускі, як зараз модна казаць в гендерна правільным кантэксце. Да? І гэта выбар тых, якія неабыякавыя да далейшай долі сваіх нашчадкаў. Таму я веру ў тое, што беларусы гэты выбар зробяць, а мы зробім усё, каб паспрыяць такому развіццю падзей. Дзякуй. Великое дякую, господа Владимир. Мы натурально не укладываемся ў час, таму мы крыху прыспешым и мы скоротим один раунд, его не будет який, я поки что не скажу. Але тепер перейдем до індивідуальних питань. Это будут індивідуальні питання до кожного за спікерів. Перше, я попрошу Олександру Мамаєву відказати на це конкретне питання, яке хвилює тисячі і тисячі білорусів, які живуть у державах Єврозв'язу, да і в Білорусі так само. Це питання про те, як виглядає ситуація з формальностями білорусів, побутом білорусів, так, працею у державах Єврозв'язу. Натурально, це різні вельми ситуації. Які тут головні проблеми і які шляхи їх вирішення ви бачите? Будь ласка. Дякую вялікі. Галоўная праблема зараз для тых беларусаў, якія знаходзяцца па-за межамі, гэта, канешне, пытанне дакументаў, перш за ўсё, пратэрмінаваных пашпартоў. Таму што нават для тых, хто ўжо гадамі жыве, у якіх ёсць там статус, гэта застаецца вельмі вялікай істотнай праблемай, і больш за ўсё запытаў мы атрымліваем менавіта пра гэта. І тут я бачу тры варыянты, як гэта можна вырашыць. Па-першае, гэта каб краіны прызнавалі пратэрмінаваныя пашпарты для мэтаў легалізацыі, падкрэсліваю гэта, не проста каб жылі з гэтымі пашпартамі, а для мэтаў легалізацыі, і яны маглі з гэтым пашпартам атрымаць, напрыклад, від на жыхарства, там, падоўжыць від на жыхарства і гэтак далей. Другое, гэта выдаваць пашпарты замежнікаў і выдаваць ці трэвел дакументы. Такія дакументы ёсць амаль ва ўсіх краінах Еўрапейскага звязу. Ёсць шмат краінаў, дзе гэта ўжо выдаецца. Гэта Эстонія, гэта Польша, гэта Славенія і гэтак далей. Але працэдура вельмі цяжкая, і кожны раз прыходзіцца змагацца за тое, каб гэтая працэдура для беларусаў запрацавала. Трэцяе, гэта відавочна прызнанне нацыянальнага пашпарта Беларусі. Вельмі спадзяюся, што мы ўсё ж такі пачуем добрыя навіны наконт гэтага праекту. Другое пытанне – гэта пашпарты, гэта даведкі і апастылі. То есть, каб беларусаў не трэба было вяртацца ў Беларусь, каб іх атрымаць. І ёсць таксама станоўчыя ўжо вынікі адвакацыйных кампаній, якія праводзяць дыяспары, народныя амбасады ў розных краінах. У той жа Славеніі, у той жа Чэхіі мы ведаем, што яна не патрабуе апастыляў. І гэта палітыка, якую могуць праводзіць урады розных краінаў. І трэцяя вялікая праблема, якую я б хацела зазначыць, гэта для студэнтаў, для адукацыі, гэта прызнанне атэстатаў, дыпломаў, даведак, каб паступаць у навучальныя установы Еўрапейскага звязу. Хачу яшчэ нагадаць, што народныя амбасады ў супрацоўніцтве з офісам Святланы Ціханаўскай распрацавалі сайт pashpark.org, дзе адразу праз менш праз тыдзень пасля указа Лукашэнкі была апублікавана інфармацыя аб атрыманні пашпарта замежніка больш, чым у 30 краінах. Зараз на гэтым сайце з'явілася інфармацыя пра больш, чым 20 краінаў, як атрымаць міжнародную ахову, якая рэальная сітуацыя, якія павінны дакументы і гэтак далей. З'яўляецца інфармацыя, як ажаніцца за мяжой. Калі ласка, карыстайцеся, і таксама хачу яшчэ заклікаць усе дыяспары. Вывучайце законы сваёй краіны. Не чакайце, што нехта будзе вырашаць пытанні замест вас. Збірайце станоўчыя кейсы, звяртайцеся да ўрадаў, у МУСы, у міграцыйныя службы, ініцыюйце працоўныя групы, супрацоўнічайце з групамі сяброў Беларусі. Гэта ўсё працуе. Мы бачым, як гэта працуе, і мы збіраем усе гэтыя кейсы, дзе і як, у якіх краінах гэта будзе. Як уже адбываецца і ўжо дамагліся нейкіх зменаў. Спадар Александр, вялікі дзякуй. Спадару амбасадар, Польша, натуральна, гэта найбольш уплывовы
партнер вольнай Беларусі і дзяржава, дзе беларусы могуць схавацца ад рэпрэсіяў. Мне гэта нагадвае сітуацыю, як польскае каралеўства дапамагала Вялікаму княству Літоўскаму змагацца з маскоўскай навалай у 17 стагоддзі. Я думаю, мы ўсе удзячныя за гэта сёння, але адначасова ёсць цэлы шэраг праблемаў, якія паглыбляюцца. Гэта і тое, што межы больш зачыненыя, так? Гэта і аўтамабілі, ну і візы. Напрыклад, маладыя людзі з Беларусі хочуць паехаць вучыцца ў Польшу, а не могуць, таму што візу не могуць атрымаць. Вось, калі ласка, прадстаўце, вы ўжо крыху закранулі гэта, прадстаўце, калі ласка, афіцыйную пазіцыю і ввогуле, да чаго беларусам рыхтавацца вот бліжэйшыя месяцы? Можа быць, вы ведаеце штосьці з кухні МЗС, што можна крыху прыадкрыць? Конечно, заўсёды лепш чакаць результатов, а не говорить раньше, так это... Я думаю, что мы все осознаем эту проблему, вот эти вещи, которые вы перечислили только что. Но я уже сказал, что в нынешних обстоятельствах это действительно нелегко. И поверьте, это много игроков, у которых есть определенная позиция, и это надо как-то в демократическом государстве как-то принимать решения. Много есть вопросов. Это действительно не так просто. Я думаю, что вы понимаете это, что это не так просто. Но я хочу сказать, немножко противостоять этому лозунгу, что есть железный занавес. Я знаю, что есть намного труднее, чем было раньше, действительно сложнее. Но тогда, 4 года тому назад, был уникальный такой политический момент. Все были в эйфории, было видно, как белорусы хотели радикальных перемен, и это все было, как бы сказать, психологически зрозумело. Сейчас, 4 года спустя, учитывая все эти проблемы с безопасностью, ведаете и помните наверняка, что мы тоже потеряли żołnierza польского. Конечно, это не имеет никакого отношения до белорусов, как до белорусов. Але нелегко в таком контексте выражать все проблемы. И это мы все соседи сустракаемся с этими проблемами. Так, и я бы сказал, хотя, но я сказал уже с самого начала, что вы, скорее всего, не будете довольны этим ответом. Но мы протягиваем выдавать визы. И не только мы, наши соседи так само. Только спрос сейчас абсолютно неординарный. И ну, не знаю еще, как ответить на этот вопрос. Работаем над тем, чтобы, ну, может быть, как-то найти какие-то решения, которые были более, как бы сказать, для белорусов удобные. Але, конечно, но здесь мы нуждаемся немножко в терпимости. А насчет этой европеизации я бы хотел еще одно слово сказать. Европа – это то, что есть в сердце, и вы это доказали в 2020 году. Я читал все эти документы, которые вы на первой конференции Новой Беларуси, второй, сейчас третьей тоже будут документы. Это есть идеи, какие уже свидетельствуют о глубоких изменениях и динамике развития мышления белорусов и принадлежности, и корней, аспираций и так дальше. Все это происходит. В глубочайшем смысле, как я сказал, вы уже перемогаете. Сейчас проблема в том, чтобы эти ваши замечательные идеи найти хороший метод для того, чтобы как бы передавать эти идеи внутри краины. И это самое главное. Европеизация – это, конечно, то, что мы будем давать больше виз, дай Бог, может быть, это получится.
будем более открыты и так дальше. Это, конечно, помогает, но я думаю, что мы все в этом зале знаем, что основная, как бы сказать, причина, где может все поменяться, это есть Европа в сердцах белорусов. И вы это уже доказали в 2020 году, что вы так думаете. Господар амбассадор, 20 секунд. Так, я думаю, что я немножко оптимист, может быть, по сравнению, не знаю, с некоторыми моими коллегами. Я думаю, что у Беларуси, конечно, сейчас тишина, но мы понимаем, почему тишина. И в никоем случае нельзя упрекать белорусов. Белорусы в современном мире, цену, какие белорусы платят, она просто но ни с чем не сравнивается в современном мире. Это варварская цена, это очень... И это понятно, что сейчас там. Но я глубоко убежден, что внутри у многих белорусов уже эта идея свободы Европы, она глубоко существует и принесет свои плоды. Так, если бы это было бы так легко, что мы зачиняем немножко, хотя мы не зачиняем, я так думаю, только, ну, может быть, не так доступно приезд к нам. И чтобы это был решающий фактор. Это значит, что не до конца с этой Європа і в серцях. Господар амбасадор, пробачте, ми мусимо закінчувати, бо не поспіють виказатися інше. У нас шалено утікає час, за 17,5 хвилин. Хотілося б кожному чимось виказатися. Господар Анатолій, ви займаєтеся співпрацею з парламентаріями, які працюють на Заході, неабиякова для справи в Білорусі, так? Наколькі ось гэта праца, ось гэты ваш фронт, наколькі він впливає на магчимості білорусів подорожничати на Захід, працювати, вчитися в Європі, отримувати візи? Калі ласка. Нагадую, что у нас есть по 2 хвилины на каждый выступ. Ну, давайте будем констатовать как факт, что альянс депутатских группов за демократичную Беларусь існує у 25 краинах. Давайте констатовать как факт, что когда у нас возникают некие проблемы, мы у первую чергу грукаемся в эти двери. Треба протягнуть дзень акта падтрымцы дэмакраты ў Амерыцы, идем у кокусы. Калі трэба перадолець вето прэзідэнта Літвы, мы ідём у гэту ж самую групу. Гэта не Дед Мороз. У яго няма чароўнай палачкі. Але гэта, я констатую як факт, гэта наш ресурс і гэта наш інструмент. Гэта больш за 300 дэпутатаў, якія пагадзіліся быць лабістамі беларускага пытання. Я параўнаў бы альянс з цэхам, у якім стаіць канвеер і выпускаецца прадукт, на якім написано «Беларусь». І вот зараз самае важнае пытанне. На колькі адсоткаў мы задзейнічалі гэты канвеер? Адказ – на 30. На 30. Гэта якраз датычна узроўня офіс Святланы Ціханаўскай, але калі мы спускаемся ніжэй, то мы бачым тут толькі вялізны патэнцыял. І я звяртаюся да вас, у першую чаргу, прадстаўнікоў, якія прыехалі з розных краінаў. Давайте мы зробім так, каб гэты цэх працаваў на 100%, а не на 30%. Што можна і патрэбна зрабіць? Глядзіце, нам не хапае якраз ініцыятывы працы з гэтымі групамі знізу. Ад народных амбасадаў, ад дыяспор, ад грамадскіх арганізацый, проста ад грамадзянаў. І тут трэба самаарганізацыя. Калі 100 чалавек прыйдуць і будуць грукацца да аднаго і таго ж дэпутата, ён проста зачыніць гэтыя дзверы. Я б тут прапанаваў падумаць, каб у некаторых краінах, а ёсць краіны, у якіх беларус беларусу не беларус, дзе няма ўзаемаразумення, дзе няма сінергіі, вось там магчыма правесці выбары у такія маленькія нейкія сеймікі. Хай 1000 беларусаў, якія пражываюць у Літве, выберуць 10 людей, якія будуць мець кампетэнцыі, якія будуць мець мандат супрацоўнічаць з гэтымі людзьмі. І іх кампетэнцыя, гэта якраз невысокая палітыка, што робіць офіс, координацыйная рада, там палітычныя партыі і кабінет. Гэта школы, гэта якраз банкаўскія рахункі і гэтак далей. І апошняя прапанова. Давайте попрацуем таким чынам, каб у нас у 25-м годзе, акрамя альянса груп за дэмакратычную Беларусь, з'явіліся ў кожнай краіне, дзе ёсць беларусы,
групы ў мясцовым самакіраванні па працы з беларусамі. Гэта зноў жа пытанне не высокай палітыкі, гэта пытанне школ, гэта пытанне банкаўскіх рахункаў. Дзякуй. Вялікі дзякуй, спадар Анатолій. Спадар Александр Міленкевич, як выглядае сітуацыя з адукацыйнымі праграмамі для беларусаў у еўразвязе? Мы памятаем праграму Каліноўскага, так? Іншыя праграмы. Як вы бачыце гэта цяпер і якія тут ёсць праблемы? Ну, усе мы добра ведаем, што адукацыя суперважная, асабліва для такіх краінаў, як Беларусь, якія могуць вельмі нечакана уступіць у этап пабудовы новай дзяржавы дэмакратычнай еўрапейскай. Мусяць быць кадры. Ну і вот той праект, што я займаюся з калегамі ўжо некалькі гадоў вельмі інтэнсіўна, якраз і мае свае мэты падрыхтоўкі менеджераў для трансфармацыі. Беларусь багатая на адукаваных людзей, і не толькі з еўрапейскай адукацыі, а з тымі, хто ў краіне атрымалі адукацыю, асабліва, што тычыцца дакладных навук. Але я хочу сказаць шырэй, ну, мы кадры рыхтуем, а ў нас да сённяшняга дня, гэта для нашай супольнасці справа, няма базы дадзенай такіх людзей, якія будуць вот тымі, што начнуць рабіць рэформы. І гэты людзі павінны быць в перспектыве і для тых, хто будуць у Менску, і ў абласных гарадах, і ў раённых гарадах, у мясцовым самакіраванні. Ствараць такую базу мы можам зараз ужо супольна з дапамогай дэмакратычнай супольнасці. І эта база вельмі важная. Грузіны, эстонцы, многія іншыя мелі такія базы і вельмі хутка пачалі рэформы з канкрэтнымі людзьмі, якія і маральна былі падрыхтаваны. Вот я хочу сказаць, што ёсць такая тэндэнцыя вельмі недобрая. Ужо Еўропа перамагла ў тым, што да іх ехала больш беларусаў вучыцца, чым Расія. У свой час Расія ў 10 разоў больш мела. Зараз зноў Расія перамагае. Это трэба казаць нашым заходнім партнёрам, гэта вельмі небяспечна. Расія дае стыпендыі, бярэ бясплатна на навуку, дае інтэрнаты бясплатна. І ідзе барацьба за будучыню Беларусі. Вот гэта вельмі важна. І я пра асвету хочу сказаць. Потому что адукацыя, асвета – гэта шырокае кола людзей, з якімі мы працуем, наше грамадства беларускае. Я не сумняваюся, што ў большасці яно праеўрапейскае. Але я хочу сказаць, што асвета мусіць падрыхтаваць і палітыкаў, і грамадскіх дзеячоў, і шырокае грамадства да першага дня пасля Лукашэнкі. Мы пра гэта амаль не гаворым. Мы все время Лукашенко. Яго трэба адхіліць. Ну, канешне ж, трэба. Але калі мы не будзем гатовыя да гэтага дня і не будзем мець хаця б прыкладныя планы, як мы будзем перамагаць на тамтых выбарах. Можа, это будуць полудэмакратычныя, мы не знаем. Але трэба будзе перамагаць, а Расія будзе як шалёная змагацца за Беларусь, таму што Украіну, ну шчыра, яна прафукала ўжо. Украіна ўжо не вернецца ніколі ў Маскоўскую імперію. А беларусы яшчэ могуць падумаць, калі няма ідэнтычнасці, калі няма свядомасці, перш за ўсё, і мовы бракуе, беларусы могуць падумаць, а можа лепш вот да этой трубы далучыцца, газавай, нафтавай, там нам уже і замовы робяць, хаця это военные. Я думаю, што вот эта вот асвета, адукацыя на перспектывы пасля Лукашэнкі сёння трэба думаць абавязкова. І ўвогуле трэба пра гэта больш і больш гаварыць. Кім мы будзем, як мы будзем. Нам усім здаецца, што няма Лукашэнкі адразу, вот шчасце дэмакратычнае, мы еўрапейцы, мы так і будзем у Еўропе. Змаганне будзе шалёнае. Вот запрашаю ўсіх да гэтай дыскусіі на пасля Лукашэнкаўскі перыяд. Вялікі дзякуй, спадар Александр. Пытанне да Владимира Остапенкі. Спадар Владимир, наколькі вы маеце ўплыў на тое, як прымаюцца рашэнні ў еўразвязе наконт санкцыяў, наконт беларусаў, палітыкі ў дачыненні да беларусаў? Ці беларускія дэмакратычныя сілы маюць уплыў, ці гэта меркаванне ввогуле нейкім чынам прымаецца пад увагу там? Як вы бачыце гэтую праблему? Ну, почну, наверное, с того, что скажу, что в наших относинах с Европейским Союзом назирается вельми активная динамика. Произошло шмат падзей, есть вельми амбитные планы. И я припускаю, что режимные дипломаты, я маю на увазе дипломатов Лукашенко, повинны заздростить со страшной силой тем выникам, якія дэманструе Светлана Тихановская, Інстытуты дэмакратычных сілаў, усе мы у наладжванні супрацоўніцтва з еўрапейскімі партнёрамі. За 30 год
рэжым Лукашенко не здолеў зрабіць інстытуцыянальна з еўрапейскімі краінамі, з Еўрапейскім Саюзам практычна нічога. Не ўведзена ў сілу пагаднення аб партнёрстве і супрацоўніцтве, няма ніякіх базавых юрыдычных дакументаў, якія рэгулявалі адносіны, не было ўсталявана кансультатыўных механізмаў, не было ўсталявана ніякіх кантактаў. У адрозненне ад гэтага, практычна з нуля, не скажу 4, можа за 3-2 гады, мы змаглі зрабіць вельмі шмат. У назыўным парадку, як кажуць, створана кантактная група дэмакратычных сілаў і Савета Еўропы, якая ўжо працуе на сталай аснове, якая мае план дзеянняў на бліжэйшыя 2 гады, план, які дапамагае нам рыхтавацца да дэмакратычнай Беларусі. Створана кансультатыўная група з Еўрапейскім Саюзам, якая ўжо правяла 3 паседжання, зараз мы рыхтуем 4-е на снежань этого года. Это той механізм, які Еўрапейскі Саюз мае з усімі трэцімі краінамі. І зразумела, што ў выпадку Савета Еўропы все адносіны з рэжымам Лукашенка замарожаныя, у выпадку з Еўрапейскім Саюзам яны лімітаваныя на пэўным узроўні. Падпісана унікальнае пагадненне з Еўрапейскім парламентам аб супрацы, якое таксама дае магчымасць пашыраць працу нашых груп за Беларусь у розных краінах, паактывізаваць працу нашага каардынацыйнага савета. І вось з гэтым усім багажом я кажу, што ў нас створаны, аб'ектыўна ў нас створаны умовы з нуля для того, каб наша повестка не гублялася, для того, каб голас беларусаў быў чутны. І эфектыўнасць гэтай працы у многім залежыць і ад нашай самаарганізацыі, але я ўпэўнены, што мы на правільным шляху, што мы робім нужную справу. Мы ведаем, што рэжым Лукашенка ўжо страціў свае пазіцыі тут, і, можа, не ведаю, правакацыйная прапанова з улікам тых вынікаў, якія маюць дэмакратычныя сілы, можа, трэба прапанаваць Лукашэнке зачыніць свае амбасады ў еўрапейскіх краінах і выкарыстаць сродкі на адукацыйныя і мабільныя праграмы з Еўрапейскім Саюзам. Я думаю, это будзе больш карысці для беларускага народа ў выніку. Вялікі дзякуй, спадар Владимир. Спадарня Роза, вы скончыце нашу агульную дыскусію, але перад гэтым яшчэ я дам слово Валеру Мацкевічу. Так, спадар Валер, санкцыі шмат хто крытыкуе. Так? Ну, тут у нас няма крытыкаў санкцый на гэтай панелі, хутчэй за ўсё, але ёсць крытыкі. Так? Я на хвілінку прадстаўлю іх меркаванне. Яны б'юць па беларускай эканоміцы, яны б'юць па звычайных беларусах. Так? Вось, але з іншага боку мы бачым, што менавіта санкцыі, і то санкцыі Еўрапейскага звязу прывялі да вызвалення часткі палітычных вязняў. Так? Як дзейнічаць беларускім дэмакратычным сілам такім чынам, каб гэтыя санкцыі як найменш білі па беларусах, не зачыняліся межы, не зменшалася колькасць праграм, у тым ліку, напрыклад, такіх праграм, як Польша арганізоўвала для беларускіх айцішнікаў. А адначасова гэтыя санкцыі давалі канкрэтны вынік. У першую чаргу у постаці вызвалення палітычных вязняў. Так, дзякуй. Ну, паколькі у нас самы справядлівы мадэратар на панелі, які сочыць за таймінгам, колькі асноўных тэзісаў. Так, я чую часам гэтай спекуляцыі про тое, што санкцыі кідаюць Лукашэнку ў рукі Расіі, хаця той, хто памятае добра гісторыю, ведае, што гэтыя рукі паставілі яго на ногі, гэта яго родныя рукі, якія яго кормяць, і тое, што ён перыядычна іх пяшчотна пакусвае, не значыцца, што ён хоча з іх вырвацца. Што да рыторыкі адносна таго, што давайце мяняць стратэгію, давайце, можа, зменім ціск на выратаванне палітвязняў, я пры такой рыторыкі не чую, чаму, абмяркоўваючы вызваленне палітвязняў, ніхто не кажа пра спыненне рэпрэсій. Таму што калі не спыніць рэпрэсіі, а толькі казаць пра вызваленне палітвязняў, ну, гэта падобна пэўнага цынізму. Таму што Лукашенко вядзе гібридную вайну супраць беларусаў праз нарастаючыя рэпрэсіі. І колькасць палітвязняў, якія ён штодня з'яўляюцца, гэта больш, чым тая сума людзей, якую ён, у прынцыпе, можа выпусціць, і выпусціў цяпер. 19 чалавек, дзякуй Богу, што яны на волі, але я хочу падкрэсліць, што яны на волі, дзякуючы таму, што гэты ціск увесь гэты час ажыццяўляўся.
І тут я хочу якраз подякувати усім тим, хто у залі розділяє гэтую стратегію, системно працює усім структурам і людям. І тое, што мы разам з вами таксама паўплывалі на тое, што гэтыя людзі зараз на свабодзе. Таму дзякую вам і вам апладысменты. А што да эфектыўнасці санкцый, то тут спадарства вельмі добра ўжо казала пра тое, як зменшаць негатыўны ўплыў і адносна мабільнасці, адносна дапамогі і працы з урадамі ўнутры краінаў, дзе знаходзяцца беларусы. І я думаю, што фокус, тое, што я паспею тут сказаць, гэта павелічэнне эфектыўнасці працы якраз па сыходу рэжыма ад санкцый, гэта палітыка таксама і другасных санкцый, але я думаю, што гэта можа асобная тэма. Вялікі дзякуй, спадар Валерый. Спадарыня Роза, у вас апошняе слова, пасля вас ужо тут ніхто не выкажацца, у гэтым, прынамсі, раўндзе, таму вас пакідаем на десерт, ваше меркаванне. Агульнае пытанне, як беларусам любіць Еўропу ў сітуацыі, калі ідзе вайна, санкцыі вводзяцца, маса фармальных праблемаў. І Беларусь у гэты самы час становіцца больш залежнай ад Расіі. У тым ліку адукацыйныя праграмы, якія ўцягваюць беларускае наступнае пакаленне ў Расію. Так? А ў той жа самы час мы не бачым нейкіх актыўных крокаў з боку Еўрапейскага звязу, каб падобным чынам, так? Лукашенко адначасова вводзіць безвізавы рэжым для грамадзянаў 35 дзяржаваў. Вось, што ў гэтай сітуацыі рабіць? Што можа Еўрапейскі звяз запрапанаваць? Як нам пераканаць, каб Еўрапейскі звяз і ці еўрапейскія дзяржавы хацелі гэта зрабіць? Вверх, он включается вверх микрофон. Ну, вопрос такой, знаете, про чувства получается, да? Про любовь? Я так поняла? Трошки про любовь. Ну, вы же спросили, як беларусам любіць Еўразвяз вось в этой тяжкой ситуации? Или любить нам складано? Ну, как вы понимаете, любовь — это понятие, и вообще чувство во многом это иррационально, а если рационально, то это уже как бы немножко, наверное, будет другой аспект. И здесь я бы хотела сказать, я бы добавила ложку дегтя. Может быть, даже не в бочку меда. 1600 – это количество стипендий, которое выделило Россотрудничество на полный бакалаврский цикл для белорусских студентов. 400 – это цифра, выделенная всеми странами Европейского Союза для белорусских студентов, и далеко не факт, что это речь идет о полном бакалаврском цикле. Точка. Это первый факт. Второй факт относительно европейской идентичности белорусов. Я абсолютно сгодна с подаром послом относно этого. И у меня был даже такое очень интересное такое столкновение буквально с одним из пропагандистов еще в 2016 году, с Елфимовым, который убеждал меня и публику там на заседании либерального клуба, если вы памятаете, такой был клуб, что белорусы евразийцы, а я как бы со своей внешностью и фамилией убеждала в том, что белорусы европейцы. Но в чем заключается моя ложка дегтя? Моя ложка дегтя заключается в том, что, на жаль, идентичность — это не нечто данное назаўсёды. Тем более, что 2020 год, конечно, он отпечатался в нашей памяти, в сердцах и в душах. Но в наших. А то, про что мы сейчас говорим, про то поколение, которое выросло и которое поступает в университеты сегодня, большой вопрос, что там отпечаталось и отпечатывается ли что-то. А что мы сейчас видим? Мы видим каждодневную, очень эффективную работу госпропаганды. У меня, на жаль, здесь нема цифр, но вот вчера было на сайт-ивенте, я представляла policy paper от Филиппа Беканова, где вот там про все про это и говорилось. И это первое. Второе. Я понимаю провал дипломатии диктатора относно европейского вектора, но и успехи нашего как бы кола, нашего круга политичных акторов. Но зараз там такие странные вещи делаются. По-перше, вы знаете, какая самая главная сейчас любимая игрушка у Лукашенко? Раньше у него была игрушка любимая интеграция, вы уже помните. Собачка. Да? А зараз не, Евразийская хартия.
И я бы, конечно, очень сильно бы посмеялась, потому что я являюсь как раз-таки экспертом по евразийским организациям. Я могу вам расповести все про союзное государство, про все дорожные карты, сколько и на каком этапе имплементации они находятся, или что такое Евразийский экономический союз, или что такое ОДКБ и чем оно отличается от НАТО. Я могу это вам сказать совершенно точно, потому что есть ряд по этому поводу и научных статей, и монографий, но я хочу сказать следующее. Они пытаются сейчас привить вот эту новую внешнеполитическую идентичность, не национальную, внешнеполитическую идентичность. И все это сейчас укладывается в эту дурацкую стратегию, извините за это выражение, дурацкую стратегию Путина по поводу евразийского контура безопасности. Прошу 20 секунд, мы musим заканчивать, у нас уже тут червонные цифры бачные. Заканчиваю, последнее предложение. Поэтому ложка дегтя заключается в том, что ему Европы не нужно, оно ему не надо, вот в чем дело. А мы в этом смысле можем ему помочь. Помогаем мы чем? Тем, что, вот, к сожалению, может быть, так или иначе, не видим главного. Главное заключается в том, что Беларусь и белорусы, не черная дыра, это не мой возглас, это возглас гражданского активиста из Беларуси, который сейчас там находится. Дякую, великий. Великий дякую. Шановні сподарство, у нас застається криху менш, ніж 20 хвилин на питанні з онлайну і з залі, але так само я би хотів задати пару питань з інтернет-форми. Це форма, яка була доступна до конференції. Хотілося б хоча б кілька важних конкретних питань задати. Тому одразу переходимо до справи. Питання, яке тичиться польських залів. Але одне питання мушу, сподарні слова, мушу одне питання задати. Питання тичиться вельми конкретної справи, польського проїзного документу. Так? Питання, чому не лобірується проєкт польського проїзного документу терміном на 3 роки. Подобне питання задавало кілька чоловік. Чому не говорка про те, як подовжити діяльність ось цього польського проїзного документу? Сподар, мушу вас запитати про це. Як виглядає ситуація з польським проїзним документом? Почему не продолжить? Так, ну, лоббируется проект польского проездного документа термином на 3 года. Насколько я знаю, эта работа идет уже довольно на таких стадиях уже последних. Так я думаю, что это будет реальностью, насколько я знаю. Зрозуміло. У нас залишається прикладно 15 хвилин, і пропоную поділити цей час на питання в залі. Как хотя бы несколько человек могли их задать, и когда застанется час, тогда мы задамо питання так само з онлайну, так? Тому, коли ласка, думаю, що з 3 питання ми поспіємо задати, може бути і більше. Ті є жадаючі задати питання в залі? Так, есть ось, раз, два, ну, почнем, может быть, с конца. Давайте я дам микрофон. Сподарня Мартинова, мені здається, перша підняла руку все-таки. Не, первая рука была ось тут. Так? Так. Ну, добре, то сподарня Мартинова буде другой. Так, добре, коли ласка. Добрый день, Белсад, Олесь Новоборский. Питание до спадара Михальского, як до дипломата. Что могут зрабіць беларускія дэмакратычныя сілы, каб замежныя міністры замежных справаў, каб дыпламаты самі цікавіліся Беларусю, самі казалі, што беларусам трэба дапамагчы, а не каб мы тут канстатавалі, што увага губляецца. Як можна зрабіць так, каб амбасадар прыбегаў да міністра замежных справаў і казаў: давайте дапаможам беларусам, яны класныя, яны нам патрэбныя. Дякую великий за это. Я тоже хотел бы, честно говоря, знать ответ на этот вопрос. По-моему, насколько я наблюдаю, так немножко изнутри, белорусские демократические силы и персонально спадарение президента делают, мне кажется, уже, значит, больше я уже не знаю, что можно еще больше сделать для того, чтобы это сознание было глубокое у политиках европейских и не только европейских. Но опять, возьмите во внимание, учтите, пожалуйста, что если это так, 4 года после революции годности, так скажем, свободы, есть война за Украину, есть вельми нестабильный свет вокруг нас. И
может быть, я скажу последнее слово, чтобы вас немножко не огорчайтесь, поскольку многие вещи, которыми вы недовольны, не происходят потому, что кто-то вас не любит или не хочет вас. Они незалежные, совершенно другие причины. Не хватает ресурсов, не хватает многих вещей. Честно говоря, я не наблюдал нигде, где я разговаривал, никого осторожного или какого-то отношения к белорусам или негативного отношения к белорусам. Этого не происходит. Спадарня Александр Мамаева хотела нечто додать яшчэ, так? Калі ласка, 1 хвіліна. Да, я б хотела сказаць, што дэмакратычныя сілы працуюць на вышэйшым узроўні. На каждой сустрэчы паднімаюцца пытанні беларусаў, пытання там легалізацыйных пытанняў. Мы працуем у кантактнай групе Рады Еўропы, працуюць дэлегацыі ў кансультатыўнай групе. Ёсць нейкія дамоўленасці, ёсць рэзалюцыі. Прайшла канферэнцыя «Люксембургскія рашэнні». Пасля яе ёсць выдатны дакумент, чэк-ліст для нацыянальных парламентаў, што краіны павінны зрабіць, каб палепшыць становішча Беларусі. Вось мой будзе адказ, калі ласка, не чакайце і не думайце, што толькі дэмакратычныя сілы павінны нешта рабіць. Дыяспары павінны рабіць так, каб пытанне Беларусі было заўважнае ў кожнай краіне. Нам трэба падымаць гэтае пытанне, нам трэба ладзіць імпрэзы, нам трэба, каб улады кожнай краіны ведалі, што беларусы існуюць, што іх пытанне трэба вырашаць. Тады яно будзе вырашацца. Спадарня Мартынова. Я дам микрофон. Іде мікрафон, я адчуваю, што будзе цікавае пытанне спадарні Мартыновай. Витанечки, всем. У меня пытанечка до залу больше, потому что, слушайте, в первой панели был очень важный вопрос. Мы здесь 2 дня, когда мы можем говорить глаза в глаза, ртом в ухо. Смотрите, у нас есть расхождения, они есть в Координационном совете, и то, что здесь есть тоже определенные расхождения, согласно, что черная дыра, она и есть черная дыра, с господином Остапенко. Нам нужно определиться по позиции на выборах 2025 года. Когда я слышу, что она у нас должна быть проактивная, а не реактивная, но при этом мы реагируем на выборы Лукашенко, у меня расход, у меня как бы конфликт, как в этом самом, теща в вашем автомобиле летит в пропасть. То есть сегодня и завтра, так как моя панель последняя, поэтому я пользуюсь случаем сейчас. У нас есть возможность обсудить какой-то ноу-хау, какой-то level-up. Спадарня Мартынова, ваше пытанне, гэта не дискуссия, гэта пытанне. Задайте каласкае пытанне. Я знаю. 30 секунд. Господин Лебедько, вот давайте к вам, да? Я так, раз пытание, будет пытание. Значит, как мы можем на этой, сегодня, вот за 2 дня на этой площадке, организовать обсуждение, что мы делаем с выборами 25-го, может быть, мы делаем свои, чтобы это не решало 80 человек Координационной Рады или кто-то, а чтобы белорусы, которые приехали сюда, могли в этом поучаствовать. Выкрутилось, да? Хто здесь жадае на гэтае пытанне адказаць? Так? Спадар Анатоль, вы жадаеце адказаць? Спадар Остапенко кажа, што вы найбольш... Так? Бо я не зразумеў гэтага. Я не руды, але прыходзіцца калі-нікалі адказваць за ўсё. Я не супраць. Давайте. Давайте, у нас у 7 гадзін завершается наша офіцыйная частка. Адчынем неафіцыйную і 2 гадзіны ці гадзіну Сергей пагодзіцца быць мадэратарам і правядзем дыскусію. Однозначно. Я думаю, что в кулуарах можно гэтыя все темы абмеркаваць сябры. У нас застаецца каля 12 хвілінаў максимум. Я прапаную яшчэ некалькі пытанняў в зале, і калі застанецца час, яшчэ пару пытанняў з онлайн. Я вось бачу спадарню Слівко, падаецца, калі не памыляюся. Так? Прошу. Дякую. У мяне вельмі простае пытанне да спадара Міхальскага. І пытанне такое. Ці гатова Польша ствараць абменны фонд дзеля таго, каб абменьваць хаця бы сваіх грамадзян, якія зараз за кратамі. Я кажу якраз такі пра тых людзей, дакументы пра якіх з доказамі перадаюць у польскае БВУ а тым, што яны працуюць на рэжым Лукашенка. І ці згодна Польша з тым, каб з гэтых людзей рабіць вось гэты абменны фонд. Таму што на сённяшні дзень гэтыя, якіх называюць сексоты, ходзяць побач з намі. І я з'яўляюся адной з актывістак Варшавы. І хочу сказаць, што вельмі
цяжка з такім жыць, калі сексот прыходзіць і ён адчувае сябе так жа вольна, як і я. Хаця ён павінен сядзець у турме за свае злачынства. Так, питання про те, ці Польща розглядає варіант, каб обміняти затриманих, ну, як я розумію, агентів, так, на території Польщі на білоруських політв'язнів. Каб ствараць гэты абменны фонд, як зараз было з расіянамі. Каб мы маглі вызваляць сваіх палітвязняў. Спадару амбасадор, знову до вас питання. Спасибо большое. Но вы знаете, что нет ответа, по крайней мере, публичного ответа на так поставленный вопрос. Конечно, то, что произошло несколько дней тому назад, это есть, может быть, порождает некую надежду на то, что в этом плане что-то будет и с белорусскими политвязнями. И вчера, по-моему, министр Сикорский так само заявил, что эта тема идет как бы отдельно, она не исчезает. Я думаю, что вы тоже знаете, что то, что есть некий... давайте, если мы чего-то не видим или не слышим, или это отсутствует в публичном дискурсе, это не обозначает, что не существует. Вы знаете, что есть такие деликатные вещи, что это немыслимо просто так рассказывать про эту тему, чтобы это было хотя бы в какой-то степени успешно. Так, не могу ответить, собираемся, не собираемся. Я думаю, что те, на кого у нас есть некие доказательства, что они совершили какое-то преступление и так дальше, это, естественно, идет определенная процедура. Но не у каждого есть там написано, что он что-то... Вы знаете, это... Опять, это нелегко, так скажем. Так, але гэта пытанне вітае в паветры, і спадар Неслівко не першая асоба, хто задае, так само до таких думак прыйшоў. Шановне спадарство, у нас застаецца пару хвілінаў, каб яшчэ пару пытанняў задаць в зале. Калі ласка. Вось тут ёсць спадар, жадаючы задаць пытанне. Дмитрий Вассерман, Народная амбассада Беларуси в Швеции. Я хочу спытаць про сапраўдны low-hanging fruit, каб узмацніць еўрапейскую ідэнтычнасць беларусаў і ўспрыманне беларусаў як еўрапейцаў іншымі еўрапейскімі дзяржавамі. Потому что беларускія еўрапейскія карні, яны знаходзяцца у дзяржавах Великое княства Літоўскае і Рэч Паспаліта абодвух народаў. Але, на жаль, вельмі часта я бачу, што калі розныя дыпламатычныя ведомства Польшы і Літвы арганізуюць нейкія мерапрыемствы, якія святкуюць вось гэтую нашу агульную гістарычную спадчыну, там нема репрезентантаў Беларусі. Я бачу, што ёсць, такія мерапрыемствы, дзе ёсць. Вот я з вами не до конца пагаджуся. Ёсць выключэнне. У нас у Швеции было вельмі добрае святкаванне 2060-годдзя януарскага паўстання, паўстання Каліновскага, якое мы святкавалі сумесна. У Літве падобна было. Ваше пытанне, 20 секундаў. Просто я хотел спытаць меркаванне спадара Михальского, як вы глядзіце на ўзмацненне вось гэтай агульнай ідэнтычнасці праз гістарычную спадчыну. Сябры, я прапаную апошняе пытанне, пасля гэтага пытання задаць уже не да спадара амбасадара, тому што мы спадара амбасадара кожнае пытанне уже запар 4 пытанні задаем, так трэба даць ему трошки адпачыць. Спадар амбасадар, до вас было пытанне пра запрашэнне беларускіх удзельнікаў на афіцыйную урачыстасці. Вельми коротко, я думаю, что спадчина это самое главное, это фундамент, подмурок, на каком можно так... Я очень рад, что так происходит во многих местах в мире, что это, как сказать, осознание нашей огульной спадщины, оно растет. И я откажу очень конкретно на этот вопрос. Когда это было? Это было, по-моему, в 2007, по-моему, или 2008 году. Так, что-то такое.
W Kanadzie my organizowali nasze праздники, значит, 3 мая. И, конечно, мы это сделали вместе с литовским послом. Мы не могли это сделать с белорусским послом по зразумелым причинам. Але, конечно, например, я разговаривал, конечно, со старшиней нашей Ивонкой Сурвилой. И, конечно, она была приглашена. И, конечно, это почувствие супольности было очень глубокое. Так я думаю, что последнее, знаю, если есть осознание, это глубокое осознание европейской спадщины, тогда вполне зразумело и европейские аспирации. И поэтому мне кажется, что надо показывать в мире наши с литовцами, поляками, украинцами, белорусами наш совместный региональный интерес, нашу совместную супольность. Показывать людям, поскольку это важно. И тогда люди не удивлены, что у белорусов есть европейские аспирации. Поскольку мы жили разом вместе, и у нас эти европейские корни существуют. Господар Остапенко хотел додать до этого питания. Господар Владимир, вы хотели додать? Так. Дякую. Каб підтримати амбасадора, вельми коротка історія, яку я завжди згадував своїм студентам. У свій час, коли Польща долучалася до Європейського Союзу, Папа Римський повіншував Польщу під лозунгом «От Унії Любельської до Унії Європейської». І ось цей лозунг дає нам відказ на питання об тим, що білоруси були у витоках європейської інтеграції, тому що Люблінська унія – це був перший документ об європейській інтеграції двох країн, який був підписаний у 1569 році. Це год початку процесів європейської інтеграції. Тому Європа – це не тільки в серці, це у крові білорусів. І ми не повинні об этом забуватися. Дякую. До Люблінської унії нас штурхнула, звісно ж, агресія з Усходу. Це не була випадкова подія. Господар Анатолій, ви хотіли нечто додати? Літеральна хвилина. Добра дискусія, дякую всім. Мені подається, не хапає ще пропону, а що робити. Конечно, не хапає, тільки у нас часу нема зовсім. Літерально, от я тому і кажу. Перше, треба унести у наш політичний календар дві дати. 25-27 год старшинства Польши и Литвы у Европейском Союзе. Это наш шанец с вами. Вот те проблемы, про которые мы казали, переутворить у план денег, как их зменшить. Это наш с вами шанец. И я пропоновал бы, как мы уже сегодня думали про лоббинг, организацию и проведение у Варшаве под патронатом Туска-Сікорскага конференции великого уровня по Беларуси. На этой конференции мы мусим якраз дать отказ на питание, з якого я починав, отказ, якую Беларусь мы хотим, как бачили европейцы и евроатлантичная простора. Другая пропанова. Потребно подрихтовать и накировать у Брюссель заявку на уступление Беларуси у Европейский Союз. Это не только символ, это палітычная воля, і мы мусим зрабіць наступны крок, што мы зрабілі на Варшаўскай канферэнцыі, калі прынялі дэкларацыю. І трэцяя прапанова. Дамова Ціхановская Мецола. Мы зрабілі тое, што ніхто не чакаў. Ніхто не чакаў, што будзе падпісана дамова паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі і еўрапейскім парламентам. Гэта азначае, што мы замацавалі суб'ектнасць. Наша задача на 25 год зрабіць, каб былі такія дамовы паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі і нацыянальнымі парламентамі і іншымі міжнароднымі арганізацыямі. Калі мы зробім гэтыя тры крокі, то я думаю, што колькасць праблем, пра якія мы сёння казалі, яна істотна зменшыцца. Дзякуй. Велике дякую. Шановне господарство, у нас усім скончується час, залишається літерально 1 хвилина. Ми не можемо використати питання со стріму, але ми використаємо одну думку пропанову Туль, щоб не було так, що ми цілком ігноруємо. Я криху підсумую те, що сьогодні відбувалося своїми словами. Мені здається, що Білорусь вернеться у сім'ю європейських народів, до якої вона належала історично, шмат сотню год, залежить від нас, від того,
наколькі мы зможам паўплываць на настрою беларусаў як у дыаспоры, так і ў Беларусі. І тут кожны мае на гэта ўплыў. Я перакананы, што гэта доўгатэрміновая перспектыва, стратэгія, і мы можам уплываць як на настрою беларусаў у 25-м годзе, так і праз 25 год. Таму што мы бачым, агрэсія Расіі супраць Украіны паказвае, што расійская імперія развальваецца. Гэта працэс, які працягваецца больш 100 год, і ён проста неумалімы. Нам трэба рыхтаваць наступныя пакаленні да таго моманту, калі праз 20-25 год у сярэдзіне стагоддзя расійская імперія перастане існаваць у тым выглядзе, якую мы бачым. І вось тады у нашых дзяцей і внукаў з'явіцца. Это не значыць, што на іх адказнасць трэба перакладаць, але мы мусім працаваць таксама і на перспектыву, не толькі 25-го года, які ў загаловку нашай панелі, але і на доўгатэрміновую перспектыву. Самі мы гэтага не можам зрабіць. Для гэтага нам патрэбныя партнёры, такія як Літва і Польша, якія разумеюць нас, і Украіна таксама. І ў гэтым месцы я хацеў падзякаваць усім удзельнікам гэтай дыскусіі, а асабліва падкрэсліць ролю спадара амбасадара Артура Міхальскага, які скончвае сваю місію з вольнай Беларусю і з Беларусю, і пачынаецца прыгода з Ірландыяй, дзяржавай і народам настолькі блізкай ментальна і гістарычна да беларусаў, што спадзяюся, спадар амбасадар, ваш досвед беларускі прыдасца вам у Ірландыі. Дзякую вам за падтрымку вольнай Беларусі. Дзякую вялікі. Дзякую вялікі. Дзякую усім удзельнікам дыскусіі. Асабліва дзякуй спадар Сяргей. Вось я глядзеў бы і глядзеў, як мадыруе чалавек. Дзякую вялікі. І так, можна ўжо заходзіць, але глядзіце, ніхто не заходзіць, таму што я яшчэ не абвесціў, дзе будзе абед. Ну так. У зале 5.3. У нас ёсць толькі 30-40 хвілінак, гэта максімум. 5.3, так называецца зала. Калі ласка, там абед. Можно я со той стороны, пожалуйста, любая? У меня как раз это рабочая.
Шановне спадарства, мы працягваем. Зараз такі большы перапынак, таму будзе больш пытанняў. Мы бачым, што вы задаеце іх у чаце. Я буду у мерах маіх дасягнення шукаць гэтых людзей, задаваць пытанні. Вось пытанне да Алены Жываглот. Сумленныя людзі. У вас якраз выйшаў вельмі цікавы ролик пра гвалт. І вось ёсць такая гіпотэза, што беларусы ўнутры і у эміграцыі яны аддаляюцца. І вось гэтая тонкая грань і каштоўнасць, як непрыманне гвалту, якая нас аб'ядноўвала. 20-й год ён таму і здарыўся, што людзі выступілі супраць гвалту. І зараз, калі вось гэтыя серыялы паявляюцца, калі Расія вядзе вайну, калі прапаганда гаворыць усялякі бруд, то есть увесь гэты гвалт пападае ў галаву гледачам і слухачам. Ці можа быць такое, што беларусы ўнутры Беларусі неяк перастануць гэты гвалт асуджаць і не будуць успрымаць гэта як тое, з чым патрэбна бароцца? Цікавае пытанне, ці можа быць такое увогуле татальна, каб усе? Немагчыма такое. Але я персанальна, асабіста і сумленныя людзі, мы якраз працуем на тое, каб беларусы не нармалізавалі гэты гвалт, гэтую лукашэнкаўскую рэчаіснасць, не пачалі мысліць, не адаптаваліся, бо гэта чалавечая натура, так, мабыць, і лагічна, так? І каб гэты дыстанцыя паміж тымі, хто з'ехаў, хто ў еўрапейскім асяроддзі больш чувальны хіба да рыторыкі, да непрымання гвалту, і з тымі, хто астаўся ў краіне, трэба камунікаваць. Трэба рабіць такія фільмы, трэба рэагаваць на тое, што ненармальна, трэба асуджаць не ў голас хіба, не ў каментарах нават, калі вы ў Беларусі, але дыскутаваць, але не думаць аб тым, што тая рэчаіснасць, якую склалі для нас і Пуцін, і Лукашенко разам, у якую яны змясцілі беларусаў, што гэта ненармальна і чаму? Такі шлях. А чаму сумленныя людзі перайшлі на такі інфатейнмент фармат, такі ён нібыта забаўляльны, але і інфармацыйны, бо 2 гады таму, напрыклад, не толькі сумленныя людзі, але ўсе медыа, усе контент-крэйтары, аналітыкі, усе гаварылі, гвалт гэта дрэнна, мы супраць гвалту, а зараз прыходзіцца так па-партызанску гэты наратывы хаваць за брыгадай, за нейкімі такімі налепкамі, якія выскокваюць, і ты такі разумееш, так, весь гвалт гэта дрэнна. Так, ты прадзюсарка, контент-мейкер, вядучая, таму такія прафесійныя пытанні, таму што людзі стаміліся ад таго, што іх навучаюць як трэба, стаміліся ад палітыкі, таму што мы канкуруем за увагу беларусаў і беларусак з рускім мірам, з расійскай прапагандай, з беларускай прапагандай, з забаўляльным кантэнтам, і сёння у параўнанні з 20-м годам зрабіць контент, што гэта дрэнна, ці папросту давесці думку, што такое гвалт, стоячы, не ведаю, на бумажным, на папяровым фоне, недастаткова, бо людзі не будуць слухаць, бо людзі не будуць глядзець. Поэтому это вот такая маскировка, можно сказать, или разжевывание через развлечение, через, надеюсь, через какие-то инсайты, через то, что провоцирует задуматься, отрефлексировать, а я тоже смотрела «Бригаду», а реально это как-то влияет, а почему я считаю, что это нормально. Да, это много... мне кажется, что, можно сказать, даже, к сожалению, много усилий приходится прикладывать не только на донесение смысла и на выработку этого смысла, но и на упаковку, на создание контента, который интересно смотреть, который будет конкурировать за внимание белорусов с огромным количеством русскоговорящего контента. И, к слову, про этот контент, я думала, улыбалась сразу, какой будет вопрос. Что контент на белорусском языке – это наша боль. Это второй фильм из цикла, и он на белорусской мове. И что? И YouTube нас пессимизирует, на жаль. Таму, калі ласка, звярніцеся да нашых гледачоў, каб глядзелі.
Звяртаюся до наших гледачоў, хто пісаў нам у каментарах, што трэба рабіць на беларускай мове. Мы вас чуем, мы робім на беларускай мове, але глядзіце, арганікі няма, гледачоў няма, бо YouTube нас пессімізуе, не дае нам паказаць наш контент большай колькасці беларусаў і беларусак. Таму прыходзьце, каментуйце, каб беларуская мова была на роўных з расійскай у YouTube. Дякую вялікі, дзякуй за вашу працу, усей камандзе, нашая павага і наше сэрцы. Дзякуй. Добра, сябры, мы з вами працягваем. Вы можете паглядзець, якая будзе далей дыскусія, але гэта будзе праз паўгадзіны, мне падаецца. Зараз ідзем разам шукаць тых, хто будзе адказваць на вашыя пытанні. Ну, давайте, калі ласка. Гэта, калі ласка. А хто? Прадстаўцеся, калі ласка, как это, сіні кардынал чагосьці. Алексей Лявончык, стваральнік фонда BuyHelp і BuySol. Гэта не для мяне, гэта гледачы. Окей, Алексей Лявончык, стваральнік фонда BuySol і BuyHelp. Зараз ёсць дыскусія па поводу таго, як падтрымліваць палітвязняў і як пра гэта гаварыць. Мы, напрыклад, сёння раніцай слухалі розныя меркаванні, як гэта асвятляць, як гаварыць, каб не нашкодзіць, але што рэкамендуюць правазахіснікі і людзі, якія працуюць з дапамогай, з эвакуацыяй. Калі мова пра тое, што казаць медыйна менавіта, то вы не можете нашкодзіць палітвязням, просто размаўляючы пра іх. Больш за тое, цішыня вакол справы палітвязняў зробіць гэтую сітуацыю толькі горш. Калі ніхто пра іх не будзе гаварыць, то пра іх на іх забудуцца. У свеце яно так і функцыянуе, што вы не гаварыце, калі вы не гаварыце, то гэтага не існуе. Калі гэтага не існуе, людзі проста ідуць да іншай тэмы. Забываюць усё, забываюць Беларусь, забываюць Украіну зараз, забудуць і Палестыну. Свет, так сказаць, рухаецца. І таму пра палітвязняў трэба гаварыць, трэба далбаць, што за кратамі дагэтуль сядзіць 1500 чалавек. І гэта проста фіксаваная эта лічба, якая не мяняецца, таму што сажаюць новых, а тыя выходзяць. Ужо выйшла некалькі тысяч. Мы кажам, мне падаецца, што можна казаць пра амаль 5000 чалавек, былых ці сённяшніх палітвязняў. І гэтая лічба стала павялічваецца. Няма прыкметаў запаволення. Таму трэба казаць, што людзі сядзяць у страшных умовах, людзі сядзяць, некаторыя, на кім рэжым помсціцца, іх кідаюць у ШИЗО альбо укрытую турму, альбо там у ізаляцыю. Яны там праводзяць проста большую частку абсалютна. Над імі псіхалагічна здзекуюцца, прымушаюць пісаць прашэнне аб памілаванні і не выпускаюць, альбо прымушаюць пісаць проста, каб выйсці на час, то бок чалавек напісаў прашэнне, каб выйсці на час. Бо калі ён не напіша, ці яна не напіша, іх пусцяць па 411 артыкуле. 411 артыкул – гэта магчымасць атрымаць яшчэ 1 год. Але можна і падпісаць прашэнне і паўдзельнічаць у прапагандысцкім фільме і ўсё адно атрымаць 411. І тут я кажу менавіта пра выпадак Паліны Шарэнды-Панасюк. Гэта псіхалагічны здзек, гэта псіхалагічнае катаванне, на дадатак да фізічных катаванняў, неадэкватных умоваў утрымання, ізаляцыі, у якіх, напрыклад, знаходзяцца Бабарыка і Калеснікава, што з імі забараняюць гаварыць іншым зняволеным. Вось такая маўклівая ізаляцыя навокал, яна на псіхіку дзейнічае страшна. Таму, як медыі і мы, праваабаронцы, мы павінны аб гэтым гаварыць, што праблема нікуды не знікла. Ад таго, што мы будзем маўчаць, ставіцца да гэтых людзей лепш не стануць. А як выглядае зараз вось гэтая эканамічная салідарнасць, бо 2020-2021 год, вядома, калі яшчэ не саджалі за донат, либо саджалі, но не всех, і нейкія бізнесы ці нейкія інстытуцыйныя фінансаванне было. Як зараз гэта адбываецца? Ці, мабыць, патрэбна шукаць нейкія сродкі у донараў ці бізнесаў замежных, якія, таму што нашых донатаў, напрыклад, не хапае. Скажем так, стало, конечно, горш, нічога не параўнаецца з 2020 годам, бо збор грошаў, ён, звычайна, працуе найбольш эфектыўна тады, калі гэтым зборам можна змяніць сітуацыю. Гэта псіхалагічны інструмент, у тым ліку
Ну, пачну здалёк, бачылі навіны, калі Байден выйшаў з гонкі і замест яго прыйшла Харріс, дэмакраты тады ў той дзень за 24 гадзіны сабралі рэкордную абсалютна колькасць, амаль $50 мільёнаў. Ну, да параўнання да гэтага рэкордам лічыўся збор Трампа ў 52 мільёны, калі яму сказалі, што чувак, ты вінаваты, што ты плаціў. Понятно, да. То бок гэта сітуатыўная рэч была ў 20-м. Зараз мы працуем на ультрамарафоне. На ультрамарафоне, канешне, рэч, ужо трэба будаваць сеткі сталых донатараў, трэба будаваць сеткі сталых партнёраў, якія могуць данаціць, інстытуцыйных, трэба працаваць з бізнесам. І, ў прынцыпе, мы усе, як кааліцыя, з гэтым працуем. То бок я прадстаўляю не толькі BuyHelp, я прадстаўляю кааліцыю хуткай гуманітарнай дапамогі, у якой выходзім мы, BuySol, Диссидент і Страна для жизни. І конкретно, калі казаць пра, напрыклад, BuySol, то BuySol збірае на індывідуальных зборах прыватных донатараў каля мільёна 200 на год. І гэта лічба трымаецца, ну, яна, конечно, упала, але яна ўжо трымаецца, падаецца, другі год. BuyHelp працуе збольшага з інвестыцыйнымі донатарамі, але мы за мінулы год надалі дапамогі ўнутры Беларусі недзе на $500 000 і за мяжой недзе на 2 мільёны, то бок я маю на ўвазе рэабілітацыі, менавіта прававыя выдаткі. Вось гэта ўсё. То бок мы працягваем працаваць, але гэта ўжо менавіта руплівая праца з BuySol працягвае працаваць менавіта, будуючы такія стасункі з індывідуальнымі донатарамі, там 20 000 чалавек. Мы працуем з інстытуцыйнымі фондамі. СДЖ працуе, наколькі я разумею, з індывідуальнымі донатарамі таксама. Гэта зараз цяжка кожны год усё больш і больш тлумачыць, чаму гэта важна, таму што сітуацыя не становіцца лепш, што палітвязняў становіцца ўсё больш, што грошы зараз патрэбны нават больш, чым яны патрэбны былі ў 2020 годзе. Але ну пакуль вот, калі казаць на сённяшні дзень, мы ў прынцыпе умудряемся выкручвацца. Я думаю, што за мяжой мы, калі браць наши асноўныя мэтавыя групы, мы закрываем па рэабілітацыі і па вот таких вось выдатках на адвакатаў і кампенсацыі штрафа мы закрываем 100% запытаў, ўсё, што да нас прыходзяць. Унутры краіны мы закрываем 100% запытаў, што да нас прыходзіць таксама, але трэба разумець, што там попыт куды больш. За мяжой чалавек свабодна можа да нас звяртуцца. У краіне я думаю, што да нас звяртаюцца толькі тыя, каму некуда, што называецца, бегчы. Калі да нас пойдуць усе, то мы гэта не выцягнем у Беларусі зараз. Таму пакуль што, як я кажу, мы працуем толькі з тымі, што прыходзяць, гэтага дастаткова. Але я думаю, што ў Беларусі да нас прыходзіць процентаў, можа быць, 20 тых, каму трэба дапамога. Калі пачне прыходзіць процентаў 50, у нас будзе ўжо праблема. Ну тады трэба будзе павялічваць працу менавіта з донарамі. Я думаю, што хорошую дапамогу акажа вось гэты вось гуманітарны фонд, які зараз амаль ужо створаны, то бок тэхнічна інструмент ёсць. Зразумела, як будуць грошы перадавацца, это азначае, што ў гэты фонд гэта будзе па сутнасці проста рахунак, на які розныя ўрады, калі спрашчаць, будуць перасылаць свае ўнёскі. І з гэтага рахунка змогуць прарабіць запыты тыя арганізацыі, якія ўжо працуюць з гуманітарнымі патрэбамі. То бок гэта не будзе, как сказать, гэты фонд не будзе асобнай адзінкай. Гэта не будзе нейкія дадатковыя эксперты, дадатковы борт, дадатковыя зарплаты. Гэта будзе все 100% грошай, якія прыйдуць, будуць накіраваныя на гуманітарныя мэты, без адміністратыўных выдаткаў, на тыя трэкі, у якіх мы працуем. То бок тыя арганізацыі, што працуюць, яны будуць браць грошы з фонда на тое, дзе ім не хапае. Не будзе стварацца новых трэкаў, не будзе стварацца новых арганізацый. То бок калі я працую ўнутры Беларусі і мне не хапае на палітзняволеных ўнутры Беларусі, я буду запрашваць грошы з гэтага рахунка ўнутры Беларусі. Это будзе сістэма кіравання peer-to-peer, то бок все арганізацыі, якія будуць удзельнічаць, наразі іх 8, канцэпцыю распрацоўвала наша кааліцыя, наразі іх 8. Яны проста будуць, што называецца, на ступені запроса пераглядаць запыты. То бок это тое, што ў Еўрасаюзе робіцца, кожная краіна пераглядае бюджэты іншыя, тое самае мы будзем рабіць тут, але не будзе ніякага ухвалення зверху. То бок фактычна гэта 100% будзе ісці на дапамогу. 99,7, таму што ёсць заўсёды банкаўскія выдаткі. Тут мы ад іх не адплюемся. Дзякуй вялікі, дзякуй за гэты агляд. Змагаемся, трымаемся, дзякуй. Працягваю. Сябры. Таксама, так, да, і на БТ таксама некаторыя фрагменты з'яўляюцца.
Зараз мы з вами будем працягваць. Вы бачыце, што я арыентуюсь, вось каго бачу і магу ідэнтыфікаваць, ці калі ёсць ад вас пытанні, то мы робім гэта разам. Калі ласка, напішыце ў каментарах, ці задаюцца вашыя пытанні мадэратарамі. Вось мы ўжо сумесна з арганізатарамі бачым, што ёсць такая незадаволенасць ваша, што павінны мадэратары працаваць з вашымі пытаннямі. Ну, зараз. Былі ў нас пытанні па моладзі, па моладзевых актыўнасцях, і вось хачу я каго-небудзь знайсці, хто бы нам на гэтыя пытанні адказаў. Будзем рабіць гэта разам. Вось так вось. Яшчэ ніколі такіх прагулянак у мяне не было вялікіх. Ох, сябры, шукаю для вас кагосьці. Ну, калі знайду, зараз зробім маленечкі перапыначак, мабыць. І калі знайду кагосьці з моладзі для вас, бо зараз такі перапынак усе рыхтуюцца да панеляў. Ну, пойдзем, паглядзім, такая тайная комната будзе. Сябры, мы працягваем. Гэта наш стрым. Вы глядзіце нас на афіцыйным канале Светланы Ціханаўскай, далучайцеся да нашага стрыма. І ёсць пытанне, якое ўжо існуе ў павесцы. Мне падаецца, што спадар Валер Сахашчык вось такі зараз хоча стаць амбасадорам гэтага брэнду пра нацыянальны дыялог, пра нацыянальныя такія перамовы і прымірэнне. Што гэта такое? І вось на ваш асабісты погляд, як журналісткі Вольга Чекулаева, ці патрэбна гэта нам, ці, мабыць, як спадар Латушка, ніякіх перамоваў ні з кім? Ну, я падзяліла гэтае пытанне на два ўсё ж такі. Адна справа гэта пытанне перамоваў, і зусім іншая справа гэта пытанне прымірэння ўсіх беларусаў. Таму што ёсць правячы рэжым, безумоўна, злачынны. Але ж, напэўна, я так думаю, што ўсё ж такі нам і з ім прыйдзецца ісці на нейкія перамовы. Ну, і ёсць
так званыя простыя беларусы, я не вельмі люблю гэта значэнне, але ну, так называюць нас усіх. І мы не можам існаваць адзін без аднаго, таму што мы ўсе павінны жыць і хочам жыць у адной краіне, мы ўсе любім Беларусь. Магчыма, мы любім яе па-свойму, магчыма, нехта любіць Беларусь савецкую, а нехта любіць Беларусь заходнюю. Але ж гэта наша агульная краіна, і мы павінны знайсці нейкія шляхі для гэтага прымірэння. І мы... Так, у нас могуць быць розныя погляды, але гэтыя розныя погляды павінны не вырашацца не ў вайне, не ваенным чынам. На то і існуе парламенцкія партыі, выбары і гэтак далей. У вас ёсць досвед, вы працавалі ў моладзевай тэлепраграме, вы тады гэта былі дебаты моладзевага парламенту. Не, гэта был конкурс маладых палітыкаў. Гэта был конкурс, я вела конкурс маладых палітыкаў «Залатая дзесятка». Ну, насамрэч, гэта тое, што немагчыма нават уявіць на сённяшнім беларускім тэлебачанні, напэўна. Таму што там былі сапраўдныя дэбаты, там маладыя людзі прадстаўлялі свае погляды, свае праграмы, платформы, на якіх яны базуюцца. Ну, гэта был цікавы досвед і для мяне, ну і, безумоўна, для іх. У сувязі з гэтым, вось сёння на першай панэлі спадарыня Ангеліна казала пра тое, што мы павінны працаваць з моладдзю, каб нашае будучыня ў іх. Але я бачу, што прапаганда працуе. Прапаганда бярэ блогераў, якія былі папулярнымі, і гаворыць: «Прыхадзі ка мне на інтэрв'ю, а не то будзе табе». Прапаганда інтэгруе іх там у нейкія славянскія базары ці стрымы. Што з боку, вось я ведаю, што у вас сын таксама такі малады хлопец, што мы з гэтага боку можам прапанаваць? Ну, фактычна тое ж самае, ну, мы таксама можам зеркаліць. Ну, а чаму у нас таксама на нашым баку таксама ёсць цікавыя блогеры, цікавыя стрымеры і... Слухайте, ну, насамрэч мне здаецца, што вельмі важна, каб тая моладзь, тыя маладыя людзі і дзяўчыны, якія зараз па-за межамі краіны, каб яны ўсё ж такі не страцілі гэтае жаданне, гэтую надзею вярнуцца ў Беларусь. Ну, а прапаганда, ну што, ну... Прапаганда, яна на то і прапаганда, каб працаваць на сваю карысць, на карысць там кожнага боку. І фінальны гэта такі сацсетачна-фэйсбучны. Мне падаецца, у Фэйсбуку больш за ўсё гавораць пра тое, якія каштоўнасці ў тых, хто застаўся, і якія каштоўнасці ў тых, хто з'ехаў. Што ёсць уже такі разрыў, які павялічваецца, і мы не ведаем, што з ім рабіць. А якія каштоўнасці ўсё яшчэ аб'ядноўваць? Вось першая, якая прыходзіць, гэта мы супраць гвалту. Мы ўсё яшчэ супраць гвалту. Але па-за дужкамі там ёсць пра хатні гвалт, пра удачыненне да дзяцей. Якія яшчэ? Мабыць, гэта нешта адное. Не, ну слухай, ну каштоўнасці гэта ж трохі не тое. Гэта была такая мэта, каб сабрацца, каб выступіць супраць гвалту. Так, гэта не каштоўнасць, то, што мы супраць гвалту. Каштоўнасці гэта свабода слова, свабода вераіспавядання, забыла, як па-беларускі. Наогул, усе тыя свабоды, якія абазначаны ў дэкларацыі правоў чалавека. Вось гэта каштоўнасці. Вось яны павінны быць. Мяне вельмі... Ну, так, да, мяне вельмі засмучае то, што недавно я бачыла нейкі опроснік, якія каштоўнасці ў людзей, там, дзеці, здароўе, радзіма, там, не помню яшчэ што. І ніхто не напісаў, ніхто не адказаў, што свабода. Вось свабода, вось галоўная каштоўнасць. Ну, прыйдзем да гэтага. Дзякуй вялікі. Ну, гэта шлях, будзем ісці разам. Дзякуй вялікі. Шановныя сябры, мы працягваем. Вось яшчэ бачу вашыя запросы. Так, пра моладзь. Пра моладзь я знайду для вас спікераў, з якімі мы зможам пагаварыць. Добра, ёсць пытанне пра легітымнасць офісу, кабінету Святланы Ціхановскай асабіста таксама. Мабыць, мы знойдзем таго, хто зможа на гэта адказаць нам.
зараз, як заўсёды, маленькі такі сканірую гэтую прастору, каб паглядзець, з кем мы можам паговорыць. А потым знайшла я моладзь у працяг вось гэтай тэмы. Шановнае гаспадарства, магу перапыніць вас? Вось, гэта тыя... А пойдзем, калі ласачка, са мной. Ну, добра. Вось тыя, хто патрэбен. На першай панелі спадарня Анжеліка, віцэ-спікерка Рады, казала пра тое, што мы павінны, мы як выбачаюся, спікерка Стася Глінняк, віцэ-спікерка, казала пра тое, што мы павінны вырошчваць нашу будучыню. Вось прапаганда робіць нейкія крокі, там блогераў далучаюць да гэтага. А што дэм-супольнасць можа зрабіць вось для вас, а мабыць і для тых, хто больш малодшы? Ну ладно, я могу. Мне здаецца, што можна пачаць уже з таго, што калі скончыцца гэты эйджызм, тому што оно часто бывало, я як сябра Координацыйнай рады і другого склікання, я браны ў трэцюю, часто такі вот былі выразы там пра дзіцячы садок, яшчэ нешта там пубертатная фракцыя. Ну это же не прыгожа, і шмат хто нам не верыў. На шчасце зараз чат КР адчынены, кожны это можа прачытаць, але змагаемся патрохі. Вот і працуем. Напрыклад, я быў абраны кіраўніком камісіі па рэгламенту статуту Координацыйнай рады, і людзі, сябры КР мне даверылі, адпаведна, уже нейкія крокі ідуць. Нас уже пачынаюць успрымаць як роўных, тым более мы добрае месца занялі на выбарах у Координацыйную раду, людзі нас падтрымалі. Я думаю, дэмакратычныя сілы, нашы там офісы, кабінеты пачнуць лепш ставіцца. Мне ўвогуле вельмі сумна бачыць, што зараз адбываецца ў Беларусі, таму што калі маё пакаленне выйшла вось тады на выбарах і на пратэсты, мне было 17 гадоў, і я думаю, што пасля нас усе будуць адэкватныя дзеці, усе будуць разумець, што адбываецца ў краіне, але калі у нас была рэвалюцыя, ім увогуле можа было гадоў 13, яны гэтага ўсяго не памятаюць, і зараз я гляджу то, што яны ходзяць з гэтымі чырвона-зялёнымі сцягамі, і мне вельмі сумна, што ўсё да гэтага вяртаецца зноў. У рэжыма як быццам атрымалася гэту прапаганду перамалоць, і зараз 20 год ім просто забыўся. Мне здаецца, што трэба больш прадстаўнікоў нашага пакалення ва ўсіх структурах в радзе і в астатніх, таму што я шмат сваіх сяброў напісаў учора, ці пойдзеце вы на канферэнцыю, на кажуце, навошта там не будзе нічога цікавага. Мне здаецца, трэба больш прывлікаць, можам, кампаніі па маркетынгу і больш прадстаўляць цікавасць нашага пакалення, казаць больш, напрыклад, пра minorities, пра LGBTQ+ людзей, пра людзей з інваліднасцю і пра астатнія групы, таму што на самой справе гэта тое, што трывожыць маё пакаленне, і пра гэта ўвогуле нічога не кажуць ні сёння, ні заўтра на гэтай канферэнцыі. Калі браць не тых, хто у БРЦМ уже уступіў і ходзіць з гэтымі сцягамі, але і не тых, хто падтрымлівае дэм-сілы і нашу павестку, а тых, хто нейтральная моладзевая група. Чым яны цікавяцца, і куды яны глядзяць? Ці глядзяць яны у бок Еўропы, ці яны разумеюць, што вось побач Расія, ёсць універсітэты, ёсць клёвыя блогеры, ёсць нейкія поп-зоркі, і трэба туды. Тут, глядзіце, просто ёсць такая праблема, што Еўропа, яна зачыняецца ад Беларусі, што складанне туды патрапіць, візу атрымаць, адпаведна, а тут ёсць краіны, якую можна проста прыехаць, і не трэба ні віз, ні легалізацыя, адпаведна, конечно, тут ёсць нейкая пагроза, і трэба, неяк з гэтым змагацца. На жаль, дэмакратычныя сілы не шмат увагі там надзяляюць моладзевым пытанням. Напрыклад, была эта стыпендія, і студэнтам цэлы год не плацілі. Цэлы год. Некаторыя скончылі, атрымалі там дыпломы, і ім только недавно, колькі ведаю, пачалі ўжо выплачваць. З гэтым трэба змагацца. І плюс, зноў жа, калі ты пераязджаеш у новую краіну, у міграцыі, трэба легалізавацца, і ці часам не хапае часу. Трэба і грошы знайсці, на што жыць. Таму трэба в гэтым кірунку.
Мне здаецца, галоўная праблема, з якой трэба змагацца Святлане Ціхановскай, усім астатнім, гэта за візай, за магчымасці студэнтам паступаць і вандраваць у Еўропу, таму што у мяне шмат сяброў, хто застаўся ў Беларусі, і яны супраць Расіі, яны супраць Пуціна, супраць Лукашэнкі, яны за Украіну, але так атрымліваецца, што у іх няма выхада, то есть Расія гэта адзінае месца, куды яны могуць паехаць, якабы змяніць абстаноўку. Яны разумеюць, што гэта дрэнна, але проста няма магчымасці ў людзей паехаць у Еўропу там і дзесьці павандраваць, таму што зараз трэба чакаць візу паўгады, гэта шмат грошай, таму мне здаецца, трэба працягваць гэты дыялог з Літвой, з Польшай, каб больш моладзі дапускалі сюды, каб яны маглі бачыць, што адбываецца тут не толькі праз сеткі, праз соцсеткі, выбачаюсь, але і ўжывую. І тады гэта можа будзе надаваць ім думкі больш пра дэмакратыю і пра тое, як рухацца больш на захад, чым на Расію. Мы все же хотим перамагчы, да, каб наступила демократия, всякое такое, важные речи. Я маю на увазе там правы чалавека, да, вот за что мы все выступаем, и для этого, здаецца, трэба тады просто паўтарыць, что вот было и чему адбыўся 2020 год, потому что было шмат Еўропы, да, былі розныя праекты, там фестываль, зразумела, што зараз это немагчыма, але гэта можна рабіць хаця бы на тэрыторыі Еўропы. Але калі Еўропа будзе зачыняцца, Еўрапейскі Саюз, то як беларусы будуць знаёміцца з этими еўрапейскімі каштоўнасцямі? Таму што дэмакратычныя сілы ж прынялі эту дэкларацыю пра еўрапейскі путь, шлях для Беларусі. Пры гэтым беларусы самі пра это могуць только прачытаць, а не могуць, да, прыкаснуцца. Выніку там прыходзіцца яшчэ ў Расію тут ездзіць, і цяжка іх у гэтым уже так вінаваціць, таму што яны заперты, да, там трэба адстаяць сотні на мяжы, каб патрапіць уже там у эту Варшаву ці кудысьці далей. Дзякуй вялікі за ваше меркаванне, дзякуй вялікі. Добра, вось бачыце, такі ахоп усіх цікавасцей, якія ёсць у вас. Так, ёсць у нас яшчэ пытанне па сферы нацыянальных каштоўнасцяў і таго, што нас аб'ядноўвае. Гляджу я і шукаю якога-небудзь, аднаго з аналітыкаў. Вось калі б Геннадзь Коршунаў было б зусім добра, таму што гэта яго асноўная праца, яго асноўныя даследаванні, але зараз паглядзім. Я вам прапаную зрабіць невялічкі перапынак, каб і вы зрабілі себе гарбатку, і таксама я знайшла гасцей, якія могуць адказаць на вашыя пытанні. Добра?
Дзякуй усім, хто ўжо гэта зрабіў. Вялікую справу зрабілі вы, насамрэч. 6, 5, 4, 3. Працягваем. Итак, самая, на мой погляд, одна з самых цікавых частак этой конференции. Это третья панель. Яна зовется так: «Экономика Беларуси ў 25-м годзе. Рост ці стагнацыя». Памятаеце, що ў 20-м нам казалі: ну, все. Потым надышоў 22-й, і нам сказалі: ну, цяпер дакладна ўсё. Але не. Ежа ёсць. Нешта апранаюць людзі. Падаецца, што і нічого страшнага няма. Ці так? Што хвалюе беларусаў, да ўсё, што і звычайных людзей: кошты, заробкі, пенсіі, сацыяльна значымыя тавары. І ўсё гэта у трэцяй панелі абмяркуюць пад мадэрацыяй Вольгі Лойка, журналісткі, эканамічнай аглядальніцы. Калі ласка, гаспадарыня Вольга, ваше месца мадэратара. Прадпрымальнік, блогер Александр Кнырович. Акадэмічны дырэктар БЕРОК, доктар эканамічных навук Леў Львоўскі. Ласка. Эканамістка Аліса Рыжыченка. І коаардынатарка фонду медычнай салідарнасці «Баймедсол», урач-гастраэнтеролог Лідія Тарасенко. Сустракайце. Не адбіраю ваш час. Калі ласка, пачынайце. Добрый день. Тема у нас сегодня любопытная. Экономика Беларуси в 2025 году. Рост или стагнация, а может, что и похуже, добавим мы от себя. На самом деле ситуация очень любопытная. Ситуация выглядит в Беларуси весьма благополучно. Такого экономического роста у нас не было уже 12 лет. Планы на следующий год еще более оптимистичные. Доходы населения растут двузначными числами. И при всем этом белорусская экономика оказалась в жесткой сцепке с российской, у которой проблемы уже очевидны. Они обозначились уже не просто на экспертном, а на официальном уровне. И в связи с этим ситуация в Беларуси может измениться быстро, резко и достаточно неожиданно, по крайней мере для многих, но не для нас. Что происходит и чем это чревато для Беларуси, сейчас поговорим с нашими экспертами. Алиса, вам слово. Сперва начинаем все-таки с макро, с больших вещей. Добрый день всем. Спасибо большое за приглашение поучаствовать в интересной дискуссии по поводу экономики. Ну и наш вопрос, да, и панель называется «Экономика Беларуси в 2025 году». И для того, чтобы ответить на этот вопрос, в первую очередь нужно понимать текущее положение вещей в экономике. И, как уже Ольга сказала, чиновники рапортуют небывалый рост белорусской экономики, ВВП показывает рост в 5%, но главное смотреть вглубь того, за счет чего происходит этот рост. Главными драйверами экономики стала промышленность, торговля и сельское хозяйство. И вот если мы посмотрим на финансы организации промышленности и торговли, то мы увидим достаточно страшную картину, потому что при росте объемов производства порядка 7% промышленности мы наблюдаем снижение прибыли реализации в промышленности, мы наблюдаем снижение рентабельности предприятий и рост кредиторской задолженности. Такая же картина наблюдается и в торговле, но тут ситуация еще сложнее, так как в стране действует регулирование цен, и в принципе рентабельность практически всех предприятий торговых снижается до 1,2%. То есть это значит, что практически все предприятия торговли являются низкорентабельными, либо с нулевыми показателями. Что касается сельского хозяйства, естественно, это такой сезонный фактор. И вот сейчас я хотела бы, чтобы показали мою
презентацию, да. Чем обусловлен этот рост? Конечно же, в первую очередь, это мягкая денежно-кредитная политика. То есть фактически экономику накачивают деньгами, раздавая дешевые кредиты для того, чтобы предприятия наращивали производство. При этом у предприятий существует дополнительное давление в виде возросших издержек, так как предприятия вынуждены повышать зарплаты в соответствии с ростом производительности труда, для того, чтобы хоть как-то конкурировать на рынке труда и сохранять те кадры, которые на сегодняшний день еще остаются в Беларуси. Что касается внешней торговли, ситуация тоже складывается непростым образом. Сальдо внешней торговли остается отрицательным. И проблема в том, что если ранее внешняя торговля, да, у нас могло быть и отрицательное сальдо, то на сегодняшний день, за последних 3 года, при всех действиях Лукашенко, которые повлекли за собой введение санкций, Беларусь потеряла половину доли на мировом рынке. И на примере калийных удобрений мы можем увидеть, как это происходило. И, к сожалению, на сегодняшний день у Беларуси остается немного партнеров альтернативы после исчезновения западного рынка, самого маржинального рынка для Беларуси. И у нас остается Китай, Россия и некоторые направления африканских стран. Но тут эти направления тоже сопряжены со многими проблемами. Что касается Китая, если посмотреть на следующий график, то мы видим, что на протяжении последних 3 лет Беларусь действительно наращивала объемы экспорта калийных удобрений в Китай, но уже в этом году ситуация кардинально изменилась. И по итогам первого квартала Беларусь с 1-го места ушла на 3-е, и опередили ее Россия и Канада. Почему так произошло? Во-первых, практически весь экспорт Беларуси завязан на Россию. Это не только о том, что более половины экспорта идет непосредственно в Россию, но и тот экспорт, который идет, например, в Китай или в другие страны, он зависит логистически от России, потому что идет через Россию. И на 2024 год Россия и Беларусь договорились о грузоперевозках по железной дороге порядка 12,5 миллионов тонн. И это речь идет о всех грузоперевозках, обо всем экспорте. Калийных удобрений за прошлый год экспортировала Беларусь порядка 10 миллионов. То есть фактически, даже если бы мы хотели нарастить экспортные поставки в Китай калийных удобрений, это невозможно сделать из-за России. Кроме того, если говорить по объемам поставок, то объемы снизились не так сильно, как снизились мировые цены. И учитывая все логистические проблемы и удорожание, да, стоимости логистического пути, Беларуси необходимо демпинговать мировые цены, то есть выставлять свой товар, продавать калийные удобрения ниже мировых цен и, соответственно, зарабатывать намного меньше, чем ранее. Что касается Африки, мы уже тоже на протяжении нескольких лет слышим от чиновников, что они пытаются переориентировать рынки. Много раз ездили туда чиновники в разные африканские страны. Но ситуация вот в чем. Африканские страны можно разделить на 2 части. Одна часть стран – это те страны, которым фактически плевать на демократию, на права человека, на санкции, и они пытаются развиваться каким-то там своим путем, имея такие же тоталитарные режимы. Но проблема в том, что у этих стран нет денег платить за белорусские товары. Может быть, даже им было бы интересно покупать белорусские трактора, но просто у них фактически нет денег оплачивать за это. Те страны, которые способны платить за белорусские товары, и, в принципе, раньше Беларусь поставляла те же калийные удобрения на африканские рынки и занимала долю порядка 48% в экспорте калийных удобрений в африканские страны. Сейчас эта доля снизилась до 2,8%. То есть это значит, что даже африканские страны, у которых есть деньги, они боятся вторичных санкций и сотрудничать с Беларусью не будут. Что касается России. Россия на сегодняшний день является одним из ключевых
партнеров в Беларуси. Но проблема в том, что мы не только экспортируем в Россию, а в первую очередь это, конечно же, идет экспорт для обеспечения военно-промышленного комплекса, то есть обеспечения гособоронных заказов для России. Мы также импортируем из России огромное количество товаров. И наш импорт вырос за полугодие практически на 13% из стран СНГ, ну, фактически из России. И что касается России как ключевого партнера Беларуси, буквально на днях вышла пресс-конференция Эльвиры Набиуллиной, которая объявила о повышении ключевой ставки, но в ее пресс-конференции было главное не то, что будет повышение ключевой ставки, а то, о чем она говорила, и главное, о ситуации в экономике. Фактически она откровенно заявила, что Россию ждет глубокая рецессия, что экономика России перегрета, и стимулы, которые предпринимались для наращивания объемов производства в России, уже не действуют. И в ближайшее время наступит стагфляция, когда цены в России будут продолжать расти, при этом объемы производства не будут, экономика не будет расти, и в таком случае бизнес несет убытки, люди остаются без работы, предприятия банкротятся. И, конечно же, это напрямую будет влиять на ситуацию в Беларуси, так как Россия остается ключевым партнером для Беларуси торговым, и от России зависят многие факторы в экономике Беларуси. И как и напрямую это повлияет? Естественно, это снижение импорта из Беларуси. Мы сейчас можем разделить экспорт белорусских товаров в Россию на две части. То, что производится и обеспечивает гособоронные заказы, то есть то, что производится для того, чтобы Россия могла продолжать воевать в Украине, и то, что доходит до обычного потребителя внутри России. Так вот, то, что касается гособоронных заказов, естественно, это будет продолжаться до тех пор, пока не окончится война в Украине. И как раз эти позиции могут в следующем году дать небольшой прирост экономики, но это опять же под большим вопросом. А то, что касается обычного экспорта потребительских товаров, это будет сокращаться, и при этом рост цен в России, рост инфляции напрямую повлияет на рост цен внутри Беларуси, то есть на цены импорта, то есть импорт из России для нас станет намного дороже. Роман Головченко на прошлой неделе объявил о своих амбициозных планах в Беларуси достигнуть роста ВВП в следующем году в 4,1%. Я, конечно, не верю в эти нереалистичные показатели, так как ключевой партнер России находится на грани рецессии. Естественно, это напрямую повлияет на белорусскую экономику и повлияет негативным образом. Спасибо. Лев, но реальные доходы белорусов в этом году растут 10-12% стабильно. Ну, белорусский народ еще поживет какое-то время хорошо? Какое-то время обязательно поживет хорошо. Да, не все новости такие плохие, или не все они плохие одномоментно. Ну, вот Алиса говорила, что с Африкой не получается. Ну, тракторы продавать не получается, зато совместная космическая программа Зимбабве вот, цветет, растет. Зарплаты действительно в Беларуси растут, и это один из симптомов того самого перегрева, о котором говорила Алиса. У нас совпал негативный демографический тренд с эмиграцией 2020-2022 года, и теперь у нас там, на одно потенциальное рабочее место уже меньше, чем один кандидат в стране. У нас безработица достигла 3%, это там, как минимум многолетний минимум. Естественно, безработица в Беларуси должна быть там, около 5-6%. По опросам бизнеса главное, с чем они сталкиваются, главная проблема, которую теперь они называют, это именно нехватка кадров, и приходится брать те кадры, которые есть, по более высокой зарплате. Относительно 2021 года у нас уже реальные доходы, то есть с учетом инфляции, выше процентов на 16-17. Это подстегивает потребительский бум в Беларуси.
И у этого есть несколько последствий. Ну, то есть, с одной стороны, те, кто сейчас в Беларуси, им повезло. Они могут получать вот эти сверхдоходы, они растут быстрее, чем какая-либо производительность труда, быстрее, чем ВВП в целом. Люди потребляют. У нас есть серьезные проблемы со сбережением. Качество сбережений в Беларуси, оно всегда было невысоким. Там никогда у нас не был развит какой-нибудь инвестиционный рынок. Но сейчас качество сбережений стало еще хуже. Сейчас даже доллары сберегать в банке практически невозможно. Под подушкой тяжело. Вот у нас наблюдается на этом фоне бум покупки недвижимости. Все вкладывается в бетон. Ну, белорусы редко сталкивались с тем, как дешевеет недвижимость. Тем не менее, это теперь опасный потенциальный момент, когда раскупят все в инвестиционных целях. Если потом эта недвижимость окажется никому не нужной, а я напоминаю, что, опять же, у нас, собственно, изначально рост зарплаты из-за того, что мало населения, это значит, что и мало кому можно потом сдать, и меньше людей, которым нужно в этих квартирах жить, то это может тоже повлиять. Один из потенциальных будущих кризисов может повлечься просто из-за того, что у нас сбережение вот в таком неликвидном активе, который может и поплыть. Другое следствие заключается, собственно, в том, тут опять же повторюсь с тем, что говорила Алиса, у белорусов потребление, оно растет нелинейно. Когда белорусы начинают богатеть, они сначала начинают потреблять больше обычных товаров, но с какого-то момента они переключаются на иностранные товары. То есть люди покупают не 2 шоколадки, а 1 шоколадку, но уже не отечественную, а произведенную где-нибудь в Евросоюзе. Соответственно, это уже является дополнительным фактором, который будет давить на текущий баланс и на обменный курс. Ну и главное из негативных последствий, то есть, да, сейчас-то можно порадоваться, но в обычное время такой рост зарплат, он перетекал бы, без роста производительности, он перетекал бы просто в инфляцию. Предприниматели больше тратят на труд, на издержки на труд и, соответственно, повышают свои цены. У нас сейчас настолько глобальная система контроля цен, что практически все предприниматели либо напрямую попадают под контроль цен, либо связаны цепочками с теми, кто не может повысить цены. В итоге это выливается в то самое падение прибыли на фоне роста общего объема производства. Мы видим, что предприятия проедают свою прибыль, они уже начинают проедать свой капитал. По официальным данным у нас 30% предприятий сейчас работают без оборотного капитала. Ну, судя по жалобам Лукашенко на то, что россияне требуют предоплату за нефть, видимо, еще и нефтяники проели свой оборотный капитал и теперь хотят тоже оперировать без него. Ну, это так, больше в виде шутки, конечно. Все это может вести к самым серьезным последствиям, вплоть до банкротств. Надо понимать, что проблемы с прибылью, проблемы с тем, что люди не могут повышать цены предприятия, они не тонким слоем размазаны по всей экономике, они особенно сосредоточены в некоторых отраслях. Ну, и более того, в этих отраслях люди никак не могут диверсифицироваться. Если у вас какое-то небольшое хозяйство и вы производите свинину, то все, что вы производите, будет под контролем цен. Вы не сможете внезапно еще начать зонтики производить или выращивать туи. Это значит, что все ваше облагается этим контролем цен, и все ваши партнеры, скорее всего, тоже будут завязаны под контроль цен. Если вы обанкротитесь, то вы начнете банкротиться сразу целыми подиндустриями, сразу целыми цепочками.
В этом нету ничего нового. Тут нельзя сказать, что Александр Лукашенко, значит, победил учебник по экономике. Многие из присутствующих в зале родились еще в Советском Союзе. Это была страна, которая тоже любила контролировать цены. В самом начале жили как-то еще более-менее, ну, за исключением времен голода. Но в самом конце, собственно, система пришла к тому, что полки были не слишком наполнены. Есть надежда, что этот кризис мы обойдем стороной, есть надежда, что просто систему административного контроля цен вовремя отменят, но тут опять всегда есть вопросы. То есть это такой искусственный кризис, искусственный кризисный момент, который создается руками своего государства, и вопрос, успеет ли государство заметить, когда все будет подходить к краю. Что еще можно сказать? Про низкое качество сбережений и про демографические тренды, если мы говорим, может, не про 25 год, а про чуть более далекую перспективу, то у нас все это вместе нарастает в серьезный демографический кризис. У нас сейчас 42 сотых человека пенсионного возраста на одного человека трудоспособного возраста. В 1955 году это будет 63 сотых человека пенсионного возраста на одного человека трудоспособного возраста, то есть там в 1,5 раза больше. Это потребует и серьезные изменения в экономике, наверняка гораздо больше спрос на медицину. Ну, это, наверное, к нашему следующему спикеру. Это же будет означать, что наша пенсионная система не будет справляться. Тут как раз нам пригодились бы хорошие сбережения населения вот, с текущих жирных лет. Но боюсь, что тут, дай бог, вот если кто-то просто останется с квартирой к пенсии, там сбережения выше инфляции будут даваться людям довольно тяжело. Плюс к этому у нас эти будущие проблемы, они еще немножечко даже перекладываются на сейчас. Постепенно вот не хватает людей, правительство реагирует на это теми же самыми административными излюбленными методами. Ну, в плане врачей уже начали, врачам больше обязательных отработок, там, где не хватает государственных врачей, выпускников медвузов будут заставлять ехать куда надо и работать за какую надо зарплату. Александр Лукашенко высказывал подобную идею в отношении всех выпускников вузов, идеи насчет того, что загнать пенсионеров на заводы. Все это означает, что государство-то, оно не очень хочет платить вот эти повышенные зарплаты. Оно хочет как-нибудь административно загнать людей на свои производства, а значит, что в частном бизнесе будет еще больше недостачи людей. И это как раз, думаю, уже перспективы ближайших лет. Александр, главный нарратив пропаганды последнего времени – это то, что белорусы никогда так хорошо не жили, как сейчас. Хорошо сейчас живут белорусы? И действительно никогда прям так хорошо не было? И если можно еще, долго ли будет так хорошо? Доброго дня, паважаныя сябры. Дзякуючы працы на Еўрарадыё і супрацы з Белсатам я ўжо так досыць добра размаўляю па-беларускі, але ўсё ж такі панель эканамічная, па-першае. Дзякуй. І проста па-расейску будзе хутчэй, хаця не ведаю. А па-другое, напэўна, мне прыйдзецца ўсё ж такі лаяцца, а ў беларускай мове няма такіх словаў, таму прабачце мне, зараз будзе 20 хвілін па-расейску, а потым на вашыя пытанні, канешне, мы будзем адказваць па-беларуску. Дадам трохі да таго, што казала Аліса і Лев. Вось гэта кіраванне цэнамі, цэнамі ўсё ж такі, яно вылілася ў банкрутства, яно вылілася ў банкрутства Бусліка, яно вылез у банкрутства вострава Чысціні. Так, гэта не чыстым відзе банкрутства, таму што кіравалі цэнамі. Але яно дадала да такого імпульсу, і кампаніі пайшлі проста ў банкрутства. Гэта страты дзесяткаў мільёнаў долараў.
Те же самые проблемы были у раздробной сетки «Виталюр». І те ж самі проблеми ми назираємо, коли, наприклад, аналізуємо справаздачність Євроопта. У його так само знижається прибутковість. Ми можемо не спочивати уладальникам Євроопта, але все ж таки це правда. На конт калія у нас таке становище. У гэтым годзе ўжо, калі ў мінулым годзе 1,6 мільярда купляў у нас Кітай, калі казаць аб справаздачнасці кітайскай, то ў гэтым у першым паўгодзе мы страцілі амаль палову, $500 мільярда страты ўжо на гэтым, толькі на гэтым напрамку, і у справаздачнасці КДК на конт выканання бюджэту ў мінулым годзе наўпрост напісана: мы жадалі прадаваць калій па $470 за тонну, мы яго прадалі Кітаю па 188. Якая был вынікі? Вынік было написано так: у Белкалия не было прыбытка, тому мы не добрали податки на прыбытки на 19%, мы нічога не забрали у Белкалия в мінулым годзе. Вось такія вынікі працы Белкалия, вось такія вынікі тых санкцый, якія не працуюць. Але пытанне было пра іншае. 2,5 гады я намагаюся распавядаць людзям вось такія складаныя понятия простыми. И тому зараз будет такая малая презентация на 7 слайдов. Перейдем на российский, на русский. Поехали. Тем более, что там уже сказали вам спасибо за белорусский. Хорошо ли мы живем? Но очень трудно перевести вот ВВП, там, инфляцию, продажи калия на язык, понятный нормальному человеку. Где ему до этого калия, где ему до этого ВВП? Трудно перевести. Проблема не только и у меня, но еще и у спичрайтеров одного бывшего президента. И его спичрайтеры решали эту проблему вот так. Вы видите 3 тезиса, там всего было 5 примерно тезисов. Они добавляли к этому еще что-то там про медицину, что-то про еще. Но вот 3 главных тезиса были про то, что люди поели, про то, сколько у них автомобилей, сколько у них денег на счету. Как думаете, есть ли здесь вранье? Здесь вранья практически нет. Все это правда, но не совсем, как всегда, есть подробности. Очень хороший показатель того, как поели люди, либо не поели, это сколько процентов от своих расходов они тратят на питание. Вы видите, что в первом квартале этого года это было 38,8% по опросам Белстата, цифры все государственные. А в среднем страны нас окружающие, Польша, Литва, Латвия, разные, очень разные цифры, от 17 до 21%, но в среднем это около 20%. Самая худшая страна Евросоюза, Румыния, была цифра 27%, но не это самое страшное. Вы видите вот эту некрасивую картинку слева? Это картинка за 2015 год из Беларуси сегодня. То есть за 10 лет мы никуда не двинулись от вот этого уровня трат на еду. За 10 лет не произошло ничего. Вообще ничего в этой части. И если мы говорим про питание, то, конечно, очень трудно анализировать государственную статистику. По государственной статистике я однажды взял, вот сколько мы едим. Там были такие, у нас вот столько картохи, столько яиц, столько мяса, столько хлеба на всех. Ух, мы молодцы. Я посчитал, более 4000 калорий в день на одного человека едят белорусы. То есть либо мы спортивная нация вся занимаемся, ну как минимум марафоном каждый день, либо это вранье. Не знаю. Не знаю, но выглядит все вот так. Что касается автомобилей. С автомобилями все выглядит вот примерно вот так. Хвастовство на тему того, что в Беларуси более 3 миллионов автомобилей, означает просто, что в сравнении с окружающими странами, например, с той же Польшей, в Беларуси в 2 раза меньше автомобилей на 1000 населения. В 2 раза меньше. Меньше даже, чем в той самой Латвии, которая почему-то в госпропаганде принято считать какой-то, очень такой, недоречной страной, убогой страной. Почему-то, да, процентов на 20 ниже. Слева видите табличку, это продажи в 2019 году. Почему я беру 2019 год? Это очень комплементарно к Беларуси, но это был лучший год в истории продаж и в Беларуси, и в окружающих странах. И тогда мы были вот на таком уровне, 6,7 автомобиля на 1000 населения при 16 в Польше. Вот такое было расстояние. Если мы померили бы этот показатель в 2023 году, то, конечно, этот показатель был, там было 24 тысячи автомобилей продано, то есть он был что-то около 3, ниже 3. Хорошо ли мы живем? Насколько это хорошо? Это вот так. Это вот выглядит вот так. Если посмотреть, конечно, на качество автопарка, конечно, обнаружится, что сегодня белорусы покупают китайский автопром, а окружающая Европа покупает то, что покупали раньше белорусы. Toyota, Volkswagen и приличные марки с длинной историей.
Двинемся дальше. Про те самые сбережения. $1000, которые держат на счетах банки, как сказал Лукашенко, белорусы, на каждого человека, это правда, но не совсем, потому что депозитов там будет менее 700, а остаток они насчитали просто потому, что у людей на счетах лежат деньги, которые они получили сейчас в виде зарплаты, пенсии, собираются потратить в ближайший месяц, если я правильно понял как бы его спичрайтеров. Соотношение вот такое, которое сейчас, но есть но. Но звучит вот так. По мнению доцента БГУ Екатерины Рожковской, с которой я не знаком, белорусы держат под подушкой $15 миллиардов. Не уверен, что Екатерина Рожковская обладает достоверными данными относительно как бы того, сколько зашито у белорусов под подушки. Не знаю, как их можно было бы получить. Наверное, можно построить какую-то аналитику, сколько они зарабатывали, как-то какой-то канал, который вытекал. Даже если взять вот эти 15 миллиардов, разделить на 9 миллионов белорусов и приплюсовать другие цифры, вот касательно депозитов, то все равно разница будет в разы не в нашу пользу и раза в 3. Она будет раза в 3. Вот настолько богаты белорусы. Я предложил бы обратить еще внимание на еще одну цифру. В Беларуси около 4 миллионов, чуть более 4 миллионов домохозяйств, при этом депозитных счетов в Беларуси только 1 миллион. Я уж не говорю про количество людей, которые живут. Даже если себе представить, что папа, мама, я, и только у папы держит депозит, ну или мама обычно, по-белорусски мама обычно держит депозит в банке, да? Мама держит депозит в банке, мама как бы держит кассу. Вот. Даже если поверить в это, то у 3 из 4 белорусских семей нет никаких накоплений в банке. Под подушкой, может быть, есть, но в банке нет ничего. И еще один понятный человеку показатель, маркер развития Республики Беларусь. Это количество белорусов, которые отправляются на отдых за рубеж, но хотелось бы взглянуть внимательно на отдых за рубеж в страны подальше, чем Россия. Это вот нижняя строчка, страны вне СНГ. Опять статистика Белсата, ничего сам не придумал. 2019 год 773 тысячи, 2023 в 2 раза меньше. Уважаемый сайт SingSeng, если правильно произношу по-английски, говорит о том, что в 2000 году было более 1 миллиона. Поэтому утверждать, что и с точки зрения этого показателя белорусы живут как-то уж слишком хорошо по сравнению с тем, как было раньше, тоже некоторые преувеличения. Конечно, когда лезешь внутрь, оказывается, что раньше основные страны у нас были Турция, Египет. Угадайте, какая третья? За рубежом, если не брать Украина. Нет, не Грузия, раньше была Болгария. Раньше 3 любимых страны была Турция, Египет, Болгария. Сейчас 3 любимых белорусских страны – это Турция, Египет и Объединенные Арабские Эмираты. Вот. И падение с 2019 года в 2 раза, которое тоже говорит о том, что происходит реально на уровне понимания и ощущения рядового белоруса. Самая показательная, самая неприятная для меня цифра выглядит вот так. Это опрос по опросам, как бы располагаемый доход одного домохозяйства, приблизительно эти самые $700 и есть на лицо. Опять опрос Белстата за 1 квартал. Если мы с вами вспомним состав одного домохозяйства в среднем в Беларуси, то выяснится, что нормальный белорус, с учетом не только того, кто работает, тот, кто работает, получает там, если не среднюю, то медианную зарплату, да, то нормальный белорус с учетом его детей, на которые надо зарабатывать, с учетом пенсионеров, имеет расходов на месяц $323. Вот это сегодняшний уровень Республики Беларусь. Говорить о том, что это достижение, очень трудно. Жили ли мы когда-то лучше? У меня есть подозрение, что все-таки, возможно, Лев меня поправит или Алиса, что все-таки год 11-12 с точки зрения доходов, учитывая инфляцию, которая произошла, был все-таки повеселее, чем сейчас, когда зарплата перелезла за 500 тогдашних долларов, но тут нужны точные показатели. Я полагаю, что, во-первых, хреново, 39 место среди 43 европейских. Во-вторых, перспектива, о которой говорил уже Лев и Алиса, перспектива крайне не кризисная, нет перспективы, в которой экономика падает в тупик, в пропасть на уровне 90-х годов, и голодный народ выходит, бия в эти кастрюли, выходит свергать власть. Такой перспективы нет, есть перспектива отсутствия роста вообще. Последние 10 лет мы не росли, а окружающие страны росли. Пришли к такому. Вот наша перспектива – это отсутствие роста.
перебегу немножко дальше. Если у демократической общественности ответ на эти вызовы, я не знаю, как с политической частью. Я точно знаю, что с экономической частью в прошлом году был разработан один интересный документ, который был, да я бы сказал, даже оплеван. Почему? Потому что назывался он вот так: «Стратегия перехода к новой Беларуси». Открываешь, хочется читать: мы придем к власти вот таким образом, а там ничего такого нет. Там сразу начинается: мы пришли к власти, будем делать вот это. Естественно, поэтому он был очень критически воспринят, но если отнестись к нему всерьез и почитать страницы с 21 по 30, то там очень качественный набор событий, мероприятий, направлений с точки зрения реформирования экономики достаточной глубины для 10 страниц. Это не набор как бы реформ, которые заняли бы там 1000, это читаемый, понимаемый набор направлений, которые будут реализованы в случае, когда это случится. Готовил его, насколько я понимаю, Бирок с участием других экономистов. Мне называли и Олехновича, и Сержа Навродского. Ну, то есть это коллективный какой-то труд. Он очень качественный. Если у кого-то есть вопрос, а что будет происходить в Новой Беларуси, он висит на сайте Светланы Тихановской, 21-30 страница. Спасибо. Я все-таки скажу, что, наверное, в абсолютном выражении сейчас живут лучше всего. А вот относительно других стран, наверное, году в 2012 было там отставание самое минимальное. Да, получается так. Но с 2020 года потери Беларуси в человеческом капитале оказались просто огромны. И Беларусь потеряла целые отрасли, целые сферы. И удар по здравоохранению оказался настолько значительным, что государство, наверное, достаточно быстро обратило на это внимание и пытается в меру своих талантов сейчас ограничить отток, каким-то образом ситуацию хотя бы законсервировать. Насколько это получается? Что происходит сейчас в здравоохранении в Беларуси? Лидия, вам слово. Спасибо большое. Здравствуйте, участники конференции, те, кто здесь присутствует, те, кто нас онлайн смотрит или будет смотреть записи. Меня действительно зовут Лидия, и я расскажу об основных проблемах белорусского здравоохранения по версии Медсолидарности. Мы общественная организация, и когда мы готовились к этой сессии, мы разговаривали внутри команды, мы спрашивали медицинское комьюнити, мы спрашивали потребителей здравоохранения о том, что вы видите в качестве основных проблем. И вырисовалось 3 основных категории, 3 основных зоны. Сразу скажу, здравоохранение везде это проблемная зона. Нет ни одной страны, которая довольна своим здравоохранением, поэтому не имеет смысла называть те вызовы, которые стоят перед любой страной. Я хочу сконцентрировать внимание на тех вещах, которые не должны существовать в цивилизованной стране 21 века. Получилось 3 основные зоны. Это изоляция белорусского здравоохранения, это ухудшающаяся ситуация с образованием и всепроникающее насилие. Что я имею в виду? Про изоляцию. Беларусь превращается в гетто. Хотелось как-то сказать это менее пессимистично, но мы видим системные и эффективные шаги по изоляции, самоизоляции нашего здравоохранения со стороны властей на всех уровнях. Например, уровень образования. В Белорусском государственном медицинском университете ректор издает указ, согласно которому сотрудники не могут посещать конференции, обучающие образовательные конференции по своему усмотрению, даже за свой счет. Сокращаются программы по обмену студентами с Европой. В основном с Европой. Есть единичные исключения, но они на самом деле не делают общей картины. Для врачей ситуация такая же. Поездки на стажировку, на конференции рассматриваются как что-то странное. Люди должны делать это фактически втайне. У нас есть проблемы с доступом к лекарственным средствам и к оборудованию. Этот удар на самом деле сейчас уже в значительной степени смягчил наш друг Китай или там Индия, но плюс у нас есть отличный теперь повод сказать, это все санкции виноваты. Если смотреть на ситуацию не через призму, подаваемую пропагандой, то вырисовывается немножко другая картина. Мы понимаем, что условия, выталкивающие с рынка производителей и поставщиков, создаются внутри, и уже в спину этим людям кричат про санкции. Например,
существует приказ, не приказ, а постановление Совета Министров 206 под кодовым названием «Третий лишний». Оно существует с 2016 года, еще до введения всяких санкций, которое в двух словах говорит о том, что если на конкурс по госзакупкам пришли 2 и более поставщика из стран ЕАЭС, то менее дружественные страны, например, Европа или США, не допускаются к конкурсу, к участию в таком конкурсе. Мы видим, как активно репрессируется медицинский бизнес. Это и медицинские центры, это поставщики. Не стоит закрывать глаза на то, что эти люди находятся под большими и бизнес-рисками, и личными рисками. И многие фирмы, особенно небольшие, закрываются после каких-то очередных рейдов и налетов. Опять это все пытается замаскироваться санкциями, но в качестве неочевидных проблем, которые вызывают вот такие репрессии, мы видим, как не хватает в Беларуси инженеров по настройке, ремонту оборудования. Этих людей как бы не запрещают экспортировать санкции, но тем не менее их нет, они куда-то деваются. Следующая проблема, которая мне кажется одной из самых ужасных, наверное, это ухудшающееся качество медицинского образования. На всех уровнях. На уровне университета, на уровне постдипломного. Например, в Беларуси закрылась единственная медицинская академия последипломного образования. Ее технически присоединили к одному из вузов, но фактически закрыли. Минздрав недавно на самом деле хорошо понял, что просто увеличивать наборы в медвузы не дает нужного эффекта. Увеличивать наборы на платное не имеет эффекта, потому что люди просто эффективнее разбегаются, быстрее разбегаются. И в 2022-2023 году произошла та вещь, которая мне очень сильно не нравится. Увеличили срок отработки для целевого направления до 5 лет, увеличили количество мест на целевое обучение в медвузах, и конкурс по этим целевым местам, условия поступления резко упростили. То есть если с трибун нам заявляют, что в мед самые большие проходные баллы, и они действительно около 390-380 на бюджет. Но бюджетных мест стало очень много, зато стало очень мало, стало очень много целевых мест. А на целевые места конкурс — это аттестат плюс 1 экзамен внутренний. И вот в 2023 году педиатрический факультет, главный медвуз страны, Минская и Могилевская область, проходной балл 103. То есть это надо сдать аттестат на 5 баллов и примерно на столько же внутренний экзамен. И вы через 6 лет врач, который лечит детей, которого нельзя уволить. В общем, вот это вот все меня очень сильно пугает. И проблемы, которые создаются на уровне обучения, мне кажется, куда более серьезными, чем проблемы с нехваткой оборудования, с поставкой чего-то, потому что решить их будет сложнее, чем купить адронный коллайдер. Как следствие этого уже в практическом уровне мы видим, как Минздрав пропагандирует надвенное лазерное облучение. Если вы посмотрите канал Минздрава, то там прямо фотографии вот со всеми этими вещами, с гомеопатией. Меня это очень сильно пугает. И последнее, о чем я хотела сказать, это всепроникающее насилие. Медицина, которая у нас декларируется как социальная сфера, на самом деле эту свою социальность прогрессивно теряет. Пациент, медработник рассматриваются как функции. Пациент — это ценность только до тех пор, пока он имеет какую-то экономическую функцию. А если вы женщина, то еще и тот, кто должен эту функцию родить. Мы не видим реальной поддержки пожилых людей, людей с инвалидностью, людей с особенными потребностями. О них практически не говорят в публичном пространстве. Например, большинство людей слышали про историю со спинально-мышечной атрофией, когда родители детей с этим заболеванием организовывают публичные сборы, несколько миллионов $, на то, чтобы получить спасительный препарат. Во-первых, родители делают это сами или с помощью НГО. Государство говорит, I'm sorry, вам не повезло. Хэппи-энды не у всех этих людей случаются. Некоторые из них остаются по какой-то причине без вот этого спасительного препарата. И люди, например, сами остаются один на один с этими детьми, которые живут недолго. Им нужна очень серьезная паллиативная помощь. Они сами себе покупают ИВЛ, и они живут в полном забвении. Вот такое наше социальное государство. Я вижу, что у меня еще есть время, поэтому хотелось как-то добавить позитива. Когда мы собирали какую-то информацию и фидбэк, поняли, что позитива не получится, поэтому мы решили выступить с предложениями о том, что же мы, как гражданское общество, можем делать для того, чтобы как-то повлиять на ситуацию.
напомню, что я представительница общественной организации, поэтому я верю в то, что сила в единстве, сила в нашем гражданском обществе, и что мы можем сделать на сегодняшний день, пока не удается договориться с Минздравом. С Минздравом, к сожалению, договориться не получится, потому что мы пытались и пытаемся, мы пишем какие-то даже письма, но вместо, например, закупок европейских вакцин Минздрав 4-й год подряд модернизирует завод по производству ветеринарных препаратов, чтобы наладить выпуск вакцины от ковид белорусской. Вот, поэтому что мы можем делать сейчас? Мы можем поддерживать точечное, к сожалению, обучение медицинских профессионалов, врачей, студентов, программы по обучению, по мобилити, с конференции, стажировки, они существуют. Мы должны доносить до людей, которые остались в Беларуси, что это доступно и что они могут воспользоваться этими возможностями, хотя бы в индивидуальном порядке. Мы можем поддерживать пациентов. К счастью, технологии позволяют хотя бы онлайн оказывать консультации. Спасибо Павлу Риберу, которого сегодня здесь вроде нет. Он сделал прекрасную платформу okdoc.me, которая существует уже 3-й год. И это большая поддержка и для врачей, и для пациентов, где можно получить второе мнение, можно получить заключение по результатам каких-то обследований. Поэтому, если у вас есть возможность, эту платформу, эту инициативу можно поддерживать разными путями. Ну и не совсем очевидная штука, и она требует большой кропотливой работы, это взаимодействие с пациентскими организациями, которые занимаются хроническими специфическими заболеваниями, тот же спинально-мышечная атрофия. Такие организации – это большая сила, на самом деле, в цивилизованных странах. У них есть и ресурсы, и знания, и ресурсы в плане и человеческие, и денежные, чтобы помогать своим целевым аудиториям. Я знаю, что люди, которые переезжают из Беларуси в ту же Польшу со специфическими заболеваниями, часто попадают под опеку таких организаций. Это для них большое счастье для людей. И взаимодействовать с такими организациями, рассказывать им о наших проблемах, привлекать их к помощи белорусам, это кропотливая работа, но она явно дает свой результат. Эффективный и сегодня еще, когда диктатура на месте. Все это, даже в сумме, конечно, нам не даст новой страны, не поменяет власть в нашей стране, но это возможность поддержать гражданское общество до тех пор, пока что-то не изменится, чтобы когда все это закончится, мы вынырнули не в каменном веке, а сохранили какую-то вменяемость, человечность, адекватность. Спасибо. Тогда начинаем с вопросов. Алиса, вопрос был и заранее, и на экране был. Что с экономикой России в условиях рецессии будет в плане возможности обеспечивать войну? Как долго она сможет это делать? И что будет с экономикой Беларуси, когда мы свою экономику разогреваем, а экономику главного партнера активно охлаждать начинают? Чем это для нас чревато? Ну, во-первых, что касается экономики Беларуси. Когда мы перегреваем свою экономику, а экономика России охлаждается, и Россия является нашим ключевым торговым партнером, то есть это фактически работа на склад. То есть мы производим, но при этом экспортировать либо продавать это никуда не можем. Что касается российской экономики, когда происходит рецессия, либо стагфляция, стагфляция, скорее всего, будет первым этапом на пути к рецессии, это означает, что многие предприятия вынуждены будут закрыться, то есть это банкротство предприятий, убытки бизнеса. Это, естественно, сопряжено с безработицей среди населения, так как предприятия закрываются, и людям просто-напросто некуда идти. Что касается гособоронных заказов, как мы видим, что на сегодняшний день при всех призывах правительства России и Центрального банка превыше всего стоят расходы на оборонку. Несбалансированность бюджета, то есть дефицит бюджета, никаким образом не пугает ни Госдуму, ни Путина, и гособоронные заказы и расходы на них ставятся на первое место.
И, конечно, это все будет приводить к тому, что выплаты будут производиться людям будут выплачиваться там, мобилизационные, какие-то пособия и так далее. Это все будет пускаться в экономику, но в результате это будет оказывать исключительно проинфляционный фактор. То есть цены будут расти, и за счет высоких цен будет съедаться доходы населения, даже если они и будут выплачиваться в виде каких-то дополнительных субсидий, зарплат или еще чего-то. Еще один момент – это невозможность расширения производства и того перегрева экономики, допустим, белорусского, да, о котором мы можем говорить. Да, мы перегреваем ее, но у нас очень ограниченные ресурсы. С одной стороны, мы очень ограничены в производственных мощностях. У нас есть возможность закупать технологии только в Китае, и то не все технологии подходят для наших производств. И с другой стороны, у нас огромный фактор – это дефицит кадров. И дефицит кадров, к сожалению, на сегодняшний день нереально закрыть. На сегодняшний день порядка 163 тысяч свободных вакансий только в республиканском центре вакансий, да, то есть это по официальной статистике. Сколько на самом деле мест свободных вакансий точно неизвестно. И, как мы видим, на все предпринятые меры со стороны правительства, то есть у нас уже летали в Монголию, и в Северную Корею, и подписывали с Монголией дорожные карты о признании образования, водительских удостоверений там, и так далее. И изменили законодательство, снизили порог на вход иностранных граждан на рабочие места. То есть если у нас в июле 2023 года нужно было иметь зарплату не менее 15 минимальных зарплат платить иностранному работнику для того, чтобы получить для него разрешение, то сейчас сократили до 5 минимальных зарплат, то есть это порядка 3000 белорусских рублей. Плюс убрали вообще необходимость получать какие-либо разрешения, расширили список специальностей, в которые входят и врачи, и инженеры, и уборщики, буквально практически все, по которым существует дефицит. То есть на эти специальности можно нанимать людей, даже не имеющих вида на жительство в Беларуси. Но несмотря на это, дефицит кадров сохраняется, и дефицит кадров нарастает. Совместно с тем, что у нас стареет население, что у нас сокращается занятое население, это все будет давить на пенсионный фонд. И это все проблемы, они как в совокупности в итоге проявят себя, вот как мыльный пузырь, это как в один момент прекрасный лопнет, проявит себя проинфляционный навес, который сохраняется из-за регулирования цен, проявится дефицит пенсионного фонда, который и сейчас есть, но субсидируется за счет бюджета. Но когда мы говорим, что наша экономика ничего не зарабатывает из-за того, что ключевой партнер находится в рецессии, соответственно, доходы бюджета тоже будут снижаться. И это все вылезет в проблемах во всех сферах и сразу. И тогда продолжим тему со Львом. Вот больше года держат цены, а Бирок оценил сейчас инфляционный навес там в 3-5%. Да? Это вроде звучит не очень страшно для белорусов. Как долго еще может этот навес расти, когда он сползет? Ответ я не знаю. Как долго, как будут терпеть компании. У нас, то есть, если посмотреть там про введение административного контроля цен, то в начале, в октябре там, прошлого года Александр Лукашенко ввел полный контроль цен, полный запрет на изменение вообще всех цен. Ну, с таким запретом, наверное, там до года можно там пару месяцев пожить. Но там быстро это откатили, изменили. Потом там 10 раз переписывали законы там про огурцы, съедобные цветы, несъедобные цветы. Там сейчас очень все тяжело регулируется. Вот последнее изменение было, что разрешили все-таки на чуть-чуть повышать цены без того, чтобы спрашивать все эти комиссии. То есть его постепенно чуть-чуть ослабляют. Эффект от него мы все равно видим, собственно. Эффект, то, что это действует, мы видим в том, что при росте, казалось бы, всего у нас только падает прибыль. Вот. Ну, сколько можно терпеть, предсказать сложно. Проблема, что это все, как я сказал, не ровным слоем размазано по экономике, это сконцентрировано в отдельных местах. И могут начать там падать какие-то подотрасли,
Ну, если вовремя заметить, то их можно, конечно, начать и подхватывать, и там одаривать кредитами, там дарить новые свинарники, еще что-то. Вот, лично Александр Лукашенко там будет сеять поля. Но если вовремя не заметить, то, конечно, могут начать банкротиться уже там не то, что какой-нибудь один остров чистоты, а вот целое производящее реальный товар под индустрию. Александр, один из вопросов, точнее даже несколько их было к вам. Стратегия выживания и сбережений белорусов внутри страны сейчас. Что делать? Ну, складывать под подушку, следовать совету доцента. Все 15 миллиардов? Все 15 миллиардов. Это первое, но перейдем снова на матчную мову. Дякую. Конечно, мое уявление на ближайшее будущее, то, что падение курса доллара, а это любимое питание белорусов, який буде курс на конце года. Так, это галоўнае пытанне. Адразу 80 тысяч праглядаў, калі ты здымаеш на гэту тэму відос. Я упэўнены, што курс пойдзе хутчэй, чым усе дэпазіты пад 13%, таму пад матрасам самае месца. А калі мы кажам пра стратэгію, так стратэгія ж заўсёды адна. Калі ты сам за сябе адказваеш, калі ты з'яўляешся прафесіяналам, які нечага каштуе на рынку ў Беларусі, у цябе ўсё будзе добра, калі ты зарабляеш сам. Калі ты спадзяешся на дзяржаву, тады будзе тое, аб чым кажуць і Леў, і Лідзія, і Аліса. Ты будзеш залежным, і ты будзеш, ашушэння будуць не те. Так вось, стратегія спадзявацца на сябе, зарабляць самому, падвышаць свае прафесійныя якасці, і толькі так. Лидия, здравоохранение, медицина волнуют всех. Может быть, можно вашу оценку, сколько медиков уехало, сколько не хватает, и что нам всем сделать, чтобы в Новую Беларусь вернулись медики? Я понимаю, что это будет больная боль, потому что люди, сложно легализовавшиеся в разных странах, их в Новую Беларусь очень будет тяжело привлечь. Начну с последнего отвечать. Я не думаю, если кто-то готов поспорить, с радостью поспорю. Я не думаю, что человек, который уехал с медицинским дипломом, подтвердил образование и право, получил работу в другой стране, вернется. Потому что это очень сложно, тебе нужно выучить язык на хорошем уровне. Если у тебя есть дети, для них это будет вторая иммиграция. Я не очень верю в то, что это возможно, возвращение медиков массово. Я думаю, что во многом нам помогут современные технологии, которые позволят смягчить последствия массовой миграции медработников тем, что онлайн, он на самом деле набирает обороты и останавливаться не собирается. И, я не знаю, технически сейчас уже даже операции возможно сделать онлайн, когда человек за 1000 километров. Просто в этом нет смысла. Поэтому люди, скорее всего, не вернутся, да и не только медики. Сколько уехало, посчитать. Мы несколько раз делали подходы к попытке посчитать количество выехавших медиков, и я думаю, что технически это невозможно, но речь идет на тысячи. Если мы берем показатель примерно 50 тысяч врачей, 40-50 тысяч врачей на Беларусь, то там, если уехало 4 тысячи, то это 10%. Это очень много. Сколько нужно врачей? На этот вопрос невозможно. Это как средняя температура по больнице. В среднем в европейских странах 4-6 врачей на 1000 населения. У нас прекрасный показатель, особенно если учесть то, что к врачам приписывают очень часто, когда репортят этот показатель, а это одна из целей устойчивого развития, поэтому нам очень важно хвастаться этой штукой. Когда про него говорят, туда очень часто переписывают всех сотрудников, например, больниц. И у нас таким образом получается врачей 1010 больше, чем реально. Но по количеству врачей на самом деле сейчас все и не так уж плохо у нас. То есть, реальная цифра, так как я не должна за нее отвечать, мне потом никто не предъявит, я бы сказала, что где-то 38 тысяч врачей у нас практикующих в стране, так как проверить мне некому, поэтому я не боюсь соврать. У нас говорят про ближе к 50 цифру называют официально.
Достаточно ли это для Беларуси? Сложный вопрос, потому что у нас есть много практик, которые в других странах врач не выполняет. Например, хождение по домам вот это вот всех участковых врачей. Да, это очень сильно увеличивает нагрузку, очень сильно снижает престижность профессии, там, эффективность и так далее. То есть тут еще вопрос, что делает этот врач как рабочая единица. Если у него там помощники, если менеджер, который на себя берет какую-то менеджерскую функцию. У нас там, я не знаю, врачи, очень часто на врачей отделения перекладывается задача искать, закрывать вакансии. То есть как бы, камон, что это такое вообще? Вот. А люди ходят, и белорусский врач уже воспринимает это как, ну да, ну мне ж надо с кем-то работать. Вот я хожу и ищу, там спрашиваю, никто ли не хочет прийти в нашу больницу. Поэтому тут еще вопрос, что делает белорусский врач и что делает условный врач, там, я не знаю, там, Финляндии. Вот. Спасибо. Мы уложились Ольга в отведенное... Каліласка, пробачте, Каліласка, я ж сачу так само за ходом Да, думки, и я уложились. поднимусь до вас. Уложились, и мы готовы к вопросам из зала. Не. Пробачте. Ні, тому вельми цікаві питання трапляють у чат у Новій Білорусі. Так. Ось, і не тільки питання, але й коментарі. І я хотів би один з них тут процитувати, тому що це, ну, ведаєте, це попросту цікаво. Лев Львовський, моя особиста рок-зорка, пише чоловік. І він сидить у своїм креслі, як хіпстерський Будда, якому на все наплівати. А потім хапає мікрофон і робить розумні зауваги. Be rock-and-roll, пише чоловік. Так? І ще кілька питань з чату, тому що, ну ось, наприклад, яка, я не ведаю, до кого вона адресована, але ну, хто захоче, то відкаже. Яка стратегія повинна бути у громадян у Білорусі, які жадають демократичних перемен, але вимушені працювати на держпідприємствах, платять податки, ускосно економічно підтримують режим? Яка стратегія повинна бути у таких громадян? Что им робить? Так Александр сказал, работать на Каліласка, себя. Каліласка. Это было питание, видите, я час от часу, там раз в квартал провожу стримы на своем особистом канале, и это питание возникает, потому что человек, живе у Беларуси, адчувает то, что отбывается, но не может ничего с этим зрабіць. И это питание не про экономику, а как заставаться пристойным человеком. И отказ таки не удзельнічаць, наколькі гэта магчыма, у прафсаюзах, у БРСМах, не ходить на червоно-зеленые святы, калі гэта магчыма, не быть, ну, как бы не удзельнічаць в этом всем настолькі, насколькі гэта магчыма. І гэта будзе ўжо унёсак у будучыню дэмакратычную Беларусі. Не падтрымліваць то, что отбывается. Добро, дякую. Я могу еще попробовать добавить, что в Беларуси не было голодных бунтов. 2020 год не был голодным бунтом, поэтому от того, что какой-нибудь государственный завод закроется, это вовсе не означает, что все, тут Лукашенко свалится, двери тюрем откроются, и все мы будем свободными. Поэтому экономика живет, экономика растет, к сожалению, плохо. На самом деле было бы лучше, если бы экономика росла. Просто, да, действия правительства делают так, что она стагнирует. А что делать людям? Ну, на самом-то деле, нормально, там, и для будущей Беларуси развивать себя, чтобы, когда времена изменились, люди могли работать на неубыточных заводах, на нормальных предприятиях, имели компетенции и могли бы найти себя в Новой Беларуси. Дякую велике, але розвивати себе, ось це цікаво. Пробачте, зараз ми перейдемо до питання, цікаво, тому що, наприклад, господар Шигельський так само каже про саморозвиття, але він каже про коктейлі Молотова, як підрихтувати. Ну, а ви кажете про економічну сторонку, так, розвиття? Ну, про ось тут розвиватися. Надо, конечно, всесторонне. А хто з вас має рацію? Тут не знаю, не скажу. Ці потрібно розвиватися во всіх накерунках? Во всіх. Добре. Апошнє питання. Ну, нас глядять мільйони, це я не улічую Бангладеш, мільйони глядачів. І вони питають. І питання, ось, ну, врешті становиться цікаво. У яких інструментах ви раєте білорусам заховувати свої ощадження? З уліком усього того, що ви тут нагородили. Желательно в инструментах, которые находятся не в юрисдикции Беларуси. А это як? Ну, как-то пытаться что-то вывести. Вот это вот подподушечное вывести куда-нибудь в Ми Европу. тільки що з вами розмовляли про чоловіка, який працює на заводі, там нечто отримує, там, я не ведаю, там, ну, нехай 1000, ну, 1500 рублів. Як він, куди, що ви кажете йому?
Что выводите? Я не разумею. Мне Если под подушкой 1000 ховать у рублей, евро, у тогда доляров? под подушкой нормально. Под подушкой что именно это? Евро, доллары? Сбалансированную корзину с добавлением фруктов. Ніхто больше не хоче додати? Слухайте, но тема інвестицій і таких особистих інвестицій – це велика тема таких курс. Это не про інвестиції, це про заховання. Заховання тільки підтримаю льва. У розных так, эдак и... Корзинку такую малую, такую самую. А рубль там повинен быть белорусским? Ни в коем разе. Добро. Послушайте, объедините два совета. Вкладывайте в себя. Если у вас есть лишние деньги, научитесь чему-нибудь. Закончите курсы, танцы, песни, вышивка. Это все у поветра, это не на земле. Когда у тебя есть лишние 500 долларов, ты думаешь, менять их на евро или не менять? Ты можешь в российским рубли заховать. А может лучше выучить английский или китайский? Это вы кому кажете? Миллионам читателей. Ну добре, ми услышали. Ну, зараз до зали. Ольга, коли ласка, пробачте. Да, вот Я Татьяна. могу микрофон. Один жарт. Покуль я вивчив польське, ну і білоруське. Дякую, Татьяна Мартынова. Я же человек-практик, я про будущее люблю. Значит, Саш, на сайте Хановской, да, стратегия перехода на Новой Беларуси, 21 страница, зашла. Значит, у нас обеспечение экономической стабильности и развития, правильно? Да. Да, чудово. Отдельный блок. Читаю. Проект экономического блока в рамках проекта соглашения об ассоциации с ЕС в разработке. Дорожная карта по снятию санкций с Беларуси в случае демократического транзита в разработке. Проект концепции программы амнистии капитала и налоговой амнистии в разработке. Проекты механизмов будущего реформирования сектора государственных предприятий, пенсионной реформы, механизмов обеспечения энергетической безопасности и развития зеленой экономики в разработке. Ничего там няма. Ольга, спасибо за интервью Мелкозерову. Я послушала с большим удовольствием. Очень трезвый взгляд на экономику. Саш, что читать? Где искать? Потому что я пока, кроме Романчука, Татьяна, не увидала ни одного документа про будущее. Поважана Тетяна, ви зараз перелічили 4 скази. А там текст цалком на 9 Я читала весь, там на нет 9 сторон. ничего. Вот, ну смотрите, ну найдите мне. Дайте мені час, дайте якесь інше питання, я відчиню у себе і покажу. Добре? Ну, у себе відчиню. Давайте інше питання покуль. Да, давайте из зала тогда. Хіба тут була перша рука узнята? Можна коментар до того, що сказала Світлана? Татьяна, вибачаюся. Концепція зеленої економіки розпрацьована разом з білоруськими експертами. Канцэпцыя па прыватызацыі дзяржпрадпрыемстваў распрацаваная. Магчыма, гэта няма на сайце, гэта трэба выпраўляць, але не трэба казаць, што нічога не робіцца. Гэта робіцца, працуе эканамічная каманда офіса Святланы Ціхановскай, працуюць бюрок, ёсць канцэпт па эканамічнай бяспецы і тыя канкрэтныя крокі, якія павінны быць. Гэта ўсё распрацоўваецца. Так, і вяртаемся да пытання, што нам трэба платформа, дзе гэта ўсё будзе выкладзена, нам трэба грамадскія слуханні, каб усё гэта абмяркоўвалася, Координаційная рада може стати такою пляцовкою у тим ліку. Дякую. Дякую, велике. Я ще нагадаю, що... А я готовий. Пробачте, коли ласка, нагадаю, що у Перапинках працює так само камера і йде трансляція у Ютубі, у Новій Білорусі, і кожен, хто хоче висказатися, і може бути тут не було часу, не хапило часу, підходьте, коли ласка, Катя Раєцька, вона працює з мікрофоном, з камерою. І все це трапить у ефір. Ось, це маленька заувага. Олександр, коли ласка, а потім вам ви задаєте питання. Ну, поважана Татьяна, 21 сторонка, она начинается с обеспечения экономической стабильности и развития. По-российски у меня написано, перекладаю. И там пошли пункты. Обеспечение максимально близкого, все-таки по-русски, обеспечение максимально быстрого снятия санкций, создание условий для развития бизнеса, и пошли пункты. Просто надо, давай я открою, как бы, и все, им почитаем. Еще один вопрос, давайте покуль. Хорошо, коли ласка. Ну, давайте все ж таки пізніше, ті поміж собою, ті... Ні, давайте покулі ще питання інше. Інше питання? На російській мові і пішло, от, треба сюди натиснути. Так, добрый день. Ничто. Зовут меня Петро, такое питание. Ось у Польщі була така програма по роздачі рибного алею. У мене до Лідії питання. У Польщі була така програма по роздачі рибного алею. Ну, ми ведаємо, що громадське здоров'я пов'язане на економіці. Чим більше здорові люди, тим більше вони продуктивні. Не працює мікрофон, напевно. Працює, добре, зараз запрацював. То бок, таке питання, як ви ставитеся до ідеї роздавати суплементи, наприклад, рибний алей,
ну, белорусам, як мера Яка ідея? запустити економіку? Пробачте, я Я ничего ничего не поняла. Да, я ще раз. У Польщі була така програма, можна було безплатно отримати рибий налей. Да? Ми ведаем, Что? Рыбий налей – Бесплатно? это рыбий жир. А, все, рыбий жир. Да, рыбий жир. Бесплатно рыбий жир. Всё. Вот. І ну, ми ведаємо, що чим більш здоровіше громадство, тим більше воно економічно продуктивне, правильно? Тому це економічне питання. Як ви ставитеся до того, каб білорусам так само, у вас, в принципі, ці теорії, до такої програми, каб роздавати рибий налей і інші суплементи, які узмацняють, підтримують здоров'я громадське? И молоко за вредность. Я думаю, можно непосредственно вас избрать министром рыбьего жира. Как бы за рыбий жир не скажу конкретно, но вообще это то, о чем мы думали, когда готовились, и то, на что как-то решили, что это опустится за скобки короткого выступления. На самом деле во всех цивилизованных странах мне просто уже надоело делать референсы к цивилизованному миру, противопоставляя Беларусь. Во всех странах, практически во всех странах, есть программы, которые по самой простой логике, если мы будем поддерживать людей с хроническими, но контролируемыми заболеваниями, такими как диабет, такими как артериальная гипертензия, там целый перечень заболеваний, мы будем им оказывать достаточную поддержку для того, чтобы они принимали свое там лечение правильно, эффективно, вовремя, то эти люди будут жить лет на 10-20 дольше, они будут сохранять работоспособность, и все от этого выигрывают. Люди, которые сохраняют качество жизни и работоспособность, экономика, которая, понятно, получает этих людей в работоспособном состоянии, а не на инвалидности, производители лекарств. Короче, в любой европейской стране вы найдете очень много программ, которые дают с там, 100%, 90% скидкой эти лекарства людям, которые, в общем-то, здоровы. То есть тебе там 30 лет, у тебя артериальная гипертензия, ты идешь в Польшу в аптеку, ты получаешь со значительной скидкой свои таблетки. И это касается большого перечня лекарств. В Беларуси этого нет. Социальное государство, которое выставляет на показ, мы заботимся об инвалидах. Нет, конечно, эти люди тоже должны, ну как бы, но это, в этом другая логика. Я, когда готовилась, перечитала там постановление 2007 года, в том числе с 90% скидкой получают лекарства люди, которые работали во время блокадного Ленинграда на предприятиях Ленинградской области. Это, конечно, все здорово. Но для того, чтобы экономически это все было еще и эффективно, да, не только социально, как бы вот такие программы существуют, да, и по самой простой логике они должны быть, причем их внедрение прям реально это очень просто. Александр. Да, я бы хотел добавить, опять же, занимаюсь как бы популистским переложением сложного в простое. Я столкнулся, что в Польше раньше действовал принцип старше 70 лет все лекарства от хронических заболеваний, там список 4200 лекарств бесплатно. А борьба за избирателя дошла до того, что ПиС успел принять закон, по которому всем пенсионерам старше 65 лет бесплатно лекарство, и детям до 18 лет тоже бесплатно лекарство. Это такой был у них популизм, они боролись за внимание избирателей, успели принять такое законодательство. Я не уверен, что оно, по-моему, оно уже встало в строй, и дело не в рыбьем жире. Дело целиком в этой логике, как бы вы помогаете людям лечиться, они дольше живут, здоровее, лучше работают, и как бы от этого есть какой-то экономический эффект. Так выглядит социальное государство. А рыб вам не жалко? Кого? Рыб? Да. Рыба холодная, понимаешь? Действительно. Слушайте, насчет... Это мы обсудим на следующей конференции. Я даже не знаю, но насчет рыбы у меня первая ассоциация, простите, сделаю маленький офф-топ, но раз пошло насчет рыбы, там... Я уже привык к тому, что Россельхознадзор выдает разным нашим предприятиям, как бы, вот у тебя нашли, в молочке нашли почему-то говяжий жир на 30%, в сыре оказался, вот у тебя фекалии в этом, как бы, в колбасах, вот у тебя антибиотик там, где не надо. На последний случай в нашей там, этой биотехнологической корпорации в миллиардном проекте закрыли ввоз в Россию кормов для как раз лососевых рыб. Нам жалко рыб, но теперь кормить не будут. А закрыли по причине превышения количества генно-модифицированной сои в кормах от белорусской той самой БНБК. Вот такая история. Но это тема отдельной конференции про рыб. Калі ласка, ці ёсць яшчэ пытанні? У нас есть яшчэ некалькі хвілін. Ёсць. Калі ласка. Вітанне, спадарові і спадаровушкі. Зваць мяне Ярослав Григорьев, прадстаўнік руху супраціў. І пра санкцыі хацела трохі паразмаўляць, пра улюбёную нашу тэму.
такий невеличкий уступ, як я выбудоўваю ось ланцуг сваіх разважанняў. Ёсць, значыцца, беларускі лукашэнкаўскі, дакладней, рэжым, які цалкам амаль што знаходіцца пад кантролем Расіі, і ён фінансуе расійскую абаронку, якая забівае украінцаў і ў тым ліку беларусаў, нашых суайчыннікаў, якія зараз ваююць за незалежнасць нашего рэгіёну цалкам. І вось, як я бачу, санкцыі менавіта абмяжоўваюць магчымасць гэтую абаронку падтрымліваць. І я не хочу зараз здавацца ў падрабязнасці там у нейкія іншыя бакі, праз тое, што і беларусы таксама церпяць ад гэтага санкцыйнага ціску. Меня цікавіць менавіта ваша эканамічная экспертыза, наколькі сапраўды гэтай санкцыі такую магчымасць з боку беларускага рэжыма абмяжоўваюць, падтрымліваць менавіта абаронку, і ў якой ступені, калі гэта так. Дякую. Ну, тут сейчас, наверное, нету много времени говорить, но скажу несколько тезисов. Первый тезис, что в текущий момент, наверное, наиболее эффективными санкциями были бы серьезные санкции против России, а значит, против российской нефти. Это одновременно и уменьшало бы количество денег у России для того, чтобы вести войну, и количество денег у России, чтобы скупать куски белорусской незалежности там, по одному за раз за один визит Лукашенко. Вот. Вторая часть про санкции, которые, если мы говорим именно вот в разрезе войны, то тут я бы отдельно рассматривал просто экономические санкции и технологические санкции. То, что просто там у кого-то меньше денег, больше денег, это один вопрос. Другой вопрос, что там очевидно, что в российских ракетах используется все еще куча микроэлектроники, микрочипов, которые не могут производиться в Беларуси, в России и даже в Китае. То есть у нас все еще идет поток необходимых для войны, для российской армии вещей, которые идет из Европы, из США. Там, несмотря на все санкции, постоянно то там поймали партию каких-то боевых дронов, которые с Финляндии пытались везти, то какие-то микрочипы из Латвии и так далее. Ну, что тут делать? Ну, надо лучше следить за этими санкциями. Как бы это известные компании. Микрочипы производит не каждая компания и не в каждом гараже. Ну, значит, надо смотреть там. Есть отдельные компании, они известны. Там, не знаю, там компания Siemens, она очень известна в экономических кругах. Она производит уникальные турбины, все время их теряет, а потом они находятся где-нибудь в Крыму. Ну, такая компания, как бы, тут вопрос к властям Германии. Хотят они там следить за ней или не хотят. Ну, про остальные, там, все, что связано с вооружениями, опять же, как бы, следить Александр. можно, вопрос желания. Да, Александр, Если можно, я бы предложил посмотреть на это такого helicopter-view, да? Вот размер экономики Беларуси 70 миллиардов долларов. Бюджет, если я не ошибаюсь, миллиардов примерно 13, ну, плюс-минус примерно, да? Плюс еще 6 миллиардов, это там пенсионные наши все эти истории. И вот из всей этой массы, там, миллиардов, там, в 19-20, на поддержку силовой системы, то есть менты, КГБ, судьи и так далее, примерно миллиард. Все остальное идет тем или иным способом, но все-таки на пользу белорусам в Беларусь. Вся поддержка экономики, если правильно, я могу ошибиться, но там 70 с чем-то миллиардов в рублях, но посчитайте, там пусть 2,5 миллиарда долларов было потрачено в прошлом году на поддержку экономики, причем на поддержку оборонных предприятий была потрачена только какая-то небольшая часть из этого, да, а там как бы в массу бросили там 150 миллионов долларов, куда-то еще бросили и так далее. Я к чему? Я к тому, что нельзя относиться к санкциям так, что Беларусь работает на войну или Беларусь работает на репрессии, и поэтому давайте будем гробить Беларусь. Репрессии и работа на войну – это очень небольшая часть работы всей экономики Беларуси. Там на 80% она работает на интересы тех людей, которые сидят сейчас внутри. За счет бюджета получают зарплату те самые врачи, те самые учителя. Пенсионный фонд как бы у нас формируется от отчисления от зарплаты, и наши же пенсионеры получают зарплату оттуда. Поэтому технологические санкции только в путь. Как бы, давайте ловить людей за то, что они как бы, ну, делают реально. Да? Какие-то другие ограничения, которые могут быть точными. Но целиком давайте убивать экономику, потому что она какой-то своей частью работает на войну,
это гибельный тупиковый путь, в моем понимании. Ну и, кроме всего прочего, мне все время кажется, что санкции это не для того, чтобы убить экономику, а просто для того, чтобы показать красную карточку диктатору. Они не имеют целью как бы достичь конкретных экономических эффектов. Спасибо. Не, пробачте, діалоги будуть уже пізніше, ті у правому етері. Такі економісти не відказали. Ось зараз апошнє питання, тому що у нас на самом речі нема часу вже попросту. Апошнє питання і все. Дякую. Питання, наскільки реалістичною ви лічите ідею створити емісію електронної валюти, яка могла би використовуватися для компенсації конфіскованої у білорусів майомості? І так само, максимум, для компенсації знаходження у турмі з гарантіями обміну, тобто, щоб ця валюта була забезпечена гарантіями обміну на национальную валюту при смене улады? Что-то очень сложное, мне кажется, просто если мы там говорим о том, каких-то компенсациях при смене власти, ну, потом, собственно, там, сменяется власть, вот, выделяйте компенсации из бюджета. Я не понимаю, зачем сейчас какую-то эмиссию валюты, не знаю, или ценных бумаг делать. Ну, вы знаете, такие будущие обещания, которые вряд ли будут ликвидными и приниматься в качестве средства платежа сейчас. Можно я отвечу еще по поводу криптовалюты и любой цифровой валюты, в принципе, да? Если вы произведете эмиссию, пообещаете какую-то компенсацию, и при этом, чтобы она была фактически легализована на территории страны, вам для этого необходимо создать инфраструктуру, которая это позволит. А это значит, что у вас должен быть контролирующий орган. И тогда суть всей криптовалюты, как в принципе, да, системы, ее суть теряется. Понимаете, это такая же система, как вот то, что вы сейчас говорите, это очень напоминает, как в России пытаются, да, сейчас затих этот проект с цифровым рублем. То есть есть центральный орган, но выдается, то есть это другой просто формат валюты, да, у нас есть бумага, у нас есть электронные деньги, да, на счетах, а есть цифровая валюта фактически, да. Но это такой сложный путь, для чего его выдумывать в виде компенсаций, мне, если честно, непонятно. Но если говорить о криптовалюте, да, то суть криптовалюты тогда теряется, да, если мы говорим. Если это цифровая валюта, то, скорее всего, такой проект в ближайшем будущем будет. Как только в России запустится цифровой рубль, Лукашенко, в принципе, уже подписал соглашение о том, что в Беларуси будет тоже создан цифровой рубль, работающий на базе Центрального банка России. То есть Центральный банк России будет видеть все, иметь доступ ко всем операциям с этим цифровым рублем. И будет понимать, кто сколько налогов заплатил, кто сколько не заплатил и так далее. То есть с этим сопряжены другие риски о неразглашении вашей финансовой жизни, фактически. Мне кажется, извините, договорю, мне кажется более важным, в вашем вопросе есть два отдельных вопроса. Один вопрос, давайте учитывать наши обязательства перед теми, кто пострадал, либо тот, кто сейчас сидит. Это классный вопрос, очень хотелось бы их действительно учитывать. Даже хотя бы просто учитывать, хотя бы брать на себя обязательства, что в будущем что-то изменится. И совершенно второй вопрос, а может ли в сообществе нас, как белорусов, существовать какая-то такая альтернативная валюта, которую мы сами бы принимали в качестве средства платежа между собой? То есть я бы ваш вопрос разделял бы на две части и думал бы над ними отдельно. По поводу второго пока не вижу какой-то перспективы, но вопрос вот в моей голове выглядит так. Спасибо. Дякую вам велике. Дякую. Ольга, ну, уже треба, я бачу тут уже 4-0, так? Все. В таким разе скончваем все это. Дякую. Вось, і дякую вам за пытанне, за удзел. Пасля вось гэтага, калі спікеры наши тут адзін за другім на расійскай, значыць, праз 20 хвіліначак пра захаванне ідэнтычнасці, панель, вельмі важная, але не пазней, праз 20 хвілінак. І яшчэ раз нагадываю, Катя Раецкая, мікрафон, камера ў яе, трансляцыі ідзе, калі штосьці хаце дадаць беларусам, калі ласка, яна ў карыдорах.
Шановні сябры, мы працягваем наш стрым і вось тая, каго мы з першай панелі шукалі, сапраўды накапілася шмат пытанняў. Мне падаецца, першае яно звязана з гэтымі 10 тысячаў даляраў, яны ўзарвалі гэты эфір. Таму, ну так, то пішуць, калі спікерка Координаційнай рады будзе на ўсе пытанні адказваць, у мяне есть 10 тысячаў, далучайцеся, то все будзе добра. Вось к гэтаму пытанню пра тую прапанову, такой поиск ідэяў і далучэнне моладзі. Мы ўжо гаварылі з маладымі прадстаўнікамі Координаційнай рады, што дзяржава і прапаганда робяць у Беларусі з гэтай моладдзю, а як Координаційная рада і ўсе фракцыі зараз разглядаюць вось гэтае пытанне як новых людзей, якія будуць галасаваць, напрыклад, у 25-м годзе і далей, яшчэ праз 5 гадоў, як іх далучаць да дзейнасці дэмакратычнай. Ведаеце, Координаційная рада, вось яна толькі пачала сваю працу і пачалі фарміравацца камісіі. Вы бачыце, што ў нас вельмі актыўная моладзь у Координаційнай радзе. Я рада гэтаму. Я так пільна сачыла за тым, як яны былі актыўнымі ў сацыяльных сетках падчас перадвыбарнай кампаніі. І я насамрэч, у мяне самой была такая канкурэнцыя здаровая, бо я таксама сябе яшчэ лічу моладдзю у гэтай перадвыбарнай кампаніі, але ў іх было чаму павучыцца. І вось гэта вельмі важна і ценна. Гэта тое, што мы павінны бачыць і развіваць у нашай моладзі. Пакуль што у нас не было такой вялікай дыскусіі на ўсю Координаційную раду, каб зразумець, як нам гэтую моладзь увогуле прыцягваць не толькі ў Координаційнай радзе, таму што ў Координаційнай радзе ёсць зялёнае святло для нашых людзей, для моладзевага наступа. Вы ведаеце, што ўсе іх ініцыятывы былі прынятыя. Яны былі першыя, хто прапанаваў унесці змены ў рэгламент. Яны зрабілі працоўную групу, мы іх усіх падтрымалі. Зараз яны былі першыя, хто ініцыяваў камісію па справах рэгламента. І гэта таксама было падтрымана ўсімі. Цяпер я ад іх чакаю таксама ініцыятывы і таго, што яны таксама будуць вось такім драйверам, які будзе заражаць усю Координаційную раду. Але з іншага боку, нам патрэбна таксама і далучаць людзей і ў Беларусі, і ў дыяспары, моладзь, якая, зараз можа і не ў палітыцы, але мы павінны стымуляваць іх думку, знаходзіць новыя твары. Вось я кожны год удзельнічаю ў канферэнцыі, я тут бачу усе тыя ж самыя твары, і мне хацелася б, каб гэтых новых ужо маладых твараў было больш. Вы ведаеце, што для таго, каб атрымаць падтрымку нейкаму свайму праекту, трэба вельмі шмат мець папер, трэба мець сваю нейкую юрыдычную асобу і так далей. Ёсць шмат патрабаванняў. Гэта правільна, гэта патрабаванні донараў і імплементараў, але часам так бывае, што ёсць вельмі добрая ініцыятыва. Напрыклад, вось як я прапаную, каб людзі падумалі над ініцыятывай менавіта мабілізацыі беларускага грамадства. І нам, можа, не хапае ўжо ў гэтым, як кажа спадарня Алена Жываглот, не хапае вось гэтага гарызонту, паглядзець па-за свой гэты бабл, так? І нам трэба прыцягваць новыя мазгі, будзем казаць, так? Таму я прапаную вось такую прэмію. Я магу і сама яе зрабіць, і я прапаную яе так і зраблю. Я думаю, што зараз мы падумаем над рэгламентам, каб там было паменш папер, менш бюракраты, а больш вось прастымуляваць гэтую моладзь, каб яны пабароліся за тое, каб атрымаць прыз за сваю вось такую крэатыўную ідэю па мабілізацыі беларускага грамадства. Я думаю, што бліжэйшым часам мы распрацуем гэты рэгламент просты. І мне б хацелася, нават калі мы ўжо будзем у новай Беларусі, ці, не ведаю, буду я спікерам Координаційнай рады, ці я ўвогуле не буду ўжо дэлегатам праз 2 гады, але мне хочацца, каб на працягу хаця б 10 гадоў я менавіта сама буду гэтыя 10 тысячаў штогод укладваць у такі фонд, каб развіваць вось гэтую творчую думку і стымуляваць моладзь. І таму я проста запрашаю бізнес, нейкія асацыяцыі, для таго, каб яны таксама зрабілі гэты уклад у агульную справу. Калі не, нават калі не, то ўсё ж такі 10 тысячаў долараў для того, хто нешта прапануе такое толковае, можна будзе прастымуляваць, то я з вялікай радасцю падзялюся гэтым, таму што, ведаеце,
за год я як бы дапамагаю многім, там нейкімі просто магу адалжыць грошы камусь, нават забыцца аб гэтым. Дапамагала нашим блогерам, тым, каму цяжэй за ўсё атрымаць падтрымку. І вось просто людзі асобныя, яны мяне ведаюць у гэтым плане. То я хочу просто зрабіць вось такую, хай гэта будзе такая публічны, можа, жэст, каб прастымуляваць моладзь, каб яны дзяліліся сваімі думкамі, бо яны ў іх ёсць, а мы, можа, пра іх не ведаем. Хацелася б даведацца. Дзякуй за гэты адказ. Ёсць яшчэ менш такія лірычныя пытанні. Гэта тычыцца і рады другога склікання, таму што ўсе памятаюць гэты адлуп, які быў для прадстаўнікоў кабінета. Ну, рада зрабіла ўсё, каб мы паглядзелі, як дарослыя мужчыны і жанчыны расказваюць, як яны, што яны рабілі, што не рабілі. Але мы так за гэтыя, ну, і 2 гады, 2 склікання, трэцяга не датычыцца пакуль, але ў вас усё наперадзе, мы не заўважылі ніякай справаздачы по працы координаційної ради. Як гэта плануецца рабіцца ў вашым скліканні? Глядзіце, насамрэч справаздача была і яна апублікаваная ў каналах координаційнай рады. Я ведаю, што гэтая справаздача, яна выклікае пытанні да тых, хто яе складаў і да тых, хто, можа, яе прымаў, але гэта насамрэч адказнасць засталася, ну, як ёсць на як бы сумленні координаційнай рады другога склікання. Калі ёсць нейкія пытанні па іх справаздачы, якая насамрэч апублікаваная, то я думаю, што ім трэба задаць гэтае пытанне. Што датычыцца нашай транспарэнтнасці, то я лічу, што гэта пытанне нумар 1. Я як праектны менеджер усё жыццё працавала, я разумею, што працэс – гэта пошук рэсурсаў, чалавечых рэсурсаў, фінансавых рэсурсаў, гэта кантроль над тым, як ты распланаваў сваю дзейнасць і як ты ёю, як яна рэалізуецца, і затым абавязкова гэта справаздача. Справаздача – гэта тое, што табе дае потым права дзейнічаць надалей. Таму у координаційнай радзе другога склікання, па-першае, я хочу ініцыяваць адкрытасць для беларусаў. Я думаю, што заўтра я прэзентую форму адваротнай сувязі, якая будзе працаваць для ўсіх беларусаў, і людзі будуць проста мець магчымасць задаць свае пытанні і атрымаць на іх адказы ва ўстаноўленыя тэрміны. Іншая справа, вось вы кажаце пра тое, што былі такія слуханні, і яны былі больш пахожыя на тое, падобнае, як бы школьнік стаяў каля дошкі, так? Але мы хочам трошкі змяніць гэты фармат. Усё ж такі мы ўсе тут заадно, і мы хочам гэта зрабіць у такім фармаце больш круглага стала, каб мы маглі разумець, што было зроблена не так, што кабінет і офіс Ціхановскай ад нас чакае і што мы можам зрабіць. Таму у верасні у нас плануецца стратэгічная сесія координаційнай рады, дзе мы разам з нашымі партнёрамі для сябе пакладзем на стол план нашай дзейнасці, напішам календар усіх мерапрыемстваў, аб чым сёння казаў паважаны спадар Лябедька, і мы з ім зараз кансультуемся. Я думаю, што нас чакаюць вельмі добрыя справы, таму што калі ў нас будзе план на бліжэйшы год, на бліжэйшыя 3 месяцы, паўгады, год і 2, мы будзем добра разумець, што мы паабяцалі і да чаго мы ідзем. Да таго ж, у кожнага спіса была свая праграма. Таму зараз фракцыі маюць такое заданне, нават вось на наступнае пасяджэнне нарады фракцый, абазначыць свае 3 галоўныя напрамкі дзейнасці да новага года. І вось калі яны пакладуць на стол, проста будзе візуальна гэта бачна, то тады мы будзем ведаць, што мы паабяцалі беларусам, што мы паабяцалі нашым партнёрам, і затым будзе гэта справаздача. Думаю, што мы яе будзем рабіць з перыядычнасцю не менш як раз на год, а можа і раз на паўгады. Дзякуй вялікі. Гэта была Анжаліка Мельнікава, спікерка координаційнай рады, 3-е скліканне. Дзякуй вялікі за ваши адказы. Ну што, зараз яшчэ знайду аналітыкаў, удзельніц і удзельнікаў, з якімі можна паразмаўляць. Пагляджу, якія пытанні вы дасылалі нам, што мы можам, што і каго мы хацім паслухаць. Добра. Да, ваши падабайкі нам таксама падабаюцца, і вашыя каментары.
Ну вось пойдзем, знайшла я Геннадія Коршунова. Выбачаюсь. Не. Ведаю, але без нас не пачнуць. Гэта адзін стрім. Ёсць пытанне, вас шукалі ў каментарах пра тое, што зараз аб'ядноўвае Геннадзь Коршунаў. Раскажыце, чым займаецесь, каб нашы гледачы, якія не ведаюць. Геннадзь Коршунаў, сацыёлаг, старшы даследчык Цэнтра новых ідэй. Дзякуй. Было пытанне ў чаціку, што аб'ядноўвае ярых прыхільнікаў рэжыма. Гэта адзін бок, другі бок гэта дэмакратычная суполка, якая не прымае рэжым, і вось гэтую нейтральную частку, якая таксама яшчэ дзеліцца на часткі. Ці ёсць яшчэ ж нешта агульнае, ці ўжо? Ёсць як мінімум два моцных тэзіса. Першае – это тое, што усе бакі, усе палюсы палітычнага поля, што мы бярем, мовна кажучы, змагароў, што мы бярем ябацік, і той бок упэўненыя у тым, што Беларусь мусіць быць незалежнай краінай. Это раз. Другая пазіцыя, і той, і другі бок упэўненыя тое, што вайна гэта дрэнна, і тое, што Беларусь, беларускае войска не мусіць удзельнічаць у расійска-украінскай вайне. І яшчэ одно пытанне, яно таксама да арыентацыі вось гэтай Беларусі і беларусаў. Ну, вядома, што на канферэнцыі «Новая Беларусь» і ў дзейнасці дэмсілаў заўсёды гавораць пра вот эту еўраарыентацыю, пра тое, што мы ўсё-такі частка Еўропы, але ёсць каментар, ну, не мака вузькі, вось такое. Знойдзем новы. Гавораць пра тое, што дэмсілы арыентуюцца на Европу, таму што мы ў Европе, у нас еўрапейскія партнёры, гэта, ну, патрэбна так казаць, але ёсць даследаванні, меркаванні, а таксама тое, што нам паказвае прапаганда, у тым ліку, што ўсё ж такі да інтэграцыі частковай, ну, культурнай, фінансавай з Расіяй таксама беларусы паварочваюцца. Як яно на самой справе, ці у нас пакуль толькі гіпотэзы? Глядзіце, тут трэба адрозніваць як мінімум два ўзроўні. Першы ўзровень, я б сказаў, каштоўнасны. І тут, калі глядзець на тое, якія каштоўнасці падзяляе большая частка беларускага грамадства, сапраўды можна казаць, што гэта праеўрапейскія каштоўнасці. Але тут ёсць нюанс таксама з вызначэннем. Беларусы, якія падзяляюць вось такія каштоўнасці, яны іх не заўсёды ідэнтыфікуюць з праеўрапейскім выбарам. То бок ёсць корпус каштоўнасцяў, да? Правы чалавека, дэмакратыя і гэтак далей, эканамічныя і гэтак далей, тыя, якія ўвесь свет асацыюе з еўрапейскім наборам. Беларусы не асацыююць. І атрымліваецца, што па каштоўнасцям мы праеўрапейскія часцяком, да? Але на геапалітычны ўзровень гэта не дайшло, і цалкам зразумела чаму, таму што дзесяткі гадоў гэта пытанне вынішчалася, і у палітычным наратыве, да, усіх, хто падтрымліваў еўрапейскі выбар, іх проста садзілі, вынішчалі, выціскалі з краіны і гэтак далей. Это адзін момант. Другі момант адносна прарасійскага выбара. Мы рабілі даследаванне, і вельмі цікава там атрымоўваецца, што добрая частка беларусаў кажуць пра тое, што Расію як бы не выбіралі. Яна проста ёсць. Да? Ну так склалася, плюс тупа небяспечна зараз ад Расіі атрывацца. І у пэўным сэнсе, вось калі мы кажам пра тых, хто выбірае Еўропу, еўрапейскі выбар, гэта каштоўнасны выбар. А выбар Расіі гэта не выбар. Людзі проста задаюць пытанне, а што будзе, калі мы адвернемся? Вайна? Ну, як бы не хацелася. І таму вось выбар Расіі гэта не выбар, гэта як бы стан, у якім мы ёсць. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Мы яшчэ ўбачым Геннадзя на дыскусіі, таму далучайцеся, нікуды не ўходзьце. Дзякуй вялікі. Добра, сябры, вось некаторыя асноўныя пытанні, за якія было больш падабаек, мы ўжо задавалі. Зараз паглядзім, што яшчэ, ці хто чакае нас, з кем мы можам з вами паразмаўляць. Таксама, калі ласка, дасылайце яшчэ свае пытанні. Добра, пра базавыя веды бачу гэты каментар. Ну, зараз, канешне, спадарыня
спадарня Роза, вось Турарбекова, было б гэта цікава. Мабыць, зробім маленечкі перапынак, каб я знайшла спікераў, з якімі мы можам пагаварыць или працягнуць гутарку з панеляў, якія ўжо адбыліся. Пытанне мы уже сябры мы працягваем. Зараз яшчэ одно пытанне ўжо да прадстаўнікоў і вось якая гэта пасада ў кабінеце у вас, раскажыце. Кіраўнік апарата. Кіраўнік апарата. Таму вось адраснае пытанне, якія паказчыкі эфектыўнасці ёсць у дэмсілаў цалкам і у кабінета. Вось, ну давайте дакладна, не вось мы ездзілі, зрабілі, а вось была сустрэча, напрыклад, или было паседжанне, или пайшлі ў польскі, не знаю, польскі сойм, і што? Як вы гэта ацэньваеце? Ёсць дакумент, можна паглядзець дзесьці? Ну, гэта маё любімае пытанне. Паказчыкі эфектыўнасці, KPI. Дарэчы, шмат дыскусій было ў самім кабінеце, як вось у гэтых варунках, у якіх мы працуем, нам ацэньваць уласную эфектыўнасць. Таму што кабінет рыхтуе, што рэгулярныя справаздачы. Вы ведаеце, што таксама і ў каардынацыйнай радзе штогод былі першыя слуханні, і таксама мы плануем пэўную справаздачу і перад беларусамі. Гэта і напярэдадні Новага года адбываецца, і іншыя падзеі, напрыклад, як сённяшнія, так, праз нашыя сродкі камунікацыі, соцсеткі ёсць пэўныя справаздачы. Дык вось, сапраўды, што ёсць вынікам? Колькасць сустрэчаў, ці можа колькасць лістоў, якія мы напісалі, ці можа колькасць кансультацый, так, ці колькасць масавых мерапрыемстваў, так. Гэта, конечно, вельмі важна, гэта наша прадуктыўнасць. Але з іншага боку мы тут кажам пра тое, што наша прадуктыўнасць заўжды мусіць канвертавацца ў эфектыўнасць. Так, і я тут, ведаеце, сказаў такім чынам, што мы сумяшчаем гэта. З аднаго боку мы разумеем, што калі мы не будзем прадуктыўнымі, без гэтых колькасці лістоў, колькасці сустрэчаў, колькасць кансультацый, мы ніколі не будзем і эфектыўныя. Потому что на сегодняшний день треба признать, что у нас нема таких рычагов, как праз один телефонный звонок, например, вырашить некое пытание, там, повпливать на ситуацию с визами, ці мобильностью белорусов, ці санкційной политики. З іншого боку, были такие ситуации, праз телефонный звонок. Але, звичайно, это вельми такая кропотливая, штодзённая праца, як у нас часто кажуть, что часом 24/7, вось, каб дамагчыся нават маленькіх нейкіх зменах. Асабліва вось цяпер зараз, калі Лукашенко з'яўляецца не толькі там
чалавекам, які ўчыніў гэтыя такія гібридныя атакі на мяжу нашых суседзяў, не толькі тое, што сітуацыя адбылася, як мы згадуем, з самалётам з грамадзянамі Еўрапейскага звязу на барту, не толькі цяперашняя яго падтрымка Расіі, так, але і вось мы бачым, што тыя пэўныя, то, што можна назваць нават тэрактамі ў Еўропе, то, што адбываюцца, з гэтым звязаныя таксама і вось тыя грамадзяне Беларусі, людзі, якія фактычна з'яўляюцца агентамі ўплыву рэжыма. І вось у гэтых варунках, калі фактычна еўразвяз, і найперш нашыя суседзі, Польша, Літва, Латвія, яны робяць усё магчымае, каб дбаць пра сваю нацыянальную бяспеку, пра што яны і мусяць дбаць найперш. Вось для нас зараз асноўны паказчык эфектыўнасці – гэта трымаць сітуацыю пад кантролем в тым сэнсе, што каб у беларусаў была ўсё ж такі магчымасць так потрапляць у еўразвяз, каб рэалізоўваць адукацыйныя праграмы, каб абменьваць вопытам, каб сустракацца з роднымі, таму што, шчыра кажучы, зараз гэта рабіць вельмі складана. Ну так, складана, але вось вы ўсё ж такі такі дыпламат, бо на пытанне адказваю, але не адказваю. Добра, ёсць другое. Калі мы... Я вам так скажу, што мы можам, конечно, паставіць, напрыклад, пэўны такі крытэр, што 1 мільён візаў для Беларусі. Так? Але вы чулі сёння спадара Міхальскага на панелі, так, які вельмі падрабязна распавядаў, якія фактары на гэта ўплываюць. Мы не хочам быць папулістамі, мы не хочам проста, ведаеце, казаць лозунгамі, давайце выдадзім 1 мільён візаў для беларусаў і так далей. Таму што мы ведаем, якія магчымасці выдачы візаў у тых ці іншых амбасадаў. Мы ведаем, што мы мусім рабіць для таго, каб яны працягвалі выдавацца, і, паверце, мы робім для гэтага. Але мы пры гэтым ведаем фактары, на якія ўплывае менавіта паводзіны рэжыму і рэакцыя на іх еўрапейскага звязу. Таму мы разумеем, што каб ставіць тыя паказчыкі, напрыклад, як 1 мільён візаў, мы мусім разумець, што ўсе рычагі ўплыву ў нашых руках. Але мы тут, як дэмакратычныя сілы, так, мы суб'ектныя, і мы частка перамены ў гэтай формуле. То бок ад нас залежыць шмат што, але таксама і залежыць ад непрадказальнага рэжыма, ну і ад адэкватных, напрыклад, рэакцый еўрапейскага звяза. І так па ўсіх пытаннях. Таму нам найперш мы ацэньваем менавіта сваю прадуктыўнасць. Гэта сапраўды той узровень, той левел кантактаў, які мы маем. Колькі мы, нашы меседжы, якія яны, наколькі яны якасныя, мы замяряем, напрыклад, ці гэты меседж ён гучыць з вуснаў палітыкаў уплывовых у развязе. І мы бачым, вось гэты меседж мы заводзілі месяц ці 2 таму, і цяпер мы чуем гэты ж меседж у інтэрв'ю высокаўзроўневого палітыка той ці іншай краіны Еўразвязу. Гэта наша эфектыўнасць. Наша эфектыўнасць у тым, каб уплываць на грамадскую думку звычайных жыхароў і грамадзянскай супольнасці асобна ўзятых краін Еўразвязу. Таму што еўрапейскія палітыкі залежаць ад грамадскай думкі. А грамадская думка фармуецца таксама і ад меседжаў палітыкаў і ад СМІ еўрапейскіх, з якімі мы таксама вельмі шчыльна цяпер працуем. Добра, вось еўрапейскія палітыкі залежаць ад грамадскай думкі, а беларускія дэмсілы. Было пытанне, мне падаецца, у аплікацыі «Новая Беларусь» пра кабінет. Але не пра тое, як гэта добра працуе, а пра тое, што сыходзяць людзі, сыходзяць раптоўна. Яны, вось, заказчыка няма, Кавалеўскі таксама ўжо нечым іншым займаецца. Зарэцкую мы, хто яшчэ памятае, той памятае Зарэцкую. Азаров знік на прошлой канферэнцыі. Ну, вось людзі, пытанне такое, навошта кабінет? Ну, вось ужо ёсць рада. Рада уже там нейкіх новых палітыкаў панараджае, а кабінет все зменшаецца і зменшаецца, і ці патрэбен ён? Вось такое пытанне грамадства. Добрае пытанне. У мяне нават ёсць адказ на гэтым пытанні. Прагучала 2 пытанні. Першае адносна кабінета, а другого наконт коордынацыйнай рады, так, і канфігурацыі дэмакратычных сіл. Вось я пра першае пытанне хочу вам сказаць тое, што сённяшні дзень канферэнцыі, ён будзе ў пэўнай ступені адказам на гэтае пытанне. Мне будзе цікава з вами паразмаўляць яшчэ заўтра, таму што сёння будуць агучаны пэўныя навіны, звязаныя з кабінетам. Ну і трэба разумець, час ідзе. Тыя ці іншыя палітыкі, яны таксама адэкватна ацэньваюць сваю ступень уплыва, наколькі яны ідуць Паважаныя госці, калі ласка, праходзьце ў залю. Наколькі яны ідуць у ногу з часам, наколькі яны рэлевантны.
і гэта добра і нармальна. У любой камандзе могуць быць замены. Хтосьці сыходзіць, хтосьці прыходзіць. Хтосьці адчувае, што ён саспеў для новай пазіцыі, каб узяць адказнасць, але яшчэ, Паважаныя госці, 2 гады праходзьце ў залю. вельмі гучна зазываюць нас на канферэнцыю, але я ўсё ж такі завершу адказ на пытанне. Глядзіце, калі мы 2 гады таму абвясцілі запачаткавалі кабінет, гэта была адна рэальнасць. Шмат падзеяў з гэтага моманту адбылося. Пэўныя людзі яны адчуваюць, што той сцэнар і той запас ідэяў і магчымасцяў, мажліва, яны скарысталі ў гэтым фармаце. Зараз прыходзяць новыя людзі, якія адчуваюць, што яны саспелі, што ў іх ёсць разуменне, як дзейнічаць вось у гэтай сітуацыі, якая вельмі хутка мяняецца. Так, я насамрэч скажу, што... Паважаныя госці, калі ласка, праходзьце ў залю. Нас з вами вельмі актыўна запрашаюць у залю, але ўсё ж такі, я хачу натхніць тых, хто задаваў гэтае пытанне. Кабінет – гэта жывая структура, кабінет – гэта структура, дзе людзі бяруць каласальную эмацыйную, каласальную псіхалагічную і іншую палітычную адказнасць. І насамрэч я вам скажу, што я здымаю капелюш перад кожным сябрам кабінета з улікам таго, што я ведаю, з чаго складаецца вось кожны працоўны дзень. Я тут не кажу, што існуюць выходныя прадстаўніка і прадстаўніцтваў. Гэта заўжды максімальны накал, канцэнтрацыя палітычная, эмацыйная, псіхалагічная, таму што трэба працаваць з тысячамі, апрацоўваць запыты беларусаў, працаваць агромнай колькасцю міжнародных структураў, так, і паказваць вынік у гэтых непростых варунках. Таму першы пункт вы ўбачыце і пачуеце шмат новага звязана з кабінета ў гэтыя дні, у дні канферэнцыі. Што датычна каардынацыйнай рады, гэта супер. Якраз такі мы вось у свой час таксама на канферэнцыі і ініцыявалі, я быў адзін з тых, хто быў у прадстаўнічай працоўнай групе па рэформе каардынацыйнай рады. Мы шмат часу прысвяцілі таго, каб мы мелі ту каардынацыйную раду, якую маем сёння. І каардынацыйная рада грае сваю роль у канфігурацыі дэмакратычных сілаў. І тут невялічкі анонс. Сёння якраз таксама будзе увечары імпрэза, скажем, падзея, якая звязана з тым, што беларусы ўбачаць нашу еднасць не толькі на словах. Вось, і тут будзе, ну не хочу як бы уже... Вы можете сказать, как это шматкропе, як говорить на стриме, интрига протягивается, будьте с нами до конца. Не переключайтесь. Так, дякую великим, мы уже идем уже на конференцию, а вы идете с нами. І зараз для ўдзелу ў чацвёртай панэлі сённяшняга дыскусійнага дня я хацеў бы запрасіць, яшчэ не, ўсё ж такі трэба пазначыць, як называецца панэль. Беларуская ідэнтычнасць у 2025 годзе. Як захаваць і ўмацаваць. А вось зараз, калі ласка, ну давайте, можа быць, похлопаем, и он уже на сцене. Алексей Диковицкий, журналист, выконвае абавязкі дырэктара тэлеканалу Белсат зараз, і ён будзе мадэраваць гэтую дыскусію. Далей. Геннадзь Коршунов, старшы даследчык Цэнтра новых ідэй. Калі ласка, запрашаю на сцену. Сергей Будкин, кіраўнік Беларускай рады культуры, прадюсер, журналіст. Где Сергей? Калі ласка. Наталья Русецкая, прадстаўніца Інстытута беларускай кнігі, літаратуразнаўца. Паўліна Вітушченка, куратарка Віленскага беларускага музею імя Луцкевіча. Тут. І Ганна Златкоўская, пісьменніца і журналістка. Калі ласка.
Аліна Коўшык таксама павінна была прыняць удзел у гэтай панелі, але, на жаль, гэтага не адбудзецца. Калі ласка, у вас 50 хвілін. Пачынаем. Добрый день, добрый вечер, шановное господарство. Я, щиро кажучи, думал, что на панели, присвяченной такой теме, на белорусской идентичности национальной, что наши роды порадеют, але оказывается не, и это вельми тешить. Так само я тут на початку, так сказать, грешным делом подумал, что это некая подковырка, что Полишука запросили говорить про белорусскую идентичность, але это только сведчыць про великую толерантность, про разностайность нашей Беларуси. Дык вось же, так, меня зовут Алексей Диковицкий, я директор телеканала Белсат. И, ведаеце, перед тем, як мы пачнем наше абмеркаванне, я крыху распавяду про формат, бо хотелось бы его змяніць у параўнанні з папярэднімі панелямі. Давайте поглядим відэа, якое падрыхтавалі арганізатары. Please, video. Ну, не ведаю, нема відэа працягваць, ці што? Можа, арганізатары не падрыхтавалі? Арганізатары толькі што падыходзілі і папярэджвалі. Зрабіце, так сказать, час на відэа. Ну, добра, ты, можа, пазней, я не ведаю, бо час у нас, так сказать... Час ідзе, можа, добра, давайте тады, шановнае господарство, пачнем нашу размову. Ведаеце, беларуская ідэнтычнасць, так называецца панель, у 2025 годзе. Я так, калі побачыў, спачатку ты год не заўважыў, а потым паглядзеў, думаю, чаму цікава вот менавіта ў 2025 годзе? Вот. Ці нешта так змянілася кардынальна, зменіцца ў параўнанні з 24 годзе, ці там з 95-м, ці з 98-м. І таму я б не прыкладаў шмат увагі менавіта да гэтай даты, а ўвогуле пагаварыў пра ідэнтычнасць. І пачну, можа, крыху, так сказать, нетыпова. Па-першае, давайте зробім так, каб нашыя шановныя панелісты, бо ўсе мы тут беларусы, каб мы адзін адному не, так сказать, не тлумачылі, што такое беларуская ідэнтычнасць даўгімі прамовамі, а дамо давайте магчымасць перадусім задаваць пытанні. Вось яны ёсць у прыкладанні, у которых вы можете іх задаваць. У мне яшчэ выдрукаваныя папярэднія пытанні, і будзем давайте так вот па чарзе. Пытанне з залі і пытанне ад тых, хто напісаў раней ці піша зараз. А пачну такім чынам. Ведаеце, літаральна учора одна моя близкая знакомая сказала мне, кажа, ведаешь, Алексей, я ў адчаі, бо нешта маю такое ўражанне, што на нас, беларусаў, махнули рукой. Вот паглядзі, што адбываецца з Белсатом. Не, спокойно, я не буду зараз рассказывать про што адбываецца з Белсатом, хотя мог бы. Што адбываецца з Белсатом, вось абмен палітычнымі вязнямі, беларусаў не вызваляюць. Такое ўражанне, што нас усе пакінули, на нас махнули рукой. Ну и я, так сказать, с высоты прожитых годов кажу, ведаеш, на нас не один раз махали рукой. Я маю на увазе, так сказать, нехта, хто нібыта павінен нам вельмі-вельмі дапамагаць. Але, ужо не заглыбляючыся ў гісторыю, там у 18-й год, калі была абвешчаная Беларуская Народная Рэспубліка, давайте возьмем 2020 год. Адкуль гэты ўздым? Ды вось жа банальная практычная справа. Я калі побачыў 1000 людзей у маім родным Пінску, мяне, конечно, здзівіла, што іх так шмат выйшла, бо калісьці, калі я ў 90-е гады разам з сваімі сябрамі стаялі ў пікетах па 5-7 чалавек, то все посмеиваліся, ну, Лёха, што ты стаіш тут, пашлі на піва, все нормально, што ты з тым сцягам бегаеш. То есть я разумею, што это быў нейкі сэнс, то есть што гэты высілак не быў змарнаваны. Але мне здзівіла одна рэч. Колькасць бел-чырвона-белых сцягоў. Скажите, адкуль людзі ў 1-2 дні взяли столькі бел-чырвона-белых сцягоў? Вот хто? Нашылі раптам? Ці дзе? У краме купілі? Не. Беларускія бел-чырвона-белыя сцягі недзе былі надзейна схаваныя, прынамсі ўчасткі людзей. Да чаго я это кажу? Да таго, што ідэнтычнасць – гэта акурат нешта, што, па-мойму, да пэўнага часу недзе хаваецца, не выпячваецца. Пытанне, ці мы гэтую ідэнтычнасць выцягваем адначасова і калі трэба. І пачну з такога пытання.
Ёсць сярод нас знаны, думаю, большасць з вас чалавек, не беларус, і вось я хочу ў яго запытацца. От што ён думае, што такое беларуская ідэнтычнасць? От што гэта? Хто такі Беларусь? Пане Євгене, де ви? Євген Магда, скажіть, калі ласка, а панелісти прокоментують ваше виказування. Добрий день, дякую. По-перше, дякую за можливість сказати, тому що ми сусіди, і що відбувається у сусідів, завжди видно краще, правда? Ну, як там, в чужому оці видно маленький кусок деревини, а в своєму оці не видно колоду. Але ми з вами перебуваємо на одному етапі. Ми перебуваємо на етапі формування політичної нації. Ще Молдова в нашій компанії, але в центрі Європи на сьогоднішній момент це дві країни такі. І тому я, наприклад, абсолютно щиро кажу, що сподіваюся, що Україна та Білорусь стануть спроможними не бути таким, ну, знаєте, частиною триєдиного славянського народу, а бути все-таки здвоєним, як в баскетболі, антиімперським центром. Ідентичність – це те, що перебуває між я і ми. І я думаю, що ті люди, які тут, вони у всякому разі знають, що така книжка існує. Правда, я провів маленьку соціологію, не у всіх вона є. Я от люблю взагалі книжки, тому рекламую білоруську книжку. І сподіваюся, що ви знайдете час і можливість видавництва «Книгалка» її знайти, прочитати. Але я скажу, що поширювати треба не лише через книжки. Я бачу щонайменше дві цільові аудиторії. Спадар Геннадій мене, я думаю, поправить. Це насамперед молодь, підлітки і молодь і середній клас. Тобто ті, хто можуть, хочуть, спроможні бути агентами змін. Я не буду говорити про український досвід, бо він вам потрібен лише як робота над помилками. Ви не зможете увійти в український досвід, так само, як ми не зможемо увійти в білоруський. Але в будь-якому випадку, ну от я з свого сприйняття скажу, що те, що в Україні було після 2014 року, після Революції Гідності, і от була ця тріада армія, мова, віра, вона багато в чому допомогла в 22-му році, під час російського вторгнення. Ні, російська мова зразу не зникла з обігу, але вона суттєво поступається своїми позиціями. І, мабуть, вам треба шукати те, що вас найбільше відзначає. Я спробую для того, щоб не перебирати час, сказати, ну от, я бачу тріаду для білорусів – це мир, Європа, знання. А далі ви вже можете самі вирішити, підходить вам це чи не підходить. Дякую. Дякую. Значить, ми повинні бути мирними, адукованими європейцями. Я правильно кажу? Дякую. Шановні панелісти, дик давайте, покольки спадар Євген сказав, як має бути, але давайте відкажемо по хвилині літерально кожен з вас на питання, а як зараз є з білоруською ідентичністю? І тепер не будемо давайте відрознювати диаспору, миграцию от того, что отбывается внутри Беларуси. Давайте, вот, погоди, Николай Стрелец, коль ласка. Добре, у мене є такой. Чувай же, ага, да, бачу, сам що чувай. Дякую, Елікін, дякую за питання. У мене є три тезиси відносно сучасної білоруської ідентичності. Перше, нам треба розуміти, що ідентичність – це не факт. Ідентичність – це процес. Это працэс зменлівы і зараз вельмі хутка зменлівы. Таму што за апошнія 5 гадоў беларуская ідэнтычнасць атрымала некалькі хваляў сэнсаў, часцяком зменлівых. Першы момант.
Другі момент, другі тезіс. Беларуская ідэнтычнасць не маналітная. Таму што, як мінімум, мы можам казаць пра беларускую хай будзе нацыянальную ідэнтычнасць, і беларускую умоўна-савецкую ідэнтычнасць. Тут можна разважаць, чым яны адрозніваюцца, ёсць нейкія прамежкавыя варыянты, але мы мусім улічваць вось гэта. Беларуская ідэнтычнасць не маналітная, і з ёй можна працаваць. І трэці момант, які я хацеў агучыць, мы дасюль не асэнсавалі, не прагаварылі, не прапісалі тое, як, наколькі і якім чынам на ідэнтычнасць паўплываў 2020-2021 год. І гэта справа і інтэлектуалаў, і мастакоў, і экспертаў, і журналістаў. Мы адзін час казалі вельмі шмат пра 2020 год, але апісальна, не аналітычна. Пасля мы сталі казаць, што мы захраслі ў 2020 годзе і трэба неяк глядзець наперад, ісці далей і гэтак далей. Усё гэта мае рацыю, такія тэзісы. Але гэта не адмяняе, мне падаецца, што пэўна гэта галоўны такі тэйк, які аб'ядноўвае першых два тэзіса. Тэзіс пра дынамічнасць ідэнтычнасці і тэзіс пра множнасць. Мы не асэнсавалі, што такое 2020 год для Беларусі, для беларускай нацыі і для беларускага грамадства. Дзякуй. Дзякуй. Сергей, калі ласка. Чуваць, так? Так. Я таксама трохі працягнуў, магчыма, думку Геннадзя, таму што у нас, як заўжды, ўсё складана. То бок тут не тое, што дзве душы, тут як мінімум 3 душы, у сэнсе паняцця ідэнтычнасці на беларускі лад. Было цікавае пытанне, оно было апублікавана на сайце Белты, рабіў, па-моему, якраз Інстытут сацыялогіі, калі я не памыляюся, Акадэміі навук, ваши наступнікі, 23 год, здаецца. Паводле яго 92% пытаных назвалі сябе беларусамі. Натуральна, што там ёсць частка беларусаў, напэўна, беларускіх савецкіх беларусаў. Ну і ёсць яшчэ частка тых, хто беларусам сябе не вызначае, хаця жыве ў Беларусі. Калі мы кажам, канешне, я абсалютна згодны, канешне, з украінскім калегам, калі мы кажам менавіта пра беларускую, як там, мірную, еўрапейскую нацыю, то гэта вымагае ў беларускай сітуацыі прыкладання высілкаў, вымагае сілы волі, таму што, як здараецца у тых, хто прайшоў уже гэты этап, то есть у тых нацый, якія сфармаваліся цалкам, то яны, ідэнтычнасць для іх і все, што звязана з гэтым паняццем, для іх это ўжо па змоўчанні ёсць, гэта фон іх жыцця. А тут трэба кожнаму зрабіць свой нейкі выбар, вызначыць сябе такім, і калі ты хочаш быць прыналежным да гэтай трэцяй умоўнай ідэнтычнасці мірнай еўрапейскай, то табе для гэтага реально трэба пракласці высілкі, ісці насуперак. Гэта вельмі складана, і пра гэта нават цяжка думаць, таму што творцы выдаюць часам вельмі класны прадукт, апісваюць яго там, напрыклад, на Ютубе, даюць нейкі назвы, і гэта все па-руску. Я пытаю, чаму вы назвалі гэта па-руску? Таму што аўтаматам гэта працуе, в прынцыпе, на рэкамендацыі рускага контента. Самы часты адказ, я пра гэта не падумаў. Таму пра гэта трэба проста пачынаць хаця бы думаць, уключаць гэта проста в сферу свайго жыцця на нейкім пабытовым узроўні, нейк пакрокавай, я не ведаю. Бок гэта сапраўды працэс, гэта не вынік, гэта не тое, што у нас ёсць, гэта тое, да чаго мы павінны імкнуцца і даставаць сябе. Я памятаю першыя прамовы Святланы, я памятаю, як я абураны напісаў Машы Калеснікавай, калі Святлана выступала на нейкім стадыёне, магчыма, в Оршы. Чаму па-руску? Чаму па-руску? І на наступнай прамове на нейкім стадыёне Святлана прачытала, здаецца, верш Караткевіча.
Я не ведаю, ці та Марыя данесла гэту інфармацыю, ці гэта адбылося натуральным чынам. Ну, вось на прыкладзе гэтага чалавека можна паглядзець, як гэта можа развівацца. Ну, я думаю, што кожны можа задаць сабе пытанне, чаму я не, ці чаму я хачу, і што я для гэтага магу зрабіць. Мне здаецца, тут все просто тады становіцца. Дякую, Сергій. Наталя, ваш адказ. Я пакуль слухала адказы, забылася, пра якое было пытанне. Што такое беларуская ідэнтычнасць, як яна выглядае? Што такое беларуская ідэнтычнасць? Так як было ўжо сказана, гэта, па-першае, працэс, па-другое, мы ўсе назіраем актывізацыю гэтага працэса пасля 2020 года, і што асабліва мяне цешыць, на што я ў першую чаргу звяртаю ўвагу, гэта актыўнасць саміх беларусаў і тых, якія засталіся ў краіне, і тых, якія выехалі, якія выбіраюць кнігу як нагоду для пазнання і самапазнання. І у месцах, дзе знаходзяцца, арганізоўваюць суполкі рознага кшталту, але ў першую чаргу арганізоўваюць чытацкія клубы, арганізоўваюць бібліятэкі беларускіх кніг. І мы, як Інстытут беларускай кнігі, адсочваем усе гэтыя працэсы, і яны сапраўды ўражваюць. І гэта асабліва каштоўным, мне здаецца, сёння. Передайце слово, будь ласка. Дякую вялікі. У вашым пытанні быў такі цікавы момант, яким вы вельмі яго ускладнілі, не раз'ядноўваючы міграцыі тых, которые ў Беларусі, дыяспоры тых, которых у Беларусі. Ідэнтычнасць, у прынцыпе, акрэсліваецца як нейкі набор фактараў, якія мы лічым, што нас з'ядноўваюць. І, як было заўважана ўжо, у нас не маналітная ідэнтычнасць, гістарычна нас ніколі не аб'ядноўвала адна рэлігія, як, напрыклад, вялікую колькасць нашых суседзяў. І цяпер нас таксама не аб'ядноўвае мова, нас не аб'ядноўваюць вартасці. На жаль, вельмі хацелася бы, каб усе размаўлялі па-беларуску, мелі бы дэмакратычныя вартасці, так не ёсць. І адзінае, што я магу уявіць, яднае ўсіх беларусаў, гэта жаданне быць у сябе і на сваім. І калі рухацца ад таго, мне здаецца, мы у значна лепшай пазіцыі, каб зразумець людзей, з которымі мы не згодны і не падзяляем, тому што мы ўсе хочам роўна таго ж. І мне здаецца, гэтым вельмі варта карыстацца. Так. Калі ласка. Пробачьте, я трошки хвалюся. Слишком много экстремистов в зале. Так как я хвалюсь, я буду валить на трасянцы. Для мяне ідэнтычнасць – гэта перш на ўсё годнасць. І беларусам трэба ганарыцца тым, што яны такія, якія яны ёсць. І ніхто не павінен нам гаварыць, што трэба рабіць, які шлях абіраць, нават калі я згодна, што гэта еўрапейскі шлях да дэмакратычных каштоўнасцяў. Мы павінны перестаць стыдзіцца таго, што мы міролюбівыя, толерантныя, што мы коткі. Хотя, как кошатница со стажем, скажу, что коты бывают с таким характером, что лучше заводить рыбок. Мы такие, якія мы ёсць, і наша ідэнтычнасць – гэта перш на ўсё паразуменне, хто мы, а навошта Божа дал нам такі характар. І трэба любіць сябе і перестать оправдываться перед другими народами, что мы такие, какие мы есть. Дякую, дякую. Дякую шановним панелістам. Мне тут показали, что есть видео. Давайте поглядим видео и потом будем задавать вострые пытания. Включайте видео теперь уже. Быть беларускай для мяне гэта перш за ўсё пачувацца беларускай. Напэўна, гэта не прозвішча ці нейкі надпіс у пашпарце, хутчэй паняцце
духовные. Быць беларусам гэта вывозіць трэш, не гледзячы ні на што. Гэта сумленна і якасна рабіць сваю справу для іншых беларусаў і беларусак, а не для справаздачнасці. Імкнуцца да стварэння гістарычнай веды аб Беларусі на сусветным узроўні. Мова не міжнародная, але свая, для сваіх. Калі для мяне, то гэта бясконца адказваць на бясконцае пытанне, што значыць быць беларусам. Пачувацца незалежна ад таго, у якой краіне я знаходжуся. Я магу мець пашпарт абсалютна любой краіны, у залежнасці ад абставінаў. Ну так склаўся лёс. Але пачувацца беларускай – гэта асаблівы прывілей для мяне. Прыналежнасці да групы людзей, аб'яднаных адной культурай, гісторыяй, мовай, да групы людзей, галоўнымі рысамі якой з'яўляюцца сціпласць, працавітасць, міралюбие, пачуццё гумару і надзейнасць. Задаючы глобальныя пытанні, адкрываючы новыя перспектывы. Талака – это значыць збіраемся все разам, дапамагаем тым, каму зараз цяжка, альбо тым, хто робіць першыя крокі. Ведаць сваю мову, валодаць сваёй мовай абсалютна свабодна. Ведаць мовы розных краінаў, але пераважна снець сны і думаць па-беларуску. Можа, трэці раз мы глядзім, так? Гэта значыць працаваць над узнаўленнем суб'ектнасці Беларусі у гістарычным працэсе. Спакойнае стаўленне да суседзяў, да іншых рэлігіяў, канфесіяў, народаў, але да таго моманту, пакуль яны не спрабуюць залезці да нас у агарод. Паважаць сябе, нашу агульную гісторыю і спадчыну. Ну, а калі сур'ёзна спадарства, усе адказы на гэтыя пытанні былі зроблены досыць даўна, больш за 100 гадоў таму. Таму чытайце Богушевіча, Купалу, Абдзіраловіча і іншых. Там ёсць усё. Наивогуле беларускласнікі. Баронім сваё, разумеем чужое і шануем адзін аднаго. Дзякуй, дзякуй. Гэта на сленгу называецца асінхрон, калі не супадае гук з рухам вуснаў. Але я думаю, што не так важна. Важна то, што мы пачулі по-любому. Ідэнтычнасць – это таксама мова. Правда, мова. Я дазволю сабе задаць першае пытанне, а потым папрошу кагосьці з залі, бо у меня тут ёсць пытанні, которые выдрукаваныя, которые люди прислали, я их, так сказать, некалькі аб'яднаў в одно. Ведаеце, так сказать, я добра памятаю пачатак 90-х. Мне ўжо тады 18 гадоў, ці колькі там было, калі Савецкі Саюз разваліўся. Я памятаю, што, допустим, у маім родным Пінску в 92-м, 93-м годзе чыноўнікі пачалі як міленькія ўсе хадзіць на курсы беларускай мовы. Так сказать, гарачым таварам былі выкладчыкі ці выкладчыцы беларускай мовы, якія хадзілі ў гарвыканкам там ладзіць курсы, ну бо мала такіх спецыялістаў было. І як бы падавалася, ну прынамсі, не знаю, мне, можа, маладому, там, наіўнаму, што пару гадоў і ўсё, ніякіх праблем не будзе. То есть, як бы, калі зараз я чую там пра нейкую прымусовую беларусізацыю пачатку 90-х, то я што-то не прыпомню сабе такога, але затое памятаю, што ў прынцыпе, ну, можа, чагосьці так у ружовых акулярах не бачу ад радасці, так сказать, за незалежнасць Беларусі і новы сцяг, але мне падавалася, што асабліва супраціву няма. І вот і праўда, яшчэ пару гадоў, раз-два, і Беларусь будзе беларускамоўнай. Но мы ведаем, што так не сталася. Дык вось жа, шаноўныя паналісты, на вашу думку, ці тое, што мінула 30 гадоў, больш чым 30 гадоў, вось гэты шанец, гэтае вакно, яно рэальна зараз взяць і зноў пачаць, зноў жа, не там нейкую з дубінай беларусізацыю, а вось такую менавіта просто нормальное введение державной мовы в Украине, у якой Беларусі, у якой беларуская мова павінна быць дзяржаўнай. Як вы думаеце, гэта увогуле рэальна зрабіць, ну, скажем так, без залішняга бізуна? Давайте зноў па гадзінніку стрэлцы. Давайте. Я думаю, гэта рэальна і, напэўна, калі параўноўваць з 90-мі, з аднаго боку будзе складаней,
Таму што зараз беларуская мова ў Беларусі яна выціскаецца з паўсядзённасці, да? Таму што ў 90-х усе глядзелі калыханку дзеці, да? Ну, таму што як бы выбара вялікага не было. Усе слухалі радыакропку, большая частка глядзела навіны на беларускай мове, то бок людзі чулі, фактычна усе час ад часу чулі беларускую мову. Зараз добрая частка моладзі, хоць і вывучаюць беларускую мову ў школе, але гэта зусім не тое. Я сутыкнуўся на курсах польскай, калі моладзь значна хужэй разумее польскую, таму што яна не ведае беларускую. Гэта будзе праблема, да? Таму што асяроддзя ў паўсядзённасці шмат у каго няма. З іншага боку, зараз статус беларускай мовы змяніўся вельмі моцна. У тым сэнсе, што зараз беларуская мова – гэта мова супраціву. Зараз беларуская мова – гэта мова інтэлігенцыі становіцца. Зараз беларуская мова, але гэтаму трэба дапамагаць. Яна можа стаць моднай, як моладзь кажа, яна можа стаць сэксі. І тут сапраўды, як пан Магда казаў, трэба мэтанакіравана працаваць як мінімум з двума аўдыторыямі. Але я б казаў не пра падлеткаў, я б казаў раней. Мульцікі трэба на беларускай мове. Трэба коміксы на беларускай мове. Трэба беларускія героі, якіх дзіцёнак будзе ведаць з маля. І такія героі ёсць, да? Хоць у гісторыю сягаем, хоць зараз глядзім. І зразумела падлеткі, і зразумела так, той самы сярэдні клас і хай-клас. Беларуская мова, беларуская ідэнтычнасць мусіць быць паказнікам моцы, моды, калі заўгодна якасці. Дзякую, мяне ўсё. Дзякуй, Сергій. Я калі зрабіў першую спробу размаўляць в паўсядзённасці па-беларуску, гэта быў канец 90-х, і хлопцы ў двары, ну такія як бы гопнікі, такія тыповыя, ў прынцыпе, адрэагавалі даволі дзіўна для мяне. Яны сказалі, што ты гаварыш як дзяржаўнае радыё. То бок тады яшчэ мова на хвасце, відаць, яшчэ вось этого савецкага ўспрымання прымалася вось так абывацельскі на ўзроўні чагосьці калгаснага, адсталага, каля дзяржаўнага, навязанага. І я бачу, што за гэты час, безумоўна, сітуацыя змянілася. То бок зараз беларуская мова сапраўды гэта мова супраціву, мова крэатыву, паўсядзённая мова шмат такіх людзей, шмат на каго паўплывала не толькі там падзеі ў 20-м годзе і украінская вайна, але ў прынцыпе досвед жыцця ў іншых краінах, паездкі ў іншыя краіны. Калі людзі ўбачылі, як гэта адбываецца ў іншых і што гэта цалкам нармальна. Таму гэты працэс ідзе. Я трошкі пажыўшы ў Эстоніі, думаю, што гэта, магчыма, адна з мадэляў для Беларусі у сэнсе паступовага, вельмі паступовага адыходу ад рускай мовы, не траўматычнага, таму што сітуацыя, безумоўна, запущеная. І рэзкія рухі сапраўды могуць не даць плёну. Ну і натуральна, што самы лёгкі і просты спосаб – гэта стварэнне якаснага контенту. Колькі мы не спрабавалі размаўляць там, не ведаю, з Максам Каржом якім-небудзь, ці там Молчат Дома, ці ЛСП, ці яшчэ нейкімі зоркамі, які маюць доступ да мільённых аўдыторый, нечага не хапае. Вось не хапае, вот як я вышэй казаў, вось гэтай сілы волі, я не ведаю, какой-то волевога рашэння сябе, ці гэта боязь падацца як бы не тым, я не ведаю. То есть ёсць такі пункцік у беларусаў, некаторых, конечно. Калі лягчэй там угаварыць, я вот 18 год займаўся тым, што угаварываў беларусаў і не толькі беларусаў спяваць па-беларуску. Был такі праект Тузін-Гітоў, калі хто не ведае, адзін з самых папулярных сайтаў беларускага інтэрнэту нулявых. І мне было лягчэй угаварыць, не ведаю, Андрэя Макаревіча, Мумітроль, Воплі Відаплясова, Здобшы Здуб, Александра Рыбака, Алену Свиридову, Сергея Жадана, не ведаю, масу людзей, не беларусаў,
заспяваць па-беларуску, каб паказаць прыгажосць мовы, каб паказаць імідж краіны суседняй ці сяброўскай для іх, чым вось некаторых нашых зорак. Это парадокс, і я пакуль не знайшоў на яго адказу. Калі нехта ведае адказ, то скажыце мне, калі ласка, таму што я блукаю ў гэтым пошуку ўжо 20 гадоў. Таму, безумоўна, стварэнне усяго цыкла таго, што ёсць фонам жыцця ў іншых краінаў, у літоўцаў, палякаў тых жа, то бок, які нараджаюцца і ідуць в польскамоўны садок, глядзяць польскамоўныя мультики, то есть это нормально, размаўляюць з польскамоўнымі сябрамі, то ў нас гэта заўжды праблема. І таму тыя прадукты, тыя нейкія дзеянні, які павінны ствараць гэты фонд жыцця, мультики, падручнікі, не ведаю, маляванкі, коміксы, абсалютна розныя матэрыялы для падлеткаў, абсалютна мала ўсяго там, і для дарослых там таксама. Чым больш гэтага мы створым, тым больш гэта паўплывае далей, тым больш магчымасці будзе скарыстацца гэта наступным пакаленнем. Ну і спадзяюся, мы будзем сведкамі гэтаму таксама. Мы говорим зараз, дякую, мы говорим зараз все-таки про то, чтобы дети, молодь мели такий контент, который, як ви сказали, зробить білоруську мову сексі. І ось гэтых людей тоді не треба буде, так сказати, силой, потім неким примусом переводить на білоруську мову. Наталья. Я думаю, что тут еще один важный момент есть, как не повторяться. Белорусы, которые вымушенно выехали ў розныя краіны свету і зараз хоцькі-няхоцькі засвойваюць мовы тых краінаў, у якіх апынуліся, гэта ў пэўным сэнсе адкрые іх на вывучэнне моваў у прынцыпе і крыху зменіць такое, можа, рускацэнтрычнае ўспрыняцце свету, паколькі у лінгвістаў ёсць такое даволі банальнае, ўжо зацёртае выказванне, што існуе моўная карціна свету, так вось у большасці беларусаў гэта руская моўная карціна свету, і гэтая маналітнасць зараз пахіснецца, у кагосьці далучыцца літоўская карціна свету, некага польская і іншыя. І я, дарэчы, была таксама яшчэ сведкай тых светлых 90-х, калі менавіта апынаючыся за мяжой, беларусы разумелі, што яны беларусы, і каб гэта даказаць, яны звярталіся да беларускай мовы. І гэта былі літаратары, перакладчыкі, тое пакаленне, якое з тых часоў вырасла, можна сказаць, у класікаў. Другі такі момант, на які я звярнула ўвагу ў гэтым відэа, што пра ідэнтычнасць ужо ўсе напісалі, чытайце Купалу, Коласа і Францішка Богушевіча. На жаль, гэтыя аўтары, ды і мова іхная, ужо у пэўным сэнсе страцілі актуальнасць. Пра тыя самыя рэчы мы мусім расказаць сучаснай мовай, сучасным маладым людзям. І зрабіць гэта можна, і зрабіць гэта трэба. Але для гэтага ў першую чаргу патрэбна свая тэрыторыя, свая зямля. Такія рэчы адбываюцца толькі з падтрымкай на дзяржаўным узроўні. Таму што, у прынцыпе, беларуская мова нідзе больш, як у Беларусі, не патрэбна. Дзякуй. Дзякуй. Калі ласка. Я не згодна. Не абавязкова мець сваю краіну, і беларуская мова патрэбная не толькі так. Ці рэальна зрабіць агульную беларусізацыю, я не ведаю, як гэта можна ведаць. Але ж вельмі карціць паспрабаваць, правда? Таму мы гэта ўсе і робім.
агулам нескладана прасачыць і на беларускім вопыце, і на вопыце іншых краінаў мясцовасцю, што калі ёсць дамінантная мова і калі ёсць мова, у якую гэта дамінантная мова прыгнятае, то гэтыя адносіны кіруюцца прэстыжам, кіруюцца статусам. І вось пра тое, што абмяркоўвалі аб рабленні мовы сэксе, так? Але я хацела звярнуць увагу на каментар, які быў тут на экране, аб тым, што у стылі, ну гэта ж проста мова. Ці як там было напісана, это же просто язык. Гэта ж не так. Беларуская мова для нас ёсць нейкім камплектам каштоўнасцю, нейкім камплектам вартасцю. Гэта знак таго, што мы не паддаліся нейкім уплывам, што мы выбралі сябе, што мы выбралі сваё. І мне здаецца, што варта таксама і гэта прагаворваць, што гэта ніколі не была проста мова і ніколі не ёсць проста мова. Это не проста інструмент, у яго ёсць цалкам вялізны фон, за які мы ўласна і змагаемся. Дзякую. Ганна, калі ласка. Ну, амаль нечага дадаць, але ж хацелось паказаць, што так, Беларусь білінгвальная краіна, і опять-таки нам не трэба гэтага саромецца. Але ж Лукашенко забараняе беларускую мову, а наша любімая гульня – гэта рабіць усё, каб пазліць Лукашенко. Таму я шчыра мяркую і ведаю, што беларуская мова будзе жыць, людзі будуць на ёй гаварыць, пісаць, тварыць і так далей, таму што калі нешта забараняюць, мы ідём у супраціў рэжыму, і гэта вельмі крута і класна, і ўсё будзе добра. Дзякую. Дзякую усім панелістам. А цяпер, шановне спадарства, я прашу вас задаваць пытанні, але давайте зробім так, што вы задаеце пытанне, але паспрабуйце, калі ласка, ну, вядома, што не задаваць яго 5 хвілін, па-першае, а па-другое, можа кіруйце да канкрэтнага панеліста ці двух панелістаў. Так, чтобы все по чарзе зноў не адказвалі, бо это крыху так нудновато. Альбо кажыце, вот, не адказвайце слева направо, а справа налево. Ну, что-нибудь такое придумайте. Добра, чтобы веселей было. Калі ласка, что там? Ну, ladies first. Так, зараз дзяўчынка прынясе мікрафон. А вядучы таксама можа пытанне задаць потым? Конкретному человеку. Можно ж? Ну, пэўна. Не теперь, поздней. Ну, маешь такое право? Ну, добре. Абсолютно. Добре. Ну, як? Так, у меня такое пытанне адносна того, что тут як бы на видео павінна было быть, но мы не зусім зразумелі, потому что с якостью была некая проблема. Идентичность, я вас все-таки вяртаю до темы. Идентичность. Пробачьте за мой опять этот академизм вечный. Но теория идентичности уключае у себя отказ не только на пытание относно того, кто мы, но и таксама, як отказывают на это пытание тыя, кто вакол нас. Я маю на увазе не беларусаў, якія себе отказывают на это пытание, кто мы, а я маю на увазе наших суседзей, міжнародную супольнасць і гэтак далей. І вось у гэтым сэнсе, напрыклад, калі беларусы сталі вельмі цвёрда настойваць на том, што гэта Беларусь, а не Беларусія, і зараз я размаўляла з адным маладым чалавекам і настойвала на том, каб па-ангельску гаварілі не белараша, не беларашанс, не вайс Русланд, а нават дакладна беларусіянс, так? І вось аб этом таксама пытанне, таму што насамрэч, калі мы зараз, у нас праблема такая з ідэнтычнасцю, яна не толькі унутраняя праблема, я маю на увазе ідэнтыфікаванне, но ідэнтыфікаванне вакол нас
Потому что зараз у нас вельми складанае становішча і ў тым ліку ў міжнародным сэнсе і ў знешняй палітыкі, калі мы зараз не только мы там адносна дэмакратычных сіл наконт суб'ектнасці пытання, но і нават у таго самого режиму і Беларусі як государства і як тэрыторыі таксама. І вось на гэта пытанне, якія у вас будзе адказы? Дзякуй. Ва ўсіх, так? Ну, я таксама адресую его упершыню Геннадзію Каршунову. Добра, дзякуй. Пытанне цікавае, але мне падаецца, што адказ на яго плюс-мінус як бы відавочны, прынамсі дэмакратычныя сілы яго прасоўваюць. І на ўзроўні вось намінацыі таксама, да? Таму што калі хтосьці піша «Беларусе», это зразумела, што вось гэта туды, гэта рэжымныя рэчы. Да? У ангельскай, дарэчы, даўно афіцыйна Беларусі няма. Калі паглядзець, яно некаторымі яшчэ ўжываецца, але на ўзроўні слоўнікаў я баюся памыліцца, але, па-мойму, гадоў, можа, 10, можа, болей. Ёсць. То есть на афіцыйным узроўні в ангельскамоўных краінах па-ранейшаму беларашанцы. Самы, напэўна, два прыклады вядомых, магчыма, хтосьці ведае яшчэ і згадае, гэта ў Швецыі і ў Даніі атрымалася дасягнуць напісання Беларусь. У астатніх сітуацыях ёсць вялікая праблема. Ну, это даволі дзіўна, таму што ў онлайн-слоўніках не беларашанс, а беларусянс. Але в афіцыйных дзяржаўных дакументах застаецца. І гэта адносіць нас адразу вось туды. Зразумела, ёсць такая тэма, але вось на тых мерапрыемствах, дзе даводзілася прыняць удзел, фактычна амаль кожны беларускі выступоўца выпраўляе тых, хто кажа беларашанс. Ну і не трэба саромецца гэта рабіць, таму што... Зразумела. Гэта перадусім залежыць ад нас, ад беларусаў. Хто ж будзе за нас, так сказать, папраўляць делікатна, правда, культурна, але папраўляць настойліва. Бо я думаю, што нікому, акрамя нас, не залежыць на гэтым. І гэта бачна, і дзяржаве гэта не было трэба. Усе 30 гадоў таму было абсалютна цалкам зразумела, які вобраз Беларусі, наколькі ён цікавы рэжыму. Ён не цікавы. Я, калі можна, яшчэ дадам наконт таго, як нас бачаць іншыя. У той жа Польшчы, а менавіта ў Любліне, прафесар-паланіст светлай памяці Ежы Бартмінскі на пачатку 90-х рабіў такое апытанне наконт стэрэатыпаў суседзяў, усіх польскіх суседзяў. Дык вось стэрэатып украінца быў, стэрэатып рускага быў, немца, літоўца, стэрэатыпа беларуса не было. То бок тыя, хто адказвалі на анкету, в прынцыпе, не маглі на яе адказаць, што яны уяўляюць, калі ім кажуць беларус. І калтуна не было ў валасах? Калтуна ў валасах таксама не было? Нічога не было. Вот белая плям. Потым, праз нейкі час, першае месца ва ўсіх апытанках заняў Лукашенко. І колькі б мы не рабілі розных культурных мерапрыемстваў, звязаных з тэатральнымі фестывалямі, літаратурнымі сустрэчамі, першае пытанне, якое задавалі нам гледачы, было звязана з Лукашенком, так ці інакш. Ну, не дзіўна гэта. Вось сфарміраваўся такі стэрэатып. І цяпер мы назіраем наступную змену. Калі ўсё-ткі пратэсты 20-го года дзесьці прабіліся, і тыя ж палякі на тым жа кніжным рынку ў Польшчы, напэўна, з'явілася самая першая кніжка пра беларускія пратэсты у пагоні за вольнасцю Казіміжа Вайціцкага, дзе адсочваліся тыя падзеі проста у рэальным часе і мантаваліся ў кнігу. Дякую, яшчэ зараз, Сергій, ти хотів нешта додати, да? Я тільки одну репліку, бо
ведаемся, што ты займаешься музыкай, і такі усплыла адна пра стэрэатыпы. Была вельмі смешная сітуацыя, ехаў у цягніку з Кракава, бадай што, і чалавек быў з Аўстраліі у цягніку. І ён пачаў пытацца, што where you from? Ну, я кажу, што жыву ў Польшчы, I'm from Беларусь. А он, Беларусь, молчат дома. А я думаю, вось гэта стэрэатып, што дома молчат. Потым дашло, што гэта гурт, оказывается, ёсць такі. Боже, Они на Белсат Music Live двойчы былі. Так, але потым сына запытаўся, он кажа, у вас же на Белсат ёсць, это ж было. Я просто крыху іншую музыку слухаю, але што беларусы молчат дома. Так, Сергей, дадавай і адразу пытанне. Да, парадокс, што самы папулярны ў свеце рускамоўны гурт, гэта гурт з Беларусі. Это таксама сітуацыя, якую мы заслужылі пакуль што, і сведчанне таго, што высілкаў мы прыкладаем крайне мала. Я хацеў дадаць яшчэ наконт таго, як мы выглядаем і што з гэтым рабіць. У нас ёсць такая кампанія Art Born Беларусь, она завецца, па тегу можна знайсці. Мне здаецца, што это павінна быць праграма такого нацыянальнага маштабу з максімальным уключэннем усіх людзей, які зацікаўлены ў тым, каб Беларусь хоць неяк успрымалі не так, як сказала спадарня Наталя, а як еўрапейскую нацыю з добрай гісторыяй, якая дала свету вельмі шмат знакамітых людзей. Дык вось, гэта кампанія прысвечана рэвізіі беларускіх культурных артефактаў у сусветных музеях. Мы распрацавалі ўжо аргументацыю і шаблоны лістоў для розных музеяў, пляцовак онлайн, офлайн з просьбай дадаваць месца нараджэння, таму што, як правіла, сусветна вядомыя мастакі, там Хаім Суцін, Марк Шагал, напэўна, самыя такі, Надзея Ліже, самыя такія прыклады, вельмі часта пазначаюцца, што яны народжаны альбо в Рашы, альбо в Літве, альбо яшчэ недзе, но толькі не в Беларусі, хаця гэтыя месцы знаходзяцца на тэрыторыі сучаснай Беларусі. І вось ужо ёсць адзін прыклад, калі наведнік музея ў Нью-Йорку скарыстаўся нашым шаблонам, напісаў за ўвагу гасцявую кнігу і надпіс на карціне Хаіма Суціна змянілі з Рашы на Беларусь. І мне здаецца, што трэба звяртаць увагу па месцы жыхарства. Тут ужо на першай панелі пра гэта казалі, што хто як не беларусы могуць змяніць стаўленне да беларусаў у тых краінах, у якіх яны жывуць, акрамя Беларусі. Таму таксама звяртаю на гэта ўвагу, каму цікава, можаце падысці да мяне, я магу хутка знайсці гэтыя шаблоны па розных гарадах, музеях. Дзякуй, важная праца. Падаецца, можа, што она не надта такая відавочная, хутка дае вынікі, але важная праца. Зараз, секундачку, панелісты, калі ласка, бо доўга чакаю. Вітаю, у меня пытанне да спікераў, магчыма, да мадэратара, тут не важна, такое трошки специфичное. Чаму пытанне, какая разница, на каком языке говорить, гучыць выключна па-расейску? Дзякуй. Гэта рытарычнае пытанне, і не думаю, што на яго патрэбны нейкі адказ. Сустрэчнае пытанне, чаму часто говорят, что надо беречь наш родной белорусский язык. Так, а можно отказать на пытанне? Пробачьте, это ведущий подключается. Можно? Давайте. Я откажу на пытанне, потому что у этой фразе по-российску, какая разница, на каком языке говорить, заключена вина, комплекс вины, потому что я белорус, и я прошу вас, подтримайте меня, пошкодуйте меня. Какая вам разница, на каком я языке говорю? Ведь я ваш белорус. Ну, пошкодуйте меня. І ось тут ми вертаємося до спадара Сергія Будкіна, який каже, так як по Мамардашвілі, чоловік – це намагання. Бути чоловіком – це намагання нейке. І коли ми хочемо бути белорусом, так само це намагання. І коли я це намагання не прикладаю, я кажу, яка вам разниця? Ми зараз стендап тут зробимо, бо це відказ на питання, тому на білоруській мові такого питання не гучить. Одна моя польская коллега, которая 15-16 годов с нами разом працавала, на пытанне, чему она не выучила белорусскую мову дагэтуль, она каже, я сапраўды хотела, але белорусы, каже, настолько культурные люди, что калі я прошу их говорить со мной по-беларуску, яны пераходзяць адразу на мову свайго суразмоўцы. Можа, у гэтым адказ таксама. Так, хто у нас зноў, хто даўжэй? Ladies first.
Дзякуй вялікі. Дзякуй за вельмі цікавую дыскусію. Я у сваёй прамове ў панелі першай таксама казала, што гэта адзін з прыярытэтаў, таксама будзе і для каардынацыйнай рады, у якой зараз фармуюцца камісіі, і таксама камісія будзе і па культуры. Вельмі важнае пытанне вось нашай самаідэнтычнасці, захавання нашай спадчыны. Таму у мяне такое пытанне. Можа, у вас ёсць візія, што рабіць з такой праблемай? Я працую зараз, вы ведаеце, што вельмі шмат у нас блогераў у каардынацыйнай радзе, з якімі я працую, вельмі паважаю і вялікі дзякуй за тое, што яны робяць. Але вось я не пагаджуся з выступоўцам, гаспадаром Сергеем Будкіным. Вы кажаце, што адказ, што мы не хочам выступаць па-беларускі, таму што не ведаем чаму. Але я часта чую адказ такі: у нас будзе мала праглядаў. Насамрэч такая праблема ёсць, і мы павінны да яе звярнуцца. То маё пытанне такое, можа нават і да зала, і да вас, дасведчаных экспертаў, якія даўно працуюць з гэтым. Ведаеце, зараз ідзе вайна наратываў, і мы павінны свой наратыў, свой парадак дня таксама трансляваць у Беларусь. І вось ёсць гэтая праблема, калі ў нас ёсць рускамоўныя наши гледачы, наша аўдыторыя, якія насамрэч адданыя, хочуць таксама пазітыўных пераменаў, але яны дагэтуль не размаўляюць па-беларуску альбо проста не глядзяць ролікі на беларускай мове. Вось што з гэтым рабіць, як нам зрабіць і чым каардынацыйная рада можа дапамагчы ў тым ліку, каб зрабіць беларускую мову насамрэч сексі, такой патрабаванай, і каб вось мы не гублялі гэты вялікі кавалак аўдыторыі. Дзякуй. Наколькі я ведаю, праблема з тым, што, допустим, на Ютубе там просто, як там слово выпало у меня з галавы, беларуская мова не... Алгарытмы. Алгарытм, так, вот менавіта, і таму нават мы называем на двух мовах. Але, калі ласка, хто бы хацеў, каму это пытанне? Усім ці давайте... Хто трымае мікрафон? Ёсць просты адказ, кароткі вельмі. Рабіць трэба найперш якасна і добра, калі па-беларуску. То бок не павінна быць телега наперадзе коня, так? То бок, калі прадукт будзе якасны, яго будуць глядзець. Беларуская аўдыторыя, у тым ліку рускамоўная, яго будзе глядзець і нават не звяртаць увагу на тое, па-беларуску ці па-руску. Вось гэтым праблема. Гэта па-першае, па-другое, зачараванае кола ў тым, што ў нас няма прагляду, значыць, не будзе прагляду, таму мы не будзем рабіць. Значыць, што беларуская мова ніколі не ўвойдзе ў алгарытмы Ютуба, Ютуб яе не будзе прызнаваць і, адпаведна, паказваць іншыя ролікі. Таму што калі ты входзіш паглядзець рускамоўны беларускі ролік, то наступны ролік хутчэй за ўсё будзе з рускага інтэрнэту. Таму гэту сітуацыю трэба прыняць як таксама працэс і прайсці праз яго. І якасць перадусім. Я думаю, што беларусы не раз засведчылі, што яны здольныя ствараць якасны контент. На жаль, гэты якасны контент ствараецца для іншых. Паглядзіце, якая куча прафесіяналаў там у сферы радыё, таго ж тэлебачання працуе ў краіне з Беларусі. Паглядзіце, хто ўзначальвае музычныя чарты. Это заўжды беларусы там на першых ролях. І гэтак далей. То бок проста трэба накіраваць трошачкі на сябе, мне здаецца, увагу, і тады мы пройдзем гэты шлях далей. Мне здаецца, калі можна дадаем, мне здаецца, што гэтым блогерам у першую чаргу не хапае курсаў беларускай мовы, дзе іх бы проста навучылі і паказалі, што беларуская мова можа гучаць і можа не акцэнтаваць на сабе увагі. Разумееце, я зараз звярнуся да асабістага досведу, што не вельмі люблю ў публічных выступах, але калісьці мы яшчэ в школе вырашылі правесці адну вечарыну па-беларуску. Вечарына, тэматыка была вясна. І настаўнікі беларускай мовы адразу падхапілі: «Ой, так, давайте я вось прынесу народныя строі, там скрыпачкі, лапці, вот раскажам пра беларускую». І мы адразу сказалі: «Не, мы просто раскажам пра тое, як мы, вось школьнікі, чым мы жывем, і раскажам гэта па-беларуску». І мы гэта зрабілі.
И потом наши школьники, которые многие просто не ведали белорусской мовы, адарванные от яе у некалькіх пакаленнях, яны падыходзілі до нас и казалі: слухайте, мы нават не зразумелі, что гэта было по-беларуску. Гэта было про нас, и нам было так цікава, что про мову мы просто не думали. Добрый день. Дякую паналістам за гэты спіч. У меня вот такое пытанне. Я не размаўляю со своими сябрамі по-беларуску, потому что мои сябры просто переходят на расійскую, потому что им так лепей удобнее. Так? И вось мы, тому что яны не лічаць, что беларуская мова гэта секси. Но калі сумленные люди рок тому где-то зрабілі кампанію, чтобы продвинуть беларускую мову, яны гэта сделали так цудоўна, и шмат людей стали говорить на беларускай мове. И мое пытанне такое. Мы говорим про Макса Коржа, мы говорим про идентичность, про белораша, но я перейду на российскую. Но как бы, а кто будет делать, да? Вот давайте, там, Координационная рада это будет делать, или Фонд культурной солидарности, да? Кто? Давайте договоримся, что мы будем делать, какие у нас шаги, да? Давайте попросим Лену Живоглот, и мы сделаем опять такую кампанию. Давайте мы как бы, ну, будем что-то делать, а не просто разговаривать про нашу идентичность. Ну так, сначала было слово. Дякую. Питання не про мову. Пасля 2020 года Лукашенко сам зацікавіўся стварэннем сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці, якая, на маім меркаванні, будуецца на трох кітах. То есть, па-першае, гэта што беларуская ідэнтычнасць ідзе ад БССР, па-другое, што Рэспубліку Беларусь стварыў Лукашенко, і трэцяе, гэта так званы наратыў об геноциде белорусского народа. Про тое, что коллективный захад пришел и под бело-червоно-белыми стягами учинил белорусам геноцид. И у меня вот такое питание, на якое я сам не ведаю отказа. Ці потребен нам контрнаратыў усего этого трызнення, ці просто мы повинны различивать на то, что гістарычная правда, гістарычная навука сама знойдзе свой шлях до людей. Можно я, мое любимое питание. Гістарычны наратыў — это такая файная тема, потому что справа ў тым, што мы яго увесь час ствараем, мы яго можам пераствараць, і гэта тое, чаго вось беларусам у Літве, мне здаецца, гэта неабходна востра. Потому что мы цяпер спасылаемся на беларускі наратыў, створаны ў 90-х годах, незалежны, ну, наратыў, ВКЛ, так далей. Тады ён быў карысны, цяпер ён не карысны. І варта трошечку папрацаваць над стварэннем такога наратыву, які не будзе нам, прынамсі, рабіць канфлікту з суседзямі на пустым месцы. І навучыўшыся на гэтым, тады цудоўна было бы, канешне, зрабіць свой канкурэнтны наратыў, ён абсалютна неабходны. І ён транслюецца проста ва ўсёй культурнай прадукцыі. І, канешне, мы абавязкова мусім гэта рабіць. Мне здаецца, што гэта адна з самых важных задачаў для культурнага поля, для людзей, якія гэтым займаюцца. Дзякую за пытанне. Добре, дякую, колеги. Я ще одно, бо у нас не так уже шмат часу застається, але ми обіцяли по черзі зали і питання, які досилають тут от люди, наші глядачі. На попередней панели было довольно такое, ну, забавное питание. Дык что там спадарства, калі усе перайшлі на беларускую мову, так вы на лацінку перайдзеце, чтоб зноў нечым адрознівацца, пасмяяўся. Але не пра гэта, бо тут шмат ёсць пытанняў пра, так сказать, калі іх аб'яднаць, то пра солидный белорусский национальный университет. Мы можем, конечно, там мець прэтэнзіі, да, што вось, маўляў, мова мала распаўсюджана, это мала папулярная сярод моладзі, але
За гэтым стаяць таксама практычныя справы, праўда? Ну што ж, вучыцца па-беларуску столькі гадоў, калі няма ніводнай вышэйшай навучальнай установы, куды можна паступіць. Дык і праўда, калі ў Беларусі гэта немагчыма, дык я бачу, тут спадар Александр ёсць, які гэтымі справамі займаецца шчыльна, але вось справа сапраўды сур'ёзнай беларускамоўнай навучальнай установы. Слухайце, у нас столькі кадраў ёсць, і вось людзі таксама пра гэта пішуць, столькі цудоўных выкладчыкаў, як калісьці хаця б там у ліцэі, праўда, у беларускім, у Менску. Столькі ёсць файных кадраў, і калі б такі універсітэт паўстаў, і адукацыя ў ім была вельмі прэстыжнай, я думаю, таксама это ў пэўным сэнсе магло б заахвоціць і маладых людзей ведаць беларускую мову дзеля таго, хаця б каб паступіць у гэты універсітэт. Што вы на гэта? Хто ў нас галоўны спец па універсітэтах? Но? Зноў? Зноў я? Ё-маё, ну давайте. Насамрэч, мне здаецца, што беларуская адукацыя на сённяшні дзень таксама даволі праблематычная, таму што моладзь глядзіць на ўсё прагматычна. Дзе ён, беларускамоўны эканаміст, знойдзе сёння працу? Выпускнік вышэйшай, навучальнай, хай сабе эканамічнай установы. Няма яму працы. Беларускамоўнаму спецыялісту ў якой-кольвек сферы. Тым больш, калі мы створым гэты універсітэт дзесьці па-за межамі. Але стварэнне такой базы кшталту акадэміі, дзе развіваецца навука, гэта асобнае пытанне, і гэтым, канешне, трэба займацца. Добра, цяпер зноў заля, давайте. Вось вы там трымалі, падмозаль, вы трымалі вельмі доўга руку. Аж стамілася. Дзякуй. Шановне спадарства, вы гаварылі, вось Сергей больш за ўсіх гаварыў, трэба проста рабіць якасны контент, проста рабіць добра, проста рабіць. Вось хачу ад кожнага з вас і ад Сергея асабіста, каб вы назвалі той самы, мабыць, проста зроблены, мабыць, якасна зроблены, але прыкладывалі да гэтага, як будзе, намаганне. Той, які сексі, той, які па-беларуску, той, які не вельмі стары, не зроблены ў 2006 годзе. Вось, калі ласка, той, які сексі, гэта могуць быць музыкі, як Нізкіс, гэта можа быць Каця Ваданосава, якая размаўляе па-беларуску так сексі, што хочацца за ёй паўтараць. Гэта можа быць кінакіпа, пра якую пісалі ў гэтым чаце. Кінакіпа — гэта блокбастеры, серыялы і кіно па-беларуску. Вось калі гэта, калі я «Анатомію Грэя» или «Секс у большом», як там, у вялікім месцы, змагу паглядзець, вось гэта таксама секс, і гэта падкасты. Калі ласка, за вас кожнага, і хто глядзіць нас у стрэме, напішыце зараз у абмеркаваннях, які контент беларускі ўжо сексі. Калі гэта будзе яшчэ і для моладзі, за якую мы так клапоцімся, то зусім добра. У нас у небяспечны бок паварочваецца дыскусія. О, так. Дык я разумею, это бліц такі, так? Чтоб кожны назваў, што найбольш, зноў жа, прабачце, сексі, так, было зроблена з апошнім часам. Ну, я адказ ведаю, гэта... І якасна. Праўда, ну, якасна, я ведаю, это палескамоўная кніжка Оньде, аднаго пэўна аўтара. А вы? Ну, я хочу сказаць, што Цэнтр новых ідэй свае справаздачы робіць на беларускай мове і на англійскай мове. І сексі. І сексі. Там не ўсё, праўда, аптымістычна, але робім. Я магу гэты спіс доўжыць, але праблема ў тым, што мы зараз знаходзімся ў гэтым моманце, і нам цяжка пакуль убачыць усю карціну, і таму гэта будзе заўважна і больш відавочна трошкі пазней. Але з такого, што вось так на раз, два, тры прыходзіць, серыял «Працэсы» Белсата, безумоўна, высокай якасці, першы, фактычна, ну я баюся слова першы, просто беларускі серыял, які, в прынцыпе, варты з'яўлення на Netflix ці на HBO. Гэта гурт «Нюрнберг», калі хто не чуў. Музыка спецыфічная, она з той же плыні, што і гурт «Молчат дома», але выключна беларускамоўны прадукт. Гэта сам папулярны гурт у свеце, які спявае па-беларуску і мае гастролі
у Мексіцы, там, не ведаю, Португаліі, ва ўсіх краінах Европы і заваёўвае свет надалей. Яны жывуць па-ранейшаму у Мінску. Гэта, безумоўна, як падзея опера Мікалая Халезіна «Дзікае паляванне», дзе граюць украінскія акторы пераважным чынам, але гэта беларускі матэрыял і спяваюць яны на беларускай мове, і вельмі хацелася, каб яго ўбачылі больш людзей, таму што прэм'ера была толькі ў Лондоне, магчыма, будзе ў Варшаве. Гэта, безумоўна, кнігі Альгерда Бахарэвіча, якія перакладаюцца і захапляюць таксама новыя рынкі, новых чытачоў у розных краінах, і таксама пакрысе будуюць вось гэты новы вобраз Беларусі, беларуса. Чаго не скажу пра Святлану Алексеевич, хаця гэта наш бренд таксама, але гэта трошачкі іншая гісторыя. І я бы мог працягваць. Паэзія Вальжыны Морт, напрыклад. То бок, я бы, сходу, можа быць, нават топ-100 склаў, таму што я вельмі блізка к тэме. І к таму в этом топ-100 будзе 20-30 прадуктаў з Беларусі, пра якія мы пакуль не можам сказаць. Таму, я думаю, на адлегласці трошкі далей это будзе больш бачна. Чарговасць давайте зменім. Ганна і Паўліна. Давайте вы спачатку. Бо тут хто ў цэнтры сядзіць, той найбольш гаворыць. Слухайте, адказ закладзены ў самым пытанні. Падкаст «Гісторыя беларускага сексу». Яшчэ раз? Ёсць падкаст «Гісторыя беларускага сексу», калі ласка, па-беларуску якасна і сапраўды цікава. А чаму вы так прямо ў мне ў вочы глядзіце і пра гэта кажаце? Это ж не ад мяне было пытанне. Я назову спевачку Русю, проект «Шума». Таксама Микита Мелказёров, билингвальны проект, але ж он там нормально фігачыць по-беларуску. І нельга не ўзгадаць Маляванача, вельмі добры проект і вельмі якасны. Так, яшчэ у нас... у вас пытанне ёсць, давайте... я тут упаду. Ценнага... Страціць краіна. Дякую. Шановні спікери, як слушно було зазначено, адраджэнне беларускай мовы і светапогляду немагчыма без асэнсаванай дзяржаўнай палітыкі. І ці лічыце вы, згодна з гэтым, замацаванне ў новай канстытуцыі новай Беларусі адзінай, прынцыпова адзінай дзяржаўнай мовы менавіта беларускай? Дякую. Так. Ёсць яшчэ? Все, адказаў. А зачем не дрэнна мець расійскую мову, але беларускую расійскую мову? Цяпер беларусы карыстаюцца сваім стандартам расійскай мовы. Давайте просто яго дапрацуем, і гэта будзе зусім іншая рэч, чым расійская мова, як бы у украінцаў не дайце схлусіць, такое ёсць. Гэты праект распрацоўваўся, чаму бы не? Я думаю, што дзяржаўнай павінна быць адна мова, беларуская. Але ў рускай мовы можа быць статус такой мовы дапаможнай. І такая сітуацыя ёсць у розных краінах, дзе мова тытульнай нацыі, яна адзіная дзяржаўная, а пэўныя мовы рэгіянальныя маюць статус такой дапаможнай мовы, яна функцыянуе ў розных урадавых арганізацыях, цябе могуць абслужыць на гэтай мове ў банках, на пошце і гэтак далей. Тут спадарства было пытанне, яно ўжо знікла, што чаго вы зацыкліліся і круціцеся вакол мовы ўвесь час, што ідэнтычнасць трэба будаваць, неяк там было сказано, на больш салідным падмурку. А от дык пытанне, і праўда, чому вакол мовы круцімся збольшага? Ці гэта так ёсць, што нельга будаваць беларусам ідэнтычнасць, калі, так сказать, не дойдзем да ладу з мовай спачатку? Ці ўсё-такі можна нешта рабіць? Бо тут, ведаеце, класічны, да, такі, будучы адвакатам д'ябла. Ну вот в Австрии же вот по-немецки говорят, и ничего. Так як? Перадусім мова, ці все-таки можна нешта рабіць, так сказать, не зацикліваючыся на мове? Калі ласка. Вельмі слушнае пытанне, вялікі дзякую таму, хто яго задаў, таму што сапраўды мова гэта тое, што бачна,
перш за ўсё, да, гэта тое, па чым хутчэй за ўсё апазнаеш свайго. Але сапраўды тут думаць трэба шырэй і думаць не толькі пра моўныя сэнсы, не толькі пра стварэнне моўных моўнага контента. Я таксама час ад часу кідаў вокам на каменты, якія былі. Тут трэба глядзець шырэй. І тое, што было, напрыклад, пра культуру казалі, пра гісторыю казалі. Контент мусіць быць беларускім не толькі на беларускай мове, але і сэнсы, тыя ж самыя героі, персанажы, міфалагічныя персанажы, да, міфалагічныя, напрыклад, што для дзяцей можна рабіць, што для падлеткаў. Кантэкст, сэнсы, зместы мусіць быць не толькі на беларускай мове. І калі мы працуем на прасоўванні вобраза Беларусі, это не толькі ангельская мова. Это трэба рабіць і на польскай у Польшы, і на літоўскай у Літве. І сапраўды беларуская мова важнае пытанне. Але давайте на гэтым не засяроджвацца. Таму што гэта і пытанне гісторыі, і найноўшай гісторыі. Это і музыкальныя рэчы, і мастацкія рэчы. Таму сапраўды мова важна, але трэба глядзець яшчэ і шырэй, я б так сказаў. Сябры мае, у нас засталося літаральна 5 хвілін, думаю, яшчэ 2 пытаннічкі, але мы не можам эту дыскусію так скончыць без таго, каб даць слова на пытанне, рэпліку нашым падляшскім беларусам. Таму што гэта людзі. Тут прагучала што? Нельга зрабіць нічога ў этой справе, альбо мала што можна зрабіць, альбо можна зрабіць болей выключна з падтрымкай дзяржавы. От скажыце мне, якую падтрымку дзяржавы, я не знаю, БССР можа мелі якую, а вось якую падтрымку дзяржавы цяпер маюць беларусы на Падляшшы, которые захавалі мову, захавалі свае медыа, захавалі беларускасць сваю. Я памятаю адной з дыскусіяў, это не тому, что я там присутнічаў як журналіст, бо там разумнейшыя людзі выказваліся пра стандарт мовы. Это вечная наша, да, там вот Тарашкевіца, таксама далейшыя былі пытанні. А хтосьці ўстаў і кажа, слухайце, у меня ёсць прапанова, трэба узяць просто мову беластоцкай нівы, которая пратрымалася здзегоддзі, хай яна будзе стандартам. Но, прабач старэйшаму. Евген. Хотел прогнуться. Добрый день, Евген Вапа, Белосток. Хочу звярнуць увагу, што праблема таеснасці і захавання яе, гэта не ёсць справа 20-го года. Гэта ёсць справа тых, хто ўжо ў 19 стагоддзі быў змушаны ваяваць за Беларусь, бо прызнаваўся да гэта, хацеў ваяваць, быў цягам усёй гісторыі змагацца за Беларусь. І таму мне вельмі балюча і крыўдна, што мы самыя для сябе адрэзваем у сэнсе гістарычным, сацыялагічным, псіхалагічным усю нашу мінуўшчыну, на якой менавіта будавалася тое, што і сёння мы ёсць беларусамі, нягледзячы, дзе мы знайшліся. Я, як падляшук, знайшоўся ўжо ў кароне польскай у 1569 годзе, так? І тэарэтычна потым ніякіх і вось таму, калі я чую, што святкаваць нам акт Уніі Любельскай, то я крыху, як супольная наша, є такое ясна, але ў сэнсе, гэта ж інкарпарацыя была генеральна Падляшша у карону, а не акт вялікай супольнасці. Так што пра гісторыю то лепей хай гісторыкі гавораць, а не з маршу палітыкі спачатку. Таму, па-другое, вельмі важнай рэчай ёсць гляньма, калі пра тую таеснасць, то хто, чаму з'явіліся, калі з'яўлялася БНР, чаму з найдалейшых куткоў быццам бы тыя звычайныя мужыкі без усялякіх анімацыйных фільмаў, без нічого, без адукацыі, з'язджаліся ў Менск, каб удзельнічаць у з'ездзе Беларускай Народнай Рэспублікі.
bo idea polityczna ich jednała. I kiedy my będziemy rozpływać po wszystkich bokach, jak być sam gąszczyki, że gonimy się za 10 chwalami, a nie chcemy pójść tylko na chwali białoruskiej niezależności, to nasze dyskusje przez 10-20 lat będzie zminimalizowane i będziemy siedzieć w mniejszej sali i będziemy jeszcze lepiej siebie wiedzieć. Na szczęście, dziękuję Bogu, ja baczę ludzi, jakich baczył pierwszy dniu i z tego cieszę się. I czerwowa rzecz z tym związana z byciem, niebyciami. Moje baćki, sam narodzony u Białowieskiej Puszczy na Białowieży, na Miarzy, to mojemu dziedu 7 paszportów miał różnych dzierżaw, jakie mieniali się, a zawsze nie wyjeżdżał z jednego miejsca. I sprawa tajemności bycia jest sprawa twojego osobista передачи genetycznego kodu, pamięci, zachowania. I pamiętajmy, że przez usie 20-te lata, jak dalej, Białostoczyna była już przyznana jak radziecka i druga Polskiej Centralnej. Tu już od samego początku 20-tego roku nie było nijakiej białoruskiej szkoły. I jeszcze czerwowa rzecz. To wtedy, kiedy czego nie było, ja żył poza mierzami, czemu w 20-tych latach w okolicach Białowieskiej Puszczy narodził się duch białoruskich partyzanów, jakie zmagali się za BNR. Zwyczajny wioskowy ludzi. Pytają się, a czemu? Bez edukacji, bez usiacho. Bo duch Białorusa ich jednał i baczenie, że to jest niesprawiedliwość, kiedy wyniszczaje całe białoruskie. My znajdujemy się w Wilni. To tutaj, prawda, biła serca tego, że my dzisiaj możemy być, istnieć i mówić. I wszyscy nasi, tych, kto dumają po białorusku, tu odsiul wychodzi z tego goroda, z tego miejsca idea. I nam mianowita obowiązkowe ekskursji na mogiłkach tych, kto tu w Wilni powinien być. My wszyscy, kto przysutnych, kto jest w białoruskim politycznym ruchu, kiedy nie będzie robić miejsca pałomnictwa białoruskiego duchu, to niczego nie będzie, bo nie będziemy dawać samego przykładu, że trzeba szanować swoich herojów i trzeba szanować, brać z nich przykład. A kto w 20 roku stwarał w Ameryce, kto pierwszy pojechał białoruską migrację, diasporę? Pamiętajmy, a wtedy mieli problemy różne jeszcze, tak? Józef Waronka, drugi, kto? Ojcy zasnowalniki BNR-u. Jany mianowite rozjechawszy się po całej krajach, pojechawszy w migrację, stwarali to. Тому ja wielmi cieszę się, że my na Białostoczynie pakul uzbogaczajem się wzajemnie, że mają mianowita białoruską diasporu, jaka opinęła się u nas razem z białoruską mniejszością, jest szans, że my przeżyjemy. A później przykład. Idea stworzenia Centra Białoruskiej Kultury w Białymstoku my oficjalnie odkryto mówili u niezależnej Polski w 1989 roku. Mamy rok 2024, idea zrealizowała się nasza после 35 lat. Tak że to jest mianowita odkaz i to jest baczenie i wyklik, że kiedy tak lubią usie Rosjejców, i ruską, i kulturę, literaturę, to uzgadają słowa Толстого, żeby coś na Rusi zmienić, trzeba długo żyć. Tak że ja usiem tym, nam trzeba długo żyć, żeby zmagać się za swoje białoruskie sprawy. A to jest to niwa jest i wszystkie problemy jest finansowe, to tu my to wiemy. Nam najważniejsze jest pełne rzeczy. Nie będzie, kiedy nie będzie przestrzegania, переdawania, odklikania. My zaraz w tej sytuacji nie odklikajemy nowego. My prosto nie wiemy tego, co było. I tu się bieda. Z edukacji, jakiej my nie otrzymali. Ni pro doświad migracyjny, ni pro doświad życia diaspory. I temu z początku u tych krajach, gdzie znaleźli się, trzeba prosto wywuczyć, kto był tam raniej za nas z Białorusów i co oni robili, żeby tam u tych umowach z usim drugich zostawać dalej Białorusami. Kiedy to zrozumiemy, to u nas będzie tak samo, jak to my mówimy, taka naporystość, żeby zostać dalej i przekazać to następnym pokoleniom. Dziękuję. Dziękuję, Eugen. Но кто б мог, так сказать,
Я думаю, падсумаванне, так сказаць, але это бессэнсоўна пасля Яўгена, так што у нас скончыўся час, шаноўнае гаспадарства, і дзякуй за такую масавасць, і што ніхто не ўцёк пасля паўгадзінкі. Я так і думала, дзякуй вам таксама. Дзякуй панелістам, удзельнікам гэтай дыскусіі. Дзякуй вялікі. Ну і зараз перапыначак, невялікі перапыначак на каву, і ўжо нас чакае... Не, ну я все ж таки не скажу галоўнае дзейства, не. Ну, але нейкія сюрпрызы таксама.
Можна це буде не показувати? Мы вось дамовіліся зараз з Лідіяй, яна была спікеркай адной з панеляў, што калі гэты адказ вам не падабаецца, тады мы яго вам зробім выгляд, а мы ўсё у том же стрыме, таму не падабаецца, але гледачы нашыя ўсё гэтае запамінаюць. Было да вас пытанне, вы ссылаліся на такие слова, як сацыяльная дзяржава, сацыяльная дзяржава, і вы гаварылі пра лекі, пра адказнасць дзяржавы за здароўе людзей, і было такое удакладненне, што такое сацыяльна ориентованная держава, коли раскладывать ее по таким по маленьким кавалкам? Ну, ответ на этот вопрос, он как бы многосоставной, да, нету определения. Вот это вот относится к социальной державе, а это уже не социальная держава. Социальная ориентированность — это значит, что государство ориентируется в своих там ценностях, в своей политике на то, чтобы более-менее как бы уравнять, в неплохом смысле, а то у нас как бы плохие коннотации с этим словом, уравнять там уровень благосостояния своих граждан для того, чтобы люди, вне зависимости от того, я там дворник, я президент, я там, я не знаю, спортсмен великий или у меня инвалидность первой степени, да, я мог себе позволить какой-то вменяемый, адекватный, нормальный образ жизни, да, ни у кого нет ответа на вопрос, что такое вменяемый, но вот как-то так в общих чертах можно это обозначить. Почему я обращаюсь к этому слову? Потому что в нашей как бы пропаганде, в наших традиционно белорусских СМИ очень часто используют это слово, поэтому не обошло оно как бы и меня стороной. И я вижу четкий диссонанс между декларируемыми ценностями, которые существуют у нас. Мы заботимся о гражданах, мы там, я не знаю, бесплатно, лекарства качественные предоставляем. Когда у нас есть конкретное, вот прям можно пальцем показать на «вы врете», это не так. То есть вот что я имела в виду. Яшчэ было, ну гэта такое удакладненне, бо было пытанне, што маецца на ўвазе, мы ўсе разумеем, як гэта гаворыць прапаганда. Было яшчэ пытанне па поводу таго, як у розных краінах будуецца медычная сфера, і былі каментары, ну вось у Польшы, ці ў Літве, ці ў Партугаліі цябе хуткая дапамога не забярэ, калі ты паміраеш, цябе трэба у калейцы сядзець вельмі доўга. Мабыць, ёсць уже досвед такога, вось параўнаем, як гэта працуе і чаму на хуткай дапамозе, якая за табой прыедзе, калі ўсё дрэнна, вось на гэтым нейкі беларускі мір сышоўся. Я думаю, что здесь тоже большая роль играет вбросом, с которым мы сталкиваемся. То есть этот процесс еще и управляем на самом деле сверху, режиссируем. Несколько моментов хочется в этом плане вспомнить. В Беларуси действительно очень большая доступность медицинского работника. То есть в любой ситуации в 3 часа ночи, вспомнив, что у тебя 5 дней болит глаз, ты можешь вызвать скорую или на завтра участкового терапевта, и он придет к тебе домой, и как бы, ну, не могут тебе отказать в этой вот как бы потребности. И на этом играют очень много вот на этих эмоциях. По правде сказать, в Беларуси такой доступности медицинского работника к телу, наверное, нет нигде. И действительно, приезжая в другие страны, для многих там белорусов это является шоком, что нельзя там, я не знаю, взять просто так вызвать себе участкового терапевта домой. Есть еще один момент, когда люди попадают в эмиграцию. Ты хуже знаешь язык, ты не понимаешь, как в принципе устроена социальная структура государства, и даже если ты самый благополучный мигрант, который переехал, потому что ему дали там прекрасный контракт, я не знаю, с деньгами и соцпакетом, ты все равно испытываешь стресс, ты все равно не понимаешь, как здесь что работает. А если ты еще и вынужденный мигрант, у которого проблема там со страховкой, с работой, то это превращается просто в огромную боль, на которую очень легко сыграть. Это первый момент. Второй момент. Ни в одной стране мира здравоохранение не является той сферой, в которой все окей. Это одна из самых затратных денежно сфер, и там действительно много проблем. В любой стране очень много проблем со здравоохранением. Там в США, которая тратит больше всех в мире на душу населения денег, считается достижением, что только 10% сейчас людей не имеют страховки. Поэтому здесь есть, ну, как бы манипулятивная часть, а есть и правда. Действительно, сложности с тем, что даже, хорошо, теперь мы перейдем про граждан, например, страны, да, у которых не мигранты. Даже у граждан страны есть там проблемы с тем, чтобы там дождаться в очереди, попасть к
узкому специалисту, если мы говорим не по скорой, а по какому-то плановому вопросу, да, очереди действительно километровые, и это, да, это проблема, она есть. Мне не очень нравится сравнение, мне уже самой надоело сравнение белорусского здравоохранения и не белорусского, хотя, как правило, все идет не в пользу белорусского здравоохранения. Ну, просто уже сколько можно об этом говорить? Уже как бы давайте думать не о том, что, вот там у соседа жена красивше и яблоки краснее, а о том, как мы можем для себя что-то сделать, там, воспользовавшись чужим позитивным или, может, негативным опытом. Ну, я так разумею, што таксама пытанні дасылалі вашыя калегі, якія, мабыць, яшчэ не далучыліся да вашай арганізацыі. Вось скажыце, калі людзі эмігравалі ці пераехалі, ці знаходзяцца ў думках аб тым, там, з'язджаць з краіны ці заставацца, вось, мабыць, да вас неяк далучыцца ці проста перакансультавацца, што вось гэтая краіна добра прымае, гэтая краіна для артадонтаў, гэтая для артапедаў, ці, мабыць, па краіне ўнутры Беларусі можаце скантактаваць з нейкімі там центрамі? Вопрос, как жить, он очень сложный, у меня нет на него ответа, и в том числе нет ответа на вопрос, нужно ли эмигрировать. С самого начала мы декларируем, что мы бы не хотели, чтобы с Беларуси уезжали люди, да, но мы сами как бы уехали. Поэтому о чем тут можно говорить? Мы действительно организация, которая занимается помощью и адвокатированием интересов, в первую очередь, белорусских медработников, где бы они ни находились. Не могу сказать, что мы там закрываем все проблемы, все вопросы, на это не стоит надеяться. Но у нас, например, есть гайды по не по легализации, как получить ВНЖ, а именно как получить право на работу в разных странах. У нас есть комьюнити, с которым можно советоваться. И если вы как бы на распутье и пытаетесь ответить для себя на этот вопрос, то он действительно требует очень серьезного изучения. Если вы уже выбрали какую-то страну, ну, хороший совет, который точно пригодится всем, учите язык. Потому что без языка на хорошем уровне, там, на уровне C1, вы просто не сможете работать в стране врачом, где нужно общаться с пациентом. Вот. В принципе, вопросы там, экзаменов, получения права на профессию, они и одинаковые, и во многом отличаются в разных странах. Но, в принципе, если вы знаете язык, то все остальное возможно. То есть, как бы, долго, медленно, но возможно. І фінальне пытанне, яно набрало найбольшую колькасць падабаек, быў такі тэйк пра, мне падаецца, мабыць, гэта міністр здравааховы ці Лукашенко, пра тое, што зараз тыя, хто вучацца ў медзе на другім курсе, пойдуць у паліклініку і будуць працаваць там тэрапеўтамі і тэрапеўткамі. Першае, ці гэта праўда, ці гэта ўкід, другое, ці можа, вось, по сваёй адукацыі і ступені гэтай адукацыі другога курса чалавек з такім узроўнем пайсці ўжо лекаваць людзей, ці яны пойдуць на дапамогу нейкім тэрапеўтам? Я надеюсь, что это какая-то ошибка. Я такого не слышала. Мы очень как бы внимательно следим за белорусскими новостями в сфере здравоохранения. И то, что второкурсников отправят на передовую в поликлинике, я такого не слышала. Возможно, мабыць, там и был и пятый. Вот як ёсць, як прочитала, так и говорю. Возможно, это какая-то ошибка. Шестикурсников точно отправляют, и это плохо, потому что люди вместо того, чтобы учиться, они как бы закрывают с собой дырки там, где придется. Очень частое заполнение бумажек, и это абсолютно порочная практика. Вот. Про второкурсников не слышала. Если вы где-то это видели, покажите мне. Вот. Но в целом то, что происходит с белорусским образованием, то, как людей там на 5 лет подписывают контракты еще на входе в университет, это все порочная практика, и ни к чему хорошему она не приведет. То есть, если вам нужно человек закрыть ставку, то, ну, конечно, да, можно вообще паспорта отобрать, и отлично все будет, как бы у нас не будет даже открытых ставок. Вопрос в том, как будет жить при этом как бы белорус, там, медработник, не медработник, сколько лет мы будем жить, как мы будем болеть, будет ли у нас адекватная медицинская помощь в случае экстренных заболеваний, а в случае хронических, а что будет, если, например, там, я не знаю, у меня бабушка, которая нуждается в уходе, да, есть ли у меня помощь от, я не знаю, там, от общества, от государства в том, чтобы обеспечить уход этой бабушки, и не надо было думать, кому из родственников уходить с работы, чтобы оформлять уход, или где, как нам собрать денег на сиделку. Вот как бы эти вопросы очень важны. Дзякуй вялікі, дзякуй за адказ на пытанні. І вось асобна пра антифейкі. Вось мы ведаем, што калі ёсць спецыялістка, можна гэтае пытанне накіраваць, і вы скажаце, не было такога, не было. Дзякуй вялікі, дзякуй. Сябры, ну, не ведаю, калі вы глядзіце нас з раніцы, то, мабыць, і вы ўжо малька стаміліся, але
мы ўсё роўна працягваем. Я зараз прапаную вам зрабіць маленечкі перапынак, а я яшчэ пагляджу, якія пытанні вы даслалі, чаму ставіце падабайкі, і, мабыць, кагось яшчэ далучу да нашага эфіру. Добра, сустракаемся праз некалькі хвілін. Шановне господарство, я знайшла вам спадарню Розу, бо з раніцы ўжо ёсць 3 пытанні, якія вось ёй дасылаюць. Першае такое простае. Ёсць каментары, што вось гэтая колькасць структураў, якія зараз будуюць, ёсць кабінет, ёсць рада, ёсць офіс, ёсць яшчэ нейкія, якія сябе атаясамліваюць з дамсіламі, што ад гэтага толькі цяжэй. Таму што доўга прымаюцца рашэнні, доўга ўсе камунікуюць. Як на самой справе, ну, з кропкі зору паліталогіі, мабыць, либо вось выбудовы гэтай сістэмы, як яно працуе? Калі лепш, калі многа, ці лепш, калі нехта адзін прымае рашэнне? Лепш, калі кожная структура мае свой функцыянал і адрозніваецца адзін ад аднаго. Калі мы гаворым пра палітычныя сілы, палітычныя дэмакратычныя сілы, мы гаворым пра 3 актора, я маю на ўвазе офіс Ціхановскай, кабінет і коардынацыйную раду. І вось функцыянал у гэтых 3 суб'ектаў, ён павінен быць розны. Калі мы ўбачым гэты дакумент, пра который усе гавораць, тады мы і можам абмяркоўваць вось гэтае пытанне. Но, на мой погляд, координаційна рада, по-перше, повинна бути репрезентативним органом,
у адрозненні ад кабінета і офіса, які як бы функцыянал якіх такой выканаўчай улады, сімвалічнай улады. Ну, насамрэч, улады такой, нам як бы панятнай, зразумелай. А вось касаема датычна астатніх нейкіх актораў, ініцыятыў, тых арганізацый, гэта НГО, это сектор, якой як бы самаорганізуецца. Тут мы не павінны як бы навязывать нешта там, что вы не павінны быць, вас не павінна быць там. Ну, окей, байсол, белпол. Ну, так здарылася. У беларускай традыцыі ўсяго должно быць подвое. Ну, што ж тут зробіш? Ну, надо гэта ўспрымаць як беларускую ідэнтычнасць, некую раздвоенасць, так? Утяжеляе это ці не, што датычыцца дакументаў ці нейкіх рашэнняў. Так, я зразумела, гэта пытанне павінна быць меней бюрократызаваным. Я зразумела, чаму такія пытанні задаюцца, але ўсё ж такі, калі мы будзем будаваць краіну, гэта будзе яшчэ дольш. Потому что там будут реальные интересы, реальные ресурсы, реальная палітычная борьба. И зараз мы бачым такі эксперимент, и он не такі насамрэч як бы зацяглы. Ён дастаткова такі дынамічны, я б казала так. Но мне так, як бы, как это кажется, мне так падаецца, што беларусы ўсё ж такі не маюць вот гэтага прыклада парламенцкай культуры, і таму ім усё кажется, что такое вот падабаецца, не падабаецца, слишком долго, мы все на нервах, потому что мы маем некую надзею вяртання дадому, а все это затягивается. Но гэта не заўсёды залежыць ад дэмакратычных сіл. Я б казала зараз, што вельмі не шмат ад нас залежыць, вельмі шмат зараз залежыць ад знешнепалітычнай сітуацыі, вайна ва ўкраіне, гэта па-першае, па-другое, змены кабінетаў на захадзе. Я маю на ўвазе нават зараз выбары, выбарчую кампанію ў ЗША. Нават даже ад такіх як бы рэчай мы залежым, па гэтаму, каждый раз говорить, наберитесь терпения, пожалуйста, может быть, вот немножко, и вот там, вон он, свет в конце тоннеля. Я вам сейчас этого не скажу, но вода точит камень, что тут зробишь? Треба двигаться, а что, разбегаться? Не, разбегаться не потребно. Это галоўнае. Будем рухаться, будем более динамично. Добре, что отбылись выборы ў Координационную раду. Мы зараз увидели свежую кровь. Я спадзяюся, что они со своей свежей энергией нечто зробяць. Я на это спадзяюся. И побачим, что будет далей. Мы зараз с вами только, насамрэч, мы с вами только на пачатку пути. Было еще пытанне, спачатку писали, якіх ведаў не хапае беларусам, якія назіраюць за дэмсіламі, каб разумець, што такое дэмакратія, што такое парламент, што такое. Але пасля было яшчэ пытанне, а якіх ведаў не хапае дэлегатам каардынацыйнай рады, каб разумець, дзе яны, што яны робяць, і што яны, гэта не вялікая палітыка, але ўжо першы крок. Многіх ведах не хапае, на жаль, таму што ніколі з нас не был депутатом дэмакратычнага парламенту. Для нас усіх гэта першы опыт, это не это такое, это такие веды, которые они повинны складаться с годами, поколения за поколением. Это не так легко. По-першае, по-другое, конечно, не хапае ведаў некоторые часткі дэлегатаў адносна таксама паліталогіі, таксама што значыць палітычная культура, як адрозніваць палітычную культуру часці ад, не ведаю, гэтай культуры
подданнической и гэтак далей. Насамрэч гэта не вина наших делегатов, насамрэч это вина нашей беларускай системы адукацыі, потому что там вельмі дрэнна вось гэтыя веды доносили. А калі былі такія веды тэарэтычныя некай в аўдыторыях і не было як бы практыкі, і не было як бы у жыцці гэтага, так і ввогуле складана зразумець, як мы гэта павінны прымяніць. А калі мы не вельмі добра вучыліся і прапускалі заняткі, так і ввогуле як бы такія, знаете, як это, лак такой, не ведаю, пустата такая ёсць. Ну, трэба ее запаўняць, мы павінны запаўняць гэты пустоты наших, такі недахоп ведаў. Вось праз разныя курсы мы зараз павінны займацца самаадукацыяй, самаабразаваннем, калі я не памыляюсь, як добра я ці дрэнна размаўляю па-беларуску, я уже не ведаю. Вось такі адказ. Дзякуй вялікі, Эдуард Міроза. Вось ведаеце, мы там вывучалі в ВНУ, напрыклад, пра как-то ветві власці, якія яны розныя бываюць, вывучалі, што ёсць парламент, ёсць прэзідэнты, але вось гэтыя нашыя протапарламент, ці кабінет, ці толькі спроба ствараць гэтыя органы, і таксама канферэнцыя, гэта спроба паслухаць, а як яно можа быць, а як яно павінна быць, і, мабыць, памарыць неяк пра тое, як яно будзе. Таму гэтая самаадукацыя, яна для кожнага з нас вельмі патрэбная. А я вас адпраўляю ўжо да канферэнцыі, да панелі, і, здаецца, зараз вось гэтая інтрыга ўжо наконец-то стане нам вядомай. Што там адбываецца?
Протягиваем нашу конференцию «Новая Беларусь». І зараз надышоў час, ну я не ведаю, як сказаць, можа галоўна, а можа і не галоўна. Да, нехай так ідзе, як ідзе, ўсё самі убачыце. Зараз я ізноў запрашаю на гэтую сцэну для прэзентацыі кадравых зменаў у АПК нацыянальную лідарку Беларусі, кіраўніцу АПК, Аб'яднанага пераходнага кабінету, спадарню Святлану Тихановскую. Калі ласка. Трибуны няма, таму... Мікрафон ёсць. Добра. Дякую, Константин. Так, дякую вялікі. Перш мы перайдзем да пытанняў адказаў, я б хацела зрабіць некалькі абвестак. 2 гады таму мы стварылі аб'яднаны пераходны кабінет. У першую чаргу гэта была рэакцыя на вайну, у якую уцягнуў Беларусь рэжым Лукашэнкі. Нам спатрэбіўся інстытут, які прадстаўляе беларусаў, абараняе іх інтарэсы, а не гандлюе суверэнітэтам з краінай-агрэсарам. За гэты час аб'яднаны пераходны кабінет зазнаў істотныя змены, прайшоў праз розныя выпрабаванні. Новыя людзі далучаліся, некаторыя іншыя зыходзілі, але кожны і кожная зрабілі свой унёсак у нашу супольную справу. Я хацела б яшчэ раз падзякаваць за працу Валерыю Кавалевскаму і Валерыю Сахашчыку. Працаваць з вамі для мяне было вялікім гонарам, і нашыя дарогі не разышліся. Мы, спадзяюся, працягнем працу ў нейкім новым фармаце, бо ў нас з вамі адна мэта. А сёння я хацела б агучыць невялікія змены ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Некаторыя цяпер, некаторыя, можа, больш, я спадзяюся, будуць увосень. І так, прадстаўніком па абароне і нацыянальнай бяспецы я прапаную прызначыць Вадзіма Кабанчука. Спадар Кабанчук выдатна праявіў сябе ў палку Кастуся Каліноўскага, дзе бараніў гонар Беларусі. Ён мае досвед і аўтарытэт сярод вайскоўцаў і добрыя адносіны з Украінай. Прадстаўніком па міжнародным і еўрапейскім супрацоўніцтве Владзіміра Астапенко. Гэтае прадстаўніцтва заменіць прадстаўніцтва па замежных справах. Спадар Астапенко будзе сумяшчаць сваю новую пазіцыю з пасадай кіраўніка місіі ў Брусэлі. І прадстаўніцай па справах моладзі і студэнцтва Маргарыту Ворыхаву. Маргарыта сябра Координацыйнай рады і адна з лідарак беларускай моладзевай супольнасці. Яе задачай будзе прадстаўляць і бараніць інтарэсы моладзі як у Беларусі, так і за мяжой. Таксама я ухваліла прапанову Паўлу Латушкі прызначыць намесніка прадстаўніка па транзіце ўлады Артёма Брухана. Спадар Брухан выдатна праявіў сябе падчас працы ў НАУ, мае досвед дзяржаўнай працы, а таксама гэта выдатны камунікатар і арганізатар. Павел Латушка, Аліна Коўшык, Вольга Гарбунова, а таксама іх намеснікі працягваюць працу ў кабінеце. І я ўдзячная кожнаму з вас за падтрымку і супрацу ў гэтыя непростыя часы. Я спадзяюся, што ў найбліжэйшыя часы Координацыйная рада правядзе слуханні з удзелам новых прадстаўнікоў і дасць свае рэкамендацыі па іх прызначэнні, каб кабінет у новым складзе мог паўноцэнна пачаць сваю працу як мага хутчэй.
Таксама я прашу Координацыйную раду рэкамендаваць кандыдатаў на іншыя пазіцыі. У прыватнасці, на пазіцыю прадстаўніка па эканоміцы і фінансах, па аднаўленні законнасці і правапарадку, а таксама па пытаннях мабільнасці і легалізацыі, што дазволіць больш эфектыўна вырашаць праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы як унутры краіны, так і за мяжой. Я спадзяюся, што змены ў аб'яднаным пераходным кабінеце павысяць яго эфектыўнасць, а самае важнае – рэлевантнасць для беларусаў. Кабінет павінен адказваць на запады беларускага грамадства і адстойваць беларускія інтарэсы. Я ўпэўненая, што так яно і будзе. А цяпер я б хацела запрасіць на сцэну сваіх калег. Константин, вы... Я гэта зраблю. Так, да, каб мы Конечно. адказвалі на ваши пытанні. Дзякуй вялікі. Так. Сам я ўжо не пайду на сцэну, а запрошу, па-перш, Паўла Латушку, намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі, кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўправлення. Новічкоў таксама трэба запрасіць, канешне, это вельмі важна. Вадзім Кабанчук, яшчэ раз прадстаўнік па пытаннях бяспекі і абароны аб'яднанага пераходнага кабінету. Владимир Остапенко, прадстаўнік па замежных справах АПК. І Маргарыта Ворахава, дарадца Святланы Тихановскай па моладзевай палітыцы і студэнцтву. Калі ласка. Ну і зараз тых, хто ўжо працаваў і працягвае гэта. Вольга Гарбунова, прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы АПК. Валер Мацкевич, кіраўнік апарата аб'яднанага пераходнага кабінету. Александр Міленкевич, дарадца па пытаннях еўрапейскага выбару, таксама канцлер Вольнага беларускага універсітэту і адзіны, я нагадваю, адзіны кандыдат у прэзідэнты ад аб'яднаных дэмсілаў у 2006 годзе. Прабачце, калі ласка. Прабачце, калі ласка. Дарадца Святланы Тихановскай, галоўны дарадца, спадар Франак Вячорка. Я буду тут обок. Не буду на сцену паднімацца. Будзем цяпер чакаць ад вас пытанняў. Калі ласка, спадарства, хто хоча... Ну, вось першая рука была тут. А? Добра, з мікрафонамі разберемся. Калі ласка. Представляйтеся і да каго пытання. Добра? Меня зовут Глеб, я представляю усе амерыканскія дыяспоры сёння тут. У меня пытанне будзе да ўсяго аб'яднанага кабінета, можа, у большасці нават да Светланы. Карацей, на працягу апошняга года было шмат размоў пра пашпарт Новай Беларусі, і гэта дало надзею не толькі мне, але і тысячам беларусаў, у якіх ёсць праблемы з дакументамі за мяжой, якія не могуць вярнуцца дадому. На жаль, у апошні час нічога мы не слыхалі пра гэта, і вось у мяне пытанне, ці працягваецца праца наконт пашпартоў і на якім этапе яна зараз знаходзіцца. Дзякуй. Дзякуй вялікі за пытанне. Конечно, была ўпэўненая, што гэта пытанне будзе зададзена. Мы з самага пачатку казалі, што праект пашпарту будзе вельмі цяжкім праектам, бо перш за ўсё гэта вялікая пагроза для рэжыму Лукашэнкі, што яны не маюць манаполію на беларусаў. І калі ўжо быў такі момант, калі вось-вось будуць выдадзеныя першыя ўзоры, пачалася атака на той цэнтр, які выдае, публікуе пашпарты. І конечно, гэта моцна так ударыла па нас, але ж мы вытрымалі гэты удар, і у нас вось месяц як з'явілася арганізацыя пашпартнага праекту. Быў назначаны дырэктар, ён тут, насамрэч, гэта Маріус Гуделайцис, калі ласка. Вельмі дасведчаны чалавек, які будзе стаяць у галаве вось гэтага пашпартнага праекту, і зараз выпрацоўваецца шмат дакументаў,
зрушылася праца з месца, і я ўжо не буду казаць ніякіх ні сакавікоў, ні красавікоў, як гэта было зроблена, бо насамрэч цяжкі праект. І, конечно, вырабіць пашпарты – гэта адна справа, а змагацца за прызнанне – гэта іншая. Там таксама ёсць некалькі накірункаў працы і некалькі сцэнароў, як гэта можна рабіць, але не буду я, конечно, раскрываць карты. Цяжка, што не вельмі хутка гэты працэс ідзе, але мы сутыкаемся, конечно, з вялікім супрацівам. Дзякуй. Дзякуй. Наступнае пытанне, калі ласка. Хто хоча задаць? Няма пытанняў. Ёсць. Калі ласка, спадар Азаров. Александр Азаров, Байпол. У меня пытанне до Светланы Тихановской от белорусских партизанов. 7 месяцев тому, 1 лютого, Байпол подал у Об'єднаний пераходный кабинет узнагародные листы на белорусских партизанов за удел у Рэйкавай войне. Пытанне, ці будуць яны ўсё ж такі ўзнагароджаны? Калі да, то калі менавіта? А можа вы лічыце, што яны не варты ўзнагарод, раз прашло 7 месяцаў? Дзякуй. Дзякуй, Александр. Не трэба тут маніпуляваць і казаць, што яны не вартыя ўзнагароды, канешне, вартыя. Канешне, кожны чалавек, які змагаецца з рэжымам, і людзі, якія атрымалі велізарныя срокі, яны павінны атрымаць найвышэйшыя ўзнагароды. Тут трэба дбаць пра бяспеку, бо у людзей застаюцца родныя у Беларусі, і тут трэба разумець, што павінна ўручацца сакрэтна, што павінна ўручацца публічна. І давайте я попрошу Валера, каб мы вярнуліся да гэтага моманту, хоць Александр ужо не ў кабінеце, давайте паглядзім, што там з гэтай прапановай. Дзякуй. Працягваем, калі ласка. Здымайце рукі. Калі ласка, вось пытанне. А потым можам аддаць мікрафон на самы канец залу. Дядюля Алена, былая палітвязня, хотела спытаць. Вот у Вільні много палітвязней, якія ўжо збеглі з Беларусі. Калі хто-небудзь на нас зверне ўвагу, можа, будзе якая сустрэча палітвязней з кабінетам, каб пачуць нашы праблемы, пытанні і можа, нейкія ініцыятывы, потому что нас ніхто не чуе. Толькі нашим імем, нашим імем палітвязней только все маніпулююць. Дзякуй. Ольга, можна я табе? Пытанне гэта табе, дзякуй. Спасибо, Алена. Я считаю, что это очень важно, и, безусловно, мы организуем такие встречи, и если есть такой запрос, давайте обязательно сделаем такую встречу в Вильнюсе. У меня не было такой информации, что была такая инициатива. Если есть запрос на встречу со всеми представителями кабинета, включая руководительницу кабинета, я готова организовать такую встречу. Спасибо. Дякую. Так, было пытанне там, не? Ёсць. Калі ласка, так, наконец, але яшчэ я хацеў бы адзначыць, што нас глядзяць у жывым эфіры і на апке, як мы яе называем, так, Новая Беларусь. І таксама людзі задаюць пытанні, і я лічу, што варта агучыць. Маё пытанне да Светланы Тихановскай. Як так здарылася, што ніводнага беларускага палітвязня па абмену не выпусцілі? Чаму расійская апазіцыя працуе лепей, чым беларуская? 2 тыдні таму Светлана была ў ЗША, можна было б дамовіцца хаця б аб адным палітзняволеным. Шматкропія. Ці няма шансаў? Вось такое пытанне. Так, я ўжо ў сваёй прамове на пачатку нашай канферэнцыі адказвала на гэтае пытанне, і потым і Пал Палыч пра гэта казаў, што мы не ўдзельнічалі ў перамовах па гэтаму абмену. Гэта была спецаперацыя паміж спецслужбамі ЗША і Расіі, і нават многія ўрады ці міністэрствы, нават краіны, якія ўдзельнічалі ў гэтым, не ведалі пра гэты абмен.
Канешне, я ўжо казала, што все чакалі, калі пачаўся гэты абмен і пачалася фэйкавая інфармацыя, што там ёсць і 4 беларусы, і нават гучалі канкрэтныя фаміліі. Было мала шансаў. Але што зараз мы павінны зрабіць, узяць гэта як прыклад, каб працаваць у гэтым накірунку далей. Бо за вызваленне палітвязняў асабіста з гуманітарнага спісу мы працуем з рознымі краінамі, з рознымі дыпламатамі, палітыкамі, каб вызваліць хаця б гэтых людзей. Я тут чую вельмі шмат, што трэба адрозніваць гуманітарны трэк ад палітычнага, і я тут згодная. Тых людзей, якіх трэба ўратоўваць, іх трэба ўратоўваць. І тут вельмі зараз і гэты абмен шмат дыскусій змабілізаваў. Тут трэба разумець, што гэты абмен ініцыявала Расія. Яны хацелі вярнуць сваіх шпіёнаў. Я тут вельмі сумняюся, што ў Беларусі, у рэжыма Лукашэнкі, перш за ўсё, ёсць нейкія шпіёны, якія цэнныя для рэжыму Лукашэнкі, і, па-другое, рэжым Лукашэнкі нікога не хоча выменьваць, і для яго палітвязні не маюць ніякага значэння. І таму, канешне, над гэтым трэкам трэба працаваць, але ж, мне здаецца, што шансаў мала, але будзем ужо прамацваць гэтую глебу. Дякую. Не ведаю, як наш глядач, ці адказалі на яго пытанне, адказ быў. Пачулі. Так, калі ласка, вось ужо там некалькі хвілін чакае свайго пытання. Добрый вечер. Александр Автушко-Сикорский. У меня не вопрос, а скорее просьба каждому из представителей кабинета назвать не направление деятельности, а конкретные цели работы, которые вы планируете достичь через год. Спасибо. Дякую. З каго пачнем? Павел Павлович. Вы ведаете, что... Алло? Чуете, да? Ведаете, что мы занимаемся пытаннями отказности. За минулый год мы добились выдания 6 ордеров на арешт, у тым ліку кіраўнікоў Жодзіна і Акрэсціна. Я лічу, што гэта вельмі важна. Гэта нават сімвалічна важна, што тыя катоўні, кіраўнікі катоўняў, яны знаходзяцца ў міжнародным вышуку, і пры з'яўленні на тэрыторыі іншых краінаў яны павінны быць затрыманы і перададзены суду. Яшчэ 4 супрацоўнікі міліцыі, якія катавалі беларусаў у 2020 годзе. Я хацеў бы, каб у гэтым годзе, спадзяюся, конечно, хотя это зависит от наших партнеров, в наступным годзе мы все ж таки распачалі справу в Международном криминальном суде. Отказность – это самое главное, что для нашей команды и у нашей працы. Что тычыцца палітвязню, я хотел бы додать так само яшчэ один момент. Дарэчы, Гудков, один представник российской оппозиции, публично сказал, что российская оппозиция не прымала ніякага удзелу у перамовах по обмену. Дякую. Ну, гэта толькі спадар Латушка адказаў на пытанне, а вы хацелі кожнага пачуць, так? Ну, калі ласка, можам пайсці злева направа, ці справа налева, ці можам не адказваць. Маргарыта, давай, калі ласка. Дзякуй шчыра. Па моладзеваму прадстаўніцтву наступныя ў нас крокі будуць. Па-першае, гэта пашырэнне магчымасцяў для адукацыі і мабільнасці для моладзі як у Беларусі, так і за рубежом. Па-другое, гэта ўзмацненне моладзевага сектару, моладзевых арганізацый, пашырэнне супрацы з імі, кансалідацыя моладзевых арганізацый і сінхранізацыя напрамкаў дзейнасці паміж гэтымі арганізацыямі. І па-трэцяе, гэта ўзмацненне прысутнасці моладзевых прадстаўнікоў у палітыцы і рэпрэзентацыя моладзевай перспектывы ў розных напрамках. Таксама супраца з іншымі прадстаўнікамі аб'яднанага пераходнага кабінета і другімі іншымі структурамі. Дзякуй шчыра. Дякую. Хто наступны? Дякую. Я думаю, что в галине международных отношений нам важно было протягивать процесс делегитимизации режима Лукашенки, але важно на этом фоне так само змагаться за узмацнение субъектности институтов демократичных сил, кабинета, Координационной рады, офиса, для того, как белорусская повестка не только заховывалась, але узмацнялась на международном уровне, для того, как поддержка наших международных партнеров увеличивалась. За это будем pracować. Дякую. Дякую.
Ольга? Что касается представительства по социальной политике, то тут несколько направлений. Безусловно, приоритетным направлением остается всевозможное оказание помощи политзаключенным и их семьям, работа с организациями, инициативами, укрепление их потенциала и возможностей, а также поиск путей освобождения, всех возможных путей освобождения для политзаключенных. Но также важным это формирование нового видения в сфере социальных политик, учитывая тот контекст, который есть в стране, и те социальные напряженности и проблемы, которые есть в Беларуси. Это укреплять связь с людьми, которые находятся в Беларуси, собирать информацию, анализировать о тех проблемах, которые есть, и формулировать выходы, как справляться с этими вызовами, обеспечивая инклюзивный подход, не забывая все возможные уязвимые социальные группы в стране, оказывая помощь не только тем, кто внутри Беларуси, но и оказался в изгнании. Спасибо. Дякую. Так, коли ласка, вибирайте самі, хто наступний, тому що я ж не можу вами керувати. Так, дякую за питання. Наколькі мне вядома, першай пастановай створанага кабінета в 22-м годзе была пастанова, дзе была акрэслена прыярытэтная задача по аднаўленні і абароне дзяржаўнага суверэнітэта Рэспублікі Беларусь. В рамках гэтай задачы я і бачу свой функцыянал. Найперш гэта падтрымка добровольцаў, якія зараз змагаюцца в Украіне за нашу і вашу свабоду. І вы ведаеце, в арміі ніколі нічого не бывае досталь, заўсёды ўсяго не хапае. І заўтра я агучу канкрэтныя пазіцыі, якія папрасілі хлопцы, буквально ім это зараз вельмі неабходна для выканання паспяховых баявых задач. І, в прынцыпе, далей будуць запущены некалькі праектаў доўгатэрміновых, якія, спадзяюся, праз год яны уже ці пачнуць працаваць, ці будуць закончены, таксама агучу заўтра. Дякую за пытанне. Коли ласка, протягивайте. Все. Все? Добре. Господар Меленкевич взял микрофон. Я коротко скажу, что я позаштатный дорадца, але это вельмі ганарова для мяне. І кірунак, які я дапамагаю рэалізаваць, гэта еўрапейская інтэграцыя. Конечно, нам рано казаць про тое, што вот завтра пагрукаемся ў дзверы ў Брюсселі, нас будуць кудысьці прымаць, але нават калі б Беларусь стала дэмакратычнай і незалежнай, то вельмі важна, каб не толькі там дэмакратычная эліта хацела вяртацца ў Еўропу і разумела значэнне гэтага, але як мага больш шырокае кола грамадства, якое будзе галасаваць на выбарах. І таму я бачу сваю задачу і спрабую ее зрабіць. Гэта асвета, перш за ўсё, асвета такіх праеўрапейскіх адукацыйных праграм і праграм па ўмацаванню беларускай ідэнтычнасці, таму што і то, і першае, і другое супер важна для таго, каб мы захавалі незалежнасць і ішлі дарогай да Еўропы. Можа, дадам толькі яшчэ адно, што так сталася, што яшчэ недавно беларусы і дэмакраты, і недэмакраты, і нават ва ўразе дыскутавалі пра тое, а куды ўсё ж такі нам лепш ісці, там, ці на ўсход, ці на захад. Я добра памятаю, нават такі размовы вёў з Макеем, даволі доўгія. Ён быў прадстаўніком улады, які выступаў увесь час за тое, каб мы засталіся Швейцаріяй. Гэта значыцца нейтралітэт і з усімі сябраваць. І у дэмакратаў таксама гэта дыскусія была. Зараз такой дыскусіі быць не можа, таму што Расія аб'явіла, і трэба вельмі уважліва гэта слухаць і разумець, што няма такіх народаў, як беларускі і украінскі, і дзяржаваў, адпаведна, няма. Таму у нас проста это пытанне ісці да Еўропы, гэта экзістэнцыйнае пытанне. Будзем, не будзем. Ну вот я таму дапамагаю, чым магу, а досвед даволі вялікі, і тым больш, што я адукатар ад самага пачатку майго жыцця. І лічу, што усім нам трэба на гэта працаваць, каб людзі разумелі, дзе наша месца, адкуль мы родам. І гэта, сапраўды, адказнейшая задача для ўсіх абсалютна. І тых, што ў краіне, і тых, што за мяжой. Дзякуй. Дякую. Час ад часу будзем задаваць пытанні з экрану.
з Новай Беларусі, таму што людзі нас глядзяць і таксама хацяць мець адказы на свае пытанні. Напрыклад, такое. Якой будзе стратэгія на выбары ў 25-м годзе? Прэзідэнцкія выбары? Што рабіць? Байкатаваць, сапсаваць бюлетэні, галасаваць, як у Расіі было, так, памятаеце, умнае галасаванне? Якая будзе стратэгія на выбарах у 25-м годзе? Калі ласка, я не ведаю, ну, гаспадарня Святлана. Так, перш за ўсё, мы павінны разумець, што можа быць некалькі сцэнароў правядзення так званых выбараў рытуала, калі Лукашенко сам сябе назначае. Можа, іх увогуле не будзе, можа, будуць з нейкімі альтэрнатыўнымі людзьмі, прарасійскімі, можа, нават некага з карманнай апазіцыі будзе. Але ж мы, канешне, на гэты момант павінны змабілізавацца і зрабіць усё, каб прыцягнуць, перш за ўсё, увагу беларусаў да Беларусі, да праблем Беларусі, да палітвязня, бо і забываюцца многія. Але ж, вось калі я думаю над гэтым пытаннем, ведаеце, каб не разводзіць дыктатуру, трэба ж у людзей спытаць. І быў соцапрос, што рабіць? Што людзі думаюць рабіць у 25-м годзе. Я папрашу, Франак, у нас ёсць лічбы? Памятаеш? Сёння агучвалі падчас першай панелі. Там няма выразнай большасці, 27%. Это актыўная частка беларускага грамадства, это наши прыхільнікі лічаць, што трэба байкатаваць. Менш за 20 лічаць, што трэба галасаваць супраць іх. Ну і пазіцыі, ці спасаваць бюлетэнь, ці актыўныя дзеянні, ці галасаваць за аднаго з кандыдатаў, ці адзінага кандыдата. Але ясна, што няма выразнай пазіцыі ў дэмакратычным лягеры. Таму гэтая дыскусія, напэўна, патрабуе шырокай дыскусіі, шырокай размовы, шырокага кола палітычных партыяў, актараў, ініцыятываў, якія будуць удзельнічаць. Неважна нават столькі, што мы канкрэтна будзем у дзень лукашэнкаўскіх выбараў рабіць. Галоўнае, каб мы рабілі адно і тое ж, каб у нас пазіцыя была адзіная. І гэта нашмат важнейшы і мацнейшы будзе мець эфект, чым нават само дзеянне, якое мы сфармулюем. Добра. Дзякуй. Это ўсё, так? Я хочу звярнуцца да нашых гледачок і глядзяць нас зараз онлайн, каб не ў дыктатуру тут гуляцца, ну, таму што я выбраў гэта пытанне. Там можна ставіць лайкі, так? Ёсць нейкае пытанне, і, калі ласка, ставце лайкі. І тое пытанне, якое збярэ найбольш лайкаў, то я і задам, і ўсё. Ну, мне падаецца, так будзе справядліва. Калі ласка, працягваем. Гаспадар Кныровіч, я бачу, ўжо некалькі гадзін цягне руку. Зрання, як то кажуць. Ну, скажете, тоже несколько годин. А про Координаційну раду мы поговорим завтра. У нас завтра будет навмисно специальная панель. Але, напевно, я зараз попрацюю таким звичайним делегатом. До меня звернулася Юлия Маненок, и так звернулася, что достала меня аж на праз Еврораду на вчорашнем эфире. Яна переехала у Литву, вымушана переехала, и маюць вялікія праблемы з адаптацыяй, сацыяльнай адаптацыяй свайго сына, які з'яўляецца падлеткам, 7 клас. Школы, і з гэтымі, напэўна, такія праблемы ёсць у шмат каго з беларусаў. І вось такі выпадак. Яна звярнулася за дапамогай в офіс і не атрымала ніякага адказа. Ввогуле, і звярнулася да мяне як да дэлегата. Просила передать наступное. Я очень разочарована, что офис, причастные к нему структуры, не занимаются проблемами людей. Поэтому решил написать вам, как члену Координационного совета. Я считаю, что Тихановская выбрала путь замалчивания наших проблем и сосредоточена либо на имитации деятельности, либо на борьбе с ветряными мельницами. Так, цитата как бы от Юли. Я хотел бы задать такой вопрос, наверное, Ольге. Я понимаю, что сложно, но куда идти этим людям, у которых такие стандартные проблемы социальной адаптации, и как сделать так, чтобы при обращении в офис все-таки они получали ответ? Спасибо. Спасибо за такой важный вопрос. Важно понимать, что представительство по социальной политике, оно в структуре кабинета, а не офиса. И я могу отвечать только за эту часть работы. Огромное количество белорусок и белорусов оказались в изгнании в очень разных странах, в очень разных контекстах. Кто-то оказался в странах Евросоюза, кто-то оказался в Грузии, кто-то оказался еще на других континентах. И, очевидно, мы не сможем создать инфраструктурные
какие-то учреждения, поддержку и обеспечить вот эту возможность решения нашими силами проблемы во всех тех странах, в которых находятся теперь белорусы, которым нужна помощь. Я думаю, что важна вот эта преемственная система, как белорусы могут узнавать о тех возможностях, которые есть в других странах. Я бы, безусловно, рекомендовала обратиться данной белоруске в социальную службу «Одно окно», которая как раз-таки при работе подготовленных профессиональных операторок обрабатывают вот эту информацию, ищут местные инициативы, организации, которые не организовывали белорусы, но которые работают с такими социальными проблемами в этих странах, а также рассказывают о тех возможностях, которые могут предоставить наши белорусские НГО, инициативы, на каких платформах можно опубликовать свой персональный сбор, какие возможности можно использовать. Также вот у меня есть заместитель по вопросам здравоохранения в представительстве, и завтра он будет как раз участвовать на панели, связанной с социальными проблемами различных уязвимых групп. И очень важно понимать, что в том числе выехавшие медики, белорусы также объединяются, открывают свои проекты. У нас есть Е-здоровье и другие проекты, где можно в том числе получать профессиональную помощь онлайн, дистанционно. Поэтому мне бы очень хотелось, чтобы белорусы и белорусские услышали и воспользовались теми службами, которые уже созданы на данный момент. Понятное дело, что нам нужно время, нужны ресурсы, чтобы укреплять такую работу и выстраивать эти взаимосвязи во всех этих странах с местными организациями. Но мы стараемся, пробуем, и мы готовы как бы искать эту информацию для людей. Поэтому, если у вас есть такая возможность, обязательно, пожалуйста, передайте by.social, это сайт социальной службы «Одно окно», а оттуда ее уже перенаправят в те организации, где она проживает. Спасибо. Дякую. Тут була вже рука знята. Пробачте, пішов. Так, будь ласка. Дякую. Мене звуть Інна Кулей. У мене питання до всіх представників. Тут у залі, конечно, такое широкое представництво, але это все ж таки невеликая колькасць тых людзей, якія знаходзяцца ў першую чаргу за межы. І беларусы, як мы ведаем, сёння раскіданыя па розных гарадах розных краінаў. І у меня такое пытанне. Скажите, калі ласка, ці ёсць у планах офіса і кабінета наведванне таких, тэматычнае наведванне таких гарадоў? Таму што ніхто не падмяняе сустрэчу вось сам на сам і магчымасць задаць пытанні просто кожнаму з прадстаўнікоў па ягоным пытанні, па ягоным кірунку дзейнасці зняць вось гэтую напружанасць ад людзей. Ці плануе офіс і кабінет такую праграму? Дзякуй. Дякую. Ну, можа, я пачну, бо я тут заўжды разрываюся паміж мала езжу і шмат езжу. І, канешне, я б хацела прыехаць у кожны горад, дзе ёсць беларусы, каб паразмаўляць, натхніць і самой натхніцца, бо для мяне гэта самая вялікая прыліў сіл, калі я размаўляю з беларусамі, калі я бачу, што беларусы нешта робяць і гараць Беларусю. І кожны прадстаўнік таксама ездзіць і па сваім пытанням таксама па розных гарадах, але на гэта трэба рэсурсы, іх не заўжды хапае. І, канешне, калі б вы нам дапамаглі, напрыклад, можа нейкі маршрут пралажыць, там можа невялічкі, можа пачаць з Польшчы, бо там найвялікшая дыяспара, але кожная краіна, кожны горад запрашае. Я не ведаю, як гэта выканаць. Можа, там, не знаю, асобнага прадстаўніка ў розныя гарады, але ж адзін прадстаўнік не адкажа на ўсе пытанні. Валер, як кіраўнік апарату, калі ласка, пазбірай запыты на наведванне розных гарадоў, скамунікуйце. Ну, нешта трэба рабіць, я разумею, але ж гэта так цяжка быць пастаянна ў дарозе, ну, мне асабіста дзяцей не бачыць, бо і ў Вільні трэба шмат чаго рабіць, і ў Польшчы чакаюць. Ну, ось Марго, наколькі я ведаю, вельмі шмат ездзіць, так, па пытаннях моладзі, і можна, калі ёсць запыт ад моладзі менавіта, можна Маргарыту направляць. Давайте подумаем разом, так, як гэты маршрут палажыць на наступны год. Дякую. Дякую. Так,
Калі ласка, зараз одно питання, і потім уже там набрала аж до 4 лайки там питання у Новой Беларусі. А що? Страшно, а як ви думали? Калі ласка. Так, Петро. Ось я студент, зараз вчу там соціологію, політологію. Тому не полічите моє питання за яку атаку там, чи токсичність. Писав питання так само у чаті, коли його одразу видалили. Таке питання. Ну, я ж кажу, як з наукового пункту гледження, я ж кажу, студент політології, соціології, тому цікаво. Нам розказували про таку річ, конфлікт, рада і менеджмент. Так? Ці приймаються які заходи у АПК для того, щоб позбігнути цього конфлікту, збалансувати ніяк його. Пробачте, не так розмите ну, питання. Так, ну, коли конкретно, ну, конфлікт рада і менеджмент каже про те, що коли... Ви маєте на увазі координаційну раду і... Ну, от я кажу про той контекст, що 90% білоруського національно-визвольного руху, там, ці демократичні сили, фінансуються з європейських, американських фондів. О, про гроші, вже цікаво, так. Так, ну, звісно, якби, я ж говорю, не полічите за атаку, от я просто вже максимально м'яко спробую задати це питання з наукового, якби, пункту гледження, так? Тобто є така річ, яка описана, конфлікт ради і менеджменту, коли у ради є якби, люди, які, скажімо, не отримують гроші, вони працюють там, у них є які ідеї, і вони хочуть вміти досягнути цих ідей просто як хобі. А є менеджмент, який отримує за це гроші, у якого є особистий інтерес, так само отримати більше, а зробити менше. Правильно? Так, як і у кожного співпрацівника. А коли ці ролі зливаються в одну, то відбувається конфлікт інтересів. Ну, так тому там було питання... Я думаю, що я пропоную, завтра у нас буде особиста панель по Координаційній раді. Може, уключимо це питання на завтра? Ну, питання ці приймаються які заходи. Бо тут немає менеджменту Координаційної ради. Як ми можемо відказати на це питання? Ну, тобто, може бути, з одної сторони приймаються які там, так, ось, в цьому накерунку, але, ну так, нема іншої. Ну, там же було питання, там, ось, Франок, де гроші? Ну, це... Не то, это не вы писали? Я, пробачьте, не чую. Ну, добре, не будемо уже перетворати це все. Это пробачьте мені, конечно. Але питання було. Зараз 5 лайків навіть, 5. Ні, оно не було залайкане. А ось лайкане тому. Такое. Вопрос к Ольге вам. Чому сышоў Стрижак і Зазулінская з марафону? Ну, я переклав так на білоруську мову вже. Ось просто 5 лайків, чому сышоў Стрижак і Зазулінская з марафону. Все. Як есть? Я могу сказать про марафон, который мы провели в прошлом году, где участие приняло 12 организаций. Из этого марафона вышел только один фонд. Это фонд спортивной солидарности. Они приняли это решение спустя неделю, может, после того, как мы провели марафон. Остальные инициативы в полном объеме участвовали в реализации на протяжении всего этого года. Мы готовим на данный момент публичный отчет. Практически все инициативы организации прошли аудит. И в скором времени наблюдательный совет, в который вошли журналисты белорусских СМИ и медиа, выступит с отчетом. Полностью сумма переведена организациям. Организации оказали помощь сотням людей. Поэтому у меня на данный момент нету такой информации, чтобы из марафона, который мы провели в прошлом году, кто-то уходил помимо Фонда спортивной солидарности. Спасибо. Дякую. Вось Андрей Стрижак хоче додати, може бути, нечто. Коли ласка. У нас засталося 5 хвилин. Зараз, Андрей, вам слово, а потім ще питання другое, ну ось, раз, і ще одно опошнє. Раз, бачу вас, і ще одно, може бути, ні, більше нікого. І два. Все. Дякую. Ведаеце, вельмі важна нам культываваць розныя рэчы, якія прынятыя ў дэмакратычных грамадствах, у тым ліку і справаздачнасць і адкрытасць нашай улады, якая зараз тут сидіць на гэтай сцэне. Цікавая версія, Ольга, я яе пачуў. Гэта, канешне, цікава было пачуць. Наконт таго, хто адкуль выйшаў альбо не выйшаў у мінулым годзе, пытанне было не пра тое. Мы ўсе ведаем, што пытанне тут задавалася пра будучыню. І са свайго боку хочу сказаць, што трэба быць гатовымі да таго, што нашае жыццё і палітыка наша, яна не прычесаная і не гладкая, такая, як
хацелася б, можа быць, каб яна была. Ёсць розныя рэчы паміж людзьмі, паміж арганізацыямі, пра іх таксама трэба казаць і адкрыта казаць. І на сённяшні дзень у новым марафоне, які можа быць запланаваны, я і кааліцыя, в якую ўваходзіць моя арганізацыя, удзелу не бачыць на сённяшні дзень. І гэта выклік, з якім трэба працаваць і адказваць на тыя пытанні, якія ставяць. Таму што мы ўсе вельмі добра навучыліся адказваць так, як трэба нам, а не так, як гэтага хочуць чуць людзі. І я звяртаюся зараз да нашых публічных палітыкаў, каб мы таксама памяталі пра тое, што людзі задаюць пытанні не для таго, каб атрымаць нейкі дзяжурны адказ, а для таго, каб атрымаць адказ па сутнасці. Дзякуй. Дзякуй. Калі ласка, вось там было пытанне, так, прадапошняе, і потым. Доброго дня. В мене питання до Вадима Кабанчука. Калі ласка, представтеся. Дмитро Громаков, Міжнародний центр протидії російській агресії. Пан Вадим, пишуть, що ви вже в минулому заступник командира полка, то ви вийшли з полку чи ні? На минулых полковых сборах было принято решение, что полк Калиновского – это, скажем так, структура, в яку входят действительные військовослужбовцы, те, кто были на контракте и сошли с контракта, они принимали удел в боевых деяниях, и те, кто обеспечивают боевые деяния, николи не были на контракте, например, киберпартизаны. И тому я себя лечу в полку Калиновского, калиновцам. Зараз я часово спинив контракт, тому що інакше я не мог виїхати в Європу і, в принципі, заступити, скажімо так, на эту посаду, на яку от сьогодні заступив. Як буде в будучині, час покаже. Дякую. І було ще питання, так, апошнє вже, коли ласка. Вітаю всіх. Ірина, Білоруська Літви. Па-перше, я хочу сказати, що я поважаю кожного з вас за те, що ви удзельнічаєте ў гэтай барацьбе, не спыняйтесь і працягвайце. Але маё все ж таки пытанне будзе наконт коордынацыйнай нарады, бо у завтрашняй панелі будуць удзельнічаць іншыя людзі, і, магчыма, я хочу непасрэдна задаць пытанне тым, хто зараз на сцэне і хто таксама з'яўляецца чальцом коордынацыйнай рады. Маё пытанне наконт змянення статута і ў якім даецца дазвол займаць некалькі пасад, уключаючы коордынацыйную раду. І я чытала інтэрв'ю наконт таго, што коордынацыйная рада гэта тое месца, адкуль вось могуць быць кадры для кабінетаў, што гэта больш для такога, як сказаць, лепшага супрацоўніцтва паміж кабінетамі коордынацыйнай рады. Але тым не менш, няўжо няма вось гэтага размовы унутры фракцыі, спісаў, каб, напрыклад, я не ведаю, Андрэй Курэйчык, каб звярнуўся да Паўла Латушкі з той прапановай, якая, напрыклад, існуе ў коордынацыйнай радзе, каб неяк прасунуць гэтую ініцыятыву, напрыклад, у антыкрызісным ці аб'яднаным пераходным кабінеце. Навошта вось одни и те же люди у розных институтах, так скажем. Ну, то бок, здаецца, што мы не бачым новых лиц, мы не бачым, ну, то бок, не даем людям неяк проявиться и вось якраз побачыць. У асноўным, одни и те же лица на всех мерапрыемствах, і незразумела, напрыклад, чалавек прадстаўляе коордынацыйную раду ці нешта яшчэ. І ці ёсць у людзей, якія вось займаюць некалькі пасад, час на выкананне ўсіх абавязкаў ва ўсіх інстытутах, якіх яны заходзяцца. Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Бачу, што Александр Кнырович больш за ўсіх гатовы грамчэй апладзіраваць. Дзякуй, Александр, за апладысменты. Што тычыцца, адказваючы на вашае пытанне, не аднойчы адказваю, яшчэ раз паўтару. Гэта не пасады, зразумееце. Бо калі мы кажам пра пасады, гэта адпаведны фінансавы рэсурс, кіраўнічы рэсурс, інструментарый для таго, каб рэалізоўваць уладу. Гэта дадатковыя крымінальныя справы. Усе тыя, хто пайшоў на выбары ў коордынацыйную раду, супраць усіх, нават тых, хто не ўвайшоў у коордынацыйную раду, былі ўзбуджаны крымінальныя справы. Таму, калі мы ўводзім у гэты інфармацыйны абарот пытання пасадаў, людзі глядзяць, ну так, яны за пасадамі, а ўсё ж такі яны ідуць за крымінальнымі справамі, каб працягваць барацьбу. Вы жывіце ў Літве.
Калі вы жывіце ў Літве, ёсць нейкі працэс сацыялізацыі. Паглядзіце, наколькі гэта дазваляе веданне літоўскай мовы, калі не, я думаю, што ёсць тут іншыя магчымасці атрымаць інфармацыю, што члены літоўскага ўраду, прэм'ер-міністр, напрыклад, з'яўляюцца членамі парламента Літвы. Члены ўраду Польшчы, прэм'ер-міністр з'яўляецца членам парламента Польшчы. Тое самае ў Латвіі, у Чэхіі, у Эстоніі, у шмат якіх краінах. Менавіта выбары ў парламент акрэсліваюць праграму большасці, якая фарміруе выканаўчую ўладу, і пазней выканаўчая ўлада пры падтрымцы парламента рэалізуе менавіта свае праграмы. Калі ў Коордынацыйнай рады будзе свая праграма, у кабінета будзе іншая праграма, гэта заўсёды будзе канфлікт, пастаянныя сваркі, спрэчкі, пра што дэмакратычныя сілы праходзілі неаднойчы. Мы будуем тое, што пабудавана ўжо да нас, што прайшло досвед дэмакратый еўрапейскіх. І менавіта гэты падыход мы сёння рэалізуем. Што тычыцца новых твараў, у нас праблема ў тым, што у нас шмат, калі мажам умоўна пасадаў, а няма ахвотных ісці на гэтыя пасады. Я вам кажу вельмі шчыра і адкрыта, бо людзі зыходзяць, бо вялікая дэматывацыя, рызыкі. На жаль, рэжым Лукашэнкі працуе так, што ён уже сваімі рукамі дацягнуўся ўнутр замежных краінаў, там, дзе мы сёння з вами знаходзімся. Я казаў на першай панелі, што людзі нават баяцца хадзіць на акцыі пратэста. Паглядзім, колькі нас выйдзе, напрыклад, 9 жніўня і гэтак далей. Таму тут не пытанне вызвалення месцаў ці стварэння месцаў, але вы калі паглядзіце на новую Коордынацыйную раду, мне, напрыклад, сёння было вельмі прыемна чуць на першай панелі і слухаць спікерку і віцэ-спікерку Коордынацыйнай рады Анжэліку Мельнікаву і спадарню Стасю Глінік. Гэта сапраўды новыя людзі, новыя жанчыны, новыя прадстаўнікі новага пакалення. І Коордынацыйная рада праз выбары стварае такую магчымасць з'яўлення новых людзей. Калі вы лічыце, што Павел Латушка трымаецца за пасады, то вы можете запытацца ўсіх, з кім я размаўляю. Неаднойчы я казаў, я хачу, каб побач са мной было як мага шмат больш новых, маладых. А я куплю себе маленькі домик і буду пісаць мемуары. Але, на жаль, яшчэ час такі не наступіў. Таму дай Божа, каб людзі прыходзілі, развіваліся. І давайте будаваць тое, што ўжо створана да нас. Тут няма ніякіх канфліктаў інтарэсаў. Это больш эфектыўны спосаб рэалізацыі тых задач, з якімі перамагае большасць. Калі мы перамаглі, мы стварылі гэтую большасць у Коордынацыйнай радзе, мы праз выканаўчую ўладу гэтыя падыходы рэалізуем. Інакш па што ісці на выбары. То бок сінімі пальцамі ніхто не трымае. Чакайце, Александр Кнырович, все ж таки, конечно, у нас ужо няма часу, але, дыялог... Это будзе спрэчка тады, да. Я думаю, што мы пасля можем... Не, Павел Павлович, бачыце, дыялог, это все ж таки, прабачце, калі ласка, але вельмі доўга трымае руку. Спадар Александр, не больш за хвіліну, не больш за хвіліну. Да мне больше и не надо. Не я начал эту войну. Не хотел сегодня. Я знаю еще одного человека, который тоже не может уйти, потому что неким заменить. Но это ладно. Уважаемый Павел, что бы произошло в парламенте Литвы или Польши, который вы так любите вспоминать, если бы пришедшее туда большинство, за которое проголосовало 2600 человек, вдруг решило изменить статус в части правил избрания спикера и вице-спикера с единственной целью не допустить на позицию вице-спикера неправильного человека. Что бы произошло с этим парламентом в этих демократических странах? Спасибо. Я прабачэння прашу, але спадару Александру Кныровичу я буду прасіць донараў, імплементараў падрыхтаваць курс парламентарызма. Уявіце сабе, у Еўропе парламент, дзе кіраўніком парламента выбіраюць лідара апазіцыі. Прыйдзіце мне з такім прыкладам. Такога няма. Менавіта выбіраюць кіраўніка парламента і кіраўніцтва парламента большасць. Ёсць негласныя падыходы, калі, напрыклад, у польскім сейме кожная фракцыя мае пасаду віцэ-спікера. Калі Коордынацыйная рада хоча мець ситуацию, что все 8 фракций хочуць мець по віце-спікеру,
калі ласка, давайте запытаем у грамадства, гатовы мы мець 8 віцэ-спікераў. Нам гэта патрэбна, сапраўды? Вось гэта ёсць у польскім парламенце. Але заўсёды абіраецца кіраўніцтва парламентам большасцю, бо няма сэнсу удзельнічаць у выбарах. І калі вы мне прапаноўваеце сістэму, як она называется, БТР, АРВ, рейтинговое голосование, коли мы крутили, не крутили, а выходить Рымашэўскі спикером парламента. При всей повазе до спадара Рымашэўскага, при всей повазе. Але як так? А па што тады перамагаць на выборах? Па што увогуле ісці на выборы, калі перамагае той, хто атрымаў меншасць голосов? Ну, это ж дивная история. Что рассказывать? Так что, ну, шановны, треба просто пройти ликбез парламентаризму. Дякую. Ну, как бы все так, спрачаться можно без конца, тому я лічу, что треба спыніць ужо адказы на пытанні і падзякаваць усім тым, хто гэта рабіў, хто адказваў на гэтае пытанне, хто прысутнічаў на этой сцэне. Дзякуй вялікі. Калі ласка, вы можете занять месца ў зале. А мы працягваем, нічога яшчэ не скончылася. Жиденько. Зараз надышоў час прэзентацыі пратаколу ўзаемадзеяння паміж нацыянальнай лідаркай Святланай Ціханаўскай, Координаційнай радай, Об'єднаним пераходным кабінетам і офісам Святланы Ціханаўскай. І прэзентаваць гэты пратакол я запрашаю лідарку суполкі «Сумленныя людзі» Алену Жываглот. Яна распавядзе, што гэта за пратакол, навошта ён, хто над ім працаваў і чаму ён з'явіўся толькі зараз. Спадарыня Алена, калі ласка. Калі ласка, микрофон. И кликер мне нужен, чтобы я гортала презентацию. Ну, как мы не глядели на титульный слайд долго. Ну, добре. Скажу, что сегодня я протокол взаимодействия паміж нацыянальнай лідаркай Святланай Ціханаўскай, Координаційнай радай Беларусі, Об'єднаним пераходным кабінетам Беларусі і офісам Святланы Ціханаўскай прэзентаваць буду я, бо я была мадыратаркай, лідзіравала працоўную групу, якая распрацоўвала гэты протокол і які ўжо сцвердзілі, узгаднілі Об'єднаны пераходны кабінет, Об'єднаний пераходний кабінет, офіс Святлани Тихановської, 3 баки, так, і Координаційна рада. І думаю, що сьогодні цей протокол буде підписаний національною лідеркою Святлани Тихановської. Ну і одразу скажу, що я думаю, що шмат хто в залі думає, де ви були 4 роки. І я думаю, что сумно, что только зараз мы распрацавалі ў такім выглядзе протокол, якія згодныя былі падпісаць, узгадніць усе 4 бакі. Але радасна, што мы гэта зрабілі, мы прыйшлі ў тую кропку, калі мы гатовыя фармалізаваць упарадкаванне, узаемадзеянне, узаемаадносін гэтых вядучых палітычных суб'ектаў. Што гэта за дакумент? Па-першае, ён ось так уже выглядае, файна. Структура документа. Моя задача вельмі коротко расказаць, пра што гэты документ. Вы зможаце яго потым паглядзець дасканальна. Ну і думаю, што справакаваць, натхніць, зацікавіцца гэтым документам і подчиняться ему или следовать правилам этого документа, сачыць за тым, як гэтыя бакі іх выконваюць. Структура документа вось такая, і думаю, што вы ўжо прачыталі за той час, пакуль я размаўляла. І першы слайд я зрабіла такім, каб адразу было зразумела, на мой погляд, сур'ёзнасць намераў 3 бакоў. Гэта цытата з протакола, і тут мы кажам, што калі палажэнні гэтага протакола ўступаюць у супярэчнасць з палажэннямі іншых дакументаў бакоў, то бок
статуту Координаційної ради, регламенту Об'єднаного пераходного кабінета ці офіса Світланы Ціхановскай, то пераважную сілу маюць палажэнні гэтага протакола. І мне падаецца, што гэта вельмі важна, што ўсе тры бакі фіксуюць гэта, і гэта значыць, што, напрыклад, Аб'яднаны пераходны кабінет, Координаційная рада зменяць статут, рэгламент Координаційнай рады і вырашыць што-небудзь змяніць у ўзаемадзеяннях, то мы ведаем, што ўсе тры бакі павінны пагадніцца з зменамі ўзаемадзеянні паміж бакамі. Ідзем далей. Гэта азначэнне таксама не буду чытаць, але лічу, што важна падкрэсліць, што гэта не проста копі-паст з статутаў, рэгламентаў гэтых трох суб'ектаў, трох структур. Гэта спроба працоўнай групы, і вялікі дзякую паўнаважнай працоўнай групе, звесці гэта ўсё ў адзіную экасістэму, каб зразумела было, у чым розніца, хто за што адказвае. Важна таксама, я лічу, што гэта першая спроба ў дэмакратычным руху зафіксаваць у афіцыйным дакуменце, што такое дэмакратычныя сілы Беларусі, ці толькі гэта палітыкі, ці гэта таксама НДА, і гэта таксама зафіксавана тут. Ну і далей хіба больш цікавае пытанне, як фармуюцца бакі. Ну, не вельмі зручна. Што мы тут стараліся адлюстраваць у гэтай схеме? Што координацыйная, ну, па-першае, Світлана Ціхановская, абраная прэзідэнтка 2020 год. Беларускі зрабілі свой выбар. Па-другое, координацыйная рада фармуецца на аснове дэмакратычных выбараў з выкарыстаннем прапарцыйнай выбарчай сістэмы, і выбар УКР праводзіцца не радзей, чым один раз у 2 гады. Да слова комментарий про синие пальцы, да, отрегулировали это. Далее, члены АПК призначаются на посаду и вызволяются национальной лидеркой с уликом рекомендаций Координаційной рады. То бок КР может пропоновать национальной лидерцы кандидатуры на посады представников АПК, альбо рекомендации об неотповедности представников АПК займанной посаде. И национальная лидерка прымае рашэнне о пропонованных КР кандидатурах и рекомендациях альбо об неотповедности. И там так само регламентовали мы термин 15 дзён. Далее, мне падаецца, не выносила на слайд, але ў протоколе таксама зафіксавана, што Світлана Ціхановская, то бок 3 бакі зафіксавалі. І мне падаецца гэта важным, бо гэта поставить кропку на спекуляциях, а калі і у каго скончваецца мандат, а ці скончваецца ён у Ціхановскай у 25-м годзе. І 3 бакі зафіксавалі, што Світлана Ціхановская перамагла на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года і выконвае ролю нацыянальнай лідаркі да правядзення сумленных і свабодных выбараў у Беларусі альбо да ўласнага рашэння спыніць сваю дзейнасць у якасці нацыянальнай лідаркі. Мне падаецца гэта важным. Дякую. Гэта падтрымка Світланы Ціхановскай, але мне прыемна. І таксама зафіксавана, што офіс Світланы Ціхановскай заснаваны нацыянальнай лідаркай і яго супрацоўнікі набіраюцца на падставе ўнутраных працэдур. То бок ніхто не ўплывае, тут унутраныя працэдуры. Далей. Сфармаваліся, стварыліся, і цікава было адрегулировать, як гэтыя 3 бакі будуць выпрацоўваць сумесную стратэгію і як будуць прымаць рашэнні па гэтай сумеснай стратэгіі, за кім фінальнае слова. І гэта найбольш дэталізаваны блок у протоколе, вы яго перачытаеце, і мне вельмі радасна, што ён дэталізаваны, што гэта працэдура апісана з дэдлайнамі, і гучыць яна так, не ведаю, наколькі гэта зручна чытаць, што любы з бакоў можа ініцыяваць, то бок гэта функцыянал усіх 3 бакоў, ініцыяваць распрацоўкі агульнай стратэгіі або стратэгіі дэмсіл па канкрэтных напрамках. Пры гэтым кожны з бакоў мусіць направіць іншым бакам прапанову. То бок нельга в одно лицо разработать стратегию.
Далее, кожны з бакоў на працягу 5 працоўных дзён накіроўвае адказ на прапанову, дэдлайны. Гэта супер, лічу. Чтобы ніхто не зацягваў гэта пытанне, гэта прымушае палітыкаў хутка двигацца, прымаць рашэнні і не стопарыць працу. Далее ствараецца упаўнаважаная працоўная група, і яна лічыцца створанай, калі як мінімум аднаго свайго прадстаўніка кожная з бакоў направіў туды. То бок зноў гэта мусіць быць вельмі хутка. У першым чытанні кожны з бакоў на працягу 15 дзён дае адказ і свае прапановы. Першае чытанне 15 дзён, не болей, даюць свае прапановы. Прапановы накіроўваюцца ў працоўную групу, якая іх прымае, нешта выпраўляе. І дальш другое чытанне, дзе кожны з бакоў на працягу 10 дзён сцвярджае праект. І хто ухваляе, хто ўзгадняе. Дакумент аб агульнай палітыцы ці стратэгіі дэмакратычных сіл лічыцца прынятым, калі ён зацверджаны без змен Каардынацыйнай радай, аб'яднаным пераходным кабінетам і падпісаны нацыянальнай лідаркай Святланай Ціханаўскай. Мне таксама падаецца, што гэта вельмі важна, хто і як будзе выпрацоўваць, хто ставіць фінальны подпіс. Далее, што датычыцца справаздачнасці, падсправаздачнасці, 3 бакі зафіксавалі ў такім пратаколе, што бакі штогод рыхтуюць публічныя гадавыя справаздачы аб сваёй дзейнасці. Усе 3 бакі. Пры гэтым штогод АПК прадстаўляе на пленарным паседжанні Каардынацыйнай рады інфармацыю, то бок справаздачу аб дзейнасці і стратэгічных прыярытэтах АПК. То бок гэты фармат слуханняў, пленарных засіданняў, ён захоўваецца, і АПК будзе дадаткова справаздачыцца Каардынацыйнай радзе. Ну і я скончваю уже. Ну і падаецца, што ўсё супер. Выглядае, што мы зафіксавалі такія агульныя правілы, як працаваць, але штосьці можа не спрацаваць. Можа быць канфлікт, і мы таксама прадугледзелі ў нашай працоўнай групе, хто ж будзе прымаць фінальнае рашэнне. І 3 бакі зафіксавалі, што пры немагчымасці дасягнуць згоды на працягу 30 дзён, 30 дзён усе змагаюцца на тое, каб дасягнуць згоды. Бакі перадаюць спрэчку на разгляд нацыянальнай лідарцы, яна ўжо шчаслівая, нацыянальнай лідарцы, якая выносіць канчатковае рашэнне, якое адпавядае нацыянальным інтарэсам і пацвярджаюць сваю гатоўнасць яго выканаць. Гэта пра рознагалоссі. Ну і каб вы разумелі, што стратэгічная мэта ўсіх бакоў таксама зафіксавана ў такім пратаколе. Асноўныя прынцыпы ўзаемадзеяння зафіксаваны і дадзены азначэнні, што гэты прынцыпы значаць для гэтых бакоў. І шмат чаго іншага і цікавага, функцыянал, кампетэнцыі, ключавыя з кожнага з бакоў таксама ёсць у гэтым пратаколе. Ну гэта вы ўжо будзеце самі самі чытаць. Я спадзяюся, што пасля канферэнцыі на сайце канферэнцыі «Новая Беларусь», спадзяюся, што на сайтах АПК, ОСЦ, КР будзе размешчаны такі пратакол, можа быць патлумачаны ў соцсетках палітыкамі, бо мне падаецца, што гэта важна, каб людзі маглі кантраляваць, а як вы ўзаемадзейнічаеце. Всё. Гэта была кароткая прэзентацыя, і зараз урачысты, не урачысты, але важны момант. І я хочу запрасіць нацыянальную лідарку Святлану Ціханаўскую, запрасіць на сцэну, каб поставить подпись. А таксама Павел Павлович Латушка приглашаю на сцену. А таксама Анжелика Мельникова запрашаю на сцену. А таксама Александр Добровольский. Конечно, вы разумеете, что уже Координаційная рада проголосовала об'єднаний переходний кабінет, а мені потрібна ручка, так? Об'єднаний переходний кабінет. А ви проходьте сюди, щоб файно стоять. Об'єднаний переходний кабінет так само ствердзіў. І офіс Святланы Ціханаўскай ствердзіў. І засталася подпіс Святланы Ціханаўскай, а так само прадстаўнікоў трох бакоў, якія узгаднілі, ура, гэта дасягненне, я лічу. Таму Святлана Ціханаўская, а затым кожны з прадстаўнікоў. І я таксама папрашу коротка даць каментар пра гэтую падзею, чаму 4 гады, чаму гэта важна, пракаментаваць.
Светлана Тихановская, первый подпись. Ура! Аплодисменты. Александр Добровольский, коли ласка. Сразу подпись, а потом слово. А теперь слово. Дякую. Калі мы пачалі думаць, а што рабіць пасля таго, як мы выйгралі выбары, але не здолелі абараніць нашу перамогу, мы зразумелі, што новая стратэгія не можа быць толькі стратэгіяй Тихановскай, офіса Тихановскай ці яшчэ нейкай адной арганізацыі. Мы зразумелі, што это сеткавая стратэгія, у якой прымаюць удзел сотні ці, можа, тысячы арганізацый. І ў гэтай стратэгіі вельмі важныя рэчы. Гэта прадстаўнічасць, прадстаўляць інтарэсы людзей. Гэта справаздачнасць тых арганізацый, якія гэтым займаюцца. І гэта каардынацыя. І вось каардынацыйная рада і аб'яднаны пераходны кабінет выконваюць кожныя свае функцыі, і вельмі важна, каб яны працавалі сумесна, супольна і па правілах. Беларусы умеюць і любяць працаваць па правілах, а для таго, каб было эфектыўна, патрэбны правілы. І яны, можа быць, недасканалыя, мы будзем іх мяняць, таму што мы будзем правяраць, як усё працуе, але я хачу сказаць дзякуй усім тым людзям, якія папрацавалі над гэтым дакументам, таму што гэта дазволіць нам працаваць больш арганізавана, больш эфектыўна, больш канструктыўна і канфлікты нашыя вырашаць аператыўна, а не накопліваць іх, скардзіцца адно адному, а разумець адно аднаго і паважаць. Ну, буду уже. Анжелика, запрашаю. Подпись ставить спикерка Координационной рады. Дзякуй вялікі. Па-першае, я хочу сказаць дзякуй усім тым мужным беларускам і беларусам, нашай нацыянальнай лідарцы Святлане Тихановскай, усім сваім калегам і каляжанкам за тое, што мы да гэтай пары трымаемся разам. Давайте адзін аднаму просто пааплодзіруем. Дзякуй вам усім, кожнаму. І бачыце, як я і казала яшчэ ў сваёй прамове, нас 4 гады хацелі раз'яднаць, а сёння такі удар пад дых. І мы сёння паказалі таксама і адно аднаму, і тым, хто на нас глядзіць унутры Беларусі, і ўсім нашым людзям, і прапагандзе, і нашым ворагам, што мы разам, і мы ідзем і трымаемся разам. Яшчэ хочу сказаць вялікі дзякуй віцэ-спікерцы, спадарыні Стасі Глінік за такую працу, якую яна зрабіла падчас распрацоўкі гэтага дакумента. Дзякуй вялікі і ўсім тым, хто працавалі над гэтым дакументам. Не буду ўсіх ўжо пералічваць, але гэта была вялікая праца. Таму дзякуй вялікі. Яшчэ хочу просто такую маленькую цытату. Гэта, па-мойму, сказаў Джон Кеннеді. Не пытайцеся, што можа для вас зрабіць краіна, запытайцеся, што вы можаце зрабіць для краіны. І чуючы вось гэтую адказнасць Координацыйнай рады, я хочу абвясціць афіцыяльна, што мы пачынаем кансультацыі па прызначэннях, па нашых рэкамендацыях аб прызначэнні новых людзей на пасады, аб якіх аб'явіла нацыянальная лідарка Святлана Тихановская. Прашу гэта ўключыць на парадак дня наступнага агульнага паседжання. Дзякуй. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, чалец Координацыйнай рады, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Я думаю, что Светлане Тихановской. Ну, одразу коментар. Да, нам заўсёды кажуць, што мы не аб'яднаныя, але я думаю, што гэта сімвалічны, але вельмі важны інстытуцыянальны крок па аб'яднанню 3 важных інстытутаў.
прэзідэнт-элект і офіс, які працуе для прэзідэнта-элект, гэта аб'яднанага пераходнага кабінета і каардынацыйнай рады. Вельмі важна, што мы падтрымліваем далей дзейнасць інстытутаў, бо інстытуты – гэта альтэрнатыва рэжыму. І Лукашенко будзе менавіта баяцца таго, што ёсць нашы інстытуты, і важна іх захоўваць. З гэтым мы ішлі на выбары ў Каардынацыйную раду, менавіта гэта мы будзем рэалізоўваць падчас нашага знаходжання ў Каардынацыйнай радзе і таксама ў аб'яднаным пераходным кабінеце і падтрымліваць адзін аднаго, знаходзіць згоду, выпрацоўваць рашэнні, якія прывядуць нас дадому. Я перакананы, што не толькі аб'ядналіся 3 інстытуты, аб'яднаная большасць беларусаў. І Лукашенко павінен ведаць, нас большасць, мы не апозіцыя. Абсалютная большасць беларусаў за тое, каб Беларусь была дэмакратычнай, еўрапейскай, незалежнай краінай. Рэспубліка Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве! Давайте зробім фотаздымак разом. Так. Как стать? Да? Извините, непрофессиональные модели. І дякую сподару Остапенку, Валерію Мацкевичу, Артему Брухану, в кабінеті, які працювали шмат. Згадати так само. Дякую вялікі, я запрашаю вас до залі і хочу сказаць дякую вялікі працоўнай групе. Так, вы можете уже праходзіць, вы поставили свои подпісы. Гэта так будзе ляжаць у сейфе. Дякую вялікі працоўнай групе. На жаль, не ўсе публічныя персоны, але гэта Владимир Остапенко, Валерий Мацкевич, Стася Глінік, хто публічны, Артем Брухан, Андрей Егоров, Александр Добровольский. Так, і баюсь назваць зараз, хто не публічны. Вялікі дзякуй, мы разумеем, што не мы першыя спрабавалі, з 2020 года спрабавалі і зрабілі. Так што ўсім вялікі дзякуй за працу. Дзякуй таксама. Арганізатары, падрыхтуйце мікрафон яшчэ адзін. То калі ў мяне забіраюць мікрафон, я ўжо не ведаю, як яго вярнуць сабе. Зараз завяршэнне першага дня нашай канферэнцыі «Новая Беларусь». Я запрашаю на сцэну Вадзіма Мажэйку. Ён прэзентуе платформу 2025. Калі ласка, Вадзім, і вы ўсё пра яе раскажаце. Что это такое? У вас микрофон есть, так? Добре. Калі ласка. Так, у меня есть микрофон. Вітаю, шановное гаспадарства. Я ведаю, што гэта быў доўгі і насычаны дзень, таму я постараюся максимально не затягивать и коротко распавесці, что такое платформа, дзеля чаго яна и кто ў ёй удзельнічае. Платформа 2025 – гэта рамка, у якой працуюць дэмакратычныя сілы, працуюць разам. І платформа – гэта інструмент для каардынацыі дзеянняў. Бо мы разумеем, што б мы не напісалі, важна, як мы дзейнічаем. Але каб эфектыўна дзейнічаць, важна ведаць, хто побач з вами, хто падзяляе ваши мэты і гатовы працаваць для іх рэалізацыі. І тыя, з кім у вас агульныя прынцыпы і прыярытэты. Бо платформа 2025 фіксуе прыярытэты дэмакратычных сілаў. Мэты платформы – гэта дэлегітымацыя рэжыма Лукашэнкі, непрызнанне беларускай і міжнароднай супольнасцю вынікаў імітацыі выбараў. Гэта адкрытасць Еўропы і ўсяго дэмакратычнага свету для беларусаў, каб не было ніякай жалезнай заслоны, каб была мабільнасць, каб была магчымасць беларусам насычацца Еўропай, а Еўропе бачыць беларусаў, адрозных ад рэжыму. Мэта платформы – гэта аб'яднанне для супольнай дзейнасці, а не змаганне адзін супраць аднаго. Задача нумар 1 у платформе 2025 – гэта аб'яднаць усе намаганні па вызваленню палітвязняў і сапраўды намаганні ўсе і ўсе магчымыя інструменты. Мы бачым тут і санкцыйны, і дыпламатычны ціск на рэжым, і разам з тым працу па гуманітарным спісе і гуманітарныя перамовы.
усе інструменты для гэтай задачы. Таксама іншыя задачы платформы я пералічыў, але поўную версію прост зараз яна з'явіцца на сайце, на старонке канферэнцыі і будзе дасяжная. Задачы абараняць і прасоўваць інтарэсы беларусаў, адвакатаваць іх, дзе б гэтыя беларусы не знаходзіліся у любой кропкі свету. Гэта пытанні, якія цікавяць, як мы бачым, у першую чаргу беларусаў унутры Беларусі, выдача візаў, пасажырскія памежныя пераходы, доступ да еўрапейскай адукацыі, пра што сёння ўжо шмат казалі, рашэнне пытанняў легалізацыі, і усе мы ведаем, якія яны розныя ёсць. Задача платформы – гэта напаўняць сэнсам еўрапейскую перспектыву. Зноў-такі, шмат сёння пра яе казалі, спадар Анатолій узгадываў, падпісаныя пагадненне з Еўрапарламентам сапраўды беспрэцэдэнтнае, але вельмі важна, каб кожны беларус і кожная беларуска ведалі, што менавіта для іх гэтае значыць, якой ёсць Еўропа. І вельмі важна умацоўваць сувязі паміж рознымі беларусамі, з рознымі поглядамі, якія знаходзяцца ўнутры краіны і па-за яе межамі, умацоўваць патэнцыял беларускіх арганізацыяў і дзейнічаць разам і побач. Гэтая платформа, мы зараз даведаемся, хто у ёй удзельнічае, але разам з тым, па сваёй сутнасці, гэта адкрытая платформа. Кожная беларуская дэмакратычная арганізацыя, ініцыятыва можа далучыцца да платформы, калі падзяляе яе палажэнне. І сапраўды, любое, што б мы зараз не прынялі, яго рэалізацыя будзе залежыць абсалютна ад волі падпісантаў, ад таго, наколькі тыя, хто зараз выйдуць на гэтую сцэну, гатовыя дзейнічаць разам, супольна і супольна рэалізоўваць задачы і дасягаць мэтаў. Таму я дадам, што з-за прычынаў бяспекі не ўсе падпісанты платформы сёння змогуць быць зараз тут публічна на гэтай сцэне, але зараз наши... Агучым тых, хто можа быць. Так, дапаможа нам і пакліча на сцэну ўсіх тых, хто зможа. Пералічаю. Фракцыя Координацыйнай рады, каманда Латушкі і Рух за свабоду. Артём Брухан. Калі ласка. Фракция Координационной рады «Воля» Максим Денисевич. Сумленные люди Алена Живоглот. Объединенный переходный кабинет Павел Латушка. Фракция Координационной рады «Хопить бояться» Татьяна Мартынова. Фракция Координационной рады «Европейский выбор» Валерий Мацкевич. Координационная рада Анжелика Мельникова. Рух за свободу Олесь Михалевич. Байсол Андрей Стрижак. Народные амбассады Беларуси Алиса Сыракваш. Фонд медицинской солидарности Беларуси Лидия Тарасенко. Фракция Координационной рады «Наша справа» Роза Турарбекова. Объединенная громадянская партия Владимир Шанцов. Ну и хибоголовный подписант, не? Офис Светланы Тихановской, представляя Светлана Тихановская. Ласка. Есть чим Есть, добре. А у всех, кто присутствует на сцене, они уже подписали платформу. Где подписываю? На любом из них сверху. Пожалуйста, тут есть место. Переписала твою квартиру на себя. Урочистий момент. Так. Дякую велике вам за все. Вы можете так занять уже месяц в зале. Уже опошний раз, я вам это гарантую. Так. Живе! Yeah. Дякую.
Що так вже було? Спадар Мажейка, дякую вам так само. Дякую вам. І яшчэ не ўсё, я ж яшчэ павінен выйсці на сцэну. І падзякаваць усім, хто дачакаўся канцоўкі. Малайцы! Малайцы! Завтра о 9:00 регистрация, о 10:00 пачынаем наши панелі. Так? Прыходзьце, калі ласка, я звяртаюся да гледачоў, рыхтуйце пытанні, глядзіце, прамы этэр таксама. Завтра о 10:00 пачынаем другі дзень канферэнцыі «Новая Беларусь». Хіба гэта ўсё? Все стаміліся? Разумею вас, разумею. Сыходзім, але толькі сёння. Дзякуй, да пабачэння.